Ян Баршчэўскі. Шляхціц-завальня або Беларусь у фантастычных апавяданнях. Некалькі слоў ад аўтара. Сярод беларускага люду захоўваюцца яшчэ і цяпер асобныя паданні даўніх часоў, якія, пераходзячы з вусна ў вусны, зрабіліся такія ж цьмяныя, як і міфалогія старажытных народаў. Жыхары гэтага краю, а менавіта полацкага, невельскага і себежскага паветаў, спрадвеку зазнаючы пакуты, зусім змяніліся характарам. На іх тварах заўсёды адбіты нейкі смутак і змрочная задумлівасць. У іх фантазіях увесь час снуюць незычлівыя духі, якія, аднак, служаць злым панам, чараўнікам і ўсім іхнім непрыяцелям. Я нарадзіўся там і вырас. Іхнія скаргі і журботныя апавяданні, як гоман дзікіх лясоў, навявалі на мяне заўсёды змрочныя думкі, і з дзяцінства былі маёй адзінаю марай. Асобныя з гэтых родных успамінаў я прыгадаў у баладах. Гэта быў мой самотны напеў. Балады былі пачаткам таго, пра што я меў намер сказаць падрабязней. Гэта ў чалавечай натуры. Ад песні пераходзім да апавядання пра тое, што нас найбольш займае. Павінны выйсці адзін за адным 6 томікаў гэтых аповесцяў, якія малююць пераважна мясціны паўночнай Беларусі, бо гэты куток зямлі заўсёды выклікае ў мяне наймілейшы ўспамін. Я не пераймаю формаў, якія ўжывалі пісьменнікі англійскія, нямецкія або французскія. Лічу, што чужаземны строй не будзе пасаваць жыхарам Беларусі, бо не ўласціва ім балбатлівасць іншых народаў. Узяў я форму з самой прыроды. Сірата штодзённа наракае на сваю нядолю, апавядае пра розныя пакуты, якія ён мусіў зазнаць на гэтым свеце, і ўсе яго скаргі на працягу ўсяго жыцця зліваюцца ў адну аповесць, хоць ён і не думаў сёння пра тое, што будзе апавядаць заўтра. Петербург, 1844, 8 верасня. Ян Баршчэўскі. Нарыс паўночнай Беларусі. Той, хто падарожнічае з поўначы ў бок Беларусі, бачыць перад сабою велізарныя вёскі накшталт мястэчак, белыя мураваныя цэрквы і камяніцы двароў, шырокія засеяныя палі, сям-там невялічкія хваёвыя бары або бярозавыя гаі, чуе не раз працяглы і гучны спеў селяніна, які далёка, наколькі сягае вока, разносіцца па палях або пералятае горы і даліны з мелодыі пастухоўскага ражка. У нядзелю, калі сонца набліжаецца да захаду, сустракае ён вясковых дзяўчат у святочных паркалёвых, а часам і ў ядвабных сарафанах у атачэнні юнакоў-залётнікаў. Водзяць яны карагоды, спяваючы народныя песні, а старыя, седзячы на прызбах, разважаюць пра мінулыя і сённяшнія часы. Аднак, калі ён набліжаецца да межаў Себежа і Невеля, то бачыць перад сабою разлеглыя цёмныя бары, якія быццам хмары навісаюць на даляглядзе, паміж лясоў саламяныя стрэхі бедных жыхароў. Дзе-нідзе ягоны позірк сустракае вытырклы паміж хвоямі жалезны крыж, пакрытыя мохам каплічкі, перад дзвярыма якой на 2 хваёвых слупах вісяць або 2, або 3 званы. Навокал раскіданы магільныя крыжы і камяні.
Рэдка натрапіш там на прыстойна збудаваны панскі дом. Няшмат і касцёлаў, такіх, дзе можна было б бачыць густ архітэктара або выдаткі багатага фундатара. І гэты выгляд зямлі, змрочны і дзікі, пачынаючыся ад рэчкі Ловаць, сягае да берагоў Двіны, дзе канчаюцца Палата і Дрыса. На ўсім гэтым абшары вузкія камяністыя дарогі, пераразаючы гарыстыя мясціны і мінаючы дзікія берагі азёраў, хаваюцца ў барах. У бедных вёсках у святочныя і будзённыя дні заўсёды пануе некая панурая цішыня. Рэдка адгукнецца песня жняца або ратая, і па гэтым спеве можна лёгка зразумець яго заклапочаныя думкі, бо няўрод часта ашуквае тут надзеі працавітага земляроба. У гэтых краях прайшлі дзіцячыя мае гады. Тут я, пасля таго, як разлучыўся з маладымі сваімі таварышамі па Полацкай акадэміі, не могучы мець пры сабе іншых кніг, апрача некалькіх лацінскіх і грэцкіх класікаў, блукаў у прыемных марах дзе-небудзь у цёмным бары або па бязлюдным беразе возера. Любіў чытаць у кнізе прыроды, калі вечаровай парою адкрыецца старонка, на якой мільёнамі зіходкіх угары зорак напісана Божая ўсемагутнасць. На зямлі, пакрытай безліччу раслін і жывёл, я чытаў пра міласэрнасць і волю творцы. Гэтая кніга прыроды вучыла мяне сапраўднай паэзіі, сапраўдным пачуццям, лепей, чым сённяшнія гаваркія крытыкі, якія чужыя пачуцці і розныя здольнасці, дадзеныя чалавеку ад Бога, хочуць быццам фрак перашыць на сваю фігуру. Апавяданні старых пра розныя здарэнні ў іх народных аповесцях, якія перайшлі з вусна ў вусны са старадаўніх часоў, былі для мяне гісторыяй гэтыя зямлі, характару і пачуццяў беларусаў. Пасля таго, як лёс закінуў мяне ў далёкія мясціны, як жа часта самотныя думкі мае з берагоў Нявы вяртаюцца ў гэты край, дзе прайшлі лепшыя гады майго жыцця, дзе столькі мілых успамінаў малюе мне памяць. Успамінаю недалёкія ад Невеля ваколіцы Рабшчызны, дзе прырода ўзняла высокія горы, быццам паверхі велізарных гмахаў, якія стагоддзі пакрылі ценем лясоў, а іншыя зяюць залатым пяском на пагодлівым сонцы. Якія там разнастайныя краявіды, якія цудоўныя малюнкі! Калі хто, вандруючы па гэтым краі, узышоў на вяршыню Пачаноўскае гары і глядзеў на дзікія ваколіцы, што ляжаць навокал, дык бачыў, як азёры тут і там, нібы люстэркі, адбіваюць дзённы прамень, а над іх берагамі дрэмлюць густыя лясы, як дзе-нідзе па схілах чарнеюць бедныя сялянскія хаціны. Але не ўбачыш тут нідзе ні гарадскіх муроў, ні вежаў старога замка. Там чалавек забывае пра свет. Не гучаць там спрэчкі французскае палаты ў справе Егіпта і Турцыі, не чуваць там пра англійскі парламент, пра вайну з кітайцамі, не гамоняць там ні пра чыгункі, ні пра дзівосную вынаходку Дагера. І толькі голас пастушка, стрэл паляўнічага ў лесе або вецер, што гойсае ў вершалінах пушчы, парушаюць на хвіліну цішыню ваколіцы. Бліжэй да Полацка возера Нешчарда на некалькі міль залівае абшар, падмывае хвалямі ўзбярэжныя пясчаныя горы, на поўдзень шырокія паплавы, усеяныя купамі лазняку, сям там рэчкі, бегучы здалёк сярод чароту, хаваюцца ў разліве азёрныя вады. Там вясна, рай. Самыя розныя птушкі, здаецца, збіраюцца з усіх канцоў свету. Тысячы розных меладычных, дзікіх і чуллівых галасоў
адгукаюцца над вадою па лугах і лясах. Енк зязюлі, пошчак салаўёў, голас бугая ў чароце, рэзкія крыкі качак. Гэтая дзівосная суладнасць і гэты канцэрт прыроды пераносілі мае ўяўленні ў нейкі чарадзейны край. І цяпер гэтыя мясціны, дзе ў маленстве я бачыў столькі цудаў прыроды, гэтыя гаі, гэтыя зялёныя берагі Нешчарды малююцца ў маёй памяці, нібы сад, бачаны ў сне. Прыгадваю народныя апавяданні пра гісторыю гэтага краю, пра горы, дрэвы, Нешчарду, якія ходзяць сярод люду. І хоць у ягоных апавяданнях цяжка знайсці поўную праўду, аднак можна бачыць нейкі след мінуўшчыны гэтага краю, бо яшчэ дагэтуль у некаторых мясцінах можна назіраць валы, узнятыя чалавечаю рукою. Гэта бясспрэчна сляды ваенных дзеянняў, пра якія не ўспамінаў аніводзін гісторык. Часам погляд сустракае курганы, пакрытыя лесам. Можа, у ценю шумлівых хвояў спачывае там які-небудзь ваяўнік, імя якога даўно забытае. Я не раз чуў аповеды простага люду пра даўнія войны, але да іх столькі дамешана казак і цудаў, што ледзьве застаўся слабы след мінуўшчыны без імёнаў дзейных асоб. Распавяду адно народнае паданне гэтае ваколіцы. На паўднёвым баку возера Нешчарда ёсць гара, да якой з 3 бакоў падступае вада. На той гары маленькі драўляны касцёлак і некалькі хвояў. Там часта знаходзяць у пяску сцёртыя стагоддзямі срэбныя манеты, шкляныя прадметы, якія выкарыстоўваліся як упрыгожанні, і ржавыя рэшткі разнастайныя старасвецкай зброі. Кажуць, на той паўвыспе быў некалі горад. Аднак чый горад, хто ў ім уладарыў, невядома. Тамтэйшы люд, які жыве ў аддаленых лясістых ваколіцах, доўга не ведаў нападаў розных плямёнаў, што блукалі ў тым краі дзеля рабунку. Праз пэўны час страшны волат, якога звалі княжа, прываблены да берагоў Нешчарды надзеяй на багаты рабунак, аблажыў з велізарнай хеўраю разбойнікаў гэты горад, адужаў слабую абарону, абрабаваў дамы, пазабіваў жыхароў, у касцёлах паабдзіраў абразы і забраў ахвяравальны посуд. Нават касцёл зруйнаваў, а званы ўтапіў у возеры і з натоўпам сяброў атабарыўся ў спустошаным горадзе. Аднак Бог дзівосным чынам абвясціў сваю кару блюзнерцам. Званы, затопленыя на дне возера, штодзень на захадзе і ўсходзе сонца абуджалі глухое маўчанне на дзікіх берагах Нешчарды так, што птушкі, напалоханыя енкам гэтага звону, уцякалі паветранымі шляхамі, а сарны і ласі, дрыжучы ад страху, пахаваліся ў далёкіх барах. А поўначы лятала чума, падобная да чорнага шара, і дзе яна дакранулася да сцяны, з гэтага дому ўжо ніхто не выходзіў жывы, і такім чынам вымерла ўся дружына княжа. Сам ён, перапалоханы, пакінуўшы ўсе багацці, закапаныя ў гары, уцёк з некалькімі сябрукамі, але недалёка за возерам яго напаткала смерць. Народ і зараз паказвае грамадны курган, які называецца магілай княжа. Шмат і іншых паданняў кружыць у тым краі сярод простага люду. У многіх з іх згадваюцца гістарычныя выпадкі, іншыя ж болей плён фантазіі ды меланхалічнага духу, што вызначае жыхара гэтых дзікіх і лясістых ваколіц. Ад прыроды ён здольны да жвавыя думкі, уяўленне яго стварае дзіўныя малюнкі. Асобныя з тамтэйшых народных паданняў я перадаў у баладах, змешчаных у 3 томіках альманаха «Незабудка», а менавіта
Дзявочая крыніца, якая знаходзіцца на поўнач ад горада Полацка, схаваная ў ценю адвечных лясоў. Дзве бярозы, якія і цяпер люд паказвае непадалёку ад берагоў возера Шэвіна. Курганы, русалка, узятая з песні чараўніцы, якая, сумуючы па сваім каханым, спявае: «Гусанькі, лябёданькі, скіньце мне папёрачку, я з вамі полечу». Бываюць тут часамі ў нядзелю кірмашы. Люд збіраецца з навакольных вёсак у касцёл. Там, на могілках, можна бачыць сцэны, якія наводзяць на душу смутак. Вось удава з малымі дзецьмі ля драўлянага крыжа, які стаіць над магілою яе мужа, а там сірата над магілою бацькоў, выказваюць сваю журбу голасам, які раздзірае сэрца. Калі хто наблізіцца да іх і падслухае іхнія словы, яны зайздросцяць мёртвым, і гэтыя слёзныя скаргі, здаецца, працялі б і каменныя грудзі. Пасля набажэнства ўсе збіраюцца ў адным месцы, дзе-небудзь паблізу карчмы. Тут з'яўляецца некалькі жыткоў са стужкамі, іголкамі і рознымі блішчастымі аздобамі для строяў. Падае голас адмысловая беларуская дуда. Распачынаецца музыка пад адкрытым небам. Малады хлопец і сівы дзед, падхмеленыя гарэлкаю, скачуць да поту, іх радасць часта пераходзіць межы прыстойнасці. А журботныя плачкі, якія нядаўна заліваліся слязьмі над магілою мужа і бацькі, скачуць пад мелодыю дуды. «Слава тобі, Христе, цару, што мой муж на цментару, і бяды позбылася, і гарэлкі напілася». Або таксама: «Калі ж тая серада прайшла, як не еўшы на прыгон пашла, весь дзень жала, не лянілася, злому войту пакланілася. А цяпер жа ні о чом тужыць, і войт п'яный у карчме ляжыць». У большасці песень гэтага народа, як у словах, так і ў мелодыі, ёсць нешта меланхалічнае, і нават вясельныя песні, дзе маладым зычаць шчаслівага супольнага жыцця, маюць у сабе нейкае пачуццё смутку, як быццам яны не давяраюць будучаму лёсу на гэтай юдолі плачу. Але вясельныя абрады адметныя рыцарскім запалам. Малады, перш чым стаць ля парога бацькоў нарачоныя, прывучае свайго каня не баяцца агню і кідацца ў полымя, а пасля такой падрыхтоўкі, сабраўшыся ехаць да свае нарачоныя, ён і яго дружына надзяваюць чырвоныя шапкі, звешваюць на грудзі чырвоныя хусткі, ды імчацца праз горы дадому, дзе іх чакаюць нявеста і госці. Перад варотамі яны спыняюцца. Салома шугае полымям, ён і дружына пераскокваюць яе наўскач на ўдалых конях, але і тут яшчэ запаленыя пучкі салому, якія кідаюць коням у вочы, не дазваляюць заехаць у адчыненыя вароты. Яны адольваюць усе перашкоды. Малады са схіленай галавою уваходзіць у хату, сядае пры стале, чуецца песня «Баслоў Бог вяселле іграць», і тут пачынаецца дабраславенне маладых і вясельны баль. Але ў часе таго балю здараюцца розныя незвычайныя выпадкі. Беларусь, як і іншыя народы, памятае яшчэ асобных сваіх міфалагічных багоў. Русалкі, калі жыта красуе ў полі, з распушчанымі доўгімі валасамі, гушкаюцца на бярозах і спяваюць песні. Іхні смех адгукаецца ў глыбіні лясоў і трывогай працінае тых, хто збірае грыбы або ягады. Лясны бог, пан дзікіх пустэчаў. Каб чалавечны зрок не мог яго ўгледзець, ён у размаітых постацях хаваецца ў сваіх уладаннях. Мінаючы лугі, так змяншаецца, што яго нельга ўбачыць у густой траве. Ідучы праз бары, раўняецца з самымі высокімі хваінамі.
Ён апякун звяроў і лясных птушак. Кажуць, што бачылі велізарныя чароды вавёрак, якіх лясны бажок перапраўляў з аднаго бору ў другі. Ён рабіў гэта, каб выратаваць іх ад агню, бо прадбачыў, у якім баку выбухне пажар. Урачыстасць купалы вядома амаль усім славянскім народам. На Беларусі 23 чэрвеня, пасля захаду сонца, адбываецца купальня або свята купалы. Уначы шукаюць скарбаў. Самы шчаслівы той, каму пашанцуе сарваць кветку папараці. Яго зрок прыкмячае закапаныя ў глыбіні зямлі скарбы, і ён можа столькі мець золата, колькі сам захоча. Кабеты разам з юнакамі і дзяўчатамі каля вогнішчаў са смаловага палення чакаюць усходу сонца, спяваючы песні. Іван да Мар'я, на гарэ купальня, где Иван купаўся, берег колыхаўся, где Мария купалась, трава расстилалась. Ды і іншыя падобныя песні гучаць у полі, аж пакуль сонца не зайграе на небе. Ноч купалы ў тым баку Беларусі поўная незвычайных здарэнняў. На думку люду, уся прырода ў гэтую ноч весяліцца. Рыбакі бачаць паверхню возера, пакрытую часам белым, нібы месяцовым бляскам, і хоць неба яснае і паветра спакойнае, бліскучыя хвалі, удараючы ў берагі, разбіваюцца на кроплі, якія нібы зоркі свецяцца ў паветры. І гэтае цудоўнае відовішча на зарослых чаротам берагах абуджае дзікіх качак ды іншых вадзяных птушак, якія, прывабленыя дзівосным свячэннем вады, уздымаюцца тут і там над ясным возерам. Дрэвы ў лесе таксама могуць пераходзіць з аднаго месца на другое. Шумам сваіх галін яны размаўляюць паміж сабою, апавядаюць, што нехта, блукаючы гэтай ноччу ў лесе, знайшоў кветку папараці і бачыў не толькі скарбы, схаваныя ў зямлі, але незвычайныя дзівы ў прыродзе. Разумеў гаворку кожнага стварэння, чуў, як дубы сыходзяцца з розных мясцін і, зрабіўшы кола, гамоняць шолахам галін, прыгадваючы, быццам старыя ваяры, свае гераічныя ўчынкі і даўнія заслугі. Ліпы і бярозы, збіраючыся там, хваліліся сваёй прыгажосцю. Сярод іх былі некаторыя нібыта госці з суседніх садоў, класічна падстрыжаныя і выпрастаныя. Тыя гаманілі пра залётнасць дваровых дзяўчат і свавольства панічоў, сведкамі якога яны не раз былі. А гэтыя крыўдныя размовы з пагардаю слухалі задуменныя хвоі і яліны. Ён бачыў вербы, якія, стоячы над рэчкай і ўзіраючыся ў вадзяное люстэрка, пыталіся адна ў аднае, што якой да твару. І гэтыя цуды дзеюцца ажно да ўсходу сонца. Усход сонца пасля гэтыя бяссонныя, урачыстыя ночы таксама бывае крыху асаблівы. Натоўп люду, што весяліцца ў полі, канчае песні ды танцы і моўчкі скіроўвае вочы да неба, нібы паглядае на сцэну, дзе ўверсе, на палаючай прасторы даля гляду, павінна з'явіцца штосьці незвычайнае. Узыходзіць сонца, уздымаецца над гарамі ды лясамі, і на вачах усяго люду рассыпаецца ў небе на дробныя зіхатлівыя зорачкі, зноў збягаецца ў адзін агністы шар. Яго акружае безліч вясёлкавых колаў, і ён мігціць, круцячыся вакол свае восі. Гэтая праява паўтараецца некалькі разоў, і такім чынам сонца грае штогод 24 чэрвеня. Апрача згаданых цудаў, ёсць яшчэ, як мяркуюць жыхары таго краю, чароўныя зёлкі. Разрыў трава можа дзівосна ўздзейнічаць на жалеза, разрывае нібыта замкі і крушыць кайданы вязняў.
Калі каса натыкнецца на яе на лузе ў часе сенакосу, дык расколецца на некалькі частак. Пералёт трава або лятучая зёлка. Расказваюць пра яе, што яна мае здольнасць пераносіцца з месца на месца. Яе вясёлкавых колераў кветка надзвычай жывая і прыгожая, а ў сваім палёце ноччу блішчыць быццам зорачка. Шчаслівы, хто яе сарве, бо не зазнае ён перашкоду ў сваім жыцці. Усе яго жаданні неадкладна здзейсняцца, і гэтая зёлка – зёлка шчасця. Людзі, марачы пра шчасце на гэтай зямлі, малююць яго ў розных вобразах. Грэкі і рымляне верылі ў сляпую фартуну, што, круцячы вечнае кола, уздымае людзей пад аблокі і зноў апускае ў бяздонне. Беларускі народ уявіў сабе некае лятучае зёлка, гонячыся за якім ні адзін збіўся з дарогі і не вярнуўся да свае роднае хаты. І я, шукаючы яе далёка, пакінуў родную старонку, дзе прайшлі самыя прыемныя дні майго жыцця. І цяпер, у паўночнай сталіцы, паглядаючы на тэатр вялікага свету, чытаю кнігу, што часам смешыць, часам прымушае ліць слёзы, і гэта кніга чалавечых сэрцаў і характараў. Край мой, дзе горы паўсталі ўзнёсла, край сініх вод, чаратамі зарослых, пушчаў, дзе ў голлі хаваецца сонца, колькі прыгадак ты будзеш штодзённа у промнях вясновых, у барвах зялёных, ты мне з'яўляешся казкай бясконцай. Згадваю сумную песню ратая, ці пастуха, што па-простаму грае, часам, калі ў лясах ля азёраў з кобзаю рэха гамоніць паўторам, ці калі люд пасля дзённае працы гучна спяшае ля хаты сабрацца, чуючы мяккі палон прахалоды, слухаць ад старца сівога прыгоды прашчураў слынных, асілкаў, герояў. Слава і дзіва, паданне старое, што аж ад продкаў па бацькавым краі з вёскі да вёскі вандруе, блукае. Шляхціц Завальня. Дзядзька мой, пан Завальня, досыць заможны шляхціц на загродзе, жыў у паўночным і дзікім баку Беларусі. Яго сядзіба стаяла ў чароўнай мясціне. На поўнач, паблізу жылля, Нешчарда, велізарнае возера накшталт марской затокі. Калі ўсходзіцца вецер, ад возера плыве роўны шум, і відаць праз вакно, як пакрытыя пенаю хвалі падымаюць угору і зноў кідаюць уніз рыбацкія лодкі. На поўдзень нізіны зелянеюць кустамі лазы, дзе-нідзе ўзгоркі, парослыя бярозамі і ліпамі. На захад разлогія лугавіны, і рэчка бяжыць з усходу, пераразаючы гэтыя ваколіцы, уліваецца ў Нешчарду. Вясна там надзвычай прыгожая, калі па лугах разліецца вада, і ў паветры над возерам і ў лясах зазвіняць галасы птушак, што вяртаюцца з выраю. Пан Завальня любіў прыроду. Найбольшай прыемнасцю для яго было садзіць дрэвы, і таму, хоць дом яго стаяў на гары, за паўвярсты нельга яго ўбачыць, бо быў з усіх бакоў прыкрыты лесам. Толькі рыбакам, што плавалі па возеры, адкрывалася ўся пабудова. Ён таксама меў прыроджаную душу паэта і хоць сам не пісаў ні прозай, ні вершам, але кожнае апавяданне пра разбойнікаў, герояў, пра чары і цуды надзвычай яго займала. І кожную ноч ён засынаў
не іначай, як слухаючы чарадзейныя гісторыі. Таму ўжо было звычайным, што пакуль ён не засне, хто-небудзь з шчэлядзі мусіў апавядаць яму якую народную аповесць, і ён слухаў цярпліва, хоць бы адна і тая ж гісторыя паўтаралася некалькі дзясяткаў разоў. Калі хто прыязджаў да яго, маючы якую патрэбу, які-небудзь падарожны ці квестар, ён найласкавей яго прымаў, частаваў, пакідаў начаваць і выконваў усе жаданні, узнагароджваў, абы толькі той распавёў яму якую казку, асабліва ўвосень, калі ночы доўгія. Той госць быў для яго наймілейшы, які меў у запасе найбольш гісторый, розных здарэнняў і показак. Калі я прыехаў да яго, ён быў вельмі мне рады, распытваў пра шаноўных людзей, у якіх я праслужыў столькі гадоў, апавядаў пра сваю гаспадарку, пра бярозы, ліпы і клёны, якія шырока распасцёрлі свае галіны над дахам. Некаторых суседзяў хваліў, іншых жаганіў, што яны займаліся толькі сабакамі, конскім гандлем і паляваннем. Нарэшце, пасля доўгай размовы пра сёе ды тое, кажа мне: «Ты чалавек вучоны, хадзіў у езуіцкую школу, чытаў многа кніжак, гутарыў з вучонымі людзьмі, павінен ведаць шмат разнастайных гісторый. Сёння ўвечары раскажы мне што-небудзь цікавае». Дык я пачаў прыгадваць, чым бы пахваліцца. Я нічога не чытаў апрача гісторыкаў і класікаў. Гісторыя народаў – незаймальная рэч для таго, каго не цікавіць тэатр свету і асобы, што граюць розныя сцэны. Для майго дзядзькі адзінай гісторыяй была Біблія. Са свецкіх жа паданняў ён дзесьці вычытаў, што Аляксандр Македонскі, прагнучы даведацца пра вышыню неба і глыбіню мора, лятаў на грыфах і апускаўся на дно акіяна. І такая чалавечая смеласць дзядзьку здзіўляла і займала. Трэба было і мне распавесці што-небудзь падобнае, таму вырашыў пачаць з Адысеі Гамера, бо ў гэтай паэме поўна чараў і дзіваў, як і ў нашых асобных народных аповесцях. Блізу 10-й гадзіны вечара, калі вясковыя жыхары канчаюць сваю працу, мой дзядзька пасля малітвы ідзе спачываць. Ужо сабралася ўся чэлядзь паслухаць новыя аповесці, а ён сказаў так: «Ну, Янка, раскажы ж нам што цікавага, я буду пільна слухаць, бо сёння адчуваю, што не хутка засну». Тады я, каб мае аповесці былі лепш зразумелыя для слухачоў, апавёў коратка пра самых галоўных грэцкіх багоў, багінь і герояў, пасля пра залаты яблык, пра суд Парыса, пра аблогу Троі. Усе слухалі з цікавасцю і здзіўленнем. Я чуў, як некаторыя шчэлядзі гаварылі: «Гэтай басні прыпомніць няможна, дужа цяжкая. А ці было калі ў сапраўднасці тое, што ты расказваеш?» Пасля доўгага маўчання перапыніў дзядзька. Так некалі верылі паганцы, бо гэта было да нараджэння Хрыстовага. Вядома з гісторыі пра гэты народ, вядома таксама і пра яго рэлігію. І гэтаму вас вучаць езуіты ў школах? Навошта ж гэта прыдасца? «Хто вучыцца, — адказаў я, — той павінен пра ўсё ведаць. Ну, то кажы далей». І далей я апавядаў без перапынку. Ужо было пасля паўночы. Чэлядзь, разыходзячыся, паціху паўтарала паміж сабой: «Нам гэтай басні не вывучыцца. Усё што-то не па-нашаму. Тут нічаго не прыпомніш». Праз пэўны час я пачуў моцны храп майго дзядзькі і, усцешаны з гэтыя прычыны, перажагнаўся і заснуў. На другі дзень ён, як вясковы гаспадар, устаў вельмі рана, агледзеў увесь свой маленькі маёнтачак, вярнуўся ў дом і, набліжаючыся да мяне, калі я яшчэ драмаў, загукаў: «О, як бачу, вашэць любіць спаць па-панску. Уставай, у простых людзей гэта грэх, і цябе назавуць гультаём. Але твая ўчарашняя гісторыя
вельмі вучоная, хоць забі, не памятаю аніводнага імя тых паганскіх багоў. Ды і гэта не апошні раз. Пагасцюеш у мяне да вясны, і за доўгія зімовыя ночы шмат мне раскажаш пра сёе і пра тое. У час майго гасцявання ў дзядзькавым доме мусіў я амаль 5 тыдняў кожную ноч усыпляць яго пераказам славутых паэм грэцкіх або лацінскіх класікаў. Аднак найбольш яму падабалася з Адысеі мудрасць Уліса на берагах Цырцэі і на востраве Цыклопаў. Паўтараў мне не раз. А можа, некалі даўно і бывалі такія агромністыя веліканы. Толькі дзіўна, што з адным вокам на лбе. Але ж і хітрун гэты Уліс. Напаіў, выкалаў вока і выехаў на баране. Не мог таксама ён забыць 6-е песні з Віргілія, дзе Эней увайшоў у пекла. Паўтараў некалькі разоў такія словы. Хоць ён быў і паганін, ды якое шляхетнае пачуццё і прывязанасць да бацькі ісці ў такое небяспечнае месца. Але якая ў іх дзіўная вера! У нас душачкі збавёныя ідуць у неба, а яны сабе прыдумалі нябеснае валадарства так глыбока пад зямлёй. Дзіўная рэч. Аднаго разу, размаўляючы са мною, запытаўся ён, ці даўно я быў у Полацку. Амаль год не меў нагоды быць у гэтым горадзе. Калі надарыцца там быць, добра было б даведацца ад ксяндзоў-езуітаў, як вучацца мае Стась і Юзік. О, някепска быць чалавекам вучоным. От як вашэць апавядаеш з розных кніжак, таго невук і ў сне не ўбачыць. Добра ўсё ведаць. Я, быўшы ў Полацку, і мая нябожчыца жонка, вечная ёй памяць, прасілі ксяндза прэфекта, каб не шкадавалі розгаў. Розгаю дух святы дзетак біць радзіць. Розга аніяк здароўю не вадзіць. О, гэта цудоўныя вершы. Розга вучыць розуму і веры. Сёй той з нашых панічоў, якіх песцяць у бацькоў, толькі і бавіцца з коньмі і сабакамі, а прыйдзе які ў касцёл, дык нават не перажагнаецца. Якая ўцеха бацькам, толькі кара Божая. Ужо былі першыя дні лістапада. Самотны, седзячы ля вакна, я слухаў завыванне асенніх вятроў і пошум бяроз ды клёнаў, якія густа ўздымаліся над дахам. Віхор круціў па двары жоўтае лісце і ўзнімаў яго ўгору. Усюды глуха, толькі зрэдку забрэша сабака, калі ідзе мінак або пакажацца з лесу звер. Думкі мае былі занятыя нейкімі тужлівымі марамі. Тут уваходзіць кабета, што за гаспадыню ў майго дзядзькі. Гэта сястра яго жонкі-нябожчыцы, ужо ў сталых гадах. Убачыўшы, што я задумаўся, сказала: «Нудзішся ты ў нас, пані Янка. Ты малады чалавек, а адпаведнае кампаніі не маеш. А можа, ўжо і гэтыя начныя апавяданні апрыкралі. Крышку патрывай. Як толькі замерзне нешчарда, паўз гэты фальварак праз возера будзе вялікая дарога. О, тады пан Завальня запросіць да сябе шмат гасцей, каб апавядалі, што каму заманецца». Прайшло колькі дзён. Яснымі і пагодлівымі начамі заіскрыліся маразы. Заснула возера пад тоўстай лядовай глыбай, пасыпаўся снег з аблокаў, і ўжо зіма. Уздоўж нешчарды з'явілася шырокая дарога, праходзяць падарожныя і цягнуцца ў рыгу вазы, гружаныя лёнам і пянькою. Паказаўся гурт рыбаловаў на лёдзе. Мы з дзядзькам любілі часта наведваць тоні і глядзець на багаты улоў, а тут яшчэ і тая была карысць, што ён, прабыўшы цэлы дзень на марозе, хутка засынаў, і я вечарамі быў вольны. Да таго ж мы часцей мелі і заезджых гасцей, перад якімі дзядзька вельмі хваліў мяне і езуіцкія навукі, кажучы,
што чуў ад мяне шмат новых і такіх разумных аповесцей, што і запомніць цяжка. Быў і я рады гасцям, бо сёй-той з іх заступаў маё месца, і мне ўжо было прыемней слухаць, чым гаварыць. Вечар быў цёмны, неба пакрыта хмарамі, нідзе аніводныя зоркі, падаў густы снег. Раптам пачынае дзьмуць паўночны вецер. Навокал страшная бура і завіруха. Вокны засыпала снегам, за сцяною завылі сумным голасам віхуры, быццам над магілаю прыроды. За адзін крок вока нічога не бачыць, і сабакі на падворку брэшуць. Кідаюцца, быццам напалі на некага звера. Выходжу з дому. Слухаю, ці не падышла зграя ваўкоў, бо ў такую завіруху гэтыя драпежныя звяры найчасцей шукаюць сабе здабычу, гойсаючы тут і там каля вёсак. Узяў набітую стрэльбу, каб хоць напужаць іх, калі здолею заўважыць зіхатлівыя воўчыя вочы. Раптам пачуў крык на возеры. Там і тут гукаліся паміж сабою мноства адчайных галасоў, быццам не могучы даць рады ў страшнай небяспецы. Я вяртаюся ў хату і кажу пра гэта дзядзьку. «Гэта падарожныя», – адказаў ён. «Дуйка снегам замяла дарогу, і яны, блукаючы па возеры, не ведаюць, у які бок падацца». Гаворачы гэта, ён узяў запаленую свечку і паставіў яе на падваконні. Пан Завальня меў звычай рабіць гэта кожную завейную ноч, ужо таму, што жыла ў ягоным хрысціянскім сэрцы любоў да бліжняга, і ён рады быў заўсёды гасцям, каб з імі пагаварыць і паслухаць іхнія гісторыі. Падарожныя, што заблукалі, заўважыўшы з возера агонь у вакне, цешыліся, як мараходы, змучаныя марскімі хвалямі, калі ўгледзяць здалёк сярод начное цямрэчы святло партовага ліхтара. І з'язджаліся ўсе да сядзібы майго дзядзькі, быццам да прыдарожнае карчмы, каб пагрэцца і даць адпачынак коням. Вецер не сціхаў, дом акружалі нібы высокія валы, снежныя сумёты. Сярод шуму буры чуваць рыпенне снегу пад нагружанымі вазамі, стукаюць у зачыненыя вароты і крычаць: «Рандар! Рандар! Адчыні вароты! Ахці, якая мяцеліца! Са ўсём перазяблі, і коні прысталі! Чуць цягнуць! Рандар! Рандар! Адчыні вароты!» На гэты крык выходзіць парабак, незадаволены, што трэба ісці па глыбокім снезе. «Пагадзіце, адчыню, чаго вы крычыце? Тут не рандар жывець, а пан Завальня». «Ах, паночык!» – думалі, што гэта сам гаспадар. «Пусці нас пераначаваць! Ноч цёмная, нічаго не відна, і дарогу так замяло, што і найти не можна. А ці ўмееце сказкі да прыказкі? Да ўжо ж як-небудзь скажам, калі толькі будзе ласка панская». Адчыняюцца вароты, на падворак заязджае некалькі вазоў, насустрач выходзіць дзядзька і кажа: «Ну, добра. Будзеце мець вячэру і сена для коней, толькі з умовай, што хто-небудзь з вас павінен апавесці мне цікавую казку». «Добра, паночык», – адказваюць сяляне, здымаючы шапкі і кланяючыся. Вось выпраглі яны і прывязалі да вазоў сваіх коней, паклалі ім сена, зайшлі ў пакой для чэлядзі, абтрэслі снег, там далі ім вячэру. Пасля яе сёй-той з іх прыйшоў пакой да майго дзядзькі. Ён даў ім яшчэ па кілішку гарэлкі, пасадзіў падарожных каля сябе і ўлёгся ў пасцель з намерам, аднак, слухаць казкі. Сабраліся дамовыя людзі, і я сеў паблізу, з вялікай цікавасцю жадаючы пачуць новыя яшчэ для мяне народныя аповесці. Апавяданне першае. Пра чарнакніжніка і пра цмока, што вылупіўся з яйка, знесенага пеўнем.
Не кожны чытач зразумее беларускую мову. Дык гэтыя народныя апавяданні, якія пачуў я з вуснаў люду, вырашыў, наколькі змагу, у даслоўным перакладзе напісаць па-польску. Падарожны гэты быў чалавек немаладых гадоў. Валасы меў сівыя, але быў здаровы і моцны. Калі апавядаў пра сваё мінулае, здавалася, маладзеў. Крыху падумаўшы, пачаў так. Не казку пану раскажу, а тое, што было ў сапраўднасці, што здарылася нават са мною. Горкім бывае часам нашае жыццё, але хто спадзяецца на Бога, Бог злітуецца і ўсё пераменіць на лепшае. Бяда таму, хто, прагнучы багацця, прадае сваю душу пеклу. У маладосці маёй, памятаю, мелі мы пана К.Г. Злы гэта быў пан, страшна ўспомніць, што ён рабіў. Хлопцаў і дзяўчат жаніў і замуж выдаваў, не хочучы і ведаць ні пра іхнія сімпатыі, ні пра іх мінулае шчасце. Ні просьбы, ні слёзы не маглі яго ўлагодзіць. Вяршыў сваю волю, караючы людзей без усялякай літасці. Конь і сабака былі яму даражэйшыя, чым хрысціянская душа. Меў ён лёкая карпу, злога чалавека, і яны абодва, спачатку пан, а пасля пахолак, прадалі свае душы д'яблу. А было гэта так. З'явіўся ў нашым маёнтку, невядома адкуль, нейкі дзіўны чалавек. І цяпер яшчэ памятаю аблічча, твар і адзенне яго. Нізкі, худы, заўсёды бледны, вялізны нос, як дзюба драпежныя птушкі, густыя бровы, погляд яго, як у чалавека ў роспачы ці вар'ята. Вопратка чорная і некая дзіўная, зусім не такая, як у нас носяць паны ці ксяндзы. Ніхто не ведаў, ці быў ён свецкі, ці манах, які з панам размаўляў на нейкай незразумелай мове. Пасля адкрылася, што гэта быў чарнакніжнік, які вучыў пана рабіць з золата ды іншыя д'ябальскія штукі. І хоць у той час я быў зусім маладзён, аднак мусіў адбываць у маёнтку чаргу начнога вартаўніка, абыходзіць усе панскія будынкі і стукаць малатком у жалезную дошку. Не раз бачыў, як акурат апоўначы ў панскім пакоі гарэла святло, і ён там з чарнакніжнікам быў нечым пільна заняты. Усе заснулі, і ціш панавала на панадворку. Над дахам панскага жылля сюды і туды снавалі кажаны і некія чорныя птушкі. Сава, апусціўшыся на дах, то рагатала, то плакала, нібы немаўля. Мяне апанаваў люты страх, але калі перажагнаўся, пашаптаў пацеры, зрабілася крыху лягчэй, і, адчуўшы ў сабе больш смеласці, вырашыў я ціхенька падысці да панскага вакна і паглядзець праз шыбу, што яны там робяць. Толькі падышоў, як ля сцяны ўбачыў жахлівую пачвару. Страшна ўспомніць, гэта была велізарная жаба-рапуха. Яна кінула на мяне вогненны позірк. Я адскочыў назад, пабег, як шалёны, прэч і ледзьве спыніўся праз 200 крокаў. Увесь дрыжаў. Мне падумалася, што гэта шатан у абліччы таго страшыдлы пільнаваў вокны майго пана, каб ніхто не ўбачыў сакрэтаў, якія там чыніліся. Я змовіў анёла панскага, і хоць ноч улетку была ясная і цёплая, дрыжаў нібы на марозе. Дзякуй Богу, што хутка заспяваў певень, згасла святло ў пакоі, і я, крыху ўжо супакоіўшыся, дачакаўся ўсходу сонца. Другое здарэнне таксама было дзіўнае. Я сек у лесе дровы. Сонца заходзіла. Гляджу,
Ідуць па дарозе пан з чарнакніжнікам і раптам павярнулі да густога яловага лесу. Я, заўсёды маючы цікавасць, крадуся ціхенька следам і хаваюся за дрэвам, упэўнены, што там павінны дзеяцца нейкія чары. Усюды ціха, толькі дзесьці далёка стукае дзяцел на спарахнелым дрэве. Бачу, на старым вывернутым дрэве сядзіць пан, каля яго стаіць чарнакніжнік і трымае за галаву велізарную гадзюку, якая чорнай стужкаю абвіла яму правую руку. Не ведаю, што было далей, бо я ад страху ўцёк. Трэцяе здарэнне было яшчэ страшнейшае. Хоць я яго і не бачыў, аднак чуў ад надзейных людзей, ды і пра гэта гаварылі ва ўсіх навакольных вёсках. Апоўначы наш пан, той госць шатанскі і лёкай карпа, узялі ў аборы чорнага казла, завялі яго на могілкі, кажуць, што выкапалі яны з магілы на аўца. Чарнакніжнік надзеў на сябе нябожчыкаву чамарку, забіў казла і яго мясам і крывёю адпраўляў нейкія страшныя ахвяры. А што там дзеялася тае начы, нельга ўспомніць без страху. Казалі, што нейкія страшыдлы запоўнілі ўсё неба, нейкія звяры, падобныя да мядзведзяў, дзікоў і ваўкоў, бегалі вакол, равучы так, што пан і карпа ад страху знепрытомнілі і пападалі на зямлю. Ой, не ведаю, хто іх прывёў да прытомнасці, але пэўнае тое, што пасля тае страшнае ночы чарнакніжнік знік, і ніхто яго потым не бачыў. Пан увесь час маркоціўся, хоць меў шмат золата і ўсяго іншага ў дастатку, чаго толькі не захоча. Зрабіўся яшчэ больш люты, ніхто яму дагадзіць не мог, нават карпу выгнаў з маёнтка. Калі падарожны апавядаў гэта, дык было чуваць, як шапталіся слухачы. Вот уже страх, так страх, аж мароз па скуры падзіраець. І дзядзька адазваўся такімі словамі. Мусіць, спачатку ён быў фармазонам ці пабратаўся з недавяркамі, а чалавек без рэлігіі на ўсё гатовы. Але што ж далей? Падарожны апавядаў далей. Карпа, выгнаны з маёнтка, аддадзены быў работнікі аднаму заможнаму гаспадару. Ды там ён болей замінаў, чым быў памочнікам, бо, жывучы з дзяцінства ў маёнтку, зрабіўся лайдаком, упартым і неслухмяным. Да аканома часта даходзілі скаргі, і той пераводзіў яго з аднае хаты ў другую, але нідзе не мог ён застацца надоўга. Нарэшце, карпа папрасіў аканома заступіцца за яго перад панам, каб далі яму хату і колькі дзесяцін зямлі, бо калі ён сам зробіцца гаспадаром, дык будзе больш старанны. Пан згадзіўся. Пабудавалі карпу новую хату, адрэзалі лепшай зямлі, далі пару коней, колькі кароў ды іншыя жывёлы на развод. Урэшце задумаў ён жаніцца, але ніводная гаспадарская дачка не хацела ісці за яго, бо ніхто ні на яго, ні на ягоную гаспадарку не спадзяваўся. Ведалі ўсе, што ў яго ні веры, ні Бога ў сэрцы няма. У той вёсцы, дзе жылі колісь мае бацькі, быў у нас сусед, Гарасім. Чалавек старанны, усяго яму хапала, служыў добра пану, спраўна плаціў падаткі. Меў ён адзіную дачку, Агапку. Прыгожая была дзяўчына, свежая, румяная, як спелая ягада. Даўней, як прыбярэцца і прыйдзе на кірмаш з жычкай у касе, у чырвонай шнуроўцы, свеціцца, як цвет макавы. Усе не могуць на яе наглядзецца, кожны любіў з ёй патанцаваць, і дудар для яе граў найахвотней. Ах!
Прызнаюся, і мне ў той час яна так прыпала да душы, што і сёння ўспамінаю яе, уздыхаючы. Падабалася яна і Карпу, і вырашыў ён дамагацца яе, але ведаючы, што не любіць яго дзяўчына, а бацькі не хочуць мець сабе такога зяця і сватоў, прысланых да яго, не прынялі. Ён, каб было па-ягонаму, ідзе да пана, просіць, каб загадаў Агапцы ісці замуж толькі за яго. Бацькі ж яе, даведаўшыся пра гэта, прасілі аканома і ўсю воласць заступіцца, бо Агапка яшчэ занадна маладая і не здолее добра ўпраўляцца ў ягонай хаце. І гаспадарка ў яго ў вачавіткі развальваецца, нічога добрага ад яе не прычакаеш. Па просьбе аканома і вяскоўцаў пан адклаў вяселле на наступны год, а Карпу загадаў, каб напрыканцы гэтага тэрміну паказаў, што зрабіў карыснага і колькі зарабіў грошай. Кахаў і я Агапку, але каб пабрацца з ёю, пра такое і думаць не мог. Баяўся панскага гневу. І з Карпам цяжка было спрачацца, бо быў ён дворскі, з рознымі чараўнікамі меў фамільярнае сяброўства, і калі б толькі даведаўся пра маю прыхільнасць да Агапкі, дык, пэўна, зрабіў бы са мной што-небудзь кепскае. Дык я толькі пакрыёма ў душы сумаваў, прасіў Бога, каб гэтая нявінная авечка не трапіла ў кіпцюры шалёнага ваўка. Але сталася ўсё інакш. Карпа, чалавек несумленны і лянівы, ідзе на параду да Парамона, найстрашнейшага чараўніка ў нашай ваколіцы, апавядае яму пра сваю сімпатыю да Агапкі, пра ўмовы, якія пан загадаў яму выканаць за год. Словам, просіць яго, каб адкрыў спосаб, якім хутка можна забагацець, а ён гатовы на ўсё, хоць душу д'яблу прадаць, абы толькі дамагчыся свайго. Парамон выняў са скрыні загорнутыя ў паперу нейкія зярняткі і, даючы іх Карпу, так раіць: калі не маеш свайго чорнага пеўня, дык расстарайся дзе-небудзь, накармі яго гэтым зернем, і ён праз колькі дзён знясе яйка, не большае за галубінае. Гэтае яйка ты павінен насіць цэлы месяц пад леваю пахаю. Як пройдзе гэты час, вылупіцца з яго маленькая яшчарачка, якую ты будзеш насіць пры сабе і кожны дзень карміць малаком са свае далоні. Расці яна будзе хутка, а па баках у яе вырастуць скураныя крылы. Праз месяц яшчарка ператворыцца ў крылатага цмока. Ён будзе выконваць усе твае загады. Ноччу ў чорным абліччы прынясе табе жыта, пшаніцы і іншага збожжа, а калі прыляціць, палаючы агнём, дык гэта значыць, што будзе мець пры сабе золата і срэбра. Жыві з ім у дружбе, калі хочаш быць багаты, бо калі ўгнявіш, дык ён можа спаліць табе хату і ўсё тваё дабро. Гэтую бязбожную параду Карпа выканаў ахвотна. Выгадаваў жахлівага цмока, але чары яго не засталіся тайнымі, бо гэтае страхоцце не раз пасля захаду сонца з'яўлялася на вачах вяскоўцаў, што вярталіся да хаты позняй парою. Аднойчы я, калі пасвіў коней на начлезе, бачыў, як ляцела тое страшыдла, шумам рассыпаючы вакол сябе іскры, нібы распаленае жалеза пад молатам каваля, і над дахам карпавыя хаціны распалася на дробныя частачкі і знікла. Неба ў той час было яснае, а ніводныя хмурынкі на ім, і зоркі зіхацелі на нябесным скляпенні. «О, Божа!» – падумаў я. «Перад табою няма нічога таемнага. Ты будзеш суддзёю спраў людскіх, але людзі пра гэта забываюць.
Ужо праз колькі месяцаў Карпа стаў багатыром. Калі прыйдзе на кірмаш або ў якое свята да арандара, дык у карчму заходзіць, падпёршыся ў бокі. Чырвоная шапка на бакір, галава задзёртая, і здаецца, што ўсе для яго нішто. Жменею грошы шпурляе на стол, кажа падаваць тое, што толькі яму заманецца. Частуе ўсіх і смела крычыць, што пан яму, як брат родны, ні ў чым не адмовіць. І ён усё зробіць, што яму толькі захочацца, што Агапка павінна цешыцца, калі можа выйсці за яго замуж, бо ён за свае грошы можа купіць жонку, якую толькі пажадае. Ай, Агапка, чуючы пра гэта, залівалася слязьмі, бо ведала, што яе выбар і жаданне бацькоў – нішто. Усё залежала ад волі пана, а той не меў ні спагады, ні літасці. Ведала яна добра і душу Карпаву, і звычкі ягоныя. Часам чула гаворку суседзяў між сабою, што ён ужо пабратаўся з Парамонам, што ўжо служыць яму шатан, які назапасіў для яго безліч грошай. Не цешыла тое золата маладую дзяўчыну, бо яна бачыла ў лятунках сваіх мужа стараннага, цнатлівага ды набожнага. Вось прайшоў год. Карпа накупляў пану ў горадзе багатых падарункаў і прыехаў на гожым кані нагадаць пра абяцанае. Паслалі па бацьку дзяўчыны, загадалі рыхтавацца да хуткага вяселля. Плакаў бедны Гарасім са сваёй жонкаю над лёсам дзіцяці і маліўся, каб Бог быў ёй апекуном. Агапка ж хавала скруху свайго сэрца, каб не растрывожыць яшчэ больш бацькоў. Узяўшы ядвабныя стужкі, якія найбольш любіла, і колькі кавалкаў кужалю, што сама ткала, пайшла да касцёла і, павесіўшы ўсё гэта на абраз прачыстае маці, пала ніц, заліваючыся слязьмі. І ўсе, хто быў там, таксама не маглі стрымаць слёз. Пасля набажэнства яна выцерала слёзы і вярнулася да бацькоў са спакойным абліччам, як быццам усцешаная. Спагада і любасць да гэтае дзяўчыны перамаглі ўва мне ўсякі страх. Іду да хаты, дзе жыў Гарасім. Нечаканыя думкі і смелыя намеры выспяваюць у маёй галаве. Вырашыў ад тыранства і напасці схаваць яе дзе-небудзь у далёкай старане. Ідучы да вёскі, убачыў Агапку. Самотная яна хадзіла па полі, плачучы, спявала жаласным голасам звычайную песню падзяку бацькам за іх клопаты. Набліжаюся да яе, бяру за руку, а сам быў у той час як непрытомны. Хочучы палегчыць яе пакуты, так прапаную свае паслугі. Агапка, ведаю я прычыну слёз тваіх. Ведаю пра пакуты бацькі і маці. Карпа – бязбожны чалавек, падкупіў пана, несумленна пагарджаючы тваім выбарам і волею тваіх бацькоў. Паслухай мае рады, калі маеш хоць частку тае сімпатыі да мяне, якую я маю да цябе і да тваіх бацькоў. На зямлі ёсць высокія горы, зарослыя густым лесам, цёмныя бары, што чарнеюцца каля нашых вёсак, неабсяжныя. У засеніх нетраў ніколі не зазірала чалавечае вока, яны цягнуцца бясконца. Давай пойдзем прэч з гэтых краёў, схаваемся ад усіх знаёмых у тых дзікіх пустэчах. Я буду тваім вартаўніком і правадніком. Свет вялікі, знойдзем і мы дзе-небудзь свой куток. Ёсць і людзі з ласкавым сэрцам, якія даюць прытулак злачынцам, якія ўцяклі ад суда. А мы ж не вінаватыя ні перад людскім, ні перад Божым судом, і дзе-небудзь працаю заслужым сабе кавалак хлеба. Добры Бог дасць нам здароўе і сілы, падтрымае ў тых цёмных лясах сваёй апекаю. Калі я казаў гэта, слёзы зацьмілі мае вочы. Агапка, гледзячы на мяне, адказала так: «Я кахаю цябе, але не магу прыняць тваю раду, бо бацькі мае будуць пакутаваць за мяне.
Няхай лепш я сама буду ахвяраю свайго няшчасця, каб толькі яны былі спакойныя. Сказаўшы гэта, яна шпарка пайшла дадому. Я доўга стаяў на тым месцы, не ведаючы, што рабіць. У роспачы вярнуўся да свае хаты, як непрытомны зноў пабег у поле, блукаў па лясах, за аніякую работу не мог узяцца. Усё занядбаў, ад тугі ледзь не памёр. Абвясцілі запаведзі. Прыйшла нядзеля. Карпа за гапкаю бярэ шлюб у касцёле. Ён, вясёлы і выхвальны, стаяў проста, валасы на галаве падстрыжаныя па-панску, на шыі адвабная хустка, на нагах блішчастыя боты, вопратка з тонкага сукна, такая, якую пан часам апранае. Словам, калі б хто не ведаў, што Карпа наш брат, за паўвярсты яшчэ зняў бы шапку і пакланіўся. Яна наадварот, смутная, твар бледны. Змянілася ўся, нібы ў яе сухоты, бляск вачэй пагашаны слязьмі. І казалі, што свечкі ў маладых гарэлі так цьмяна, што сёй той са страхам паглядаў на гэта, шэпчучы суседу: «Не будзе тут шчасця, жыццё іх зацьміцца смуткам». З касцёла Карпа з дружынаю і маладою жонкаю паехаў на паклон да пана, а з маёнтка да хаты агапчаных бацькоў. Вяселле было, Бог ведае па якому. Карпа з дзяцінства быў дворскі, звычаі нашы вясковыя яму ўжо здаваліся смешнымі і былі не даспадобы. Не пераязджаў ён на кані праз падпаленую салому, не прамаўлялі госці ніякіх арацый, не спявалі вясельных песень, не паклікалі нават дудара, і моладзь не патанцавала. Вяселле ў Герасімавай хаце падобнае было да хаўтураў. І хутка маладая пара з гасцямі паехала адгэтуль да свае хаты, дзе ўжо Карпа кожным учынкам хваліўся сваім дворскім глянцам ды багаццем і хацеў, каб яго ўсе хвалілі. Паклікаў дудара, кінуў яму нібы чыноўнік, які колькі срэбранікаў, і загадаў граць. Добра заплаціў таксама і кабетам, каб спявалі. З вымушанай ветлівасцю, нібы паніч, які прасіў хлопцаў і дзяўчат скакаць. Не было там шчырасці, а вось ежы і пітва аж занадта. Чаркі з гарэлкаю амаль бесперапынна пераходзілі з рук у рукі. Шум у хаце, музыка грае, моладзь скача. Ён апавядае пра сваю дворскую службу, пра прыхільнасць, якую заслужыў у пана. Адна гапка, як забітая, было шкада нават на яе глянуць. На панадворку хоць і цёмна, але ціха. На чыстым небе поўнач. Сітка змяніла сваё становішча. Госці, захмялелыя ад моцных напояў, весела бавяцца. Нечакана, нібыта маланка асвяціла хату, і нейкі дзіўны шум пачуўся за сцяною. Пацямнеў агонь, што асвятляў хату. Усе заціхлі ды пазіралі адно на аднаго. Карпа быццам змяніўся з твару і, як непрытомны, гучна прамовіў: «Прыбыў мой госць», і адразу ж загаварыў да сваіх сяброў пра нешта іншае. Але пасля гэтага здарэння дзіўная была перамена ў той хаце. Кожнага апанаваў нейкі неспакой, некаторыя з прытомных бачылі загадкавыя і страшныя праявы. То на падворку, то ў цёмных кутах хаты. Аднаму падалося, што некае страшыдла, зарослае валасамі, з-за сцяны ўзіраецца ў вакно. Другому здалося, што на печы сядзіць нейкі карузелік з велізарнай галавою, чорны як вугаль. Іншы бачыць нібы таго чарнакніжніка, які вучыў пана штукам шатанскім і золата рабіць. Карпа, убачыўшы трывогу асобных гасцей, смяяўся. Казаў, што гэта моцная гарэлка стварыла такія дзівы, загадаў дудару граць і спяваць песні. Сярод гаманы і тлуму
забылі пра ўсё. Адчыняюцца дзверы. Уваходзіць чараўнік Парамон. З-пад густых броваў агністым вокам прабег ён па гасцях і, стоючы яшчэ ля парога, так абазваўся: «Кланям вам, шаноўная дружына. Няхай вашую вясёлую кампанію радасць не пакідае, а маладой пары зычу згоды, любасці, багацця і заўсёды так весела прымаць і частаваць суседзяў і добрых сяброў». Карпа вітае яго і просіць, каб сядаў на лаве на покуць. Расступаюцца госці. Парамон сядае пры стале, спінаю абапіраецца аб сцяну і ганараліва разглядае ўсіх, хто стаіць перад ім. Карпа падносіць яму гарэлкі і закуску. «А дзе ж твая гапуля, гаспадыня маладая? Ці яна так занятая, ці, можа, таксама мяне не пазнала? Я пастарэў, а яна маладая вельмі, і ёй яшчэ трэба вучыцца, як жыць на свеце». Карпа падвёў агапку. Парамон зірнуў на яе маркотны твар і кажа: «Не смуткуй, пажывеш, пакахаеш, і добра будзе». Акім, селянін гэтае самае воласці, падданы пана К.Г., быў колісь з Парамонам у вялікай непрыязні. Будучы ў добрым гуморы, бо не любіў абмінаць чарку, успомніў нязгоды мінулых часоў, заклаў рукі за пояс, адставіў правую нагу і ў такой паставе, стоячы перад Парамонам і гледзячы яму ў вочы, так абазваўся: «Ах, кланям! Няўчом кошка хвост свой лізала, аж ёна цебе ў госці чэкала». Усе паглядзелі на Акіма. Не рады, што ён, захмялеўшы ад гарэлкі, насмеліўся жартаваць з Парамона. Баяліся, каб не выйшла з гэтага якога няшчасця, бо ўсе і раней верылі ў сілу парамонавых чараў, што ён не толькі можа наслаць на людзей розныя хваробы і шаленства, але калі захоча, дык і цэлае вяселле аберне ў ваўкоў. Парамон зірнуў на яго са з'едлівай усмешкаю. «А ты, — кажа здзекліва, — часам так падкрадзешся да панскае або суседскае спіжарні ці туды, дзе беляць палотны, што цябе не толькі вартаўнік не пачуе, але і сабака ад такога госця не знюхае». «Ага, я добра памятаю, як вінавацілі мяне ў крадзяжы палатна», — адазваўся Акім. «Ты варажыў на рэшаце, называючы імёны ўсіх сялян воласці. Рэшата павярнулася на маім імені і на імені Грышкі дудара. Жонка аканома поверыла тваім чарам, і нас лупцавалі без міласэрнасці. А пасля адкрылася, што мы без віны прынялі тыя пакуты. Подлыя твае ўчынкі, і ў чарах тваіх няма ніякае справядлівасці». Тут адгукнуўся і дудар Грышка. «А, так, памятаю я. Варта было б за твае хлуслівыя чары кіем падзякаваць, ды так, каб ты з зямлі не ўстаў». Парамон не мог вытрываць, што ману прыпісваюць ягоным чарам. Заіскрыліся вочы, пачырванеў ён увесь, усхапіўся з лавы. Усе перапалохаліся. Карпа хапае Парамона за шыю ды просіць, каб дараваў ім, бо п'яныя не памятаюць, што кажуць. Убачыўшы гэтую зваду, прыбягае Агапка, хапае яго за руку, перапрошвае, што ў іх меў такую непрыемнасць і просіць прабачыць. Таксама Акіму і Грышку кажа, каб яны забылі пра мінулае і памірыліся з Парамонам. Карпа ставіць на стол гарэлку і вельмі просіць, каб, выпіўшы па чарцы, яны забылі, што было даўней. Чараўнік крыху супакоены. «Добра, — кажа, — я паміруся. Не турбуйцеся, я не жадаю перапыніць забавы ў вашай хаце, а наадварот. Хачу, каб яны зрабіліся яшчэ весялейшыя. Няхай сабе Грышка весела грае на дудзе, а Акім скача». І з хітраю усмешкай дадаў: «Ну, ідзіце, запрашаюць нас гаспадар і маладая гаспадыня
выпіць адзін да аднаго па чарцы гарэлкі. Яшчэ пеўні не спявалі. Цяпер самы час павесяліцца. Карпа, Агапка і госці настойліва просяць Акіма і Грышку, каб селі пры стале з Парамонам. Акім не адмовіўся ад гарэлкі, дык і Грышка па яго прыкладзе таксама. Яны выпілі з парамонавых рук па кілішку, а пасля яшчэ раз паўтарылі. «Згода, згода і мір паміж намі!» — крычаць асобныя госці. Сталы гнуцца ад пачастункаў, досыць і пітва, і закускі, давайце піць, гуляць, зычыць маладым багацця, здароўя і доўгіх гадоў. Заспявалі песні. Грышка надзімае свой скураны мех, гучаць спевы і музыка, моладзь скача. Парамон, задумліва і са здзеклівым тварам, пазірае то на Дудара, то на Акіма. Нейкі час працягвалася дружная і вясёлая забава. Але раптам Грышка пачынае нейкага шалёнага казака. Госці крычаць, просяць, каб іграў цярэшку, спяваюць «Цярэшкі, біда стала, з кім яго жына спала». Ён не зважае на гэта, нікога не слухае, а ўсё грае ды грае сваё, без усякага ладу. Тут Акім выбягае на сярэдзіну і пачынае, як шалёны, скакаць невядома што. Дзівяцца ўсе, гледзячы і не разумеючы, што з ім зрабілася. Вочы вырачыліся, твар змяніўся. Просяць аднаго і другога, каб адзін пакінуў граць, а другі скакаць. Нічога не дапамагае. Ніякіх просьбаў не чуюць. Звар'яцелі абодва. Хацелі ўтрымаць? Ён мармыча нешта незразумелае, вырываецца, зноў скача, і Дудар грае без перастанку. Парамон збоку глядзіць на гэта і гучна смяецца. Не рушце іх. Кажа, няхай павесяляцца. Другі раз не захочуць з кожным задзірацца. Карпа просіць, каб дараваў ім і загадаў спыніцца. Няхай яшчэ пагуляюць, адказаў Парамон. Гэта іх навучыць паважаць і шанаваць людзей, разумнейшых за сябе. Доўга пакутавалі Дудар і Акім ад гэтага шалу. Ужо і поўнач мінула, і другі раз певень праспяваў. Нарэшце Грышку пакідаюць сілы. Ён выпускае з рук дуду і падае, самлелы надол. Акім хістаецца увесь учарнеў, нібыта перад смерцю. Гэтак, задаволіўшыся помстаю, Парамон нешта пашаптаў, даў ім вады і, калі яны супакоіліся, узяў шапку, пакланіўся гаспадарам і пайшоў дадому. Гэты выпадак парушыў увесь лад. Госці адзін за адным дзякавалі гаспадарам за іх ветлівасць і, пазычыўшы багацця і шчаслівых дзён, выходзілі за дзверы. Тут пан завальня перапыніў. Кажуць, што некалі даўней, калі людзі больш дбалі пра славу Божую, такіх чараўнікоў палілі на агні або кідалі ў ваду. Чуеш, Янка, што робяць людзі, калі пабратаюцца з д'яблам? На свеце трэба быць асцярожным. Чуў я за сваё жыццё пра вялікую колькасць такіх шкодных чараўнікоў, як Парамон. Можа, дзядзечка, рабіў ён гэта з дапамогою нейкіх зёлак? Можа, Дудару і Акіму падліў гарэлку блёкату ці іншай атрутнай травы, ад якой чалавек шалее? Не зёлкі такое робяць, а моц шатанская. І шкада, што вучоныя людзі не надта ў гэта вераць. Сам я ведаў аднаго паніча, які пра ўсё так казаў, быццам ніколі не вучыў ні катэхізіса, ні 10 прыказанняў Божых. Але што ж далей? Пасля свайго вяселля Карпа пачаў жыць не па-нашаму. Хутка пабудаваў другі дом з вялікімі вокнамі, завёў сад, дзе цвілі вішні і яблыні, і жыллё яго больш было падобнае да шляхецкай сядзібы, чым да простае хаты. Так зафанабэрыўся,
што пасадзіў пад вокнамі такія ж самыя кветкі, як і ў панскім садзе, з якіх аніякае карысці няма. Агапцы забараніў насіць шнуроўку і хустку, а загадаў апранацца ў такія паркалёвыя сукенкі, якія носяць шляхцянкі. Не хацела яна мяняць свайго строю. Ведала, што усе, пабачыўшы яе ў дворскай вопратцы, будуць называць гультайкаю, але ўсё ж мусіла пагадзіцца з ягонаю воляю. І ў такім уборы палівала кветкі. Карпа меў шмат парабкаў, было каму ісці з сярпом на жніво. Пан бываў у яго на гасцінах, меў Карпа грошы, меў і павагу, але ці ж у гэтым шчасце? Заўсёды ён быў неспакойны ў думках сваіх, а ніводнаму парабку ніколі не сказаў ласкавага слова, і Агапка не магла яму дагадзіць. Яе рэдкая усмешка здавалася яму здзеклівай. Яе ціхмянасць ён называў глупствам. Яе сціпласць і пацеры, якім навучыла маці, былі яму нязносныя. То загадае, каб ні з адным парабкам не размаўляла, то гневаецца, што нядбалая. Бог ведае, чаго хацеў. Часам лаяў сваю жонку, што яна лайдакаватая. Адразу пасля захаду сонца ідзе адпачываць і не хацеў, каб яна займалася да позняга якой-небудзь работай або малілася. А поўначы часам уставаў з пасцелі і ля дзвярэй ці праз вакно размаўляў невядома з кім, выбягаў за дзверы і невядома дзе прападаў, аж пакуль певень не заспявае. Меў ён прыяцеляў, якім даваў грошы і з якімі заліваў свой неспакой гарэлкаю. Бывала, што па некалькі дзён не бачылі яго дома. Аднойчы, калі чэлядзь пасля дзённай працы ўжо адпачывала, Агапка сядзела самотная ў пакоі і чакала мужа. Тут знянацку нібыта маланка асвяціла сцены. Пасля зноў зрабілася цёмна. На Агапку нападае некая трывога, нібы баючыся чагосьці, паглядае яна ў цёмныя куткі. Кот, пырхаючы, скочыў ад дзвярэй і, натапырыўшыся, застыў сярод хаты, свецячы неспакойным вокам. І тут заходзіць малады мужчына, прыгожа апрануты, на руцэ шмат залатых пярсцёнкаў, падпяразаны шырокім чырвоным поясам. Агапка ўзіраецца ў незнаёмы твар, што здаваўся досыць прыемным, толькі погляд яго быў праніклівы, і першае ўражанне ад яго было страшнае. «Кланем маладой гаспадыні», — кажа незнаёмец. «Што ж ты сядзіш такая самотная, нібы сірата якая? Глядзіш мне ў вочы, незнаёмы табе? Але я цябе часта бачыў і добра ведаю. А дзе ж Карпа, мужык твой?» «Не ведаю. Трэці дзень, як яго не бачу. Дзесьці ў знаёмых, а можа, паехаў у горад. Чула, нешта такое казаў». «Што яму рабіць у горадзе? Гуляе сабе, а карыстацца шчасцем не ўмее. Золата і срэбра мае шмат, а якая з яго карысць? Мог бы цуды тварыць, мог бы збудаваць дом лепшы, чым гэты, такі, пра які старыя апавядаюць у казках, што ўвесь свяціўся золатам і срэбрам, ды чыстым золатам быў накрыты. Мог бы сад развесці, як той, дзе спелі залатыя і срэбныя яблыкі, дзе спявалі райскія птушкі. Пад вакном раслі б у яго кветкі, ярчэйшыя, чым зоркі на небе. Вось гэты кот, варкочучы, баяў бы яму старыя дзіўныя гісторыі. З'ехалася б шмат паноў паглядзець на тыя цуды, і ён бы жыў лепш за караля. Ты маладая, прыстойная і разумнейшая за яго. Пачынай жа сама гаспадарыць, а я буду табе дапамагаць. І мы здзівім свет». Гаворачы гэтак, ён сеў на лаву порач з ёю. Агапка, гледзячы яму ў вочы, спыталася: «Ці даўно ты знаёмы з маім мужам?» «Ведаю яго з дзяцінства.
Я вандрую па свеце і служу шчаслівым людзям. Ты шчаслівейшая за іншых. Табе хачу шчыра служыць. Хто ж ты такі, як тваё імя? Навошта табе ведаць маё імя? Я твой прыяцель. Згадзіся толькі на мае жаданні і мае паслугі, а пасля даведаешся пра ўсё. І сыплючы золата на зямлю, ды гледзячы на Агапку, дадаў: бачыш, што я магу? Я няхцівая, хачу толькі спакою душы, і няхай мяне апякае прачыстая маці сірацінская. Ледзь вымавіла імя Маці Божае, успыхнуў ён полымем і знік у імгненне вока. Агапка з пранізлівым крыкам выбягае за дзверы і падае непрытомная. Ад яе крыку прачынаюцца дамовыя людзі, бягуць на дапамогу і знаходзяць яе ў сенцах. Яна ляжыць, як нежывая. Ледзь змаглі вярнуць ёй дыханне. Бяссонная была тая ноч, не спала Агапка, але яе сядзелі дамовыя, хвалюючыся за здароўе гаспадыні. Раніцою вярнуўся да хаты Карпа. Калі яму расказалі пра гэтае здарэнне, змяніўся з твару і з неспакойнымі думкамі доўга паходжваў сюды-туды. Нарэшце падышоў да жонкі і кажа: што ж ты нарабіла? Калі пасеяна, дык трэба і жаць, а інакш людскі смех і няшчасце. Не сеяла я тых злых зярнят, адказвае яна плачучы. Лепей памерці, чым карыстаць з таго жніва. Ён кінуўся да жонкі з кулакамі, але яна выскачыла за дзверы і схавалася, пакуль не прайшла ягоная злосць. Карпа зусім занядбаў гаспадарку і рэдка калі пасылаў на паншчыну сваіх парабкаў. Аканом абыякава глядзеў на гэта і ўсё яму дараваў, бо Карпа заявіў пану, што хоча быць вольны, і вялікія грошы абяцаў, каб выкупіць сябе і зямлю, на якой жыў. Аднойчы ўвечары у хаце паводле свайго звычаю Карпа ўсхопліваецца, падыходзіць да вакна і сядзіць ля яго задумлівы. Чуваць было, што ён размаўляў сам з сабою. Жонка просіць яго, каб супакоіўся. Карпа толькі адказаў: вярнуся заўтра. Стукнуў дзвярыма і пайшоў невядома куды. Агапка паклікала да сябе кабету, бо баялася адна начаваць. Ледзь толькі задрамала, чуе, што нехта дакрануўся да яе рукі гарачай далонню. Глянула і бачыць. Той мужчына, што яе нядаўна напалохаў, стаіць, дзіўна апрануты, пазірае на яе, і вочы ягоныя гараць, як дзве свечкі. На галаве шапка і пояс, якім ён падперазаўся, чырвоныя, як вуголле ці распаленае жалеза. Агапка здранцвела ад страху, ледзь руку змагла падняць, каб перажагнацца. І ён у момант знік. Разбудзіла Агапка сваю таварышку і распавяла ёй пра гэты страшны прывід. Размаўлялі нейкі час, а калі супакоіліся, зноў тая здань з'явілася перад імі і зноў знікла, як прамовілі Езус Марыя. Дык усталі з ложка і, запаліўшы святло, маліліся, аж пакуль певень не заспяваў. Пасля гэтага здарэння пасылае Агапка перад узыходам сонца да сваіх бацькоў кабету, каб паведаміла пра тыя здані і прасіла наведаць яе ды параіць, што ёй рабіць у такіх выпадках. Па ўсёй воласці разышлася пагалоска пра тое, што цмок колькі разоў палохаў Агапку, прыходзячы да яе ў розных абліччах. Карпа ж даводзіў усім, што гэтыя весткі фальшывыя, што ягоная жонка звар'яцела, а можа, д'ябал і прыходзіць да яе за нейкія грахі. Гарасім са сваёю жонкаю, калі сонца ўжо хілілася да захаду і ў полі скончылі працу, пайшлі пераведаць сваю дачку.
Агапка, як убачыла іх праз вакно, з вялікай радасцю выбегла насустрач, прывяла іх у хату і са слязьмі апавядала пра свае пакуты, аб пераменах у мужавым жыцці, аб з'яўленні ў чалавечым абліччы таго цмока, які яму служыць. «Ну вось», — адказаў Герасім, «калі я яшчэ перад вяселлем казаў аканому і іхным дваровым людзям, што Карпа выгадаваў сабе цмока, які носіць яму багацце, дык смяяліся і кпілі з мяне, казалі: грубы, просты мужик, пляцеш немаведама што. А калі гэта дайшло да пана, дык ён угневаны сказаў: слухай, хаме, калі ты будзеш паўтараць гэтыя брэдні, атрымаеш 105 розгаў і палову галавы агалю, як вар'яту. Што ж яны цяпер на гэта скажуць? Маці, плачучы, кажа ёй: хутка збяром з поля, тады пойдзем разам да прачыстае маці сірацінская. Падгаворвай яго, каб ішоў з намі і там паспавядаўся. Бог злітуецца. А вось гэта ў мяне свянцоныя зёлкі і касцельнае кадзідла, якімі кожны вечар будзеш акурваць пакой, і, можа, дасць Бог, што ўсё гэта супакоіцца. Так, седзячы, размаўлялі яны пра сёе тое, а Карпы ў той час у хаце не было. Ужо і змрок, у пакоі пацямнела. Ноч была цёплая, неба чыстае, паветра такое ціхае, што, здаецца, волас не паварушыцца на галаве. Пасля вячэры асобныя парабкі, бо надвор'е было цудоўнае, пайшлі начаваць у поле, пры конях, іншыя ж у адрыну на свежае сена. У хаце толькі Агапка не магла скончыць прыемныя размовы са сваімі бацькамі. Ціха было ўсюды, толькі раз-пораз патрэскваў кнот свечкі, якая дагарала. Агапка раздзьмухала агонь і кінула на яркія вугольчыкі свянцоных зёлак. Адразу ж з-за сцяны данёсся як бы шум раптоўнага ветру, і бляск прабег па хаце. Задрыжалі ўсе. «Вось ён», — паведаміла ўстрывожаная Агапка. Змоўклі і, мовячы пацеры, чакалі, што будзе далей. Ля печы стаялі гаршкі. Адзін з іх падлятае ўгору, падае на падлогу і рассыпаецца на дробныя чарапкі. Збан з квасам, які стаяў на лаве, ускоквае на стол, а са стола кідаецца на зямлю і разлятаецца на дробныя часткі. Кот перапалохаўся, заіскрыліся вочы, і ён, пырхаючы, схаваўся пад лаваю. Рознае хатняе начынне пачало лятаць з кута ў кут. Гарасімава жонка зняла з сябе медны крыжык, колісь высвенчаны пры адпушчэнні грахоў у Юхавічах у час юбілею. «Няхай ён будзе тваім абаронцам», — сказала яна і надзела на шыю дачцэ. Калі набожная кабета вымавіла гэтыя словы, дробныя, як град, каменьчыкі, вылятаючы з цёмных куткоў, адскоквалі ад сцен, і камяні па некалькі фунтаў выляталі з-за печы. Аднак бацькі і дачка, заклікаючы на дапамогу прачыстую маці, цэлымі выбеглі з-за дзверы. Сабралася ўся чэлядзь, ды са страхам і здзіўленнем пазіралі на хату. З вокнаў і ад сцен ляцелі камяні рознай велічыні. Ніхто туды і наблізіцца не наважваўся. Усе, стоячы, пазіралі на гэтую праяву і не ведалі, што рабіць. Мінулася поўнач, заспяваў певень. Тая страляніна крыху супакоілася. Аднак ніхто не насмельваўся ўвайсці ў хату. Чэлядзь чакала ўзыходу сонца пад адкрытым небам, а Агапка пайшла з бацькамі да іхняга жытла. Калі сонца было ўжо высока, выгналі ў поле жывёлу, і парабкі, адны з косамі, іншыя з сохамі, выйшлі на працу, прыязджае Карпа. Дом пусты. Сустрэў адну толькі кабету, якая прыйшла з поля, убачыўшы, што вяртаецца гаспадар. Пытаецца ў яе: «Што тут чыніцца і дзе жонка?»
Кабета апавядае яму, як усё было. Карпа перапалохаўся, змяніўся з твару. «Яна мяне загубіла!» – закрычаў ён і адразу пайшоў да чараўніка Парамона. Вестка пра здарэнне ў той самы дзень разышлася па ўсёй ваколіцы. У панскім маёнтку адны паверылі, што ўсё гэта ад сілы шатанскае, іншыя ж смяяліся, кажучы, што тут проста некае свавольства. Гарасім паведаміў пра ўсё пробашчу, просячы, каб ён гэтага ж дня прыехаў да карпавыя сядзібы і пасвянціў небяспечны дом, у якім так небяспечна завёўся шатан. Адвячоркам цікаўны люд папрыходзіў з усяе воласці, каб пабачыць тыя дзівы. Прыйшоў аканом, а з ім шмат маладых зухаў з маёнтка, якія, не верачы ў моц шатанскую, спадзяваліся, што зловяць якога-небудзь свавольніка. Колькі з іх, не зважаючы ні на што, нават адчынілі дзверы і хацелі ўвайсці ў хату, але ледзь сталі на парозе, як усе з крыкам кінуліся назад, бо камень выцяў аднаго з іх так, што хлопец ледзьве апрытомніў. Люд, пазіраючы на гэтыя дзівы, стаяў здалёк ад дома, а камяні штораз гусцей сыпалі адтуль. Карпа ад роспачы змяніўся ўвесь і, быццам непрытомны, праклінаючы жонку суседзяў і лёкаяў, хацеў уварвацца ў хату, але яму не дазволілі. Парамон, што стаяў побач, шаптаў нешта, але сваімі чарамі ўжо не мог дапамагчы. Пан К.Г., апанаваны цікаўнасцю, таксама прыехаў і, не наважваючыся наблізіцца да хаты, загадаў акружыць сядзібу і чакаў, які канец будзе гэтым жахам. А вось і ксёндз у капеланскім уборы прыехаў. Учыніў ён святы абрад, і калі са свянцонай вадою хацеў наблізіцца да сцен, увесь імгненна дом ахапіла полымя, і хутка будынак абваліўся. Здзіўлены люд, гледзячы на гэткую помсту злога духа, паціскаў плячыма. І кожны з тых, хто быў тут прытомны, з трывогаю пакідаў на месцы, дзе стаяў дом, ужо толькі вуголле і дымныя галавешкі. Ксёндз вяртаўся дадому ўзрушаны, шкадуючы пра неразумнасць сваіх авечак. Калі адыходзіў Парамон, дык лаяў, трасучы галавою, нешчаслівага Карпу: «Добра, дурню, як паслаў, так і выспаўся». Па ўсёй ваколіцы, у кожнай хаце і ў панскім маёнтку доўгі час гаварылі пра гэтае здарэнне. Карпа невядома, дзе падзеўся пасля таго страшнага пажару. Знік і ўжо больш не наведваў ні сваіх прыяцеляў, ні цесця, ні жонкі. Розныя пра яго думалі. Адны меркавалі, што ён злыгаўся са злодзеямі, якія пераганялі крадзеных коней з Беларусі да вялікіх лук ці пад Пскоў. Дык пан паслаў жыда Хайма, арандара, на зведкі. Іншыя сяляне з воласці казалі, што сустракалі Карпу ў роспачы, і на іхні кліч ён, як дзікі, уцякаў у лес. Прайшло колькі тыдняў. Шукаючы качак, адзін паляўнічы з выжлам ішоў ля берага возера. Дзень быў хмурны, хвалі біліся аб бераг. На пяску ля самае вады здалёку бачыў ён чараду груганоў. Стрэліў. Груганы паляцелі і схаваліся ў пушчы. Падышоў бліжэй і бачыць: выкінуты вадою труп, які хваля яшчэ пакрывала пенаю. Адразу ж ён паведаміў маёнтак. Далі знаць у суд. Цяжка было пазнаць, чыё гэта цела. Але вопратка і пярсцёнак на руцэ далі магчымасць апазнаць Карпу. Так няшчасны скончыў сваё жыццё. Без малітваў і без ксяндза, там жа на беразе, труп закапалі. Тут падарожны змоўк. «Скажы ж, — просіць пан Завальня, — а што сталася з Агапкаю?» Агапка
Колькі гадоў жыла пры бацьках, ад смутку і спалоху увесь час хварэла. Пасля смерці бацькоў і яна згасла, як свечка. Няхай пануе ў небе. У сваім дабрачынным і цнатлівым жыцці была яна прыкладам усім кабетам нашай ваколіцы. Хоць было гэта даўно, аднак і цяпер там, дзе яна са слязьмі палівала кветкі, зелянеюць вішні і яблыні, і краскі тыя кожную вясну найпрыгажэй цвітуць. Дзяўчаты ў святочныя дні плятуць з іх вянкі і аздабляюць абраз прачыстая маці. «Чаму ж ты не ажаніўся з ёю, калі яна была ўжо ўдавою?» – спытаў пан Завальня. «Ты ж яшчэ раней кахаў яе. Меў бы найлепшую жонку, а добрая жонка – скарб найдаражэйшы, бо дзе ў хаце каханне і згода, там і добраславенне Божае. Вось і я жыву, сяк так, дзякуючы Богу, а ўвесь гэты лад у гаспадарцы зрабілі разам з маёю нябожчыцай». Пасля таго смутнага вяселля я прасіў пана, каб дазволіў мне пайсці ў чужую старонку, дзе лягчэй набыць грошы дзеля гаспадаркі ды на падаткі, а яшчэ меркаваў, што як буду далёка, хутчэй забуду на ўсё тое, што доўга стаяла ў мяне перад вачыма і наводзіла смутак. Я блукаў колькі гадоў па Расіі, ля Новгарада і старое Русы і быў нават пад самым Пецярбургам, увесь час выконваючы самую цяжкую работу там, дзе вялі дарогі праз багны і дзікія лясы. Капаў глыбокія канавы, часам увесь дзень стоячы ў вадзе. Усё гэта, дзякуй Богу, вытрываў, не падарваў здароўя і вярнуўся дадому з грашыма. І ўжо тут мне расказалі пра тое страшнае здарэнне з Карпай і пра смерць нешчаслівай Агапкі. А ці жыве Парамон? Памёр, без споведзі, і магіла яго ў полі, без крыжа. А што, Янка, ці падабаюцца табе нашы простыя апавяданні? Яны праўдзівыя, і іх лягчэй зразумець, чым гісторыі пра даўніх паганскіх багінь і багоў, пра якіх ты мне апавядаў. Такую казку ніхто не запомніць, хіба толькі чалавек вучоны. Я люблю падобныя апавяданні. Шмат у гэтай народнай фантазіі шчырыя праўды. Калі пан Завальня размаўляў са мною, дык між челядзі чуваць былі такія словы: «Вот добры так добры, усю ноч бы не спаў, даслухаў». «Ну, будзем жа цяпер слухаць», – сказаў Завальня. «Што нам раскажа твой таварыш пра здарэнні свайго жыцця, страшныя і цікавыя?» Апавяданне другое. Зухаватыя ўчынкі. Ведаў я ў сваім жыцці такога чалавека, што быў падобны да Карпы, і затое ж мусіў ён пакутаваць. Цяпер свет сапсаваны, шмат людзей зухаватых, лайдакоў, гатовых на ўсё злое, а хто ім што добрае кажа, і слухаць не хочуць. І я памятаю, сказаў пан Завальня, лепшыя часы. Колькі паноў было добрых у гэтых краях, люба было глянуць, якая сціпласць і ціхамірнасць панавала ў святыні Божай. Кожны меў у руцэ каронку і ксёнджачку, пашана была старэйшым і любоў братэрская. А цяпер у касцёле чуеш адны шэпты ды смех. Здаецца, для таго толькі і прыйшлі, каб паказаць свае модныя ўборы. Мода і фармазонія іх загубіла, а праз іх і іншыя пакутуюць. Мне здаецца, дзядзечка, што людзі заўсёды аднолькавыя, і даўней, як і цяпер, былі злыя і добрыя,
былі шчаслівыя і нешчаслівыя. О не, Янка, табе не ўбачыць, што старэйшыя бачылі. Не вернуцца даўнія часы, а будзе яшчэ, можа, і горш. Ну, кажы ж нам сваю аповедь, сказаў ён да падарожнага. Калі быў я яшчэ зусім малады, памятаю, жыў у нашай вёсцы селянін Антон. Меў ён добрую гаспадарку, беднасці не ведаў, а што быў бяздзетны, дык узяў дзіця, невядома ад якіх бацькоў. Яго хрысцілі і далі імя Васіль. Гадаваў яго як сваё роднае. Калі хлопец вырас, дык пачаў ганяць гавяду на пашу, але быў вялікі гультай і свавольнік. Заўсёды скардзіліся на яго, то каровы пусціць на засеянае поле, то аблае каго брыдкімі словамі, то ў каго каменем кіне. Ідуць скардзіцца Антону, але Антон любіў яго, і калі казалі яму што, ён быццам і не чуў. Патураў яму ва ўсім, а той рос і рабіўся ўсё горшы і задзірлівейшы. Сабраліся аднаго разу мы на прыгон. Было тое пасля святога Пятра. І Васіля таксама паслалі з хаты на працу. Ён, як звычайна, з кожным задзіраўся, ні пра аднаго чалавека добрага слова не сказаў. Быў тады дзень надта спякотны. Войт загадаў пакласці косы і перакусіць, хто чым мае, бо надышоў ужо час папалуднаваць і адпачыць. Усеўшыся на лужку ў кола, гаварылі мы пра тое ды пра сёе. Раптам бачым, як адзін селянін, што быў аддаліўся нечага ад нас, стоячы ля гаю, махае рукою і кліча да сябе: «Хутчэй, хутчэй, хадзіце сюды, пакажу вам дзіва!» Бяжым усе туды. Селянін паказвае рукою на недалёкі бор. Паглядзіце, што дзеецца. Бачым перад сабою дзівосы нечуваныя. Лясун ідзе па бары, галава вышэй за хвоі, а перад ім выбягаюць на поле велізарныя чароды вавёрак, зайцоў ды іншых звяроў. У паветры чароды цецерукоў, курапатак ды іншага птаства, якія адлятаюць прэч. Лясун выходзіць з лесу, ператвараецца ў карузліка, і адразу ж з поля і лугоў падняліся матылі і іншая жамяра, і як бы цёмная хмара закрыла нашу ваколіцу. Зухаваты Васіль падхапіў камень на поле, падбягае туды, дзе лясун, бачыць яго сярод травы, кідае ў яго каменем і крычыць: «Згінь, прападзі!» Лясун закрычаў страшным голасам, што аж лістота пасыпалася з дрэваў, падняўся з травы, нібы велізарны чорны птах, і, падымаючы крыламі шум, схаваўся за лесам. Нас ахапіў неспакой. Глядзім усе на Васіля, дзівячыся яго адвазе. А ён, горды сваім учынкам, смяяўся да ўпаду. Быў між намі адзін дасведчаны чалавек, які сказаў: «Чуў я ад старых людзей, што такая зухаватасць наводзіць няшчасце. Выгараць тут лясы і гаі, будзе паморак на жывёлу, але і табе, Васіль, не пройдзе беспакарана гэты зухаваты ўчынак». «А што мне да таго?» – адказаў Васіль. «Я цешуся, што ў кадука добра каменем пацэліў. Няхай не выганяе з нашых лясоў птушак і звяроў». Чуткі пра гэта разышліся па ўсёй ваколіцы. Такія, як Васіль, хвалілі ягоную адвагу, і ён усюды ганарыўся сваім учынкам. Але дасведчаныя людзі, якія лепш усё гэта разумелі, з пагардаю слухалі тыя выхвалянні. І Антон, ціхі чалавек, засмуціўся, калі пачуў пра тое. Другі ўчынак быў яшчэ страшнейшы. Калі ўспомню, аж валасы на галаве падымаюцца. Аднаго разу, таксама на прыгоне, складалі мы сена.
Дзень быў ясны і спакойны. На ўсходзе паказалася воблака, і далёка, быццам бы пад зямлёю, абазваўся гром. Тут бачым, ідзе накшталт слупа віхор, падымаючы ўгору пясок і ўсё, што яму трапляецца па дарозе. Круцячыся вірам, праходзіць па полі недалёка ад нашае сенажаці. Са здзіўленнем пазіраем мы на гэта. Але вось Васіль кідае граблі, бяжыць на поле, спатыкае слуп віхору і, працягваючы яму руку, крычыць: «Як маешся, браце!» А з клубоў пылу падае яму нехта чорную, як вугаль, руку. Слуп, круцячыся, пайшоў далей па полі. Страх агарнуў усіх нас. Вярнуўся Васіль, але ніхто яму слова не наважыўся сказаць. Зразумелі ўсе, што ён за панібрата з духам праклятым. З таго часу ніхто з ім размаўляць не хацеў. Усе яго баяліся, і нават тыя пачалі ад яго ўцякаць, з кім ён раней сябраваў. Чутка пра ўсёй воласці вядомае здарэнне дайшла да вушэй пана ды аканома. Яны не хацелі гэтаму даваць веры, і калі неяк пан у маёнтку запытаўся самога Васіля, ці праўда тое, што кажуць, ён, лаючы ўсіх, адказаў: «Дурням заўсёды нешта трызніцца, абы разносіць хлусню і плёткі». І пан яго не чапаў. Антон, добры чалавек, заўсёды ўнушаў Васілю страх перад Богам. Імкнуўся выправіць, змушаў хадзіць у касцёл і маліцца. Ён жа смяяўся з усяго, усім пагарджаў, ды ішоў замест імшы ў карчму. Нарэшце вырашыў ён ажаніцца. Антон меркаваў, што добрая жонка і перамена ў жыцці выправіць яго. Пасылаў сватоў не толькі ў сваю, але і ў чужую воласць. Ды паўсюль адмаўлялі, бо слава пра яго нядобрыя ўчынкі разышлася далёка. Васіль пагарджаў усімі і кпіў з усяго, кажучы, што ён даўно ўжо сам сабе нагледзеў нявесту, якая яму найбольш даспадобы. Не хацеў спачатку пра гэта нікому казаць, але цяпер абвяшчае ўсім, што закаханы ў Арыніну дачку Алюту, што прызнаўся ёй ужо і атрымаў ад яе абяцанне. Пачуўшы гэта, Антон вельмі засмуціўся і раіў яму адмовіцца ад гэтага намеру, бо пра Арыну ходзяць чуткі, што яна кабета злая і лічыцца чараўніцаю, а яблык ад яблыні недалёка падае. Дык, можа, і дачка будзе такою. Аднак усе парады былі дарэмныя, і Васіль яшчэ часцей пачаў наведвацца ў Арыніну хату. Гледзячы на гэтую яго прыхільнасць да Алюты, адны суседзі са смехам казалі: «Пазнаў роўны роўнага, будзе пара поўная». Іншыя хвалілі: «Алюта будзе добраю жонкаю і не пойдзе па матчыных слядах». Былі і такія, што казалі, быццам ягонае каханне несапраўднае, быццам яму паднеслі нешта ў пітве, і хоць ён і за панібрата з д'яблам, трапіў на лепшую і сам быў зачараваны. Шчыра стараўся Антон змусіць яго адмовіцца ад свайго намеру. Нарэшце прыгразіў, што вырачыцца яго, такую нявестку не прыме ў хату і маладым на гаспадарку нічога не дасць. «Я і не прашу ні ў кога дапамогі», – адказаў Васіль. «Знайду ўсё сам, здабуду і грошы. І апякун, такі як ты, можа, сам прыйдзе, калі да мяне просячы дапамогі». Антон пайшоў да кума Марціна. Быў гэта чалавек пачцівы і гаваркі, рады кожнаму параіць і дапамагчы, таму і любіла яго ўся воласць. Марцін ахвотна паабяцаў прыгледзецца да гэтае справы і адлучыць маладзёна ад тае прывязанасці. Даў нават слова, што будзе сябраваць з ім і кожны раз адгаворваць ад тае жаніцьбы.
Калі Васіль пачуў ад апекуна, што не будзе мець ніякай дапамогі, вырашыў шукаць скарбы, нават калі б і былі яны заклятыя ці моц шатанскую мелі. За 2 вярсты ад ягонай вёскі быў ля дарогі пагорак, акружаны з 2 бакоў яловым лесам. А на пагорку ляжаў велізарны камень, які людзі называлі цмокаў камень. Старыя людзі так пра яго апавядалі. Аднаго разу улетку ў ціхую пагодлівую ноч з поўначы на поўдзень ляцеў, палаючы агнём, цмок. Нёс нібыта з сабою шмат золата і срэбра грэшніку, які прадаў д'яблу душу. Бачылі гэта падарожныя і людзі, што вярталіся з прыгону. Раптам раскалоўся блакіт неба, разлілося вялікае святло, людзі, молячыся, кленчаць, а цмок, выцяты промнем нябеснага святла, дранцвее ўвесь, валіцца на пагорку і ператвараецца ў камень. Скарбы ж, золата і срэбры, якія ён нёс з сабою, на тым самым месцы самі закапаліся ў зямлю і з таго часу з'яўляліся ўначы ў розных канцах пагорка ў розных постацях. Адны бачылі на камені плачку, якая выцірала сабе слёзы хусткаю, што шугала полымем. Другія, ідучы позняй парою па дарозе, сустракалі карузлікаў чорных і тоўстых, як бочка, што скакалі на пагорку. Іншым мроіліся чорныя казлы, што скакалі з зямлі на камень, а з каменя на дол, і шмат іншых дзівосаў. Казалі яшчэ, што калі хто насмеліцца ля гэтага каменя начаваць, дык ён зможа здабыць тыя скарбы. Васіль быў смелы, не баяўся страхаў, бо ўжо раз з шатанам, што ехаў на віхоры, вітаўся як з братам. Пасля захаду сонца, калі вечаровы змрок ахутаў палеткі, ідзе ён на пагорак і сядае на камень. Хмары закрылі неба, цямнее ў полі, усюды глуха, у лесе, што чарнеўся перад ім, абзываецца сава. Васіль бачыць, як снуюцца перад ім пачвары, паўзуць з-пад каменя, сыкаючы вужы, скачуць у скрутах вакол страшыдлы з сабачымі галовамі і казлінымі нагамі. Васіль смела паглядаў на гэта, мяркуючы, што зараз яму пакажуцца скарбы. Раптам бачыць, як хтось збочвае з дарогі і набліжаецца да яго. Гэта быў Марцін. «Што ты тут робіш?» – запытаўся ён з усмешкаю. «Пэўна, скарбы шукаеш?» «Так, скарбы. Але чаго ты прыйшоў? Ты затрымаў мяне ля мэты, вырваў з рук маіх шчасце. Варта, каб я табе галаву каменем раскроіў». «Не гневайся, я раскажу табе пра лепшыя скарбы». І сеўшы ля яго на камені, кажа: «Слухай, Васіль, лепей ідзі дадому. Здароўе, пачцівая праца – гэта найдаражэйшы скарб для добрага чалавека. Дрэнна, калі хто шукае дапамогі ад нячыстых духаў. Ты яшчэ малады, працуй, Бог дапаможа. Антон, апякун твой, бяздзетны. Калі будзеш паслухмяны, дык усё, што мае, табе перакажа». Угневаны Васіль плюнуў і, мармычучы штосьці, адышоў. З таго часу ён не прыходзіў дадому. Антон, бачыўшы ўсё большую яго зацятасць, даў яму спакой і чакаў, што з гэтага выйдзе. Знаёмыя прыносілі розныя весткі пра Васіля. Адны казалі, што знайшоў ён некую гультайскую хеўру, крадзе з імі, набывае грошы і прапівае іх у карчме. Іншыя, што жыве ў Арыны, вучыцца чарам і нават бачылі, як за Лютай і Арынаю хадзіў па лесе, па балоце, каля азёраў, збіраючы зёлкі, на якіх ніколі раса не высыхае. Трэція сцвярджалі, што з-за куста нават чулі, як Арына, вырваўшы з зямлі нейкі мох, апавядала пра страшную яго моц.
Марцін, настойлівы ў сваіх намерах, імкнуўся дзе-небудзь сустрэцца з ім, але не выпадала. Не насмельваўся ісці да Арынінае хаты, бо баяўся гасціннасці чараўніцы. Аднаго разу у нядзелю пад вечар хто са знаёмым, хто з кумам ідуць у карчму, каб там пры гарэлцы пагаманіць, параіцца пра тое ды пра сёе і весела час прабавіць. З надзеяю, што можа спаткаецца з Васілём, ідзе туды і Марцін. Сядаюць за стол. Жыт Ёсель рады гасцям, налівае гарэлку, ставіць на стол і крэйдаю запісвае на сцяне, умаўляючыся, што калі ўвосень будзе новы хлеб, дык прыедзе да іх, пачастуе гаспадара і гаспадыню гарэлкаю, а тыя сустрэнуць яго ветліва і не пашкадуюць яму рознага збожжа. Заходзіць Марцін. Сёй той рады, што яго ўбачыў. Просяць госця за стол, частуюць гарэлкаю. Пачалася гаворка пра Васіля і яго каханую. Адны хвалілі Алюту, што добрая дзяўчына і была б добраю жонкаю, калі б выйшла замуж за добрага чалавека, а не за Васіля, які пабратаўся з д'яблам. Было колькі п'яных, што і Васіля хвалілі. Іншыя ж Васіля, Алюту і Арыну называлі найнягоднейшымі людзьмі. Калі гэтая спрэчка і шум зацягнуліся, жыт Ёсель, стоячы ў канцы стала, кажа: «Послухайте, вы несправядліва гаворыце пра Васіля. Васіль чалавек добры і акуратны. Калі прыйдзе з таварысамі да мяне, дык заўсе плаціць гатоўкаю, заўсе мае грошы. А Алюта, ай да Алюта, добрая дзеўчына, апранаецца добра, як паненка. А і ў Арыны я нічога дрэннага не бачу. Ну і што, калі яна царуе? Яна царуе, каб мець грошы, а грошы вельмі патрэбныя кожнаму чалавеку. Яна і дапамагае, лецца зёлкамі людзей». Калі ішла гэтая размова, імкліва і са стукам адчыняюцца дзверы, заходзіць Васіль з задзёртаю галавою, шапка ссунута на бакір, і з ім некалькі таварышаў. Азірнуўся, убачыў Марціна і насупіў бровы. «Як маешся, Васіль?» – кажа Ёсель. «Даўно цябе не бачыў, ужо дзень таму трэці. Я і мая сора думалі, што з ім такое, і цяпер вось толькі што гаманіў з людзьмі пра цябе». «Я ведаю, што людзі пра мяне кажуць. Сабакі брэшуць, а вецер носіць. Мне ўсё адно». Ён сеў на лаве, узлокціўся на стол, закрычаў: «Дай нам гарэлкі, але добрае». «А можа, Васіль кажа даць гарэлкі салодкае? Я прывёз з горада, хоць яна і коштуе дорага». «Дай, дарагое», і кідае колькі грыўняў на стол. Жыт у момант падае кілішак і бутэльку гарэлкі. Людзі за другім сталом глядзелі на гэта здзіўлена. Асобныя пазіралі з-пад ілба, шапталіся між сабою і здзекліва ўсміхаліся. Максім, які раней за іншых прыйшоў у карчму і быў ужо добра падвяселены, гучна засмяяўся і закрычаў: «Ого, як бачу, ты, брат Васіль, мусіш быць багаты не па-нашаму. Ужо п'еш панскую гарэлку. Пэўна, начаваў ля цмокавага каменя і знайшоў грошы. Або, можа, Арына, што мае быць тваёю цешчаю, нейкімі чарамі насыпала табе срэбра поўныя кішэні. Ну і зух». Васіль, гледзячы на яго з гневам: «З табою, кажа, ніхто з нашага таварыства не гаворыць і ніхто да размовы не запрашае. Дык не ўмешвайся, а то так завяжу табе язык, што другі раз ніколі не наважышся лухту вярсці». «Завяжаш мне язык? Вой-вой, глядзіце, вывучыўся ўжо чараваць ад Арыны, умее язык завязваць. Вой-вой, глядзі, каб не быў кульгавы, як твая будучая цешча. А ці ведаеш, чаму яна на левую нагу трохі кульгавая? Маўчы, калі з табою ніхто не хоча гаварыць». «Ніхто не хоча гаварыць, дык будуць слухаць. А я скажу ўсім, паслухайце, скажу вам, чаму Арына кульгавая. Гэта ў яе Грышка ў падарунак, сам апавядаў мне пад сакрэтам».
Аднаго разу ўвечары, як сонца села, вяртаўся ён з касою з поля дамоў і пачуў голас чараўніцы, якая выклікала каровы, называючы кожную паводле масці. У вечаровай цішы чуваць было, як па вёсках адзываліся рыкам каровы. Зарыкалі таксама і ў ягоныя боры. Ён перапалохаўся, што застанецца без малака. Бяжыць туды, адкуль чуўся голас, каб даведацца, хто тая чараўніца. Падкрадваецца аселіцаю, і што ж бачыць? Арына, седзячы на плоце, з ускудлачанымі валасамі, дзікім спевам спраўляла чары. «Будзе бяда», – падумаў сабе, – «трэба ёй як-небудзь перашкодзіць». Дык бяжыць дадому і кладзе на варотах аборы свянцоныя зёлкі і васковую свечку. Ледзь адышоў колькі крокаў, бачыць, прылятае сарока, разграбае зёлкі і дзяўбе свечку. Грышка бяжыць у хату, хапае стрэльбу, набітую дробным шротам, стрэліў. Пасыпаліся пёркі, аднак сарока паляцела прэч. На другі дзень ён пачуў, што Арына, параненая ў левую нагу і хворая ляжыць у ложку, зразумеў усё і думае сабе, мае памятку. Аднак баяўся помсты, бо хутка завязала на яго залом у жыце. Але залом ён спаліў на асінавых дрывах, і чараўніца сама ледзь не загінула. Васіль у гневе схапіў бутэльку, кінуў яе ў Максіма, трапіў у самыя грудзі. Падскочылі адзін да аднаго, і ўшчалася бойка. На шчасце, з блізкага маёнтка ехаў конна аканом і, пачуўшы пранізлівы крык арандара, павярнуў да карчмы. Ёсель бяжыць насустрач аканому. «Ай, дабрадзею, забойства ў карчме, гвалт! Што тыя п'яніцы шкоды мне нарабілі?» Саскочыў аканом з каня, умешваецца ў мітусню, пагражае, што заўтра за п'янства ўсіх сурова пакараюць і кожны з іх заплаціць за ўчыненую шкоду. У момант суняліся. Аканом выганяе іх з карчмы і загадвае ўсім ісці па сваіх хатах. Гэтак і разышліся ў розныя бакі, пагражаючы адзін аднаму адпомсціць. Ёсель распавёў аканому, як усё было, з прычыны звады, не вінавацячы, аднак, Васіля. Трэба пра гэта пагаварыць з панамі. Плятуць дурні немаведама што. Дарэмна крыўдзяць бедную ўдаву і дзяўчыну, якая ні ў чым не вінаватая. Балбочуць пра нейкія Арыніны чары. Я раней гэта не высвятляў, ды толькі ведаю, што яна зёлкамі многім людзям дапамагае. Вось нядаўна сам бачыў, як у маёнтку паненцы Тэрэзе вылечыла лішай на твары. Праўда, кладучы ў халодную ваду нейкія каменьчыкі, яна шаптала, і халодная вада кіпець пачала, як бы на агні. Казала, мыць гэтай вадою твар, і пані Тэрэза хутка ачуняла. Такія чары не толькі нікому не шкодзяць, але наадварот карысныя. Як пан аканом з цырую праўду кажа, няхай пан так і паведаміць егамосці і мосці, бо азаль слухаць, калі так людзей крыўдзяць. Ай, была ў мяне добрая гарэлка салодкая, ды бутэльку разбілі жлукты, і гарэлку вылілі. Сора, падай. Там есца ёсць крыху салодкай гарэлкі. Падай яе пану аканому і прынясі марынаду на закуску. У мяне ёсць выдатны марынаваны сцюпак. Аканом выпіў гарэлкі, закусіў, супакоіў арандара, што яму за ўсё заплацяць, сеў і паехаў. Назаўтра у маёнтак прыходзіць заплаканая Арына і апавядае панам, што незычлівыя людзі паўсюль гавораць пра яе, быццам яна напускае чары, каб шкодзіць іншым, завязвае заломы і адбірае малако ў кароў. Клялася, што ніколі нічога падобнага не чыніла. Наадварот, старалася людзям дапамагчы ў хваробах і ў розных здарэннях, лекуючы іх зёлкамі, моц якіх толькі ёй вядомая. І гэтая незычлівасць да яе пануе ва ўсёй ваколіцы. Пра Васіля, якога выгадаваў Антон, таксама кажуць, быццам і ён пабратаўся з д'яблам. Але ж і гэта чыстая прыдумка.
Сапраўды, Васіль чалавек малады, зухаваты, бо яшчэ не зазнаў у жыцці няшчасця, але з часам пераменіцца, ды будзе лепшы і больш увішны. Ён хоча ажаніцца з ейнаю дачкою, але і гэтую сірату людзі крыўдзяць, злое пра яе кажуць. Чуў я пра Васіля, што ён бывае і не слухае свайго апекуна, і быццам бы страчаўся з віхорам і вітаўся з ім, нібы са сваім братам. Гэта ўсё не варта рабіць, лепей трэба жыць з Богам. Скажы Васілю, няхай не займаецца глупствам, ходзіць у касцёл і працуе. Ну, ідзі ж дадому і будзь спакойнаю. Я тваёй дачцэ спраўлю вяселле ў маёнтку, бо казала мне пра яе эканомка, і ад іншых чуў, што дзяўчына яна добрая і працавітая. Таго ж дня пан загадаў паклікаць Антона і сказаў Васілю перапрасіць свайго апекуна, Антону ж, каб не забараняў Васілю жаніцца за Лютаю, але дапамагаў ім, бо яны абое сіроты, і сам абяцаў выдзеліць яму найлепшай зямлі і даць жывёлы на развод. Але ж, пэўна, і пан чуў пра тое, што людзі кажуць. Быццам Арына чараўніца, і скардзяцца некаторыя, што кароў выдойвае і робіць іншыя шкоды, часам перакідаецца ў сароку і лятае паўсюль, і гэта нават бачылі. Не слухай плётак. Арына добрая кабета, і Алюта, дачка яе, працавітая дзяўчына, будзе добраю жонкаю і добраю гаспадыняю. Няхай табе гэта не рупіць, я ручаюся, і ты будзеш задаволены. Панская воля, кажа Антон. Ён скрывіўся і, чухаючы патыліцу, пайшоў да хаты. Праз колькі дзён прасілі пробашча абвясціць запаведь. А хутка і вяселле. Сабралася ў маёнтку цэлая воласць. Думаю, не таму, што былі зычлівыя да маладых, а ведалі, што будзе добрая пачостка і гарэлкі ў волю. Не было там вясковых вясельных абрадаў, як звычайна робіцца ў вёсках, але перад шлюбам, просячы блаславення, маладыя ўпалі ў ногі спярша сваім панам, потым Антону і Арыне. І пасля шлюбу гэтае самае ўчынілі. Алюта была пекна ўбраная. Пані падаравала ёй нейкія завушніцы, якія перад агнём як бы іскры кідалі. Чырвоная шнуроўка з залатымі гафткамі, чырвоныя стужкі, і калі села за стол і расплялі ёй чорную касу, з чорных воч па белым твары паплылі, пакаціліся слёзы. Усе расчулена глядзелі на яе. А пасля заспявалі кабеты вясельную песню, якую спяваюць звычайна сіротам, што ідуць замуж. Усе плакалі, нават тыя, што раней пра яе злое казалі. Гэтую песню так я ўпадабаў, што і цяпер яе памятаю. Вясельная песня сіраціне. Ах, знаць па вяселіку, што не бацюшка аддаець, двор вялікі, а збор невялікі. Нет у мяне радзінушкі, ой, пашлю серу зязюльку па радзінушку. Зязюлька ляціць, радзіна едзець. Ах, паслала б я саловеньку, ды салавушка адказваець. Ах, паслала б я зязюльку па свойга татульку. Да за родненькім бацьком серая зязюлька не прылятаець, а татулька адмаўляець. Рад бы я ўстаці к свойму дзіцяці і парадушку даці. Грабавыя доскі сціснулі ножкі, да не магу я ўстаці. Сырая зямля, дзверцы залегла і акошачка засланіла. Маяго бацюшку на вяселіка не пусціла. Прызнаюся, што і я не мог стрымаць слёз, бачыўшы перад сабою Алюту і слухаўшы гэтую песню. Яна была сапраўдную сіратою, бо, апрача старое маткі, не мела іншых сваякоў. Гэтую сям'ю пан прывёз за свету. Раней жылі яны дзесьці далёка, за Двіною, і бацька Алюцін памёр адразу ж, як прыехалі ў наш край.
Госці гулялі, пілі адзін да адным, добра падвесяліліся, дуда зайграла песні, і танцы не спыняліся ўсю ноч. Але ўсё было прыстойна, бо паны і аканом часта наведвалі вясёлае ігрышча. Пасля вяселля добра адораны панам і Антонам Васіль ужо з самага пачатку гаспадарання меў колькі коней, кароў ды іншыя жывёлы. Новыя зручныя будынкі ды колькі дзесяцін урадлівай зямлі, дастаткова на ўсе ягоныя патрэбы. Але цікава, сказаў пан Завальня, ці перавыхавала яго Алюта, бо ёсць прыказка «Хто ажэніцца, той пераменіцца». Не, паночку, кажуць людзі, што калі родзіцца жарабя з лысінкай, дык з той самай лысінкай і ваўкі з'ядуць. Дзіўныя рэчы на свеце. Кажаш далей. На сваёй гаспадарцы Васіль быў надта ж нешчаслівы, хоць нейкі час, здавалася, і перамяніўся на лепшае. Дзіўна, што страчала яго адна бяда за другою. Выганяць пастухі жывёлу за вёску ў поле, выбежыць з лесу воўк, схопіць барана. Калі разгледзяцца, дык бачаць, што той баран быў Васілёў. Здаралася гэта некалькі разоў, і заўсёды воўк нібы выбіраў толькі Васілёвае. Ходзяць гусі па полі, ускочыць ліса і падушыць іх. Гусі былі Васілёвы. Карова ягоная раз заблукала каля возера, убілася ў балота, пакуль прыбеглі на дапамогу, ужо ўтапілася. І гэтыя несканчоныя страты давялі яго амаль да галечы. Неяк загарэўся бор, збеглася ўся воласць, але не далі рады. Полымя, як хваля на возеры, разышлося па ўсім бары. Шугаючы ўгары, яно ахоплівала густыя лапы ялін і хвояў, а дым, як страшны туман, закрыў усё неба і зямлю так, што ледзь можна было дыхаць. Бегаючы па лесе і збіваючы венікамі полымя, папалілі мы на сабе вопратку. Але ўжо не было ратунку. Блізка быў Васілёў дом, і скрынка заляцела ў гумно, і згарэла збожжа. У тыя дні па ўсёй воласці людзі казалі, што гэта адпомсціў Васілю лясун, якога ён некалі выцяў каменем, калі той звяроў і птушак пераганяў з аднаго лесу ў другі, а стары чалавек прадказваў яму пажары і паморак на жывёлу. Васіль ад гора яшчэ часцей пачаў наведвацца ў карчму. Яго жонка і цешча працавалі дзень і ноч і стараліся адвярнуць яго ад благога. Ён зноў вярнуўся да зухаватых і бязбожных сваіх учынкаў. Аднаго разу Антон, Марцін ды іншыя, хто яму шчыра спрыяў, прыйшлі да яго ўвечары і нагадалі, каб цярпліва прымаў свае бядоты, мо калі-небудзь Бог усё пераменіць на лепшае. У гэты час насунулася хмара і пачалася навальніца. Ён, задумлівы, сядзеў ля вакна. Вецер завыў за сцяною, а ён, як непрытомны, прамовіў: «Мой брат, выючы, праімчаў паўз маю хату і паляцеў гуляць па шырокіх палях і густых лясах. Хутка і я за ім туды паспяшаюся». Пачуўшы гэтыя ягоныя словы, перапалохаліся ўсе, і жонка пачала плакаць. А калі Антон папікнуў Васіля, што ён зноў вяртаецца да бязбожных учынкаў, той грукнуў са злосцю дзвярыма і выйшаў з хаты. Аднаго дня пад вечар ідзе ён у карчму, і там сустракае старых сваіх таварышаў, з якімі колісь гуляў, і зноў пачынаюць яны банкетаваць. Васіль, калі ўжо добра падпіў, кажа ім: «Згалеў я зусім, але хутка буду багаты. Прыйшла мне ў галаву добрая думка. Пайду начаваць да цмокавага каменя. Пакланюся д'яблам. Мо не пашкадуюць яны мне грошай». Калі ж пачалі з яго смяяцца, што ён ніколі не наважыцца там пераначаваць, а быў ужо, дарэчы, позні час, ён схапіў шапку: «Вось дакажу, што не баюся страхаў». Пакінуў у карчме таварышаў і пайшоў на пагорак да цмокавага каменя. І адтуль ужо не вярнуўся дадому.
Мінаюць дні, тыдні, месяцы. Васіля няма. Шкадуюць яго знаёмыя, увесь час плачуць жонка з цешчаю. Няма вестак. Ці жыве ён, ці памёр. Розныя былі думкі і чуткі між людзьмі. Адны казалі, што недалёка ад вялікіх лукаў і Пскова хаваўся ён у барах з хеўраю разбойнікаў. Другія сцвярджалі, што лясун завабіў яго ў свае нетры. Сёй той у грыбах чуў Васілёў голас і лесуноў смех. Розныя гаварылі. Васіль жа згінуў назаўсёды. Старая Арына дзень пры дні, гледзячы на слёзы сваёй Алюты, страціла здароўе і неўзабаве памерла. Алюта і цяпер яшчэ жыве ў панскім маёнтку. Ні ўдава, ні замужніца. Вось да чаго даводзіць п'янства і зухаватасць, сказаў пан Завальня. Меў добрага апекуна і паноў добрых, што яму дапамагалі, жыў бы сабе спакойна. Трэба ж было заводзіць звады з лесуном, шукаць заклятых скарбаў, вітацца на полі з віхорам, называць яго братам. Бачыш, Янка, які асцярожны мусіць быць маладзён. Заўсёды, перш чым што рабіць, трэба падумаць. Не ведаю, дзядзечка, у чым ён тут правініўся, калі назваў братам віхор. І цяпер у завейную ноч вецер вые, сячэ снегам па вокнах, калі б я сказаў яму: «Ляці, браце, на поўнач, можа, і я за табою хутка падамся». Які ў гэтым грэх? Называй братам толькі такога, як сам. А пра віхор просты люд кажа, што гэта д'ябал ездзіць па полі і часам шкоду робіць. Калі так гаварыў пан Завальня, падарожны глядзеў на Янку і ківаў галавою. Вось, маладзён не верыць, бо сам не зазнаў такога. Ну, цяпер нам трэці раскажа, што бывала калісьці на свеце. Слухайма. Апавяданне трэцяе. Вужачая карона. У маіх паноў быў лоўчы, зваўся Сямён. Дом яго стаяў недалёка ад маёнтка, паншчыны ён не служыў, а ўвесь яго абавязак быў абыходзіць лясы, паляваць з панам ды прыносіць дзічыну, калі, чакаючы гасцей або перад якім вялікім святам, накажуць з маёнтка. Аднаго дня прыходзіць да яго аканом і крычыць, стукаючы ў акно: «Сямён, пан казаў, каб ты мусова прынёс да нядзелі пару глушцоў, 2 пары цецюрукоў і колькі курапатак. Дык не лянуйся, бяры стрэльбу, майго выжла, ды ідзі на ловы». Заспяшаўся Сямён, бо была ўжо серада. Бярэ стрэльбу, зайшоў у маёнтак і з выжлам ідзе блукаць па лесе. У нешчаслівы час выйшаў на паляванне. Хадзіў дзень на вылёт, а бачыў толькі дятлаў, што дзяўблі на сухіх хваінах. Начаваў у лесе, замёрз, бо была ўжо осень. На другі дзень яшчэ да ўзыходу сонца пачаў туляцца па бары. Але дарэмная праца, нават здалёку не бачыў тых птушак, якіх шукаў, толькі вецер шумеў у дрэвах. Згаладалы сабака ўцёк да свайго гаспадара, і Сямён, змардаваны, смутны, вяртаўся дадому, не ведаючы, што рабіць. Сеў ён на калоду і думае сабе: «Кепска будзе, паны не дадуць веры, што я стараўся з усіх маіх сіл. Пэўна, западозрыць мяне ў гультайстве. Пакланіўся б і злому духу, абы толькі дапамог мне гэтым разам». Ледзь гэтак падумаў, з'явіўся велізарны чорны сабака, сеў перад лоўчым і страшнымі вачыма ўтаропіўся на чалавека. Сямён кліча яго да сябе, але сабака не рушыць з месца, а толькі глядзіць, як шалёны. Ахінуў лоўчага неспакой, і дрыжакі пабеглі па целе. І тут бачыць,
Выходзіць з гушчару стары чалавек. Валасы зблытаныя ў каўтуны, бровы густыя, змарнелы, як быццам ад сонца і ветру твар, вопратка да пят. Ён сядае на пень ля паляўнічага і гаворыць такія словы. Бачу, што торба твая пустая і твар смутны. Пэўна, паляванне няўдалае. 2 дні хадзіў па лесе, змарыўся сам, і сабака, згаладаўшыся, уцёк ад мяне. Не ўдалося ані воднага разу стрэліць. Дзе ж падзелася тое птаства? Загадалі мне да нядзелі прынесці дзічыны. Ды адкуль яе ўзяць? Бяда будзе. Не журыся, кажа незнаёмы. Паслухай мае рады. Я дапамагу табе. Заўтра 14 верасня. Дык увечары ідзі на Ласіную гару. Дарогі табе будзе на цэлую ноч, бо сам ведаеш, што гэтая гара адсюль не блізка. Стаіць яна сярод цёмных лясоў. Узыдзеш на яе акурат на світанні і ўбачыш, што схілы яе пакрытыя вужакамі. Не палохайся, яны не зачэпяць цябе. Між іх сустрэнеш вужачага караля. Пасцялі перад ім белую хустку, укленчы і пакланіся. Ён кіне табе на хустку сваю залатую карону і з грамадою сваіх вужакаў пойдзе ў зімовыя сховы. Слухай яшчэ, дам табе перасцярогу. Ідучы ўначы на Ласіную гару, не палохайся нічога і нічому не дзівіся, іначай дарэмны будзе твой клопат. Калі будзеш мець у сябе вужачую карону, дык гэты чорны сабака, які цяпер перад табою, заўсёды, як толькі пойдзеш на паляванне, стрэне цябе ў лесе і павядзе па лясных сцежках, і кожны раз настраляеш дзічыны столькі, колькі захочаш. Але ўсё сваё жыццё не палохайся нічога і не дзівіся нічому, бо калі пахіснешся сэрцам або духам, будзеш нешчаслівы. Унікай усялякіх сардэчных пачуццяў. Сказаўшы гэта, ён схаваўся ў гушчары, і сабака пайшоў за ім. Сямён правёў поглядам незнаёмага, доўга стаяў задумаўшыся, пайшоў да хаты, узяў белую хустку і са стрэльбаю за плячыма скіраваў да Ласінае гары. Калі зайшоў у дзікія бары, дык ужо сутоньвалася, цямней і цямней рабілася сярод густых хвояў і ялін. А ён далей і далей ідзе ўглыб лесу. Усё вечарэла і вечарэла. Вось ужо і ноч. Паглядзеў угору, ледзь некалькі зорак на небе ўбачыў праз галіны дрэў. Адзін ён з людзей быў у той час у лясной пустэльні. Вакол чуў толькі крыкі соваў і пугачоў, ды ў гушчары тупат перапалоханага звера. Не першы раз выпала яму блукаць уначы па лесе, і дарога гэтая не страшыла яго. А поўначы лютыя пачвары акружылі лоўчага. Бачыць, як набліжаецца да яго велізарны мядзведзь на задніх лапах, рыкае і ўжо хоча напасці. Зграя ваўкоў, натапырыўшыся і свецячы вачыма, пагражае крывавымі пашчамі. Ён смела ідзе сярод драпежных звяроў. Заступіў яму дарогу вышэйшы за лес волат, які вырваў вялікую хваіну і гразіўся, нібы пярун. Аднак Сямён адважна мінае ўсё гэта. Месячык паказаўся з-за воблака. Здаецца лоўчаму, што выходзіць ён з лесу і бачыць удалечыні палац, які свеціцца золатам і срэбрам. Падыходзіць да тае пекнае пабудовы праз чароўны сад, дзе як быццам вясна і лета сышліся разам, найпрыгажэйшыя кветкі і даспявае найвыдатнейшая садавіна. Зязюля сумным голасам абзывалася на дрэве. Зацёгкаў салавей у хмызняку, чуваць дзіўныя галасы драздоў і шпакоў, і разумее Сямён іх вясёлыя спевы. Спаткалі яго дзяўчаты,
з вянкамі на галовах, танцуючы вабілі да сябе. Ён мінуў усе гэтыя цуды, не здзіўляючыся і не зважаючы на іх. Зніклі чароўныя здані, падзьмуў восеньскі вецер, і Сямён убачыў на ўсходзе чырвонае неба. Хутка ўзыдзе сонца, спяшае ён да ласінае гары. Калі прыйшоў на прызначанае месца, убачыў чараду вужакаў. Яны, сыкаючы, саступалі з ягонае дарогі, а ўжо і сонца падымаецца. Страчае Сямён такую велізарную вужаку, якую ніколі не бачыў. Тая смела паўзе, а на ейнай галаве зіхаціць золата. Сямён раскінуў белую хустку перад ёю і ўкленчыў. Вужака скінула з галавы карону на хустку і папаўзла далей, а за ёю і іншыя гады хутка схаваліся за гарою. З радасцю разглядаў Сямён залаты скарб, падобны на два бліскучыя лісткі, што зрасліся канцамі. Ледзь адышоў ад гары, як яго спатыкае велізарны чорны сабака, які ўчора таварышаваў незнаёмаму. Пазірае ў вочы і, здаецца, кажа, каб ішоў за ім. Ідзе лоўчы за павадыром. Той спыняецца і позіркам паказвае на дрэве глушцоў. Разоў колькі стрэліў ён у тым месцы і некалькі штук забіў. Ужо нёс дадому глушцоў, цецерукоў і курапатак, а як падышоў бліжэй да хаты, сабака застаўся стаяць на полі. Глядзеў нейкі час услед паляўнічаму, а пасля знік з вачэй. Паны хвалілі руплівасць і спрыт лоўчага на паляванні, а дворня і аканом дзівіліся з яго шчасця, што ён, не маючы сабакі, змог упаляваць столькі дзічыны. З таго часу Сямён стаў найслаўнейшым паляўнічым. Той чорны сабака кожны раз сустракаў яго ў лесе, і Сямён столькі біў розныя дзічыны, што не толькі хапала панам у маёнтку, але і чужым на продаж. Па ўсёй ваколіцы разнеслася пагалоска, што Сямён чараўнік, быццам некаторыя секлі дровы ў лесе ды бачылі, што ходзіць з ім нейкі чорны сабака, які ў лесе і застаецца. А Кім, што некалі сябраваў з лоўчым, раз ціха падышоў пад вакно ягонае хаты, каб даведацца, што той робіць. Пачуў, нібыта з кімсьці размаўляе. Зірнуў у акно. Сямён лашчыць чорнага сабаку, таго самага, што заўсёды сустракаў яго ў лесе. Сабака глянуў у акно крывавым вокам і знік, а Кім уцёк ад страху. Ужо колькі гадоў уся воласць гаворыць, што Сямёну дапамагае страляць д'ябал, якога ён узяў сабе на паслугі. Але паны адно смяяліся з гэтага і не давалі веры. Хоць пан, быўшы неяк злоўчым на паляванні, не бачыў чорнага сабаку, аднак прыкмеціў, што дзікае птаства само ляціць да Сямёна, а той ніколі не дае пудла. Жыла ў вёсцы непадалёку Марыся, прыгожая і маладая дзяўчына, дачка набожных бацькоў. Шмат каму яна падабалася, і Сямён меў на яе вока. Спадзеючыся на сваё багацце ды на панскую ласку, меў надзею, што Марыся будзе ягонай. Аднаго дня, ідучы на паляванне, убачыў ён Марысю. Была яна з вянком на галаве, кветкі якога так ёй пасавалі, што выглядала яна надзвычай прыгожаю. Ходзячы непадалёку ад свае нівы, збірала суніцы. Падыходзіць Сямён, просіць ягад. Не адмаўляе яму дзяўчына. Пытае лоўчы, ці падабаецца ён Марысі. «Людзі кажуць, што ты чаруеш», — адказала тая, «а я баюся чараўнікоў». «О не, Марысю, нікога я не чараваў і не ведаю гэтыя ганебныя штукі». «Калі праўду кажаш, я нашу на шыі пасвянцоны ў час юбілею крыжык, які мае наданыя адпусты. Пацалуй мой крыжык». «Ахвотна», — адказаў Сямён.
і ледзь пацалаваў крыжык, як тут з травы падняла галаву велізарная вужака, нібыта хацела зжэрці Марысю. Перапалоханая дзяўчына закрычала. Сямён схапіў камень і выцяў вужаку. Тая, сыкаючы, схавалася ў траве. А пасля раптам з'явіўся чорны сабака, забрахаў і знік. Марыся ад страху дрыжыць, ледзь жывая. Сямён правёў яе дадому і адтуль зноў ідзе на паляванне. Толькі ўжо не сустрэў яго ў лесе чорны сабака. Убачыў цецерука, стрэліў, але замест птушкі пень гнілы упаў на зямлю. Спалохаўся Сямён, вяртаецца да хаты, аж там безліч вужакаў, сыкаючы, паўзуць пад лаву і пад печ. Зазірнуў скрыню, выняў вужачую карону, а яна ўжо не залатая, толькі два пажоўклыя бярозавыя лісточкі. Стаіць як слуп і не ведае, што чыніць. Доўга яшчэ дакучалі вужакі нешчасліваму Сямёну. Не давалі спакою не толькі дома, але і на гасцінах. Калі заходзіў да суседзяў, не раз у прысутнасці іншых людзей з'яўлялася перад ім немаведама адкуль вужака. Калі гэтак апавядаў трэці падарожны, нехта загрукаў у браму, і сабакі забрахалі. Выбег парабак і, вярнуўшыся, паведамляе: «Прыехаў пан Мрагоўскі». Пан Завальня саскочыў з ложка, хуценька апранаецца, каб павітаць госця. «Ці не дазволіш мне пераначаваць, пане Завальня?» – сказаў Мрагоўскі. «У такую завіруху, пан, адзіны прытулак. І гэтыя таксама», – дадаў, зірнуўшы на падарожных, – «схаваліся ад буры і, пэўна, апавядаюць пану гісторыі». Сяляне і парабкі адзін за адным падаліся ў пакой для чэлядзі. «Я перашкодзіў, але маю чалавека, які заменіць усіх. Мой фурман Якуш любіць расказваць авантуры хоць бы і цэлую ноч. Няхай толькі коней выпража. Ах, як я змёрз!» Пан Завальня адразу загадаў сваёй сваячніцы прыгатаваць што-небудзь на вячэру. «А што, пане асэсар, можа, кроплю гарэлачкі? Яна крыху адагрэе. Пан, пэўна, едзе ў Полацак забраць сына, бо ўжо хутка каляды. Гэта добра. Няхай адпачне ад вучэння і перабачыцца з роднымі. А пан дзетак сваіх, Стасі і Юзіка, будзе забіраць дадому?» «Трэба. Паслязаўтра мушу пасылаць». «Даручы мне, я іх забяру». «Вельмі буду ўдзячны, калі пан такі ласкавы». Пасля пан Мрагоўскі, загаварыўшы да мяне, прасіў, каб на каляды прыехаў і пабыў колькі дзён у яго. Паклікаў, маўляў, ён шмат маладых гасцей, з якімі прыемна мне будзе прабавіць час. Хутка прынеслі вячэру. Мой дзядзька, размаўляючы з госцем, усё мяне нахвальваў. Пляменнік мой Янка, відаць, часу ў езуітаў не марнаваў. Шмат цікавага з розных ксёнджак апавядае. А ці любіць слухаць нашы беларускія байкі? Калі тут нядаўна колькі падарожных сялян апавядалі, што выпала ім бачыць або чуць у жыцці, дык я запрыкмеціў, што Янка толькі на іх і глядзеў з найвялікшаю увагаю. Ён любіць такія гісторыі, але ж, праўда, і гісторыі былі цікавыя. Пра чары ды пра людзей, што пабраталіся са злым духам. Вось і мой фурман Якуш шмат бачыў і учуў у сваім жыцці. Пачне апавядаць, Бог ведае, адкуль у яго бярэцца, а ўжо што да ваўкалакаў, дык з першага позірку іх пазнае. Вось акурат перад гэтую бураю сустракаем мы двух ваўкоў, што спыніліся паблізу ад дарогі. Я бяру стрэльбу і хачу стрэліць. Якуш павярнуўся да мяне і закрычаў: «Не страляй, пане, бо ў іх душы чалавечыя. Калі заб'еш якога, дык душа ягоная пойдзе ў пекла, не адпакутаваўшы за грахі, а за гэта і пан адкажа перад Богам». Не скончыў ён яшчэ гаварыць, а ваўкі ўцяклі. Пасля вячэры паклікалі Якуша. «Ну, Якуш», – сказаў Мрагоўскі, – «за тое, што гаспадар быў ласкавы пусціць нас на начлег у гэтую лютую буру, апавядзі што-небудзь
пра ваўкалакаў. Толькі глядзі, кажы праўду. Апавяданне чацвёртае. Ваўкалак. Не ўсё нам у жыцці выпадае бачыць, але раскажу тое, што пачуў ад свайго суседа. Пра гаротніка, якога чараўнік перавярнуў у ваўка і які шмат гадоў пакутаваў, блукаючы па лясах. У адной мясцовасці, недалёка ад горада Невеля, жыў селянін. Ведалі яго суседзі, і іншыя яго памятаюць. Зваўся ён Марка. Дзіўнае было ягонае жыццё. Ніколі не бачылі яго вясёлым. Заўсёды маркоціўся, быў неспакойны, быццам штосьці страціў. Любое таварыства было яму прыкрае. Калі людзі ідуць на кірмаш, пагуляць, паскакаць або збіраюцца ў вольны ад працы дзень на ігрышча ля карчмы, дык ён самотны, заўсёды ці то ў хаце, ці то блукае дзе-небудзь у полі, задумлівы і журботны. Сёй-той пытаўся ў яго пра прычыны гэтага. Ён заўсёды адказваў: «Шмат я пакутаваў, нішто мяне ўжо на свеце не займае. Памёр я для свету». Мой сусед сябраваў з ім, і Марка яму так аднаго разу апавядаў пра сваё жыццё. Былі часы, калі я быў вясёлы, а ніводная забава, а ніводзін кірмаш не абыходзіліся без мяне. Гулі і скокі былі ў мяне ў галаве, але гэта нядоўга трывала. Пазнаёміўся я з Алёнаю. Гожая была дзяўчына, дачка заможных бацькоў. Упадабаў яе больш за ўсіх іншых дзяўчат, якіх ведаў. Стараўся часцей яе бачыць, бываць у хаце ў яе бацькоў, паказваючы кожны раз маю прыхільнасць. Прыгарнулася і яна да мяне. Праз гэта маё няшчасце і прычынілася. Шмат хто да Алёны заляцаўся ды хацеў за жонку ўзяць, а найпершы быў Ілля. Выведваў ён пра ўсё і дакладваў пану, за што і меў ад яго ласку. Пан яму ва ўсім больш дазваляў, чым іншым. У любую пару меў права лавіць рыбу ў панскіх азёрах, танна купляў жывёлу і выгадна прадаваў. Часта пасылалі яго ў горад купіць што-кольвек для двара, і кожны раз ён нешта клаў у сваю кішэню. І гэта, кашукваючы ў гандлі і абкрадваючы пана, зрабіўся Ілля багатыром. Меў шмат прыяцеляў і ласку ад пана, бо той меў яго за самага надзейнага лёкая, любіў і верыў яму больш, чым каму іншаму. Дык вось, упэўнены ў сваёй перавазе, пасылае Ілля сватоў да Алёны. Але атрымалі сваты гарбуза, бо яна прызналася бацькам, што не хоча ісці замуж за яго. Ілля, атрымаўшы такі адказ, кажа: «Не Алёніна воля, а панская. Што не схацела рабіць па-добраму, зробіць па ўказу». Пайшоў ён у маёнтак і дамогся свайго. Загадалі Алёне ісці за яго замуж. Суседзі, ведаючы пра маю прыхільнасць да Алёны, сустракалі мяне са здзеклівым смехам, кпілі з мае някемнасці, з безразважнай любасці ды з адвагі, з якою хацеў я ўсіх, нават багатыроў, змагчы і Алёну павесці да шлюбу. І не раз, раззлаваны такімі з'едлівымі жартамі, адказваў я, што нядоўга Ілля мець мне панскую ласку, а грошы, сабраныя ашуканствам і крадзяжом, шчасця не дадуць, і Алёна была б шчаслівейшая, каб выйшла за чалавека хоць беднага, але пачцівага. Дачуўся Ілля, што так пра яго кажуць, і паабяцаў помсціць, як толькі выпадзе нагода. Надыходзіў дзень вяселля. Алёніны бацькі, ведаючы пра маё каханне да іх дачкі, сказалі мне, што волю панскую не пераменіш, хоць яна і несправядлівая і без усякае літасці. Прасілі, каб пагадзіўся з лёсам, быў іх прыяцелем і прыйшоў на вяселле. Хоць і неахвота,
але згадзіўся я на тое. Вяселле было гучнае. Гасцей болей, чым на кірмашы. Маладыя, абое багатыры. Сабраўся люд з усяе ваколіцы. У некалькіх месцах пад адкрытым небам спявалі, скакалі, іграла музыка. Алёна была ў шыкоўным строі. Усе яе віншавалі, зычылі шчасця і радасці. Сам пан прыехаў на вясельнае баляванне. Ілля яго частаваў. Пан размаўляў з ім, пахаджваючы між людам, які добра бавіўся. Малады прыкмеціў мяне сярод гасцей. Я стаяў смутны, бо мяне не толькі нішто тут не займала, а наадварот, уся гэтая весялосць наводзіла тугу. Ён зірнуў на мяне са здзеклівай усмешкаю і пайшоў з панам далей. Праз нейкі час падыходзіць да мяне дудар Артём, пажылы чалавек, і кажа: «Чаго нудзішся? Выпі са мною гарэлкі, і будзеш весяліцца, як і іншыя». Ён бярэ мяне за руку і цягне да стала з поўнымі бутэлькамі і закускаю. Не адмовіўся я ад запрашэння. Мы выпілі па 2 кілішкі гарэлкі. Тут нехта незнаёмы, гледзячы на мяне збоку, сказаў з усмешкаю: «Ну, цяпер ён паскача». Артём раптоўна мяне пакінуў, узяў сваю дуду і пачаў іграць, а на мяне напала яшчэ большая туга. Няшмат прайшло часу, як падыходзіць да мяне мой сусед і, гледзячы мне ў вочы, кажа: «Што з табою? Чаму твой позірк такі страшны, нібы ў звера якога?» Нехта яшчэ абазваўся: «Ага, сапраўды, у яго вочы, як у ваўка, свецяцца». І іншыя, што побач стаялі, таксама паўтарылі гэта і са страхам глядзелі на мяне. Не ведаю, што рабілася са мною, але я ўвесь дрыжэў. Здавалася, што гэтыя людзі зычылі мне чагосьці найгоршага. Алёна, стоючы непадалёк, размаўляла з маці, зірнула на мяне і ад спалоху закрычала: «Ах, што дзеецца з ім? Глянь, мама, якія страшныя ягоныя вочы, няхай бы ішоў сабе дадому». Пачуў я гэтыя Алёніны словы, і мяне бы пярун ляснуў. Памутнела ў вачах, прытомнасць страціў. Пакідаю бяседу і, не ведаючы, куды ісці, бягу па дарозе. Сустракаю кабету, што вяла за руку маленькае дзіця. «Ах, не глядзі на маё дзіця!» — крычыць яна мне. «Ты заб'еш яго сваім страшным позіркам!» Уцякаю ад перапалоханае кабеты і бягу дадому. Падбег да свае хаты. Сабака мой не пазнаў мяне. Дарэмна голасам хачу яго супакоіць. Ужо слова сказаць не магу. Толькі енк, падобны да выцця, выходзіў з маіх грудзей. Лютая трывога апанавала мяне. Парабак майго суседа паглядзеў на мяне са здзіўленнем. «Чаму гэта, — кажа, — твой твар і рукі абраслі поўсцю?» Гляну на сябе і, як непрытомны, пакідаю свой дом і бягу ў поле. Жывёла, што пасвілася там, уцякае ад мяне, сабакі кідаюцца, і я хуценька хаваюся ў лесе. Бягу праз бары, дзікія пустэльні, падаю з засені густых ялін. Тут, зірнуўшы на сябе, убачыў, што рукі і ногі мае ужо перамяніліся ў ваўчыныя лапы. Хацеў заплакаць над сваім няшчасцем, і жахлівае выццё вырвалася з маіх грудзей. Блукаў я па гарах і лясах у абліччы страшнага звера. Думкі і пачуцці ў мяне засталіся чалавечыя. Памятаў мінулае і, задумваючыся пра свой цяперашні стан, мучыў сябе лютай роспаччу, не ведаючы, ці будзе калі канец гэтаму няшчасцю. У хмызняку шукаў птушыныя гнёзды, лавіў зайцоў і іншых дробных звяроў. Гэта была мая ежа. Не падыходзіў да чалавечага жытла, бо ведаў, што ўсе людзі — мае ворагі, што яны заўсёды будуць рады забіць мяне. Аднак чыніць ім шкоду не хацеў. Не раз у нядзелю я чуў з лесу голас касцельных званоў і выццём прасіў Бога, каб злітаваўся над маім лёсам. Шмат разоў хацеў падысці цёмнай ноччу да касцёла, але сабакі, выбягаючы з вёскі, адганялі мяне, а часам чуў людскія крыкі і стрэлы. Тады
Бег колькі змогі да лесу, каб толькі схавацца ад напасці. Кожную раніцу выў я, вітаючы сонца, ды прасіў у неба спажытку на новы дзень. Увосень, зімовымі начамі, у залевы хаваўся я, дрыжучы дзе-небудзь пад густой ялінаю. Шум вятроў акунаў мяне ў смутныя ўспаміны мінулага. Узімку почасту па некалькі дзён я быў без ежы, знясілены голадам, блукаў у страшнейшыя маразы па полі, каб толькі ўпаляваць што-кольвек. Мой спачын заўсёды быў кароткі, і нязменна снілася мінулае. Бацькоўскі дом, сябры мае маладосці, прыязныя суседзі. Тыя хвіліны, калі прыйшло каханне да Алёны, забавы, нашыя размовы, яе вясёлыя вочы, яе зграбная постаць у шыкоўным строі з вянком на галаве. Усё гэта прыходзіла да мяне ў сне, але здавалася яваю. Часам я бачыў яе неспакойную, уцякала ад мяне або перапалоханая, гнала мяне прэч ад сябе, як колісь на вяселлі, калі падгавораны Арцём напаіў мяне зачараванаю гарэлкаю. І пасля такога жахлівага сну я, дрыжучы ўвесь, усхопліваўся. Некалькі гадоў пражыў я ў такім смутным стане. Расла мая нянавісць да людзей, калі я думаў пра іх крывадушнасць, несправядлівасць, незычлівасць да роўных сабе. Вырашыў я шкодзіць ім ва ўсім, як яны шкодзяць адзін аднаму пры зручным выпадку, абы толькі мець сабе карысць. Дык нападаў, калі толькі можна было на іх жывёлу і свойскіх птушак, не ішчыў дашчэнту. Аднаго разу, памятаю, як сёння, была вясна, зелянеў лес, дні стаялі ясныя і цёплыя. Я краўся ў зелескам да вёскі, дзе жыў Арцём. Бачу, на пагорку ходзяць пастухі ля жывёлы. Арцём арэ поле, а непадалёку ад хмызоў маладая дзяўчына пасвіць гусі. Ён кліча яе да сябе, называючы Ганкаю, і пасылае да хаты. Ды дзяўчынка хутка вярнулася і зноў падышла да гусей. Я зразумеў, што гэта яго дачка. Калі з гушчару пазіраў на яе і бацьку, запалаў ува мне гнеў помсты. Арцём, нягодны чалавек, давёў мяне да такога стану, што вяду нязноснае жыццё ў абліччы страшнага ваўка. Няхай жа і ён паенчыць над стратаю свайго дзіцяці. Выскокваю з лесу і хапаю дзяўчыну. На доччын голас бяжыць бацька і ў роспачы кліча на дапамогу. Чую крыкі пастухоў, сабакі на мяне напалі, скусалі да крыві, але нішто не магло мяне стрымаць. Хутка хаваюся ў бары, нясу сваю здабычу ўсё далей і далей у глыб лясоў. Там, адкуль яна ўжо не зможа вярнуцца да хаты, кідаю яе. Яна доўга ляжала непрытомная, а калі ачулася, крычала, блукаючы па лесе, роспачным голасам. Яе лямант і плач гінулі марна сярод густых хвояў і ялін, і я, цешачыся помстаю, пакінуў яе ў лясной пустэльні. Аддаліўся ад таго месца, дзе блукала няшчасная ахвяра мае злосці. Толькі нядоўга цешыла мяне тая помста. Калі мінуўся запал гневу, прыйшла думка, што Ганка, беднае дзіцё, пакутуе без віны. Вярнуўся я назад, але нідзе яе знайсці не мог. Глуха было ў лесе, і голас яе ўжо не чуўся. Напаў на мяне нязносны смутак. Я зразумеў, што помстаю не супакоіш пакуты. Дзе б ні быў, усюды не даюць мне спакою бацькава роспач, лямант пакінутыя ў лесе дачкі і сабакі, што, гонячыся за мною, раняць зубамі да крыві. Здавалася, што яны ўсюды нападаюць на мяне. Перабягаў я з аднаго лесу ў другі, ды і нідзе не мог знайсці спакою. Прапаў сон, бо і ў час адпачынку заўсёды гучаў у маіх вушах роспачны голас бацькі, лямант дачкі і сабакі шкуматалі маё цела. Аднаго дня убачыў я колькі знаёмых сялян з мае воласці. Схаваўшыся ад паўдзённай спёкі, сядзелі яны ў засені дрэваў, а непадалёк хадзілі выпражаныя з вазоў коні.
Падкраўся да іх і, стаіўшыся з-за хмызамі, слухаў, пра што яны размаўлялі між сабою. Пачуў, як адзін з іх казаў пра мяне: «Дзе ж блукае цяпер у воўчай шкуры Марка? Шкада чалавека. Вось ужо колькі год прайшло, як здарылася з ім няшчасце. Эх, каб ён трапіў, як да чараўніцы Аксініі. Кажуць, яна лёгка ператварае людзей у звяроў і зноў вяртае ім чалавечае аблічча. Не ведаю, дзе яна жыве, аднак чуў, што недалёка ад гэтых гор і лясоў». Усцешыла мяне такая навіна. Вырашыў абысці ўсе горы і лясы гэтага краю, абы толькі знайсці Аксініна жыллё. Некалькі дзён і начэй блукаў я без адпачынку па дзікіх барах і вяршынях высокіх гор. Аглядаў бязлюдныя мясціны, спадзяючыся, што дзесьці там хаваецца яе самотная хаціна. Выбягаю з лесу ў лог. Ранак быў ясны і ціхі. Бачу котку на траве. Шыя і лапкі белыя, спінка ў паскі, светлыя і цёмна-папяловыя, шустрыя вочкі, шпарка яна скача, ловіць лапкамі матылёў на кветках. Доўга глядзеў з хмызняку на яе вясёлыя падскокі і гульні. Урэшце захацелася схапіць яе, кідаюся, але лёгка, як вецер, адскочыла яна ад кустоў і бяжыць на пагорак. Даганяю, і вось-вось хацеў ужо схапіць, аж яна ператвараецца ў сароку і ляціць над зямлёй. Гонячыся далей, убачыў самотную хаціну. Сарока і села на страху і зноў перакінулася ў котку. Бачу, усюды поўна котак размаітае масці. Коткі на даху, коткі на вокнах, коткі на падворку, усюды коткі. Я зразумеў, што тут жыве чараўніца Аксіня. Доўга стаяў і думаў, ці ісці да яе. Яна мяне не прыме ў воўчым абліччы, трэба з ёю дзе-небудзь на праходцы спаткацца, пакорліва ўпасці да яе ног і прасіць злітавацца над маім лёсам. Схаваўся я ў лаўжы і чакаў тае шчаслівыя хвіліны. Сонца схавалася за лясы і горы. Узлескі густых бароў ужо пакрыў вечаровы змрок, а недалёкае возера, акружанае густою лазою, яшчэ свяцілася. Бачу, усе коткі з хаты, з даху, з падворка бягуць на луг, зрываюць зубамі некую зёлку і ўміг вока ператвараюцца ў дзяўчат, рассыпаюцца між кустоў, спяваюць песні, танцуюць, іншыя зрываюць кветкі і плятуць вянкі. Бягу і я на іх лугавіну. Убачыў тое зёлка з дробненькімі блакітнымі кветачкамі. Як толькі яе сарваў і праглынуў, адразу ж прымаю чалавечае аблічча. З нявыказанай радасцю бягу ў гурт ветраных русалак, бегаю з імі, танцую, весялюся, зусім забываю пра сваё няшчасце. Гэтыя гульні і радасць доўжыліся да позняе ночы. Змоўклі ўсе птушкі ў лесе, толькі крычалі няясыці. Прыляцела сава і, седзячы на чараўніцынай страсе, свяціла вачыма і рагатала і енчыла, нібы немаўля. Тут нечакана зашумеў лес, і вада ў возеры пачала плёскаць аб бераг. Русалкі закрычалі «Поўнач, поўнач!» і адразу ўсе перамяніліся ў котак і пабеглі на Аксінін падворак. Адны караскаліся на дах, другія праз вакно хаваліся ў хату, а я, зноў зрабіўшыся ваўком, пабег у лес, лёг пад густой ялінаю і разважаў пра гэтае здарэнне, шкадуючы, што нядоўга пабыў чалавекам. Вырашыў застацца тут і хоць на кароткі час забыць пра сваё няшчасце. Назаўтра прычакаў вечара, і гэтаксама коткі паператвараліся ў дзяўчат, а да мяне вярнулася чалавечае аблічча. Я бавіўся з імі, весела бег час. Тут адна з зачараваных дзяўчат, гледзячы на мяне з нейкай пагардаю, сказала: «Мне ён не падабаецца». «Чаму не падабаюся?» – пытаюся, падыходзячы да яе. «Таму што бачыла, як ты ператвараешся ў ваўка, а я ваўкоў ненавіджу, бо праз ваўка я няшчасная». «Як гэта?»
Калі я жыла яшчэ з бацькамі, пасвіла гусей у полі, воўк схапіў мяне і занёс у лясныя нетры, кінуў там, а сам знік. Блукала я па бары, плакала і крычала, не ведаючы, у які бок падацца. Раптам на мой роспачны голас прыляцела ў абліччы чорная птушкі Аксіня, перамянілася ў кабету і, узяўшы мяне за руку, сказала: «Ты не выйдзеш з гэтай лясной пустэльні. Нападуць на цябе дзікія звяры і разарвуць. Ідзі лепш у маю хату. У мяне жыць весела, штовечар скокі і песні. Ты ж маладая дзяўчына і, відаць, любіш паскакаць». Я не хацела спачатку яе слухаць, але, падумаўшы, што ў гэтых дзікіх лясах ніхто мне не дапаможа, згадзілася ўрэшце з яе прапановаю. Не ведаю, як я апынулася ў хаце ў гэтай чараўніцы. О, пракляты ваўкалак! Чаму ж ты мяне не разарваў у лесе? Лепш памерці, чым быць цэлы дзень зверанём і толькі на хвіліну забываць пакуты. Слухаючы ганчыны нараканні, задрыжаў я ўвесь, імгненна ператварыўся ў ваўка. І адазваліся ў памяці бацькава роспач, лямант няшчаснай дзяўчыны і сабакі пачалі рваць маё цела. Кідаюся ў лес, бягу ўсю ноч без спачынку, нідзе не магу схавацца ад жахлівага ўспаміну і пагоні тых страшных сабак. Нясцерпнае зрабілася жыццё. Нідзе не знаходжу спакою. Бегаю ў роспачы па гарах і лясах. Страціў ужо і надзею, што калі-небудзь, хоць на хвіліну, пакінуць мяне пакуты. Блукаючы без адпачынку, прабягаў неяк праз поле, дзе ў засені бярозы палуднавалі аратыя. Бачу, едзе па дарозе ксёндз, падыходзіць да сваіх парафіянаў. Пачалася доўгая размова пра розныя духоўныя рэчы. Ксёндз іх павучаў, каб жылі між сабою ў згодзе і сяброўстве, даравалі адзін аднаму крыўды і не думалі ніколі пра помсту, бо помста найболей супярэчыць рэлігіі і агідная Богу. Яна прыніжае чалавечую годнасць да стану жывёлы, а дабрачыннасць і рахманасць улагоджвае міласэрнасць Божую. Схаваўшыся ў густым кустоўі, я чуў усе словы ксяндза і адразу вырашыў не толькі не шкодзіць людзям, але нават старацца ім служыць і дапамагаць, у чым толькі змагу. А можа, і нада мною Бог злітуецца, душа ж мая несмяротная. З гэтымі думкамі і пакінуў ксяндза і аратых. Прамінула некалькі дзён. Блукаючы, думаў сам сабе, што я магу зрабіць добрага ў такім пагарджаным усімі воўчым абліччы. Ледзь падыду да чалавечага жытла, як усе крычаць на мяне і сабакамі цкуюць, дык мушу як найхутчэй уцякаць у лес. Аднак жа не адмовіўся ад свайго намеру. Колькі разоў адганяў лісіцаў, што падкрадаліся да гусей ці індыкоў, якіх неабачліва пакідалі ў полі. Калі заўважыў непадалёку ад гавяды мядзведзя, дык выбег першы з лесу, каб адагнаць статак з небяспечнага месца і папярэдзіць пастухоў. Не раз адбіраў у ваўка барана, якога той выхапіў з чарады якой-небудзь беднай удавы. Так, жывучы, я крыху супакоіў свае думкі. Мог ужо заснуць, хоць і ненадоўга. У сне мілыя мроі нагадвалі мне мінулае, калі быў яшчэ чалавекам. Было гэта ў жніўні, ў добрае надвор'е. Я блукаў у родных ваколіцах, калі на палетках даспела збажына. З ляснога гушчару бачыў Алёну. Яна жала на сваёй ніве, а на мяжы, лежачы на снапах, спаў маленькі хлопчык. З прыемнасцю глядзеў я на гэты малюнак, цешыўся, што Алёна шчаслівая, спакойна жыве са сваёю сям'ёю. Бог дабраславіў іх гаспадарку, і жыта добра ўрадзіла на іх ніве. Пакуль я любаваўся на ўсё гэта, выскоквае з лесу воўк, хапае хлопчыка. На крык дзіцяці кідаецца матка: «Ратуйце, дзіцятка маё!» — крычыць яна і падае непрытомная. Я даганяю ваўка, адбіраю непакусанае яшчэ дзіця, адношу да маткі. Суседзі, што прыбеглі на ратунак, дзіваваліся з усяго гэтага, а я ўцёк у лес. Некае
Прыемнае пачуццё і ціхамірнасць ахінулі мяне пасля гэтага здарэння. Я лёг пад дрэвам і заснуў у салодкіх мроях. Вярнуўся ў сне ў сваю шчаслівую маладосць. І так мне было лёгка, што як птах пералятаў з месца на месца. Бачу перад сабою такі прыгожы сад, якога ніколі ў жыцці не сустракаў. Гай, поўны шчабятлівых птушак, а пёры на іх лепшыя і прыгажэйшыя, чым нашы вясновыя краскі. Чыстыя крынічныя воды струменіліся тут і там. Некаторыя дрэвы былі ў пахучай кветені, а на іншых даспявалі плады. Заўважыў на пагорку аграмадныя келіхі надзвычайныя велічыні лілей, якія разлівалі прыемны водар. Толькі хацеў сарваць колькі кветак, з'явілася перада мною Ганка. Сукенка на ёй белая, як лілея, і кажа мне: «Не зрывай маіх кветак. Я садзіла гэтыя лілеі на сваёй магіле, палівала слязьмі сваімі». І, сказаўшы так, знікла. З саду перамяшчаюся зноў у некую дзікую пустэчу. Блукаю сярод стогадовых хвояў, ледзьве знаходжу сцяжынку, якая выводзіць мяне да нейкай велізарнай гары. Хачу залезці на вяршыню, агледзець ваколіцы, убачыць адтуль вёску, дзе колісь была хата маіх бацькоў, але з усіх бакоў гары бездань, якая не дазваляе мне падысці да яе. Тут сустракаю некага волата. Ён бярэ мяне за руку, загадвае ісці за ім, выводзіць з лесу на некае аграмаднае поле, дзе крыжуюцца дарогі, і мноства там падарожных, што едуць або ідуць пеша. Узыходзім на пагорак, дзе была магіла. На ёй стаяў драўляны крыж, а непадалёку тырчала ўбітая ў зямлю рыдлёўка. Волат загадвае мне адкапаць магілу і дастаць адтуль мерцвяка. Ахоплены страхам, выконваю ўсе загады незнаёмага таварыша, дастаю з пяску велізарны шкілет. «Гэта будзе тваё цела», — гаворыць мне велікан. «Мусіш плакаць у ім, пакуль не паклічуць цябе да новага жыцця». Я дрыжаў увесь ад страху, прасіў, каб адпусціў мяне, але волат моцна штурхнуў мяне, і я ўпаў на велізарныя грудзі шкілета, а разам з ім у яму. Барукаючыся са смерцю, я прачнуўся. Бачу, я ў чалавечым абліччы. Вопратка тая самая, якую я надзеў, колісь ідучы на Алёніна вяселле. Не верыў, што гэта было наяве. Баяўся скрануцца з месца, абы толькі не зніклі тыя салодкія мроі. Доўга быў я ў задуменні, падняў вочы да неба і дзякаваў Богу за цуд выбаўлення мяне з таго жахлівага стану. Падняўся я з месца майго спачынку з невыказанаю радасцю. Здавалася мне, што ўсе дрэвы і птушкі віншавалі мяне з новым жыццём. О, як соладка спазнаць міласэрнасць Божую! Жахлівы лёс таго чалавека, які параўняўся са звярамі. Калі гэтак апавядаў Якуш, певень заспяваў ужо другі раз. Пан Мрагоўскі выняў з кішэні старасвецкі гадзіннік, які меў форму сплюснутага шара. Паглядзеў на стрэлкі. «Ого!» – кажа, «мінула гадзіна пасля паўночы». «А што, пане гаспадар, ці не час ужо адпачываць? Усіх авантураў Якуша не выслухаеш. У яго іх у запасе на цэлы месяц, а да таго ж яшчэ любіць пагаманіць і гатовы не спаць да самага світання». «Вялікі дзякуй, пане асэсар, што зрабіў мне гэтую прыемнасць. Скажу пану шчыра, такія апавяданні ніколі мяне не нудзяць, асабліва калі ўмее хто іх добра расказваць. Якуш, мусіць, чалавек кемлівы, і якую мае памяць незвычайную. Ніводныя драбніцы з жыцця таго гаротнага маркі не прапусціў. Але ж пан асэсар заўтра ад мяне не паедзе рана, бо, як сам пан чуе, яшчэ вые вецер за сцяною. І хто ведае, можа і заўтра будзе завіруха.
Удзень бура не страшная, як-небудзь знойдзем дарогу. Дабранач, пане гаспадар. Якуш пайшоў у пакой для чэлядзі. Мрагоўскі у сваю пасцелю, што даўно ўжо яму падрыхтавалі. Я, пажадаўшы дзядзьку і госцю добрае ночы, пайшоў спаць у другі пакой. Патушылі свечкі, усюды ціха. Толькі выў вецер за сцяною, і цвыркун абзываўся пад печчу. Успаміны пра наведванне роднага краю. Край, дзе чалавек жыў шчаслівую пару свае маладосці, дзе ў размовах і забавах сустракаў сапраўдную шчырасць і даверлівасць душы зычлівых і добрых сяброў, настаўнікаў і маладых прыяцеляў, гэты край у памяці таго, хто жыве на чужыне, заўсёды паўстае ў найпрыгажэйшых колерах. Там, здаецца, яшчэ не скончыўся той залаты век, калі чалавек не разумеў, што такое нядоля і пакуты. І рэчкі там з малака і мёду. Хто ж з краёў далёкіх не сумуе па сваіх ваколіцах? Там нашыя жаданні і думкі жывуць. Туды хацеў бы ляцець я на крылах. Калісьці і я спяшаўся з поўначы на берагі Дзвіны, каб пабачыць тыя ваколіцы, малюнкі якіх заўсёды хаваў я ў глыбіні свае душы. Ледзь набліжуся да радзімай старонкі. Здавалася мне, што дубы і хвоі кланяліся, вітаючы даўно знаёмага госця. Горы і азёры, свецячыся здалёк, нагадвалі мне розныя памяткі мінуўшчыны. Вось шуміць хуткаплынная рэчка Дрыса, бяжыць да Дзвіны праз густыя лясы і пясчаныя бары, абуджаючы шмат згадак. На гэтым беразе было некалі папялішча, сёння ўжо затравелае. Час знішчыў на зямлі тую памятку, але яна засталася ў маёй душы. Яна нагадвае мне той год, калі жыхары гэтага краю хаваліся ў лясах ад віхураў памятнае напалеонаўскай вайны. Вечар быў пагодлівы. На захадзе румяніліся воблакі. На пясчаным беразе Дрысы гатавалі вячэру. Гарэлі сухія хваёвыя дровы. У ціхай вадзе адбівалася полымя. Знаёмыя і суседзі, сабраўшыся ў кола, сядзелі ля вогнішча. Яны размаўлялі пра ўваход французскага войска ў Полацак, пра сутычкі і баі на Белай Русі. І радасць, і смутак, і надзея чуліся ў іх гаворцы. Мяне тым часам займалі срэбраная рыбка, якая падскоквала над чыстай вадою, птушыныя крыкі ў бары, а вавёрка, забегшы на дрэва і пераскокваючы з галінкі на галінку, вабіла мяне ў лясны гушчар. Калі я пагнаўся за гэтым звярком, дык нечакана, нібыта гром абазваўся далёка за борам, там, дзе румяніліся на захадзе сонца воблакі. Грымела без супынку, як бы з-пад зямлі. Здзіўлены, я бягу да грамады і пытаюся, што гэта? Пэўна, насоўваецца навальніца? Мой бацька парушыў маўчанне і мовіў: гэта бура ў клясціцах, на пецярбургскім гасцінцы. З далёкіх краёў прыйшла яна сюды, сеючы свінцовым градам. Дарэмна імкне на поўнач. Там моцныя вятры і маразы спаткаюць яе. На тварах ва ўсіх, відаць, была трывога. Палахлівыя кабеты са слязьмі на вачах шапталі пацеры. Ім думалася, што там кожны стрэл пасылае на той свет некалькі дзясяткаў чалавек. Яны дрыжалі, нібы перад страшным судом, і тая бяссонная ноч прайшла ў размовах. Старыя ўспаміналі мінулае, загадвалі пра будучыню. Некая надзея кволілася ў іх думках. Я ж на крылах хацеў бы ляцець туды, каб убачыць той тэатр вайны і смелых вояў.
А вось непадалёку і гэтыя цудоўныя малюнкі зарослых гор і далінаў, на якіх вада срэбных струменяў зіхаціць, як люстэрка на сонцы. Атоне, ты цяпер далёка ў чужых краях. Ці ўспамінаеш калі пра хараство роднай зямлі? Ці прыходзяць табе ў думкі тыя нашыя вандроўкі, мары, размовы? Тут, захопленыя прыгажосцю прыроды, мы знаходзілі ў кожным месцы багоў старажытных рымлян і грэкаў. Тут была наша новая Аркадыя. Ля гэтых ручаёў наяды ўпрыгожвалі свае скроні вадзянымі лілеямі, скакалі па лугах німфы, а казланогія сатыры блукалі ў гушчарах. О, шчаслівыя лятункі цудоўнага юнацтва! Калі малады, зямля рай, усюды дзівосы. Вобраз даўняй Грэцыі і ўся старажытнасць адрадзіліся ў нашых мроях і размовах. Памятаеш, гэтая гара была Алімпам, прыстанкам муз і Апалона. Той расквечаны краскамі разлог мы назвалі Тампейскаю далінаю. Там Фермапілы, дзе загінуў з невялічкаю жменькаю воінаў Леанід, цар Спарты, што змагаўся з велізарным войскам персаў. У гэты куток зямлі мы хацелі перанесці ўсе дзівосы свету. Ці памятаеш той дзіўны захад сонца, які бачылі мы колісь, наведваючы гэтыя ваколіцы? Якое цудоўнае было неба! Пасмы густых хмараў расцягнуліся над даляглядам, а іх распаленыя краі гарэлі рубінавым агнём. З воблака лілося накшталт вадаспаду чырвонае святло сонца, і быццам на абразах залатыя промні, падзеленыя ценямі, стралялі ў гору. Нас захапляў гэты пекны малюнак, а хмары ўсё больш і больш гусцелі, і ўрэшце знікла святло. Агонь бліскавіцы прабег па небе і безупынна грымела на захадзе. Пастух, гледзячы на неба, сказаў: «Будзе рабінавая ноч», і са сваім статкам паспяшаўся да вёскі. А мы схаваліся ад навальніцы ў хату, якая там славілася дабрынёю і ветлівасцю гаспадара. О, які страх наводзіць такая рабінавая ноч на жыхароў беларускіх! У тую пару, калі на палетках даспявае ўраджай, яна, як найстрашнейшы непрыяцель, пагражае знішчыць усе надзеі земляроба. Сустракае яе селянін, узносячы вочы да неба, з пацерамі на вуснах і з благаннем касцельных званоў. Трывожна ў хаце ў нашага гаспадара. Катоў і сабак выганяюць, бо, уцякаючы ад перуноў, злы дух, паводле веры тутэйшых жыхароў, хаваецца звычайна ў целе гэтых жывёлін. Кідаюць на жар свянцоныя зёлкі і пасля кожныя бліскавіцы з заміраннем сэрца паўтараюць малітвы. Начны змрок, хмары зацьмілі неба і зямлю. Перуны, як вогненныя вужакі, жыгалі адзін за адным сярод чорных хваляў воблакаў. Грымоты скаланалі будынак, дождж з градам сек у вокны, вецер выў за сцяною. Мінула поўнач, а пра сон ніхто і не думаў. Уся сям'я, сабраўшыся ў кола, пасылала небу малітвы. Аліна стаяла ля маці, твар яе быў белы, як лілея. З надзеяю і спакоем душы, як анёл-суцяшальнік, казала дзяўчына бацькам пра волю і міласэрнасць Божую. Атоне, ты памятаеш тую ноч? Ты ў той час не чуў ні выцця вятроў, ні навальнічных грымотаў. Твае вочы і думкі былі занятыя Алінаю. У душы было найяснейшае надвор'е, бо прамень алініных вачэй сустракаў твой позірк і пранікаў у сэрца. Гэтая ноч была для цябе светлаю мараю. Цяпер, удалечыні ад бацькоўскай зямлі, ці бачыш яшчэ калі-небудзь гэтыя пекныя вочы у смутным задуменні ці ў сне? Але, ах, час усё руйнуе. Колькі і зорак з'явілася на небе. Вецер пагнаў на лясы і горы рэшткі хмар. Заранка румяніла неба. Узышло сонца,
Відаць пазрываныя стрэхі некаторых будынкаў. На полі набрынялая вадою калоссі ўпала на зямлю. Лугі, пакрытыя пяском, які ручаі нанеслі з пагоркаў. Высокія хвоі і вязы ляжалі на зямлі, нібы грэцкія героі пасля слаўныя бітвы пры Фермапілах. Усюды страшныя сляды пакінула навальніца. Сустракаю 100гадовы дуб. Ён вытрываў, перамог непага ці віхуры, рабінавыя ночы не адолелі старога героя. Яшчэ раз кіне зялёныя шаты, запрашаючы пілігрыма адпачыць у прахалодзе засені. Ён, сведка даўняе мінушчыны, ведаў прадзедаў і праўнукаў засланяе ад сонечнай спёкі ў гарачае лета. Тут у святочныя дні збіраюцца сяляне з усёй ваколіцы. Я бачыў іх забавы. Яны выносяць з дамоў сталы, і старыя, сеўшыя пры гарэлцы, гавораць пра мінулае жыццё, пра суседзяў, паноў і пра палітую потам зямлю, што скупа ўзнагароджвае мазольную працу. Дудар у засені дуба надзімае скураны мех, моладзь пачынае свае залёты, кружыцца кола танцораў. Тут сустрэнеш жаўнера, які, крануты іх гасціннасцю, забудзе пра сваю далёкую сям'ю. Заахвочаны паскакаць, абірае вясёлым вокам красавіцу, і ў гэты час ён найшчаслівейшы з людзей. Недалёка ад гэтых мясцін, над рэчкай Дрысаю, стаіць маёнтак Краснаполь, акружаны з усіх бакоў лесам. Там ёсць месца, дзе, кажуць, жыў калісьці, яшчэ за паганскімі часамі, князь Бой, што выславіўся на Белай Русі як магутны асілак. Ён княжыў над усім людам з гэтых дзікіх краёў на берагах Дрысы. Яго звычайнай забаваю было паляванне з лукам і стрэламі ў барах, на ласёў ды іншых дзікіх звяроў. Меў ён пару адданых ганчакоў. Адзін з іх зваўся Стаўры, другі Гаўры. Былі яны надзвычай дужыя і кемныя. Найстрашнейшы мядзведзь у сутычцы з імі не мог вытрываць. Яго адразу ж разрывалі, як харты зайца. Калі Бой на ловах адыходзіў ад сяброў і акружалі яго ліхадзеі, дык ён разганяў і забіваў іх, пускаючы сваіх дужых сабак. Не раз, калі заблукае ў далёкіх лясах, сабакі, ідучы наперад, выводзілі яго на дарогу і да самага дому. Шмат разоў гэтыя сабакі ратавалі свайго гаспадара ад небяспекі і былі найпрыемнейшаю забаваю ў яго жыцці. Загадаў ён падданым сваім, каб шанавалі іх як найважнейшых пры яго асобе. А калі ад старасці сабакі адзін за адным памерлі, дык за заслугі прызначаны былі ім урачыстыя дні. Люд збіраўся на тое месца, дзе закапалі іх косткі, прыносіў пітво і ежу, гулялі і да позняе ночы. Рэшткі пачастунку і косцей кідалі ў вогнішча, паўтараючы імёны двух ганчакоў Стаўры, Гаўры, і выклікалі іх цені з таго свету. І цяпер яшчэ паміж людам у асобных вясковых хатах патаемна спраўляюць тое свята раз на год, перад сёмухаю. Гаспадар бярэ частку ежы, нахіляецца пад стол і тройчы паўтарае: «Стаўры, Гаўры, гам, приходите к нам». Я чуў, што на кліч некаторых з'яўляліся велізарныя чорныя сабакі і адразу знікалі. Можа, гэта камусьці здалося, можа, гэта справа злых духаў, а можа, проста фантазія люду беларускага, якому заўсёды мроецца чары і духі ў размаітых постацях, і ў кожнай з гэтых істотаў свае абавязкі. Духі водныя, духі зямныя, хатнія, вартаўнікі лясоў і скарбаў.
Полацак. Мінаю пушчы, і вось на шырокай раўніне бачу горад Полацак. Вежы касцёла святога Стафана, на замкавай гары царква святой Сафіі, якія, стоячы ў тумане, здаецца, дасягаюць да воблакаў. Іх постаці веліканы пануюць над горадам і над усёй ваколіцай. Гледзячы на гэты малюнак, я ў думках стварыў вобразы мінулага. Да сэрца падступіў смутак, і са слязьмі на вачах я вітаў гэтыя высокія муры. Акунуўшыся ў журботныя ўспаміны, набліжаюся да горада. Сады Спаса нагадваюць мне колішнія травеньскія праходкі, тэатр сярод густых ліпаў на вольным паветры. Там юначае ўяўленне пад клапатлівым вокам настаўнікаў найперш вучылася пазнаваць творцу гэтага свету, яго апеку над кожным стварэннем і захапляцца прыгажосцю неба і зямлі. Недалёка ад палаты стаіць мураваны касцёл святога Ксаверыя. Тут магілы, дзе спачывае прах цноталюбівых манахаў езуіцкага ордэна, свецкая моладзі і старых, з якімі я некалі быў знаёмы, каму быў таварышам і сябрам. Невыказнае пачуццё навеяў на мяне гэты малюнак. Душа пазірала на іх, як на анёлаў, што ляцяць на неба. Старанна змовіў я малітвы і доўга стаяў задуменны, гледзячы на гэтае святое месца. Даўнейшыя часы, даўнейшае жыццё, даўнейшыя звычаі і набажэнства выразна маляваліся ў маіх успамінах. О, шчаслівыя! Яны бачылі лепшыя часы, спяць у роднай зямлі, а я да якіх прыплыву берагоў, дзе знайду спачын пасля гэтага бурлівага плавання. За палатою на шырокай раўніне, як люстэрка, адбівае сонечнае святло невялічкая плямка вады, якая завецца Валовае возерца. Кажуць, што калісьці яна была ў самім горадзе, і да хрышчэння стаялі ля гэтыя азярыны святыні Перуна і бабы Ягі, але цяпер не засталося ніякіх слядоў ад тае старажытнасці. У ваколіцах Полацка кожная мясціна ў апавяданнях тутэйшых жыхароў мае некую гістарычную памятку. На другім беразе Дзвіны, за некалькі вёрст адсюль, стаіць невялічкі касцёл святога Казіміра. Тут, апавядаюць, з'явіўся Казімір перад войскам сваіх суайчыннікаў і перавёў іх праз імклівую рачную плынь. І сёння паказваюць у тым месцы пад струнем пясчаны падводны вал, па якім пераходзіла войска. Царква Барыса і Глеба, нібыта пабудаваная цудоўным чынам самімі святымі. Экіманія, маёнтак паноў Беліковічаў, ля самай Дзвіны на стромым беразе ў прыгожай мясціне. Увесь горад Полацак відаць адтуль як бы ў чароўнай панараме, а вясною у паводку ля падножжа гары чуваць музыка і песні са стругаў, што плывуць у рыгу. Шмат таксама старажытных паданняў захоўвае гэтая мясцовасць у народных апавяданнях. Якія перамены сустрэў я ў горадзе пасля 18гадовай адсутнасці. Толькі і старажытныя валы, як і раней, зелянеліся травою, і дзве ракі, якія тут зліваюцца, плылі ў тых самых берагах. Сям-там, на асобных вуліцах, закураныя мураванкі і папялішчы нагадвалі пра пажары, што не раз спусташалі гэты горад. Аддаўшыся думкам, я хадзіў па вуліцах, нібыта нікому не знаёмы іншаземец. Прабіў гадзіннік на вежы, колісь езуіцкага касцёла, і гэты голас, як прывітанне адданага сябра, крануў маю душу. Ён знаёмы мне з дзяцінства. Калісьці адлічваў час навучання і адпачынку, будзіў на світанні да новай працы, але цяпер, здаецца, паўтараў сваім гучаннем «Фугіт іррэпарабіле тэмпус». Голас касцельных званоў таксама крануў маю душу, узнавіў у памяці ўсё мінулае. А Тоня,
Ты памятаеш той гучны званок, што збіраў нас калісьці на заняткі навукамі свецкімі, ды рэлігійнымі і на штодзённую малітву ў святыні Божай. Ён замоўк назаўсёды, адзываецца толькі ў сэрцы і ў памяці нашай. Найпрыемнейшы ў жыцці чалавека час – вясна маладосці, калі, раскрываючы кветку свайго розуму, ён дае волю лятункам, песціць у сэрцы вялікія надзеі, не думаючы пра тое, што ёсць на свеце віхуры і страшныя буры, якія часта нішчаць усе чалавечыя намеры. Гэтая шчасная пара мае дзіўную прывабнасць, дорыць чалавеку адчуванне нейкіх незвычайных райскіх уцех. І гэта бывае менавіта тады, калі вольныя ад працы юнакі вяртаюцца дамоў, разважаюць пра навукі, настаўнікаў і таварышаў. Набліжаецца Вялікдзень. З якім пачуццём, з якой верою выконваюць усе рэлігійныя абавязкі. Рэкалекцыі, падрыхтоўка да споведзі на Вялікдзень, якую асалоду і спакой прыносяць яны душы. У чысты чацвер кожны клас са сваім настаўнікам наведвае астрогі, шпіталі, раздаючы ўсюды па магчымасці грошы і міласцю на ўбогім. Каменны той чалавек, якога гэты прыклад не навучыць любові да бліжняга. У езуіцкіх школах вакацыі звычайна пачыналіся з 1 жніўня. Вучняў пасля экзаменаў пераводзілі ў вышэйшыя класы. Імёны выдатнікаў друкавалі ў кніжачках дзеля заахвочвання да далейшых поспехаў у навучанні. У той дзень горад Полацак мог быць сталіцаю ўсёй Белай Русі. Шум і грукат вазоў адзываўся па ўсім горадзе. З'язджаліся абывацелі. Адны на ўрачыстасці ў дзень святога Ігнацыя Лаёлы, другія, каб падзякаваць за клопаты тым, хто вучыў і выхоўваў іхніх дзяцей. Іншыя, каб пабыць у тэатры, бо вучні Полацкай акадэміі звычайна да гэтых дзён рыхтавалі пастаноўку. З'язджаліся гандляры з усіх бакоў і найвыгадней збывалі свае тавары. Перад калядамі таксама былі іспыты і спаборніцтвы між вучнямі пачатковых класаў, калі яны на вачах бацькоў, апекуноў і настаўнікаў задавалі адзін аднаму пытанні па граматыцы лацінскай мовы. Перад імі на стале былі раскладзены ўзнагароды для пераможцаў, і гэтае іх спаборніцтва заўсёды пачыналася такімі памятнымі словамі. «Домине эмуле акуа инципиеmus, а signo sancti crucis, quid est signum sancti crucis, est monumentum corporis et animae, faciamus signum sancti crucis». Фаціямус. Тут усе кленчаць, а пасля малітвы пачынаюцца дыспуты і дэманстрацыя ведаў. Атоне, успомні тыя шчаслівыя часы, успомні сяброў свае маладосці, таварышаў, настаўнікаў, якія столькі гаварылі нам пра веру, пра Бога, пра абавязкі хрысціяніна і пра навуку. Свет у той час здаваўся нам раем, бо ў людзях, што былі побач, мы бачылі толькі зычлівых, шчырых і адданых сяброў. Цяпер мы прачыталі кнігу пра вандраванне па даліне няшчасцяў. Прыйшла восень, і паспеў плод горычы. Часта паўтараю сам сабе гэты верш. Я прыгадваю, спевам кляшторны званочак сябрукоў маладых заклікаў грамады. Калі сэрца не чула ні мораку ночы, ні святла, ані лёсу завілага здрады. Ды, на жаль, час усё ў жыцці перайначыць. Знікла шчырая радасць, як сон мой шчаслівы, і кляшторны званочак аціхнуў, а значыць, толькі ў згадках чутно, як гучыць ён тужліва. Я ж па моры нясталага гэтага свету не па скарбы паплыў, што ў нязнаных прасторах, не па славу, каб вечна быць ёю сагрэтым, а таму, што ўсе плысці мусяць тым морам. Калі я выпраўляў карэктуру гэтага аркуша, міжволі апанавалі мяне пачуцці. Думкі мае, акрыленыя ўспамінамі,
імчаць да празрыстых вод палаты. Памятаю цудоўныя вежы горада, які магу назваць родным. Сціплую дахоўку святога для мяне будынка, яго доўгія калідоры і мігаценне лямпаў у вялікім касцёле, і хваласпевы пад яго стракатым скляпеннем, і працяжны гук аргану, што ўлівае пабожнасць у сэрца. Памятаю пляц, запоўнены людам у час чуллівай працэсіі з абразом святога немаўляці. І знаёмае гучанне прыемныя музыкі трубаў з касцельнага ганка. Памятаю нашых добрых настаўнікаў і адданых сяброў, высокі вал і мост над ціхаплыннаю рэчкаю і ля самотнага слупа сярод залатога калосся роўны пясчаны гасцінец да Спаса, і нявінныя гульні на зялёным выгане, і спякоту прамяністага сонца, і халадок густога бору, і блакітнае неба, і чысціню душы, нявопытнай, бясхмарнай, шчаслівай. Там, калыска мае маладосці. Рыбак Родзька. У ціхым балоце чэрці родзяцца. Прыказка беларускага люду. Мой дзядзька зірнуў праз вакно на возера і сказаў мне: «Што гэта такое, што Родзька дасюль не прывозіць рыбы? Хутка і каляднае куцця? Вяртаючыся з Полацка, пан Марагоўскі, можа, застанецца ў мяне на свята, а можа, і яшчэ хто-небудзь з суседзяў наведаецца». Пэўна, яму не пашанцавала, бо, памятаю, рыбакі скардзіліся, што гэтымі днямі не было улову, дык і яго надзеі не спраўдзіліся. О, не, Янка, ты ведаеш гэтага рыбака. Ён у сваім рамястве чалавек незвычайны, ніколі не вяртаецца дадому з пустымі рукамі. Ведае ўсе падводныя сховы. Здаецца, што пад лёдам бачыць, дзе хаваюцца ляшчы, шчупакі ды іншая рыба. Увосень, калі неба закрываюць чорныя хмары і вые вецер, я з трывогаю паглядаю ў вакно, як ён закідвае нерад на возеры. Бура ўздымае пакрытыя пенаю хвалі, а ён, нібы нырок, то з'явіцца на паверхні ў рыбацкай лодцы, то знікае сярод шумлівых хваляў, а над ім лётаюць толькі белыя крачкі. І ў такую буру ён не раз прывозіў мне рыбу і вяртаўся дадому, хоць жыве на востраве, які адсюль так далёка, што ў ясны дзень ледзь згледзіш. Надта смелы, а ці не зазнаў калі няшчасця? Сам ніколі не паспытаў бяды, а неспрактыкаваных у гэтым рамястве яшчэ і ратаваў, калі гінулі ў буру. Пра яго сёй той такія цуды апавядае, што цяжка даць веры. Быццам Родзька, ведаючы, што адна рыба лепш ловіцца ў непагадзь, іншая ў ціхі ясны дзень, выклікае вецер на возеры, бунтуе ваду, а калі гэта не трэба, вецер адсылае прэч, вяртае ясны дзень і па спакойнай вадзе, напоўніўшы лодку рыбаю, з песняй вяртаецца дадому. З гэтае прычыны некаторыя думаюць, што ён чараўнік. А можа, і робіць ён гэта з дапамогаю нячыстых духаў? Ты ж, дзядзька, і сам верыш, што ёсць чараўнікі. Веру. Але Родзька чалавек добры, так людзям здаецца. Чараўнікі ж, што знаюцца са злымі духамі, шкодзяць людзям, а я не чуў, каб ён каго пакрыўдзіў. У нядзелю ходзіць у касцёл і старанна моліцца. Дарэчы, ён падданы езуітаў. Калі мы так размаўлялі, забрахаў сабака на панадворку, дзядзька зірнуў у вакно. «Вось», – кажа, – «пра пана памоўка, а пан на парог». Дачакаўся я нарэшце. Вязе, Родзька, рыбу. Заходзіць Родзька. У руках зроблены са старога нерату залубянелы на марозе мех.
Здавалася, што сплецены ён з дроту. З меха прасвечвалася срэбная луска свежай рыбы. Росту ён быў малога, твар бледны і сухі, цёмна-русыя вільготныя валасы неахайна падалі на плечы. У маіх вачах быў ён падобны ў гэты момант да трытона, які, усплыўшы з марскога дна, трубіў ракавіну ў кампаніі Нептуна або амфітрыты. Рыбак пакланіўся і высыпаў рыбу на падлогу. «Даўно чакаў», — сказаў завальня. Усё пазіраў у акно, пачаў ужо хвалявацца, думаючы, што і табе прыйшла чарга скардзіцца на няшчасце. «Дзякуй Богу, да гэтага часу мая праца не была яшчэ марная. Але ж цяпер час такі. Усюды патрабуюць рыбы. Мусіў і туды, і сюды даставіць добрым панам і суседзям». «А ўзімку, — сказаў я, — ці клічаш ты вецер, каб узбунтаваць возера дзеля лепшага лову? Бо нібы вадзяніка слухаюць цябе вецер і хвалі». Ён, гледзячы на мяне, з усмешкаю кажа: «Мае паслы, белыя крачкі, наводзяць вецер і буру. Але цяпер іх няма. Адляцелі ў вырай. Не, паніч, не давай веры ўсяму, што людзі кажуць. Нашы паны-езуіты не таму нас вучаць, каб мы выклікалі злых духаў на дапамогу. Хто працуе, таму і Бог дапамагае. А ніякіх не хачу я ведаць сакрэтаў, якія сумленне могуць запляміць». Мой дзядзька, перапыняючы гаворку, прамовіў: «Янка — чалавек яшчэ малады, цяперашняга свету, не верыць ні ў якія чары, а толькі жартуе з цябе». Пасля ён загадаў пазбіраць рыбу з падлогі, заплаціў Родзьку, колькі належала, пасадзіў на лаве, прынёс гарэлкі і хлеба на прыкуску. Выпіўшы і закусіўшы, Родзька, пазіраючы на мяне, сказаў: «Маладыя людзі не бачылі і не чулі, што дзеецца на свеце, таму і не вераць. Я шмат распавёў бы пра гэта, але час не дазваляе, сонца нізка, трэба ехаць дадому». Мой дзядзька рады, рыбак можа нешта цікавае распавесці, налівае госцю яшчэ кілішак гарэлкі і кажа: «Распавядзі нам якую цікавую гісторыю, што зазнаў сам або чуў ад старых людзей. Дарэчы, цяпер неба ясна і ветру няма, не будзеш блукаць. Але хоць бы і завея дарогу замяла, табе кожны куст лазы на беразе ці густога трыснягу пакажа шлях, бо ты з дзяцінства ведаеш на гэтым возеры кожны куток». Родзька ўжо крыху захмялеў. Твар ягоны палагаднеў і заружавеўся. «Добра, раскажу пану, як у нашых краях з-за чараў і з-за ўчынкаў шкодлівых людзей распладзіліся злыя духі». «Ці ж злыя духі, — сказаў я, — могуць пладзіцца як звяры?» «Могуць, бо людская злосць ім найлепшая паша. У нашых ваколіцах старыя памятаюць шчаслівейшае жыццё, калі было яшчэ шмат пачцівых, старанных і працавітых людзей. У той час, кажуць, кожны гаспадар меў у дастатку зямлі, заўсёды былі добрыя ўраджаі, хапала хлеба і корму жывёле. У азёрах і рэчках было столькі рыбы, што дзеці, бавячыся ля вады з якою-небудзь старою сеткаю, лавілі столькі рыбы, што ледзь маглі забраць з сабою дадому. Паноў было няшмат, ды і тыя пабожныя, і жылі яны дзесьці далёка за Двіною. Цяпер жа кожны паўпанак, маючы колькі ўбогіх хацін, дорага плаціць за карэты і багатыя строі, вымудраецца, каб здабыць грошы, прадае жывёлу і апошні хлеб, даводзіць бедны люд да таго, што той мусіць кожную вясну карміцца горкім бабоўнікам. А каб мець большы прыбытак з азёраў, наводзяць штогод зімою асташоў. Кажуць, што гэтыя рыбакі нібыта пасылаюць пад лёд злога духа, і той заганяе рыбу ў нерад. Дык яны спустошылі ў нас усе азёры, навучылі нашу моладзь бязбожным учынкам, чарам, бессаромным песням. Намарна пайшлі засцярогі ксяндзоў ды старых людзей.
З гэтай прычыны у нас развялося злых духаў столькі, што колькі разоў з'яўляліся яны перад мноствам люду, чаго раней у нашых краях ніколі не бывала. Раскажу пану пра дзіва, якое бачылі на возеры Расоны. Гэта не вельмі далёка ад нашай Нешчарды, як вядома пану, не больш за 30 вёрст. Дык вось. Распавёў мне пра гэта адзін з тамтэйшых жыхароў, таксама падданы езуітаў. Калісьці вясною вярталіся сяляне з прыгону. Сонца яшчэ не села, але перад нядзеляю аканом адпусціў іх да хаты раней, чым зазвычай. Вечар быў ціхі, неба яснае. На высокіх бярозах у некалькіх месцах сумна кукавалі зязюлі. У небе спявалі жаваранкі, цёхкалі салаўі ў кустоўі. Маладыя, едучы конна, гаварылі пра свае прыгоды, а старыя пра гаспадарку. І тут нечакана пачулі музыку. Нехта за лесам грае на дудзе і спявае так гучна, што па ўсёй ваколіцы неслася рэха, а песню гэтую усе яны ведалі. Паціраў я дуду і хвох на паповым лугу і хвох, а нядудка была і хвох, весялуха была і хвох, весяліла мяне і хвох на чужой старане і хвох. Мінулі лес, падыходзіць да возера Расоны. Вада ціхая і чыстая, як крышталь, такая, што ўсе дрэвы, відаць, на ёй нібыта намаляваныя. Але цуд нечуваны. На спакойнай вадзе д'ябал, чорны, як вугаль, рукі надта доўгія, галава велізарная, сядзіць на самай сярэдзіне возера, падкурчыўшы ногі, грае на дудзе і спявае страшэнным голасам. Спалохаліся ўсе, мовячы пацеры, берагам заспяшаліся дамоў. Сонца ўжо схавалася, а яны яшчэ доўгі час чулі за сабою голас дуды і страшны спеў шатанаў. І ў нас па-суседску, ля вёскі Галубова, пан часта бачыць невялічкую, акружаную з усіх бакоў дрыгвою азярынку. Да яе шмат смелых людзей хацелі падысці ўлетку. Ідзе, як па разасланым палатне, і знікае раптам у прорве, што хаваецца пад імшыстай абалонкаю. Са шкадаваннем пазірае здалёк на гэтую мясціну паляўнічы, чуе, як крычаць чаротніцы і качкі, а падысці туды немагчыма. Пра гэтую азярынку між людзей такое ходзіць паданне. Калісьці гэта было велізарнае рыбнае возера. Непадалёку, на пагорку, стаяла вёска з карчмою ля дарогі. Кожную зіму ў возеры лавілі рыбу асташы. Здарылася так, што аднаго году уладальнік таго маёнтка адмовіў ім і дазволіў лавіць сваім сялянам. Нашы рыбакі, працуючы колькі дзён, толькі дарэмна час трацілі, бо кожны раз знаходзілі ў нераце толькі па некалькі рыбак. Параіліся і вырашылі у самую поўнач закінуць нерад, а можа, пераменіцца ўсё на лепшае. Было гэта на каляды, калі сяляне, жыхары блізкіх ваколіц, сабраліся ў карчму на ігрышча, бо ў нашых краях гэтыя забавы адбываліся даўней, у шчаслівейшыя часы, як я яшчэ памятаю, штовечар аж да свята 3 каралёў. Дык вось, калі была ўжо самая поўнач, неба зацягнула хмарамі, і вецер павяваў з поля. У карчме гучала музыка і спевы, моладзь скакала, а старыя з кілішкам пры стале апавядалі пра розныя здарэнні, каму што ўспаміналася. Тут заходзіць рыбак, увесь зацярушаны снегам, а крыщо і рукавы зусім уледзянелі. Браточкі, кідайма скокі і спевы, кажа. Гайда на возера, гэтулькі ляшчоў трапіла ў нерад, што выцягнуць сіл не стае. Дапамажыце нам, усім за працу аддзячым. Ледзь ён гэта сказаў,
як нехта на печы ў цёмным кутку заенчыў вуснічным голасам: «Ах, ах, як шкада!» І тут страшная пачвара вылетела за дзверы. Спалохаліся ўсе прысутныя. Адны, молячыся, пайшлі паколькі асоб у адну дарогу па хатах, іншыя ж з рыбаком паспяшаліся на возера. Але было ўжо позна, бо шатан зрабіў сваё. Выцягнулі нерад, як ножом парэзаны, а рыбы ані кату. Стаяць задумаўшыся. Усё зразумела. У гэтую хвіліну нехта з грамады кажа: «Не выйграе злы дух, паслухайце мяне. Заўтра адрапаруем як след сеткі, папросім ксяндза, каб пасвянціў ваду і нерад, а пасля заўтра з Божай дапамогаю закінем тоні, і д'яблу не ўдасца вычварыць такую штуку, як сёння». Недалёка ад гэтага возера на пагорку стаяла пад саламяною страхою рыбакова хата. Уначы, калі ўся сям'я яго спала, рабіў рыбак нерад і, шчыруючы, думаў пра жахлівае здарэнне на возеры. Блізка ад яго хаціны шумеў лес, за сцяною выў вецер, а хутка лютая бура намяла вакол хаты высокія гурбы і вокны пазасыпала снегам. Чорны сабака, што ляжаў ля гаспадаровых ног, гырчаў, нібыта бачыў перад сабою злога духа, і рыбака апанавала нейкая няўцямная трывога. Чуе, нехта стукае ў вакно і крычыць: «Сусед, сусед, злітуйся, дай мне свой вазок, бяда ў маёй хаце, мушу дзяцей сваіх завесці недалёка, толькі да сватавае хаты». «У такую буру, — сказаў рыбак, — калі сабаку шкада за дзверы выгнаць, ты хочаш кудысьці з дзецьмі ехаць? Заходзь у хату, пагрэйся, пераначуй, заўтра гэта ўсё зробіш». «Не магу я назаўтра адкласці. Бура мне не страшная, толькі ты злітуйся, не адмаўляй. Вярну твой вазок да ўзыходу сонца і аддзячу, як змагу». «Ну, то бяры сабе, калі ўжо такая пільная патрэба». Адчыніў рыбак вакно, глянуў на панадворак, але ўжо не ўбачыў ані суседа, ані вазка. Толькі вецер, гудучы, разносіў снежную замець. Здзівіўся, што той так хутка запрог каня і знік з вачэй. Седзячы на лаве, нейкі час думаў, якое няшчасце прычынілася ў суседа, што ён у самую поўнач і ў такую лютую буру мусіў выехаць са сваімі дзецьмі, і дзівіўся, што той хутчэй з'ехаў з вазком, чым ён паспеў адчыніць вакно. Так, разважаючы, патушыў агонь, лёг на лаве і заснуў. Кароткі быў сон рыбака, бо яму і ў сне мроілася, што бачыць багаты улоў, які ў міг вока знікае з парванага нерата ў глыбіні возера. Усхапіўшыся з лавы, пабудзіў жонку, загадаў пагрэць яму сняданак, каб хутчэй выправіцца да сваіх таварышаў, а разам з імі на возера. Выходзіць на панадворак, бачыць свой вазок, увесь уледзянелы, а ўсярэдзіне ляжыць велізарны лешч. Глядзіць уражаны рыбак і не разумее, што за праява. Кліча жонку, сямейнікаў і апавядае ім, як у завеяную поўнач сусед выпрасіў гэты вазок, каб перавесці ў ім дзяцей да свата. Дзівіліся ўсе, але ніхто не разгадаў таямніцы. Як узышло сонца, сабраліся рыбакі, прыехаў ксёндз-плябан, пакрапіў свянцоную вадою нерад і возера. Сабраліся цікаўныя з блізкіх вёсак, усе чакалі, што з гэтага будзе. Занялі велізарную прастору пад лёдам, цягнуць нерад, і ўжо ўся сетка наверсе. Ды ў ёй ніводнай рыбіны няма. Стаяць усе разгублена і маўчаць. І тут адзін рыбак з гэтага гурту распавёў,
як нячысцік падмануў яго і пазычаў вазок, на якім, працуючы ўсю ноч, пэўна, перавёз усю рыбу ў некае іншае месца. Дык рыбакі забралі нерад і разышліся па сваіх хатах. З таго часу ніводзін рыбак не закідаў сеткі на гэтым возеры. Занядбанае людзьмі, зарасло яно ўсё багавіннем, пакрылася навекі зялёным імхом, і толькі свеціцца здалёк невялічкае вадзяное вакенца. А ці не чуў ты чаго-небудзь, кажа Завальня, пра глухое возера, акружанае з усіх бакоў цёмным лесам? Яно непадалёк ад тае рэчкі, што выцякае з Нешчарды і ўліваецца ў дрысу. Кажуць, нават у самае добрае надвор'е у тым возеры ніколі не бачаць ані сонца, ані воблакаў на небе, ані зорак, ані месяца. Там заўсёды вада каламутная, а ўначы можна пабачыць страшныя відмы. Расказваў мне адзін паляўнічы, што, палюючы на глушцоў, там заначаваў. Нібыта бачыў, як соўгаліся па берагах нейкія пачвары, бамбэлькі водныя ператвараліся ў доўгія постаці, накшталт велізарных стрэлак, і на вогненных крылах лёталі над вадою, а калі заспяваў певень у далёкай вёсцы, дык усе дзівы сталі туманам. «О, добра ведаю гэтае возера», – сказаў Родзька. «І чуў я пра яго дзівосы, там і цяпер вусцішна. Кабеты, часам збіраючы гуртам блізка ля тых берагоў грыбы ці ягады, стараюцца раней вярнуцца да хаты, каб не спаткаў іх вечар у лесе, бо пасля захаду сонца смяецца там і енчыць нейкае страхоцце. Раскажу пану дзівы нечуваныя, але было гэта на свеце. Недалёка адсюль, на заходнім беразе Нешчарды, на ўзгорку, дзе і цяпер яшчэ стаіць маёнтак, жыў даўней пан З. Вельмі багаты. Усе гэтыя дзікія бары аж да самых берагоў дрысы былі ягоныя. Тое глухое возера ў цёмных лясах пачало ўжо зарастаць. Ніколі там лодка не плавала, а ніводзін рыбак не насмеліўся закінуць там сеткі. Узімку пану З заманулася на тым возеры паспрабаваць шчасця, а таму загадаў паклікаць старэйшага рыбака і кажа яму: «Заўтра збірай людзей, прывозьце нерад на глухое возера і закідвайце там. Ад пракаветных часоў там ніколі не лавілі, дык, мусіць, шмат будзе рознай рыбы». «Нельга», – сказаў рыбак, – «хоць я ніколі і не лавіў там, але чуў, што ў многіх мясцінах ляжаць на дне таго возера сукаватыя калоды, дык вельмі лёгка можна папсаваць увесь нерад». «Адкуль тыя калоды, калі на возеры ніколі лес не рос? Заўтра, не верачы гэтай небывальшчыне, закінеш нерад». «То няхай пан перш загадае папрасіць ксяндза, – гаворыць рыбак, – каб пасвянціў нерад і возера, бо, прынамсі, святая праўда, нячысцік там ужо даўно пасяліўся». «Ды хіба ты яго калі бачыў, што пляцеш абы што?» «Пане, запытайся ў людзей, кожны ведае, якія там бываюць дзівы ўначы. Страшыдлы снуюць па беразе, чуваць з-пад вады енк і смех шатанаў. Пасля захаду сонца адтуль самы смелы чалавек уцякае. І слухаць не хачу вашыя забабоны дурныя. Заўтра, што б там ні было, лавіце рыбу». «Не пасвянціўшы ваду?» – пытае рыбак. «Няма такое патрэбы». Заклапочаны рыбак пачухаў патыліцу і пайшоў павольна да вёскі. Абвяшчае сваім таварышам панскую волю. Сабраўшыся ў гурт, доўга гаманілі пра гэта, баючыся, каб не прычынілася якога няшчасця, але раз загадана, трэба выканаць. Наступнага дня прыехалі рыбакі на глухое возера і спыніліся пасярод невялікае круглае галявіны. Вакол цёмны лес, густыя яліны і хвоі хіліліся пад цяжарам снегу, і здавалася, што белыя муры акружаюць гэтую мясціну.
Тут улетку, а ніколі ветер не ўздымаў хваляў, а зімою не кружыў снегу. Дзень быў хмурны, вакол панавала цішыня. Рыбакі знялі шапкі, прачыталі пацеры, прызначылі месца, дзе прабіваць палонку, і пачалі сваю працу. Кінулі нерад, і ўжо цягнучы яго, пачулі шоргат пад лёдам, сыканне і нейкі дзікі піск, нібыта там тысячы гадаў грызліся між сабою. Агарнулі рыбакоў трывога і страх, мурашкі па целе пабеглі. Аднак, трымаючыся разам, не выпусцілі з рук нерад, цягнуць, дадаючы адзін аднаму адвагі, ды мяркуючы, што трапілася сціжма ў юноў. А як выцягнулі з вады ўвесь нерад, страх успомніць. Поўная сетка маленькіх д'яблікаў. Якія жахлівыя стварэнні! Былі там нячысцікі накшталт ракаў з чорнаю поўсцю, іншыя, як павукі, кожны з ката, іншыя, падобныя да шчанюкоў, з нагамі незвычайныя даўжыні. Нельга апісаць усё гэтае страхоцце. Пацукі, яшчаркі, кажаны, краты поўзалі па лёдзе, качаліся па снезе з жахлівымі крыкамі, сыканнем і піскам. Даўмеліся рыбакі, што натрапілі на д'яблава кубло. Не маючы сілы глядзець на гэтае страхоцце, кінулі нерад, а самі ўцяклі з возера. А ці лавілі асташы калі-небудзь у гэтым возеры? І прадзеды не памяталі, каб хто-небудзь рыбаліў там. Дык хто ж навёў туды злых духаў? Пан ведае арганіста з Расонаў, добры і разумны чалавек. Дык ён часта апавядаў нам пра дзіўныя рэчы са святых ксёнджак, як некалі Бог стварыў гэты свет. Аднаго разу у кірмашовы дзень запрасіў ён нас да сябе. Сеў з намі пры стале. Выпілі мы па кілішку гарэлкі, і ў размове пра сёе ды тое прамовіў нам гэтыя праўдзівыя словы, і я іх давеку не забуду. Сказаў ён так: «Вялікі грэх Адама, што паслухаў Еву, пакаштаваў яблык з забароненага дрэва. За гэта Бог пракляў зямлю. Але яшчэ большы грэх Каіна, які забіў свайго брата. О, як шмат намножылася Каінаў, што забіваюць сваіх братоў. У тых дзікіх лясах ля глухога возера было шмат злачынцаў. Іх туды сабраў пан з розных канцоў свету. Кажуць, што былі там людзі з такіх краёў, дзе нібыта ездзяць не на конях, а на сабаках, і не мелі яны ў сэрцы ні веры, ні Бога, ані любові да бліжняга. Доўга хаваліся яны каля гэтага возера, а таму і д'ябалы там пасяліліся. Але і пан Зе быў чалавек нягодны, памыляецца прастак з прычыны свае неадукаванасці. Аднак паны адкажуць перад Богам, бо не маюць веры. Трэба было папрасіць ксяндза пасвянціць нерад і ваду ў возеры, дык не было б таго страху, і праца не пайшла б намарна. Вучаць нас ксяндзы добрыя людзі, але іх словы як гарох ад сцяны адскокваюць, а таму і Бог не дабраслаўляе. І часы ўсё горшыя і горшыя. А ў нашым возеры Нешчарда, я перапыняю рыбака, ці жывуць злыя духі, ці трапляўся які-небудзь табе ў нерад? Што ты, паніч, кажаш? Няхай Бог ад такога ратуе. Я заўсёды, выходзячы з дому і перад пачаткам працы, перажагнаюся і кажу пацеры. Так нас навучылі нашы езуіты. А да таго ж на нашым возеры, хоць сям там і лавілі асташы, і, хаўрусуючы са злым духам, шмат вынішчылі рыбы, але д'ябал усюды не можа панаваць. На берагах Нешчарды некалькі касцёлаў. Вясной у ціхае надвор'е на досведку не раз даводзілася закідаць мне нерад, дык бачыў, як касцёлы і крыжы паўсюль люстраваліся ў вадзе. А калі ў святы дзень зазвоніць на імшу, дык галасы званоў чуюцца над усім возерам. Люд, што плыве ў чаўнах, жагнаецца і прамаўляе пацеры. У нас яшчэ
Дзякуй Богу, шануюць святую веру. А д'ябал ад крыжа і малітвы ўцякае. Гэта праўда, сказаў дзядзька. Сяляне вашыя воласці вельмі розняцца з іншымі. Я не раз, едучы ў Полацак, спыняў коні і слухаў, як кабеты і мужчыны, працуючы ў полі, пяюць: «О, спасителю наш пане, єдина сэрца кохане, ручкі, очкі ў неба ўзносім, отпушчэння грахоў просім». Шчырасць такая расчуліць да слёз чалавека. Але, ці доўга гэта будзе трымацца? Зло ўсё шырэй распаўзаецца, і людзі, якія ведаюць, што дзеецца ў свеце, не прадказваюць добрага. Родзька ўздыхнуў, глянуў у акно, узяў шапку і мех, у якім прыносіў рыбу. «Спяшайся дадому, аднак яшчэ не позна», – сказаў Завальня. «Паставіў нерад і шнуры, мушу паглядзець, можа, даў што Бог. Вечар ужо блізка. Калі што зловіш, прынясі яшчэ мне. Жыву пры дарозе, людзі, дзякуй Богу, да мяне заязджаюць. Калі толькі Бог дабраславіў маю працу, дык не забуду пра пана». Сказаўшы гэта, ён пакланіўся і пайшоў. «Люблю гэтага рыбака», – прамовіў дзядзька. «Пачцівы ён чалавек і працавіты. Пабудзеш на яго востраве, адразу відаць, што жыве там чалавек гаспадарлівы і дбайны. Яго дамок, хоць не такі ўжо прасторны, ды і саломаю крыты, стаіць на ўзгорку, маляўнічай мясціне. Ёсць пры ім маленькі садок, яблыні і вішні. Вакол хаціны усюды парадак і чысціня. Мае коней, кароў і авечак. Поле ўгноена, як сад. На лугах сакаўная трава, а непадалёк густы бярозавы гай. Летам у ціхае надвор'е, было гэта колькі разоў, я прыплываў да яго вострава. Ён быў рады, а жонка яго, надзвычай гасцінная кабета, частавала мяне, паставіла на стол выдатных ляшчоў, злоўленых таго ж дня і цудоўна прыгатаваных. Шчаслівы чалавек, у яго там яшчэ не мінуўся залаты век. Ні з кім не дзеліць поле, ваўкі, мядзведзі не нападаюць на жывёлу. Адна толькі нявыгада. У прызначаныя дні мусіць адбываць прыгон, пасылаць работніка ў чаўне і коні перавозіць праз возера. Больш за чвэрць вярсты. Кавалёва Аўгіня. Калі мы так размаўлялі, у пакой увайшла пані Мальгрэта, гаспадыня майго дзядзькі. «Аёй-аёй», – завойкала яна, – «што дзеецца на свеце?» Завальня глянуў на яе са здзіўленнем. «Ну што там такое? Што здарылася?» «Жонка каваля прыйшла, Аўгіня, якія цуды расказала. Успомніш, страх бярэ. Прасі яе сюды, няхай нам апавядае. Цікава паслухаць, якія там цуды на свеце». Заходзіць Аўгіня. Была гэта жанчына рухавая, гаваркая і кума ўсёй ваколіцы. «Пра якія ты там цуды апавядала пані Мальгрэце, што яна прыйшла сюды да нас з войканнем і перапалоханая?» «Ах, паночку, яшчэ якія цуды, страх успомніць. Сёння толькі гэта я згатавала есці і засланіла печ, як заходзіць у хату жабрак, белы, як голуб. Сеў ён на лаве, прамаўляе пацеры. Паставіла яму на стол міску капусты. Калі пад'еў, пытаюся, з якіх краёў паслаў пан Бог дзядулю? З далёкіх, адказвае. А што адчуваць на свеце? Навіны надта непамысныя, кажа. У аднаго багатага чалавека пачаліся нечуваныя дзівосы. Сын, як толькі нарадзіўся, сеў і гучным голасам закрычаў: «Дайце есці!» Перапалохаліся ўсе, аднак жа адрэзалі яму паўбохана хлеба, а ён, вокам гненна з'еўшы гэта, ускочыў і да дзвярэй. Там стаяла поўная каць вады. Ускочыў у яе і схаваўся пад вадою. Усе кінуліся ратаваць, а выцягнулі адтуль рыбіну. Паклалі яе на стале і, гледзячы на яе, доўга стаялі задуманыя. Пабеглі да ксяндза.
Той раз прыехаў, і калі перажагнаў гэтую рыбіну, дык яна зноў ператварылася ў немаўля. Ахрысцілі яго. Той сын расце цяпер, але заўсёды халодны, як рыба. Старыя людзі кажуць, што калі прасіў есці, дык не хлеба трэба было даваць яму, а камень, бо будзе неўраджай і голад. І дрэнна, калі ён вырасце халодны, як рыба. А барані Божа, калі яшчэ разумны будзе, шмат бяды наробіць. І ты верыш гэтаму? Спытаўся дзядзька. То, пэўна, недзе адліваюць званы, а каб былі гучнейшыя і разняслі такія цуды па свеце. Ці можа немаўля перамяніцца ў рыбіну і расці халоднае, як навец? Пане, ты кажаш, адліваюць званы. У нас у касцёлах усюды яшчэ званы цэлыя, медныя так хутка, як гаршкі, не разбіваюцца. Янка, ці даеш ты веры? Загаварыў Завальня да мяне. Мне здаецца, дзядзечка, што такія фантазіі ствараюцца людзьмі ад смутку і заўсёдных пакутаў. Можа і так. Раскажы нам, Аўгіня, што яшчэ чуваць? Варка плаксуніха памерла. Вечны спакой. Гэта рэч не новая, людзі нараджаюцца і паміраюць. Але памерла па-хрысціянску. Паспавядалася і ўзяла прычасце. У Полацку, дзякуй Богу, яна перамянілася. Хіба гэта была вялікая грэшніца? О, я ведаю ўсё. Як жыла яе маці, ды і яна, няхай ужо пан Бог не памятае яе грахоў, мела радзімы знак на вуснах, які шмат ёй шкодзіў. Ты мусіш ведаць пра гэта, напэўна, бо з табою ўсе шчыра гавораць. Я ва ўсёй гэтай ваколіцы хрышчу дзяцей. Тут усюды мае кумы, усе мяне любяць, кожная кабета радае са мной пагаманіць. Дык я і ведаю ўсё, хто што робіць і як жыве. Маці плаксуніхі была слаўнаю чараўніцаю. І няўжо пан пра гэта не ведае? Нічога не ведаю. Раскажы мне пра маці і дачку. Апавяданне 5. Радзімы знак на вуснах. Маці гэтае варкі звалася Праксэда. Жыла яна ў карчме за рэчкаю Дрысай непадалёк ад краснапольскага маёнтка. Яе мужык быў аканомам у адным невялічкім панскім фальварачку. Жыла Праксэда няблага. Хоць карчма яе не была пры гасцінцы і вельмі рэдка хто-небудзь туды наведваўся, аднак яна хутка сабрала грошы, не сумавала, часта спраўляла новыя сукенкі і заўсёды хадзіла ў прыгожых уборах. Суседзі мелі падазрэнне, што Праксэда забірае малако ад кароў з ваколічных вёсак, бо сама мела вельмі мала жывёлы, але прадавала масла і сыры ў горадзе. І вось па ўсёй ваколіцы разыходзіліся чуткі, нібыта яна апоўначы вешала белы ручнік на сцяне, падстаўляла вядро і з двух канцоў яго даіла. Малако з гэтага ручніка лілося ў посуд, і яна хутка напаўняла ўсе гладышы сырадоем. Колькі гаспадароў наважыліся напэўна ўсё даведацца і абвінаваціць яе перад панам. Дык яны запраглі ўвечары каня, едуць туды, мяркуючы, што зловяць Праксэду на гарачым, бо карчма была ад іх вёскі вёрст за 6. Але што за праява? Хоць дарогу ведалі так, што, здавалася, кожны, заплюшчыўшы вочы, дайшоў бы, блукалі да світання, не разумеючы, у які бок іх занесла. Як развіднела, убачылі, што ўсю ноч кружылі вакол карчмы, але знайсці яе не маглі. Змардаваўшы каня і не выспаўшыся самі, павярнулі да хаты. Пасля, бо ад свайго так і не адступіліся, дамовіліся прыехаць да Праксэды перад захадам сонца. Купілі ў карчме гарэлкі, бавіліся нейкі час пры кілішку і, нібыта ўжо моцна п'яныя, палеглі спаць на лавах. Аднак кожны пазіраў з-пад рукі, што карчмарка будзе чыніць апоўначы. Патушылі агонь, але поўнай цемры ў карчме не было, бо ў самае вакно глядзела поўня.
Ім здавалася, што прайшло ўжо шмат часу, і, пачуўшы голас пеўня ў стадоле, вырашылі: поўнач ужо мінулася, дарэмна чакалі. Адзін падняўся, выйшаў за дзверы і дзіўнае бачыць. Велізарны певень на высокіх, як ужорава нагах, у нямецкай вопратцы і капелюшы пяе, седзячы на драбінах. Спалоханы селянін вяртаецца ў карчму і апавядае пра ўсё гэта сваім таварышам. Яны запалілі святло, выйшлі, жагнаючыся з карчмы, запраглі коня і заспяшаліся дамоў. Ля свае вёскі сустрэлі парабкаў, якія толькі што павячэраўшы ішлі ў поле пасвіць коні ўночы. Начлежнікі, паказваючы чырвоныя воблакі на захадзе, сказалі ім, што да поўначы яшчэ далёка. Хоць не ўдалося і другі раз злавіць Праксэду, як яна адбірае малако ў суседскіх кароў, але пайшлі да пана і распавялі пра ўсё, што з імі здарылася, і пра шатана, які спяваў, седзячы на драбінах, як певень. Аднак пан, аканом і іншыя ў маёнтку не далі ім веры, ды яшчэ насмяяліся. Дык Праксэда, спакойна сабе жывучы, і займалася сваім ганебным рамяством. Нарадзілася ў яе дачка, ахрысцілі яе Варкаю. Праксэда, як кажуць людзі, ані кладучы спаць, ані беручы з калыскі на рукі, а ніколі не перажагнала сваё дзіця. А яшчэ, пра што без страху і прыпомніць нельга, быццам не адзін з тых, хто начаваў у карчме, бачыў, што калі Праксэда моцна спала, нейкі чорны карузлік з велізарнаю галавою, седзячы, калыхаў маленькую Варку і часта заглядаў ёй у вочы. Расла дзяўчына і ад году да году станавілася прыгажэйшая. Мела яна на вуснах радзімы знак, але гэта, як усе маладыя панічы казалі, не толькі не псуе яе, а наадварот надае прывабнасці. І чым больш радзімку хвалілі, тым хутчэй тая расла, ды так, што ўжо матку папярэджвалі, а ці не сапсуе яна твар дзяўчыне. Але Праксэда не ўважыла на гэта, і той радзімы знак давёў маладзёнаў да няшчасця. Калі было ўжо Варцы 16 гадоў, праязджаў конна ўначы праз іхнія мясціны нейкі малады паніч. Ніхто не ведаў, хто ён быў і адкуль. Казалі, што твар яго заўсёды быў бледны, нос востры, доўгі, валасы як шчацінне, чорныя і бы крумкачовыя пёры. Погляд такі калючы, што цяжка вытрымаць, гледзячы яму ў вочы. Спадабалася яму Варка, дык ён часта завітваў у гэтую карчму, а Праксэда цешылася і мела надзею выдаць сваю дачку за шляхціца. Праз нейкі час радзімка на вуснах у Варкі яшчэ хутчэй пачала расці, а людзі ў вёсцы шапталіся між сабою, што, мусіць, той заезджы паніч яе пацалаваў. 18гадовую Варку радзімка на вуснах, хоць была ўжо і вялікая, яшчэ не псавала, яшчэ падабалася дваровым хлопцам, і яна любіла, каб яе акружаў гурт залётнікаў, але ўсімі яна пагарджала, бо маці пераконвала дзяўчыну, што яна выйдзе замуж лепей, чым якая шляхцянка. Раскажу пану, што з гэтага аднаго разу атрымалася. Кахаў Варку адзін малады чалавек, які служыў у пана лёкаем і лоўчым. Звалі яго Міхась. Ён пачуў, што нібыта дудар Ахрэм строіць кпіны з яго каханае. Расказваў усім, што Варку злы дух пацалаваў, бо яна ніколі не жагналася, а таму і той знак на вуснах гэтак вырас. Абразілі лоўчага такія размовы, што зневажалі гонар каханае, і пачаў ён шукаць нагоды, каб адпомсціць Ахрэму і гэтым заслужыць у маці і ў дачкі прыхільнасць. У нядзелю сабралася моладзь у Праксэдзінай карчме. Між імі некалькі лёкаяў і лоўчы прыйшоў з маёнтка. Адны паглядалі на дачку карчмаркі, захапляючыся яе хараством, іншыя шапталіся між сабою і здзекліва называлі паненкаю. З'явіўся дудар Ахрэм. Вітаюць яго, садзяць на лаве, частуюць гарэлкаю. Ён у добрым настроі пачынае граць і спяваць. Было там колькі маладых дзяўчат з суседняе вёскі, дык іх і Варку хлопцы запрашаюць у скокі.
Сярод гэтае вясёлае забавы гаршчок, што стаяў высока на печы, без дай прычыны упаў сярод карчмы і разбіўся. Свісталі, нібыта нехта дзьмуў рыльца пустыя бутэлькі на стале, і ў кожным кутку што-небудзь падала на зямлю. «Ад вашых скокаў уся карчма трасецца», – бурчала Праксэда, збіраючы на падлозе розныя драбніцы, якія пазляталі з шафы. Тут з нячэўку велізарны кот саскочыў з печы на дол. Убачылі гэта ўсе, пакінулі скакаць, а кот вокам гненна знік. Дудар Ахрэм перапыніў маўчанне. «Не бойцеся, скачыце, гэта паніч жартуе, той, што бывае тут часта ў гасцях». Праксэда гневна зірнула на Ахрэма, нешта шапнула на вуха лоўчаму і пайшла ў маленькі пакой, які быў адасоблены перагародкаю. Незважаючы на гэта, Ахрэм пачынае зноў граць і спяваць, але Міхась выбіў дуду з ягоных рук, кажучы: «Праўдзівы дудар, губы тоўсты, а галава пустая». Разгневаны дудар глянуў на яго з пагардай: «А ты, кажа, праўдзівы панскі лакей, сам нізкі, лоб слізкі, нос плоскі, толькі што тарэлкі лізаць». Лоўчы хацеў даць яму поўху, але Ахрэм перахапіў руку. Умяшаліся іншыя госці ў гэтую зваду, адцягнулі Міхася, пераконваючы яго, што дудар, адурманены гарэлкаю, сказаў тое, пра што пасля, калі шал той выйдзе з галавы, будзе шкадаваць. Але Праксэда пагражала, што гэта яму проста так не пройдзе, заплаціць яшчэ за тое, што зняважыў дачку. Дудару ўсе раілі маўчаць, бо доўга спрачацца небяспечна, і каб лепей ішоў дадому. Паслухаў Ахрэм, дуду пад паху, шапку ссунуў на бакір, заспяваў песню і выйшаў за дзверы. Іншыя бавіліся там яшчэ доўга, стараючыся супакоіць Праксэдзін гнеў і варчын смутак. А поўначы адзін за адным госці выходзілі з карчмы, і кожны чуў дарогаю, што ў густым лесе без перастанку грае нехта на дудзе. Усе дзівіліся, не ведаючы, што гэта значыць, якім чынам і з кім Ахрэм трапіў у той дзікі гушчар. Ноч была ціхая і пагодлівая. Голас дуды і чуцён далёка, рэха адзывалася па ўсёй ваколіцы. У вёсках не змаўкаў сабачы брэх. Гаспадары выходзілі з хат, маракавалі, ці то лясун завабіў дудара ў тыя гушчары, ці то з ім колькі п'яных гуляе, не памятаючы, што заўтра панядзелак і трэба рана ўставаць на працу. Калі на ўсходзе пачало світаць, начлежнікі, якія былі там з коньмі непадалёку, чуючы, што музыка ў лесе не спыняецца, вырашылі пайсці на голас дуды і пабачыць, што там дзеецца. Прыходзяць у цёмны яловы гушчар і бачаць. Сядзіць на спарахнелай калодзе Ахрэм і грае на дудзе і не чуе, што прыйшлі людзі. Адзін начлежнік, крануўшы яго за плячо, кажа: «У імя айца і сына, што з табою зрабілася? Каму ты граеш усю ноч у гэтым лесе?» Ледзь сказаў ён гэта, дуда выпала ў Ахрэма з рук, і ён нібы ўвесь здранцвеў, твар пачарнеў, слова вымавіць не можа. Начлежнікі ўзялі яго пад рукі, вывелі з лесу і, пасадзіўшы на каня, завезлі дадому. Доўга дудар быў хворы, а пасля пра тое здарэнне так апавядаў: калі ён выйшаў з карчмы і, спяваючы, вяртаўся да хаты, сустрэў яго на дарозе нехта нібыта знаёмы, голасам і постаццю зусім падобны да ягонага кума, і так пачаў размову. «Адкуль і куды ты ідзеш? Быў у Праксэдзінай карчме, а цяпер вяртаюся дадому». «Так рана ідзеш дадому? Можа, табе там было сумна? І варка табе ўжо не да сэрца? Пекная дзяўчына, а радзімы знак на вуснах больш ёй пасуе, чым жомчуг багатым паненкам». «Ад, куме, пляцеш ты лухту», – сказаў Ахрэм. «Нейкі там паніч выдумаў, што радзімка прыгожая, дык і іншыя паўтараюць. Але ўбачыш, што будзе пасля, яна вырасце і так ёй сапсуе твар, што ніхто потым і глянуць не захоча». «Ай, куме, які ты дзіўны, адкуль ты ведаеш, што радзімка сапсуе твар?» «Сказаў бы табе, ды баюся. Лоўчы Міхась, што кахае яе,
Шалёны чалавек хацеў мяне біць за праўду, і Праксэда так наляцела, што мусіў уцякаць з карчмы. Якую ж ты ім праўду сказаў? Не кажы толькі куме нікому. Сказаў я, што яе д'ябал пацалаваў, о! Ха-ха-ха, дзівак. Так размаўляючы, дайшлі яны да вёскі. У кумавай хаце гарыць святло і поўна гасцей. Запрашаюць Ахрэма зайсці. Там шмат хлопцаў і прыгожа ўбраных дзяўчат. У косах шырокія стужкі размаітых колераў. На шнуроўках свецяцца срэбныя і залатыя гафткі. Круглыя румяныя твары, чорныя бровы, агністыя вочы. Ахрэм здзіўлена пазірае на іх. Кум просіць яго сесці на лаву, частуе гарэлкаю, дае на прыкуску блінцоў. Акружылі яго дзяўчаты і, ласкава гледзячы ў вочы, просяць, каб які вясёлы танец ім зайграў. Адмовіць няма як. З імпэтам Ахрэм грае і прытупвае. Кружыцца кола танцораў, граў ноч на вылёт, а яму здавалася не больш за гадзіну. Але калі начлежнік крануў яго за плячо і прамовіў у імя айца і сына, дык дом, кум і ўсе госці вокам гненна зніклі, і ён убачыў, што сядзіць на гнілой калодзе. Ад знямогі ўсю ноч надуваў дуду, ды ад страху здранцівеў увесь. Зразумеў Ахрэм, што гэтую штуку учынілі яму з намовы лоўчага Міхася, дык вырашыў адпомсціць. Знайшоў некага чалавека, хто ўмеў не менш за Праксэду, і ўпрасіў, каб сілаю сваіх чараў шкодзіў Міхасю на паляванні. І праўда, лоўчы з таго часу за колькі крокаў дзікага звера ніколі не мог пацэліць, і за гэта кпілі з яго, і ён ласку страціў у пана. І як жа ўрэшце скончылася тая іх узаемная нянавісць, пытае Завальня. Вельмі дрэнна, Міхась помслівы чалавек. Ішоў з палявання з пустой торбаю, спаткаў Ахрэма. Пачалася між імі звада, і ён прастрэліў дудару правую нагу. Той ледзь не памёр ад гэтай раны. Хутка пасля тае помсты лоўчы захварэў, змарнеў зусім, счарнеў, як труп. У маёнтку доктар штодзённа даваў яму лекі, але гэта не памагло. Памёр. А людзі розныя гадалі пра тое. Адны казалі, што ён меў сухоты, другія павядалі, нібы паднеслі яму нешта ў напоі. Няхай Бог рассудзіць на тым свеце. Якая нядбайнасць, сказаў дзядзька, што паны не рупяцца, каб іх падданыя былі пабожныя і жылі ў згодзе, як браты. Адкажуць яны перад панам Богам. Як жа можна было дапусціць лоўчага і дудара да такой нянавісці і да лютае помсты? Ну, Аўгіня, кажы далей пра варку. Той паніч, пра якога я казала, што наязджаў у Праксэдзіну карчму, цяпер ужо не з'яўляўся, і не ведаюць, хто ён і адкуль. Іншыя ж, што хвалілі яе хараство, што захапляліся радзімым знакам на вуснах, зусім пакінулі хадзіць у карчму, баючыся варажнечы дудара з лоўчым. Радзімка праз колькі гадоў зрабілася такая вялікая, што ўжо псавала твар. Суседзі гаманілі між сабою. Цяпер, мусіць, варка не выйдзе замуж, будзе перастаркам пры маці. Хто яе возьме? Не такая прыгожая, як была калісьці. І слава кепская пра яе далёка разышлася па свеце. Пры самой варцы, насміхаючыся з яе, паўтаралі: «Чакай, паненка, шляхціца, прыедзе ў шыкоўным экіпажы да цябе ў сваты». Дзяўчына пасля такіх з'едлівых слоў заўсёды маркоцілася, а ўпотай плакала. Аднойчы ўзімку полацкаму мешчаніну Якубу Плаксуну, багатаму чалавеку, можа, паны ведае яго драўляны дом ля самае палаты, дзе мураваны слуп са стодам святога Яна, што ездзіў па вёсках і скупляў лён, надарылася быць у тым краі, дзе жыла Праксэда, і на колькі дзён спыніцца ў яе ў карчме. Убачыў ён варку і вельмі яе ўпадабаў. Пасватаўся да дзяўчыны і не адмовілі яму, бо чалавек ён малады, мае свой дом, душою добры і сам сабе гаспадар. Плаксун, атрымаўшы згоду, едзе ў маёнтак, абвяшчае пра свой намер пану, аддае за варку выкуп. Пан ахвотна згаджаецца, а чэлядзь, здзекліва паглядаючы на яго, так размаўляла між сабою.
Якое адпаведнае мае прозвішча, а жэніцца заплача горка і будзе тады сапраўдны плаксун. Дзіўны чалавек. Жэніцца з дачкою злое кабеты, а дзяўчына яшчэ з радзімым знакам на вуснах, які нічым не змыеш. Ён і цяпер вельмі псуе яе. Хутка гэтая вестка ўжо грымела па ўсёй ваколіцы. Дзівячыся, апавядаў сусед суседу пра гэтую неспадзяванку. Пайшлі розныя абгаворы і прыдумкі, але найчасцей меркавалі людзі так. Праксэда чарамі наважыла дачку ашчаслівіць. Напэўна, паднесла мешчаніну зелля ў напоі, ды запаліла ў ім такую прыхільнасць да гэтай дзяўчыны. Некаторыя, што зайздросцілі варчынаму шчасцю, дрэнна гаварылі пра яе нарачонаму, прадказваючы яму вялікую бяду. Але ён так кахаў варку, што нікому не хацеў даваць веры. Прыехаў плаксун у Полацак і, не адкладваючы свайго намеру, ідзе ў кляштар да езуітаў. Яго спавядаў ксёндз Буда, якога плаксун найбольш шанаваў і з якім заўсёды раіўся. «Як маешся, Якубе?» – спытаўся ксёндз. «Пэўна, па гандлёвых клопатах выязджаў з горада, бо даўно цябе не бачыў». «Узімку рыхтуемся да вясны, каб было чым нагружаць стругі, як дзвіна вызваліцца ад лёду». «То праўда», – прамовіў ксёндз Буда. «Дык, значыцца, закупіў ільну, бо ведаю, што найчасцей яго возіш у Рыгу. Не думаю, каб высокая была цана на гэты тавар. Чуў я ад ксяндза пракуратара, што ў Альбрыхтове і ў іншых нашых маёнтках у полацкім павеце лён вырас вельмі добры. Дзякуй Богу, мяркую, што ў гэтым годзе за такі тавар і плаціць будуць добра. Але от яшчэ мушу ойча паведаміць. Шукаючы тавару, знайшоў і жонку, купіў і тое, і другое. Віншую. Дык ты ўжо жанаты?» «Не, дабрадзею, толькі заручаны. Яна прыгонная, і я заплаціў грошы, каб выкупіць яе. Вельмі падабаецца мне гэтая дзяўчына. Спакойны і лагодны характар мае». «Шчыра віншую», – кажа ксёндз. «Спакойны і лагодны характар – гэта добрая якасць у кабеты. А што была прыгонная, дык гэта ні ёй, ні табе, а ніякая ганьба не робіць. Невысокае нараджэнне павялічвае шляхетнасць чалавека, а сумленнае і цнатлівае жыццё». «Мушу прызнацца, ойча», – сказаў плаксун. «Засмучае мяне, што шмат у яе непрыяцеляў. Бог ведае, чаму кажуць, нібыта яе маці чараўніца, і дачка таксама, штораз болей са злым духам знаецца. Ці можна, ойча, верыць гэтай лухце? Я ў карчме ў яе маці Праксэды жыў цэлы тыдзень і нічога такога не заўважыў». «То праўда», – сказаў ксёндз, «што людзі грэшнікаў прагнуць забіваць камянямі, забываючы, што сказаў Хрыстос: няхай кіне камень той, хто без граху. Але нельга і людзям пярэчыць, што няма чараў на свеце. Аднак таму, хто просіць Бога, няма чаго баяцца. Памаліцеся з нарачоную перад шлюбам і паспавядайцеся. Я цябе дабраслаўляю і аддаю пад Божую апеку. Вось два абразкі Божая маці. Яны пасвянцоныя і маюць здольнасць адпускаць грахі. Адзін табе, другі тваёй будучай жонцы. Жывіце з Богам, і Бог вас не пакіне». Плаксун, атрымаўшы дабраславенне ад свайго спаведніка, загадаў пашыць ядвабную сукенку нарачонай, накупляў ёй дарагіх хустак і каснікоў, наняў гарадскіх музыкаў, запрасіў шмат сваіх знаёмых і сяброў, з багатымі дарункамі і дружынаю прыязджае да варкі. Маці, бацька, якога пан вызваліў ад працы на дзень вяселля, і дачка з невыказнай радасцю. Пласкун паднёс варцы шыкоўныя падарункі і абразок, якім дабраславіў яго ксёндз Буда. Прыняла дзяўчына ўсё гэта з удзячнасцю, бо шчыра ацаніла яго прыхільнасць. Назаўтра маладыя перад шлюбам выканалі старанна ўсё, што ксёндз радзіў. Пачынаецца шумнае вяселле. Прыйшло колькі гаспадароў з суседніх вёсак, чэлядзь вызвалілі ад працы, і іншыя цікаўныя з блізкай ваколіцы сабраліся на бяседу. Усе задумліва пазіралі на варку,
багата ўбраная, прыгожы твар, а радзімы знак на вуснах зрабіўся такі маленькі, што ледзь яго ўбачыць можна. Зайграла музыка. Моладзь скача, п'юць віно за здароўе маладых, зычаць ім багацця, шчасця і доўгага веку. Не спынялася вясёлая забава да позняй пары. Ноч была спакойная, і на чыстым небе свяціліся ўсе зоркі. А поўначы чуюць госці, як ляснуў моцна бізун. Паглядзелі ў вакно. Спынілася каля карчмы карэта. 6 чорных коней, на козлах фурман, ззаду лёкай у багатых ліўрэях. Выбягаюць плаксун і праксэда з мужиком. І тут на вачах ва ўсяе грамады коні, карэты і лёкаі зніклі. Уражаныя вяртаюцца ў карчму плаксун з цесцем. Праксэда ж неспакойная, бледная, як нябожчыца. І тут бачаць людзі, што ў вакно пазірае нейкая пачвара. Усіх гасцей агортвае жах. Дрыжыць бедная варка, збялела, ледзь прытомная. Супакойся, суцяшае яе мужик, Бог апякуецца намі і просіць гасцей, каб весяліліся, не зважаючы на гэтыя цуды і страхі. Лютая бура завыла за сцяною, задрыжала ўся будова. Віхор сарваў дах з карчмы, і не пра весялосць думалі ў той час усе, а шапталі стоячы малітвы. Госці з суседніх вёсак, як толькі пачало світаць, вярнуліся дамоў, а плаксун з жонкаю, цешчай і ўсім сваім почтам выехаў у Полацак. Пакінутая без даху карчма і сёння стаіць пустая. Праксэда, як атрымала волю ад пана, жыла пры дачцэ і, кажуць, зусім перамянілася, зрабілася пабожнаю, кожны дзень слухала святую імшу, адбывала рэкалекцыі, выконвала ўсе рэлігійныя абавязкі. Там у доме плаксуна і памерла. А вось цяпер пачула я, што і варка памерла. Ах, яе ўсе любілі ў Полацку. Яна была надзвычай ціхая, з добрым сэрцам, а ніводзін убогі не пакінуў яе дом без дапамогі і ўцехі. Радзімы знак, які быў яе на вуснах, зусім знік. І, кажуць, была варка прыгожая, як анёл. Ой, але паночку, гаворачы, не заўважыла, як звечарэла. Познім часам мушу вяртацца да хаты. Цяпер вечар ціхі і ясны, няма чаго баяцца, сказаў Завальня. Ды і да хаты не будзе больш за вярсту. Маю я просьбу. Пан людзям дапамагае, дык, мусіць, і мне сёння не адмовіць. Блізкім дапамагаць абавязак чалавека, але толькі тады, калі ён мае магчымасць. Хутка каляды, а так здарылася, што не маю цяпер ані каліва жыта. Будзь, пане ласкавы, дай хоць колькі гарцаў. Прыйдзе вясна, спатрэбяцца гаспадарам лемяхі і іншыя жалезныя прылады. Мой мужик зробіць і заплацім пану. Або ў якой патрэбе адслужым. Ахвотна, твой мужик чалавек добры і старанны. Пані Мальгрэта, загадай даць Аўгіні 4 жыта, гарнец ячных круп і гарнец гароху. Гэта вам на куццю. Каваліха пакланілася дзядзьку і пайшла з пані Мальгрэтай у спіжарню. Сляпы Францішак. Цёмна на падворку. Неба высыпана зоркамі, ціхамірна стаяць аснежаныя дрэвы, толькі часам мароз стукае за сцяною. Мой дзядзька, нібы чакаючы каго, паглядзеў у вакно і, павярнуўшыся да мяне, сказаў: «Добрае надвор'е. Мне здаецца, што гасцей у нас сёння не будзе. Дык ты, Янка, успомні што-небудзь са сваіх вучоных апавяданняў. Цяпер ноч доўгая. Можна выспацца, перш чым засвеціць заранка». Падалі вячэру. Яшчэ седзячы пры стале, я думаў, корпаючыся ў памяці, пра розныя падзеі старажытнай гісторыі. Выбіраў тыя дзіўныя здарэнні, якія былі б дзядзьку пад густ.
Пасля вячэры, ходзячы як звычайна па пакоі, ён прачытаў вячэрнія малітвы і, кладучыся ў ложак, запытаўся: «Пра якіх жа багоў і багінь ты распавядзеш мне зараз?» «Распавяду, дзядзечка, пра заснаванне горада Рыма. Ці не пра той Рым, дзе жыве яго святасць?» «О, гэты сказ мусіць быць прыгожы і цікавы. Пра той самы. Дык кажы, буду уважліва слухаць». Я расказаў спачатку, што рымляне паходзяць ад траянцаў. Пасля пачаў ад Прока, караля альбанцаў, расказаў пра Амулія і Нумітора, пра Арэю Сільвію, што яна, быўшы вясталкаю, мела ад бога вайны Марса 2 дзяцей-блізнятаў – Ромула і Рэма. Як гэтых блізнятаў паклалі ў кошык, і плылі яны па рацэ Тыбр, і калі хваля выкінула іх на бераг, дык, пачуўшы плач немаўлят, прыбегла ваўчыца і карміла іх малаком, нібы сваіх дзяцей. Дзядзька здзівіўся, што ваўчыца мела літасць і прыхільнасць да дзяцей, і сказаў, перапыняючы апавяданне: «І даўней мусілі быць ваўкалакі. Пэўна, гэтая ваўчыца спярша была кабетаю і мела чалавечую душу, бо адкуль бы ў яе ўзялася такая любоў і літасць? А можа, і цуд стварыў Бог міласэрны для нявінных дзяцей». Я апавядаў далей, як знайшоў іх Фаўстул, як яны выраслі сярод пастухоў, а пасля збудавалі Рым на тым самым месцы, дзе рака выкінула іх на бераг. У гэты момант забрахалі сабакі, і нехта пачаў стукаць у браму. Прыбягае парабак і паведамляе, што прыехаў сляпы Францішак. Дзядзька мой хутенька ўстаў з пасцелі і толькі запаліў святло, заходзіць Францішак. Правою рукою трымаецца за павадыра, а левую пастуквае кіем перад сабою, каб за што не зачапіцца. «Няхай будзе пахвалёны Езус Хрыстус», – сказаў сляпы, пераступаючы парог. «А ці дома пан Завальня?» «Дома, дома», – адказаў дзядзька. Ён з вялікай радасцю вітаецца з ім, сам здымае з яго цяжкія зімовыя апранахі, запрашае прысесці. Пасля загадвае выпрагчы каня, даць яму аўса, а чалавека, які вёз сляпога, напаіць гарэлкаю і накарміць. Таксама паслаў да пані Мальгрэты, каб хутка згатавала госцю вячэру. «У якіх краях ты быў? Здаецца, ужо больш за паўгода не бачыліся. Знаёмыя не раз успаміналі пра цябе, паўтараючы такія словы: «Дзе цяпер наш Францішак? Далёка недзе заехаў. Хай бы ён сустракаў усюды добрых, ласкавых людзей, і каб не давялося зазнаць гора ў далёкім падарожжы. Усю Беларусь і частку інфлянтаў аб'ехаў. Сустракаў і сардэчны прыём, і пагарду людскую, чулыя сэрцы і каменныя. Інфлянты край шчаслівы, зямля лепш родзіць, чым у нас. Там, кажуць, і паны багацейшыя, маюць пекныя палацы, і тытулы ў іх бароны ды графы. Я сляпы, я не бачыў іхніх пышных палацаў. Ведаю толькі, што там багатыя паны не любяць размаўляць з беднымі людзьмі, а ўбогі за сваё жыццё не пачуе іхняга слова. Як гэта цяжка, калі чалавек вымушаны прасіць дапамогі ў тых, хто не разумее, што ёсць пакуты на свеце. Але я ўжо больш не паеду далёка, сказаў Францішак. Дзякуй Богу, маю дабрадзеяў і ў гэтых краях. Вось пан Б. падараваў мне выспу ў сваім маёнтку на возеры Рабло. Там у мяне дамок, сад і маленькая гаспадарка. Мне хопіць. Там і косці мае знойдуць спачын. Ведаю тое возера. Быў некалі на той выспе, сказаў Завальня. І тады яшчэ бачыў хаціну на пагорку. Вакол хвоі шумелі і хвалі на возеры. І хоць краявід там нейкі змрочны, аднак мне вельмі падабалася. Хваляць тыя мясціны, але мяне, сляпога, гэта не цешыць. Шум лясоў і вады наводзяць на мяне маркотныя думкі. Доўга яшчэ мой дзядзька размаўляў з Францішкам. Нарэшце падалі вячэру. Ён падвёў сляпога да стала і, сеўшы ля яго, стараўся, каб госцю ўсяго хапала.
Пасля вячэры ён загадаў прынесці ў пакоі ложак і паставіць ля сваёй пасцелі. Пасля ўзяў мяне за руку, падвёў да сляпога, расказаў яму, што я скончыў школы ў ксяндзоў, езуітаў, пахваліў гісторыі, якія я яму апавядаў, адно што цяжкія імёны паганскіх багоў, і іх нельга запомніць. Затым папрасіў Францішка, каб і ён распавёў што-небудзь. «Нядоўгі будзе мой аповед, але цікавы», – сказаў сляпы. «Пра дзіўную кабету, якую бачылі ў розных мясцінах Беларусі. Раскажу тое, што чуў ад шматлікіх людзей, якія казалі мне, што нібыта бачылі яе зблізку». Апавяданне 6. Плачка. Кабета тая незвычайна прыгожая. Вопратка яе белая, як снег. На галаве чорны ўбор і чорная хустка накінута на плечы. Твар хоць і смуглы ад сонца і ветру, але гожы і паглядны. Вочы жывыя і заўсёды блішчаць на іх слёзы. Яна з'яўляецца найчасцей у пакінутых дамах, у пустых касцёлах і на руінах. Бачылі яе таксама пад дрэвамі або пасярод поля. Пасля захаду сонца яна сядае на камені, наракае на лёс жаласным голасам і заліваецца слязьмі. Кажуць, тыя, хто набліжаўся да яе, чулі такія словы: «Няма каму даверыць таямніцу сэрца майго». Калі я ехаў з Полацка, на папасе апавядаў мне карчмар, што там блізка ад дарогі, за бярозавым гаем, стаіць пустая хата. Ля яе быў адно невялікі вішнёвы садок. Жыў там даўней селянін, якога з усёй радзінаю выслалі паны кудысьці далёка, забраўшы ў яго некалькі кароў і коней. Ішоў там убогі сляпы, якога вёў маленькі хлопчык. Пачуўшы ў тым доме журботны спеў, яны падумалі, што там ужо нехта жыве. Дык ідуць туды жабраваць. Заходзіць у хату, сляпы заспяваў песню «О спасителю наш пане». «Дом без дзвярэй, вакон, ніхто тут не жыве», – сказаў хлопчык сляпому. «Дарэмна толькі збочылі з дарогі». Але тут пасярод хаты з'явілася кабета ў жалобнай вопратцы і са смутным тварам. «Маліцеся, кажа, усюды ёсць Бог, які будзе вам дапамагаць». Яна кінула жменю срэбраных манет сляпому ў шапку і вокамгненна знікла. Гэты убогі, ходзячы ад хаты да хаты, паказваў тыя грошы, на якіх з аднаго боку былі выявы каралёў, а з другога пагоня. Непадалёк ад дарогі, калі едзеш на Віцебск, стаіць пустая капліца. Там, пасля захаду сонца, бачылі, што яна плакала, седзячы на парозе, і яе маркотны голас далёка адзываўся. Рознае думалі людзі пра гэтую плачку. Адны баяліся, што яна вяшчуе нейкае вялікае няшчасце, вайну, паморак або голад ва ўсім краі. Па вёсках старыя людзі гаварылі між сабою пра гэтую кабету, заўсёды прадказваючы нешта дрэннае. Некаторыя ж з маладых мелі зусім іншую думку. Яны даводзілі, што там, дзе з'яўляецца плачка, напэўна, скарб у зямлі. І ўся ваколіца ўпадабала гэтую думку. На канцы тае вёскі жыў убогі чалавек, які даўней абышоў увесь свет. Вярнуўшыся да сваей сям'і, жыў толькі з міласціны. Ён часта паўтараў усім: «Браты, слёзы і нараканні гэтыя жанчыны абяцаюць вам не золата і срэбра. Кабета плача на парозе забытае вамі святыні. Вы думаеце толькі пра багацце, а вас чакаюць няшчасці і пакуты». Аднаго дня, пасмяяўшыся з напаміну старога чалавека, вырашылі: калі ўсе будуць спаць, ісці туды, раскапаць тое месца і здабыць з зямлі грошы.
Старая капліца была за 4 вярсты ад вёскі. І вось колькі маладых сялян, узяўшы з сабою патрэбныя для пошуку скарбаў прылады, паспяшаліся туды, каб пачаць сваю працу раней, чым заспявае першы певень. Прыйшлі на месца. Змрочны выгляд тае ваколіцы наводзіў на іх неспакой і страх. Непадалёку шумеў густы яловы лес. Там маркотна вухала сава, і месяц вельмі рэдка паказваўся з-за чорных хмараў. Капліца стаяла на пагорку ў засені бяроз, нібы магільны помнік. Шчыравалі ўсю ноч. Выкапалі глыбокія ямы ў некалькіх мясцінах, але знайшлі толькі спарахнелыя дошкі ды чарапы. Зразумелі, што былі тут калісьці могілкі, хоць і не ацалела на паверхні знакаў, апрача некалькіх ледзь прыкметных абымшэлых камянёў. Улетку ноч кароткая. Вось ужо на ўсходзе пачынае ружавець ранак. Дарэмная праца, дык засыпалі яны ямы і вяртаюцца да хаты. Узыходзіла сонца, заспяваў на полі жаўрук, і імгла ўжо знікла. Бачаць, перад сабою, недалёка ад дарогі ля кустоў ляшчыны, стаіць плачка тварам на ўсход. У яе руках ветрык матляе яркую стужку, тая трымчыць у паветры, як бліскавіца. Толькі адзін з іх сказаў: пайшлі смела да яе. Прывід імгненна знік. На тым месцы, дзе стаяла плачка, вісела на галіне велізарнае асінае гняздо. Жамярыцы, што заляталі і выляталі з гэтага гнязда, жыгалі ў ранішніх сонечных прамянях, нібы залатыя іскры. «Паслухайце мае рады», — сказаў адзін з іх. «Мы абвяжам асінае гняздо хусткаю, прыйдзем да старога, пабудзем і скажам, што ля капліцы выкапалі скарб і частку ахвяруем яму. А калі ўстане з пасцелі, укінем яму ў вакно асінае гняздо, няхай ашалее стары». Усе пагадзіліся. Пабудзілі старога, укінулі ў хату асінае гняздо, а самі, смеючыся, уцяклі. Дзіва нечуванае. Стары бачыць перад сабою рассыпанае на зямлі золата. І калі ён здзіўлена глядзеў на гэта, кажуць, з'явілася перад ім кабета, тая самая, што плакала на парозе старое капліцы і сказала: «Бяры палову гэтага скарбу сабе, а другую раздай убогім. Бог дапамагае маім пакутным дзецям». Сказаўшы гэта, яна ў момант знікла. У інфлянтах жа было такое здарэнне. У маёнтку пана М. узвышаліся руіны нейкага старажытнага замка. Кажуць, што ў пракаветныя часы быў там горад, бо часам вада, сцякаючы з узгоркаў, размывае пясок і дастае да падмуркаў старажытных камяніц. Там часта знаходзіць шкляныя або ржавыя жалезныя рэчы, што даўней служылі дзеля аздобы, абломкі зброі, а зрэдчас медныя або срэбныя грошы, што стагоддзямі ляжалі ў зямлі. Сюды штовечар пасля заходу сонца прыходзіла плачка. Яна вешала на руіны вянкі польных красак, садзілася на камень і, заломваючы рукі, залівалася слязьмі. Ні адзін мінак, чуючы здалёк яе нараканні, смутны вяртаўся дадому і апавядаў пра гэта іншым. Былі і такія цікаўныя, што, чуючы лямант дзіўныя кабеты, падышлі ў вечаровым змроку да яе і са слоў, якія пачулі, зразумелі, што нейкая нешчаслівая маці плача па сваіх дзецях. Але толькі надумалі ісці да яе і запытацца, хто яна і якая напаткала яе нядоля. Ужо больш не бачылі яе, і голас не адзываўся да наступнага вечара. Не зразумеў ніхто, што гэта такое. Цьмяныя здагадкі хадзілі па наваколлі. Усюды казалі пра яе толькі як пра дзіўную камету, што з'яўляецца на небе ў выглядзе вогненнае мятлы. Хацелі даведацца, дзе яна жыве і адкуль прыходзіць, але ўсё марна. Нібы які дух, апускалася яна на зямлю і знікала ў паветры.
Кажуць, што і сам пан М. не пярэчыў гэтым дзіўным апавяданнем, бо і ён таксама сустрэў яе аднаго разу, вяртаючыся позняй парою да хаты, і чуў, як плакала яна на руінах замка. Не разумеў пан гэтыя праявы, аднак, разважаючы, паверыў тым людзям, якія думаюць усё жыццё пра выгоду, хочуць, каб таямнічы дух спяваў ім толькі пра золата і срэбра і паказваў скарбы, схаваныя ў зямлі. Дык паклікаў пан эканома і такі даў яму загад: збірай людзей і заўтра пачынайце капаць на замкавых руінах. Там у зямлі мусіць быць золата, бо як іначай растлумачыш тую праяву? Пэўна, плачка хоча паказаць нам нейкія скарбы, якія ўзнагародзяць нас за гэтую працу. Я чуў словы тае плачкі. Яна аплаквала смерць нейкіх нешчаслівых дзяцей, а пра скарбы, схаваныя ў зямлі, і не ўспамінала. Гэтая таямніца нам недаступная. Мне здаецца, тут нейкае папярэджанне і перасцярога. Ты падобны да няясыці ці то да савы, якая страшыць людзей жахлівымі прароцтвамі. Я ні ў што такое не веру і не хачу даследаваць таямніцы гэтае праявы. Даўно быў у мяне намер раскапаць руіны. Можа, знойдзем там памяткі старажытнасці, дзеля гэтага не шкада і працы. А калі, як думаюць некаторыя, у абліччы плачкі з'яўляецца скарб, дык і гэта нядрэнна. Што б там ні было, заўтра хачу выканаць свой план. А калі гэты скарб закляты і вартуюць яго злыя духі, дык не атрымаецца яго дастаць, бо ён будзе ўсё глыбей і глыбей пускацца ў зямлю. Тады толькі час страцім. А калі здабудзем што, дык больш будзе бяды, як чаго добрага. Бо я чуў, што недзе дасталі з зямлі зачараваныя скарбы, і калі нехта ўзяў з іх толькі пенясь, таму нейкая хвароба скруціла абедзве рукі. Брыдка слухаць, пляцеш лухту, як дурны мужык. Мне аніякія грошы не шкодзяць. А чаму ж разумныя і багатыя паны пакутуюць ад нуды і хваробаў? Годзе, збярэш заўтра людзей і вядзі на руіны. Я сам прыеду і пакажу, дзе пачынаць. Аканом быў з засцянковае шляхты, заможны гаспадар, але верыў у тое самае, што і просты люд. Паціснуў ён плячыма і пайшоў выконваць панскі загад. Яшчэ толькі паказалася сонца, а гурт сялян ужо стаяў на руінах і чакаў каманды. Калі прыехаў пан М, дык загадаў капаць глыбока на тым самым месцы, дзе заўсёды бачылі на камені плачку. Дол быў не глыбейшы, чым на 1,5 локця. Знайшлі мураваны склеп, дык раскапалі і вакол, каб адкрыць з усіх бакоў засыпаныя зямлёю сцены. Людзі працавалі не адзін дзень. Адпачынак іх быў кароткі, а поўдні ў самую спякоту. Нарэшце знайшлі жалезныя дзверы. З абодвух бакоў гэтага склепа былі маленькія вакенцы, на якіх яшчэ моцна трымаліся жалезныя праржавелыя краты. Выламалі дзверы і адчынілі гэты склеп, куды стагоддзяў колькі не заглядваў сонечны прамень. Глуха там быў магіле. Заходзяць з агнём. Усіх апанаваў страх. Паўсюль, пасярод і ля сцен у розных паставах ляжаць шкілеты. Косці рук і ног, закаваныя ў цяжкія жалезныя ланцугі. Здранчвелі людзі, гледзячы на такі жах. «Здыміце кайданы з гэтых шкілетаў», — сказаў пан М, — «і прывязіце мне. Варта захаваць гэтыя памяткі мінуўшчыны». Завезелі кайданы пану. Ён, паказваючы іх гасцям і сваім суседзям, ганарыўся, што такія старажытныя рэчы здабыў з зямлі, хоць з выгляду яны былі зусім падобныя да цяперашніх. Косці нябожчыкавыя людзі сабралі, пахавалі ў адной магіле на бліжэйшых могілках, запрасілі святара і з набажэнствам паставілі велізарны драўляны крыж. Кажуць, што ў той самы вечар з'явілася плачка ў сваім звычайным жалобным уборы, паклала на магілу кветкі і, укленчыўшы перад драўляным крыжам, тварыла малітвы, заліваючыся слязьмі.
Людзі бачылі гэта, але ніхто не падышоў да яе. Паглядаючы здалёк, яны адмаўлялі супакой вечны за душы памерлых. Яшчэ колькі вечароў плачка малілася, пасыпала магілу кветкамі, але цяпер яе ўжо не бачылі. На беразе Палаты, за 5 вёрст ад горада, дзе гэтая рэчка мінае бары, набліжаецца праз абшары палеткаў да Дзвіны, з'явілася тая самая плачка. Бачылі яе на пагорку, таксама пры захадзе сонца. Яна сядала на камень, які там ляжаў у засені разложыстых бяроз. Бачылі яе сяляне, ідучы да хаты пасля дзённай працы, і падарожныя, што вярталіся з горада ўвечары. Разышлася вестка пра гэтую дзіўную праяву. Людзі, так як і ўсюды, мелі розныя меркаванні, але большасць трымалася тае думкі, што там ляжаць закапаныя ў зямлі скарбы. У Полацку асобныя казалі, што ваколіцы іх горада і даўней вельмі часта былі тэатрам вайны. Засталося паданне, быццам частка нейкага войска пасля паражэння, баючыся, каб іх багацце не дасталося непрыяцелю, закапала золата і срэбра, якое мела пры сабе, на гэтым пагорку, у зямлю. Паклала наверх дзікі камень, каб пазначыць месца, калі хто з іх вернецца шукаць схаваны там скарб. Але прайшлі стагоддзі, камень ляжаў на тым самым месцы, а пад ім некрануты скарб. Слухаючы такія размовы, некалькі юнакоў, што жылі ў Полацку, дамовіліся пайсці ўначы на той пагорак, дастаць скарб і падзяліць яго між сабою. Узялі патрэбныя прылады і, калі ўсе спалі, выйшлі за горад. Ноч была пагодалівая, неба высыпанае зоркамі і поўня свяціла ўверсе. Ішлі яны ціха і асцярожна, каб ніхто не сустрэў іх на дарозе. Мінулі касцёл святога Ксаверыя, дзе спачываюць астанкі законнікаў і абывацеляў гэтага краю. Пачуўшы на спасе голас вартаўнікоў, што пераклікаліся між сабою, яны збочылі з дарогі і доўга ішлі берагам рэчкі, аж да самага месца. Прыйшлі на пагорак, знайшлі дзікі камень. Палова яго была ў зямлі, а верх пакрываў сухі мох. Акапалі яго вакол і супольна сапхнулі з месца. Глыбока ў зямлю ўбілі рапіру. Яна вострым канцом стукнула так, нібы кранула нейкую металёвую рэч. Бясспрэчна, тут скарб. Пачалі капаць. Працавалі доўга. Часта паролі зямлю рапіраю. Скарб быў не глыбока, але пясок, асыпаючыся з усіх бакоў, некалькі разоў засыпаў яму. Стаялі нейкі час здзіўленыя. Ім здавалася, што зачараваны скарб хаваецца глыбей, не хоча давацца ім у рукі. Пакуль раіліся між сабою, што рабіць, з усходу паплылі чорныя хмары, закрылі ўсё неба і схавалі месяц. Зрабілася так цёмна, што яны адзін аднаго ледзь бачылі. Зацірусіў дожджык. «Лепей будзе капаць, калі пясок зробіцца мокры», — сказаў нехта з іх. «Дык давайце не марнаваць часу». І, падахвочваючы адзін аднаго, супольна пачалі капаць. Дол выкапалі доўгі і шырокі, такі, што ўжо лёгка не засыплецца. Рыдылёўкі скрабуць па металёвай блясе. «Кацёл! Кацёл з грашыма!» — закрычалі ўсе з вялікай радасцю, але калі абкапалі вакол і хацелі падняць яго з зямлі, убачылі, што гэта цяжкі жалезны панцыр. Ён закрываў грудзі шкілета, ля якога ляжаў меч, а на чэрапе жалезны шышак. Стаяць усе задуменныя, убачыўшы, якім дзіўным чынам падманула іх надзея. Тут адзін смялейшы кажа: «Давайце пакінем гэты шкілет, а зброю забяром сабе. Няхай хоць яна будзе памяткаю пра нашу ўсяночную працу». Толькі хацелі зрабіць гэтак, аж раптам маланка асвятліла пагорак. Бачаць, стаіць волат у жалезным панцыры, трымаючы ясны меч у іх над галовамі. Страх працяў сэрцы, гром скалануў зямлю, і волат такімі словамі азваўся: «Нікчэмныя, золату і срэбру прадалі вы свае душы.
Думаючы адно пра багацце, вы зняважылі прах героя, які са славаю скончыў тут сваё жыццё. Прыйдзе час падняцца з магіл мёртвым, і вы будзеце зганьбаваныя перад усім светам. Азваўся ў хмарах гром, і волат знік. Страх апанаваў іх душы. Доўга стаялі знямелыя, як начныя здані. У святле бліскавіцы зноў бачаць перад сабою засыпаны пяском дол, і здаецца, што на гэтым месцы зямля некранутая. Забылі на пагорку рапіру і свае рыдылёўкі, забылі, якая дарога вядзе да горада, беглі праз лугі і засеяныя палеткі, і здавалася ім, што той волат з мячом у руках доўга гнаўся за імі. Раніцаю вярнуліся ў горад. Знясіленыя, з бледнымі тварамі, нібы змучаныя цяжкаю хваробаю, са страхам успаміналі тое здарэнне. Расказвалі іншым, але не ўсе далі веры. Пасля гэтага плачку бачылі ў розных мясцінах паблізу горада, на могілках, сярод якіх стаіць мураваны касцёл святога Ксаверыя. Там, заломваючы рукі, хадзіла яна ад аднае магілы да другое, часам моўчкі стаяла над астанкамі нябожчыкаў, як стот мармуровы. Не адзін мінак, ідучы начной парою паўз гэтыя мясціны, уцякаў спалоханы, нібы ад крывасмока, і расказваў дзівы іншым. Бачылі яе і ля касцёла святога Казіміра. Сядзела яна перад дзвярыма гэтае святыні ад захаду аж да ўзыходу сонца. Не раз плакала ў полі, седзячы на камені, або на беразе дзвіны. Але плач яе і нараканні няшмат каму краналі сэрца. Мала было такіх, што, ўзняўшы вочы ў неба, прасілі міласэрнасці Божае. Адны не зважалі, іншыя марылі пра скарбы. На маю думку, сказаў Завальня, гэта папярэджанне людзям, каб выправілі свае норавы. Але прыкра, што людзі цяпер такія разумныя, што ўсё яны ўжо ведаюць. Ні ў якія цуды не вераць. Ім трэба скарбы, каб не працуючы мець усё, што толькі заманецца. Яны за золата прададуць усё тое, што нашы бацькі цанілі некалі даражэй за жыццё. Аднак няблага і скарбы шукаць, сказаў я. Багаты чалавек шмат добра можа зрабіць. Багаты чалавек можа шмат добрага зрабіць. Гэта праўда, сказаў дзядзька. Але няхай жа ён навучыцца перш пазнаваць і любіць тое, што ёсць добром. А тады Бог зробіць яго годным уладаром зямных скарбаў, як таго старога чалавека, якому ў вакно кінулі асінае гняздо, і яно перамянілася на яго вачах у золата. Людзі ганяюцца за багаццем не дзеля таго, каб рабіць бліжнім добро, а каб нічога не рабіць, або, што яшчэ горш, каб шкодзіць. Але што ж далей? Калі некаторыя нашы багатыя вучоныя паны падарожнічаюць у шукоўных фаэтонах або на ловах, гойсаюць з ганчакамі па лясах, гарах і пустках, гэтая плачка часта сустракае іх, нібы сірата, ва ўбогім сялянскім уборы, моўчкі ўздымае на іх блакітныя, слязьмі залітыя вочы, быццам просячы ў іх літасці. Але з гэтых паноў ніхто на яе не зважае. Недалёка ад возера Рабло, дзе цяпер на выспе стаіць мой дамок, калі пан Завальня ведае той край, пэўна бачыў ён Пачаноўскую гару. Яна там вышэйшая ад усіх іншых. Схілы яе пазарасталі лесам, а вяршыня роўная і гладкая. Пра гэтую гару між людзей розныя ходзяць апавяданні. Кажуць, што калісь там быў кляштар і касцёл. І хоць не відаць ніякіх знакаў, кажуць, быццам чуваць з-пад зямлі спевы і галасы званоў. Іншыя кажуць, што на самай вяршыні гэтае гары уначы, у сваім жалобным уборы, упаўшы на калені, рукі і вочы ўздымаючы да зорак, малілася са слязьмі плачка. Перад ёю адкрылася неба, святло, яснейшае за сонечнае, разлілося ўверсе гэтак, што ў лясах і на палетках
прачнуліся ўсе птушкі ды звяры, і ад слёз гэтыя кабеты утварылася крыніца жывое вады. З таго часу чалавек, які першы раз наведвае вяршыню Пачаноўскай гары, той, хто раней не чуў пра гэтае дзіва, сустрэне чысцюткую крыніцу, а недалёка ад яе стаіць журботная сіраціна у сялянскім уборы. Хто нап'ецца з гэтае крыніцы і пазнае сірату, той будзе вешчуном. Усе таямніцы ўбачыць ён з вяршыні гары. Узыходзілі людзі на гару. Былі і такія, што бачылі крыніцу і маркотную сіраціну, аднак пагарджалі крыніцаю і вясковаю дзяўчынаю. Пачуўшы ад іншых пра тыя дзівы, узыходзілі другі раз, але ўжо не сустракалі нікога і не знаходзілі месца, дзе была тая крыніца. Няўжо гэта тая самая плачка, якую бачылі ў ваколіцах Полацка і ў іншых кутках Беларусі, прыходзіць у абліччы вясковыя сіраты? Пэўна, тая самая, сказаў сляпы Францішак. Але ганарыстыя і карыслівыя людзі не зразумелі яе, хоць яна па ўсім краі з'яўляецца ў вобліку плачкі і вясковыя сіраты. Ты, Янка, чалавек вучоны. А ці разумееш, хто была тая плачка? Цуды можна разумець сэрцам, а не навукаю. Яшчэ нейкі час мы гаманілі пра гэтую плачку, але заспяваў певень. За поўнач ужо, сказаў сляпы Францішак. Дазволь, пане Завальня, па-дарожнаму адпачыць. Дзякуй табе, сказаў дзядзька. Цудоўнае апавяданне. Ён патушыў святло, і я пайшоў у свой пакой. Пра плачку думаў, аж пакуль другі раз не праспяваў певень. Сын буры. Узыходзіла, прабіваючыся праз імглу сонца. Моцны мароз замаляваў узорамі шыбы. Бярозавыя дровы гарэлі ў печы. Завальня і сляпы Францішак сядзелі ля агню, размаўляючы пра знаёмых суседзяў, пра багатых і бедных, пра жабракоў, што блукаюць па свеце, пра шчаслівае жыццё, пра дзівы незразумелыя і прадказанні. Зімою, сказаў Завальня, заязджаюць да мяне людзі, і толькі ў гэтую пару маю выпадак, каб мне хто-небудзь распавёў, што дзеецца на свеце. А ўвесну і ўлетку жыву тут, як пустэльнік. Бачу вакол ваду і цёмныя лясы, рог паляўнічага і стрэлы часам толькі даносяць вестку пра блізкіх гасцей. З лясоў выходзяць сюды на адпачынак з гуртамі лоўчых панічы гэтых краёў, але ад іх не пачуеш такога, што магло б заняць думку. Іх размовы толькі пра сабак і коней. Я амаль усё сваё жыццё туляўся па свеце, сустракаў людзей з рознымі думкамі і пачуццямі. Я сляпы, таму не бачу іхніх твараў і постацяў. У маім уяўленні яны паўстаюць у выглядзе нейкіх страшных і дзіўных духаў. Размовы іх мітусяцца ў маёй галаве і нагадваюць, як рознымі шляхамі ў жыццёвым віры усімагутнасць Божая вядзе нас да вечнасці, дзе мы чакаем адпачынку, уцехі і ўзнагароды. Размовы людзей, якія пакутуюць, кранаюць сэрца і надоўга застаюцца ў памяці. І як сумна слухаць показкі тых паноў, якія, жывучы заўсёды сярод вясёлых забаваў, хочуць паказаць свой розум і іншых пацешыць. Я колісь сустрэў па дарожжы пілігрыма. Не ведаю, хто ён быў і адкуль, які называў сябе сынам буры. Ад яго я даведаўся, што ў жыцці паспытаў ён гора на ўсю поўніцу, але неправіннасць хвалявала і не давала спакою ягоным думкам, а іншае разуменне шчасця. Ці расказваў ён пра сваё жыццё? Дзіўны нейкі чалавек, называў сябе сынам буры. Ён гаварыў са мною некалькі гадзін. Мусіць, цікавая была размова? Раскажу, як было.
У дарозе напаткала мяне бура. Лінуў дождж, падзьмуў моцны вецер. Мой павадыр, не ўбачыўшы нідзе блізка ані карчмы, ані вёскі, пагнаў каня да густога лесу, каб, прынамсі, схавацца ад залевы пад дрэвамі. Шумелі вакол лес і дождж з градам. Стрэлы перуноў наводзілі трывогу. Я, накрыўшы галаву плашчом, пад шатамі густой яліны прамаўляў малітвы. «Нехта стаіць недалёка ад нас», — сказаў мой спадарожнік. Вандруе ён пеша, у бурцы, за спінаю хатулёк. Успёршыся на кій, пазірае ў неба. Здаецца, грымоты і маланкі не палохаюць яго, а забаўляюць. Твар апалены сонцам, але бледны, нібыта змучаны доўгім падарожжам. Можа, чужаземец, які вандруе праз Беларусь далей на поўнач. З буркі льецца вада. Ён, здаецца, на гэта не зважае. Па дарозе ідзе ціха і ступою да нас. «Пэўна, гэта ў яго не першая бура», — сказаў я. «Прызвычаюся да нягодаў». Пілігрым, пачуўшы мае словы, адгукнуўся. «Не першая для мяне гэтая бура. Прызвычаюся да нягодаў. І яшчэ болей скажу. Люблю слухаць шум ветру, люблю глядзець на хвалі чорных хмараў і на пажары перуноў». Падышоў да мяне і кажа: «Я бачыў справа ад гэтых лясоў на гары мураваны палац. Ці не ведаеш, чый гэта маёнтак?» «Я не тутэйшы жыхар, а да таго ж сляпы. Усё схаванае ад мяне». «Сляпы? Жывеш на свеце, не бачыўшы свету. Маркотнае такое жыццё. Што ж рабіць? Бог паслаў гэтае няшчасце. Трэба цярпліва трываць». «А ці ўмееш цярпліва трываць?» «О, тады ты шчаслівы. Я такім быць не магу, хоць вандрую па ўсім свеце адзін, без павадыра». «І што ж пагнала цябе ў далёкае падарожжа?» «Так мне наканавана. О, калі б ты меў вочы, сляды пакут на маім твары шмат сказалі б табе пра маё жыццё». «З якіх ты ідзеш краёў і як завуць цябе?» «З далёкіх краёў, а імя маё сын буры». «Дзіўнае імя». «Няма тут нічога дзіўнага. У багатым палацы, абкружаным мноствам лёкаяў і лісліўцаў, жыве сын шчасця. Ён ясны і халодны, як кавалак золата, з пагардаю пазірае на сваіх падданых, якія мусяць, як пчолы, дзеля яго выгоды і ўцехі, збіраць па лугах мёд. У хаце пад саламянай страхою жыве сын цярпення. Для яго свет пакрыты суцэльнаю імглою. Ён усім сэрцам прывязаўся да таго кутка зямлі, які корміць яго і апранае. Я — сын бацькоў, гнаных бураю і неспакоем. Мой бацька не разарваў жалезных кайданаў, якія колькі год упіваліся ў яго рукі і ногі. Несканчоныя слёзы і нараканні маці мае, калі быў яшчэ ў яе ўлонні, паўплывалі на ўсю маю натуру. Я нарадзіўся з пазнакаю няшчасця на чале. «Ты падобны на тую плачку», — сказаў я, «пра якую чуў, што нядаўна з'яўлялася ў розных мясцінах, заломваючы рукі і заліваючыся слязьмі. Чуў ты, але не бачыў яе, бо не маеш вачэй. І тыя, хто яе бачылі, не зразумелі і цяпер не ведаюць, хто яна і адкуль». «Не зразумелі?» — сказаў ён, «бо ніхто пра яе не думаў. Ах, як хутка прамінуў той час, калі я ведаў толькі палі, гаі, якія акружалі ўбогі дамок бацькоў маіх. Любіў самотна блукаць па гарах і лясах. Кожнае дрэўца і красачка жывілі мае мары. О, цудоўная багіня! Ты спаткала мяне ў той час у сукенцы вясёлкавых барваў і з кветкамі на галаве. З высокіх гор паказала ты мне далёкі свет, над якім пад аблокамі луналі арлы. З таго часу гэты цудоўны малюнак заняў усе мае думкі і жаданні. Вырашыў я высока, далёка ляцець і пабачыць, што дзеецца на свеце. Але, ах, ты знікла з маіх вачэй, і я блукаю паволі буры. І хто ж была тая багіня, пра якую ты ўзгадаў цяпер? Тая самая, якую ты называеш
плачкаю. Дык ты яе ведаеш? Я наведаў далёкія краіны. Сярод чужога народа яе тужлівы голас заўсёды гучаў у маіх вушах. Пераплываў моры, шумныя хвалі не маглі заглушыць яе журботнага спеву. Усюды яна была маёй адзінаю марай. Ну вось ужо вецер разагнаў аблокі. Бывайце, да захаду сонца я буду далёка. Ён пайшоў, але яго дзіўнае імя і сумнае апавяданне так запалі ў мае думкі, што колькі начэй, уяўляючы дзіўны характар гэтага чалавека, не мог я заснуць. І ніколі яго больш не сустракаў? І не чуў нават, каб хто-небудзь узгадваў пра яго. Нешчаслівае стварэнне. Будзе туляцца па ўсім свеце і ўсюды пакутаваць. Чаму ж ён не прыйдзе да Бога? Заступніцтва Божае ўваскрашае надзеі. Господ супакоіў бы ягоны смутак. Бура. Мой дзядзька са сляпым Францішкам доўга яшчэ гаманілі, успамінаючы розныя выпадкі са свайго жыцця. Надышоў вечар. У снежні дзень кароткі, пасля полудня прайшло не так шмат часу, а ўжо пацямнела ў пакоі, і нечакана пачуўся шум ветру за сцяною. «Надвор'е мяняецца», — сказаў дзядзька, пазіраючы ў вакно. «Усё неба ў хмарах, не відаць аніводнае зоркі. І месяц цяпер позна ўзыходзіць. Ноч будзе цёмная, вецер здаецца паўночны, бо мароз не адпускае. Бура мацнела ўсё больш і больш, вецер падняў снег у паветра. Беспрасветная імгла і начная цемра пакрылі ўсю зямлю. Імгненна намяло высокія гурбы перад дзвярыма і вокнамі. «Цяпер людзі вяртаюцца з полацкага кірмашу», — сказаў дзядзька. «На возеры ўжо, пэўна, замяло дарогу». Кажучы гэта, ён паставіў свечку на падваконне. Тут, на падворку, пачалі брахаць сабакі. Дзядзька надзеў футра і пайшоў паслухаць галасы падарожных. Але вярнуўся хутка. Трэба выкарыстаць іншы спосаб, бо бура падняла ў паветра столькі снегу, што агонь у вакне ледзь відзён. Сказаўшы гэта, ён запаліў у ліхтары свечку і ўдвух з парабкам моцна прывязаў яго да высокае жэрдкі пры самай браме. Зайшоўшы ў пакой, сказаў Францішку: «Маё жытло — гэта порт на беразе мора. Мушу кожную буру такім чынам ратаваць ад няшчасця падарожных». Калі завальня сказаў гэта, пані Мальгрэта, якая была ў гэтым самым пакоі, не змагла больш стрымліваць свой даўні гнеў на гэтых гасцей, што Бог ведае, адкуль збіраюцца на начлег, наракаючы на непатрэбныя выдаткі і начную мітрэнгу. «Збярэцца тут цэлы кірмаш», — сказала яна. «Ніколі спакойна не заснеш. Усё здароўе страціла». «Ты, васпані, гневаешся, бо не разумееш нічога», — азваўся дзядзька. «А можа, пан Марагоўскі з дзецьмі ў дарозе? Такая бура, барані Божа, калі якое няшчасце». «Я сама чула. Марагоўскі абяцаў прыехаць на самую Куццю, а Куцця яшчэ заўтра. Цяпер ён начуе недалёка ад Полацка». «Гэта, васпані, не твой інтэрас. Я пра гэта лепш ведаю». «Не мой інтэрас? А хто мусіць думаць пра хлеб і ежу, каб было чым накарміць гурт цэлых бурлакоў, лухту якіх ты так любіш слухаць? Хутка і самім не будзе чаго есці». «Ты, васпані, не маеш ані веры, ані любові да бліжняга», — сказаў дзядзька з гневам. «Шкадуеш хлеба людзям, забываючы пра тое, што ўсё ад Бога, і за дарункі зямныя мы набываем спакой сумлення і надзею на добрую будучыню, а нічога не забяром на той свет. І цяжка грашыць хцівы, што не верыць ва ўсемагутнасць Божую». Пані Мальгрэта выйшла з пакоя. Мой дзядзька загаварыў да сляпога Францішка. «Чуеш, пані Францішак,
Як часам людзі шкадуюць чужога, а сваё, пэўна, даражэйшае ім за жыццё. Ім здаецца, што яны ніколі не памруць, на цэлую вечнасць хочуць забяспечыць сябе на гэтай зямлі. Не так думалі мае бацькі, вечны ім спакой. Памятаю, калі было мне блізу 18 гадоў, мой бацька купіў у Полацку сукна. Локаць каштаваў у той час 5 злотых. Загадаў пашыць мне капот, даў пояс падперазацца і сказаў такія словы: «Ідзі ў свет, шукай сабе долі. Твае продкі не пакінулі нам маёнтка, і мы табе не даём яго ў спадчыну. Дабраслаўляю цябе, зарабляй на кавалак хлеба і будь пачцівы. Усемагутнасць Божая цябе не пакіне. Любі бліжніх і жыві ў згодзе з людзьмі. А як непрыемнасці цябе спаткаюць у жыцці, трывай. Будзеш служыць, будь верны і працавіты. Памятай заўсёды такую прыказку: як пасцелеш, так і выспішся. Калі літасцівы Бог дасць табе добры лёс і ўладу над сваімі зямнымі скарбамі, не шкадуй бліжнім, памятаючы, што міласэрныя атрымаюць міласэрнасць і будуць спадчыннікамі каралеўства нябеснага». Пасля, убачыўшы слёзы на вачах мае маці, сказаў: «Ты не плач, васпані, у маладосці папакутуе і будзеш шчаслівы». Прыняўшы дабраславенне і маючы заўсёды ў памяці бацькаў наказ, з хатульком за плячыма і з кіем у руках пакінуў я родны дом. Найперш выправіўся да камісара князёў агінскіх прасіць пратэкцыі. Той мяне прыняў на службу, загадаў практыкавацца ў пісанні і вучыцца рэгістратуры, і я неўзабаве зразумеў увесь гэты парадак. Сваёй пільнасцю стараўся заўсёды заслужыць добрую рэпутацыю. З цікавасцю слухаў я размовы пра гаспадарку, і калі ўжо адчуў, што і гэтым магу заняцца, прасіў пана камісара, каб дапамог мне атрымаць месца аканома ў якім-небудзь князевым фальварку. «Ты малады», — сказаў камісар, «каб гаспадарыць у маёнтку, мала старання. Трэба быць чалавекам дасведчаным, добра ведаць якасць зямлі, дзе што пасеяць, ведаць час, калі сеяць гарох, пшаніцу, ячмень ці авёс, а што найцяжэй, прадбачыць перамену надвор'я, калі прыйдзе час сенакосу. О, тут гаспадару трэба паказаць розум, каб сена не згніло на лузе». «Дабрадзею», — кажу я. «Кожны ж гаспадар некалі вучыўся на практыцы, а калі не хопіць мне прадбачлівасці ў якіх цяжкіх справах, параюся з людзьмі старэйшымі і спрактыкаванымі». «Добра, пані Завальня», — сказаў камісар, «пагавару пра гэта з князем, толькі глядзі, каб не падвёў мяне. З Божаю дапамогаю апраўдаю рэкамендацыю пана камісара». Хутка стаў я аканомам у маёнтку Магільна. Прызначылі мне 30 талераў гадавой пенсіі, дазволілі трымаць пару сваіх коней дзеля раз'езду па вёсках, і я прыступіў да абавязкаў з найвялікшай стараннасцю, каб апраўдаць рэкамендацыю пана камісара і заслужыць у князе прыхільнасць і рэпутацыю. Міласэрны Бог дабраславіў маю працу і клопаты. Надышло лета. Зямля ўсюды добра ўрадзіла. Жыта вырасла такое буйнае і густое, што калі чалавек ішоў па дарозе праз жытнёвае поле, дык ледзь можна было ўбачыць ягоную шапку. На пшаніцу, авёс і ячмень міла было глянуць. Усюды калоссе гайдалася на ветры, нібы хвалі на возеры. Аднаго разу, калі ўжо сонца хілілася да захаду, я быў на лузе, дзе сяляне жвава зграбалі сена. Я хацеў, каб нічога не засталося назаўтра, бо над лесам падымалася хмара, і гром абзываўся ўдалечыні. У гэты час князь конна вяртаўся з палявання праз маёнтак Магільна і цешыўся, бачыўшы ўсюды на палетках добры ўраджай. Ён пад'ехаў да работнікаў, і я пачуў, што ён кліча мяне да сябе. «Пані Завальня, пані Завальня, хадзі, васпані, да мяне». І я, як мог хутка, падбег да яго. «Вельмі мяне ўсё цешыць», — сказаў князь. «Ты дбайны гаспадар. Міла глянуць, у гэтым маёнтку ўраджай нашмат лепшы, чым у іншых». «Ласка Божая, яснавяльможны княжа», — сказаў я. «Лета цёплае,
і дожджык часта мілаваў зямлю. Спадзяюся, і на малот не падвядзе. Жыта добра каласілася. Гэта праўда, што лета добрае, але пры гэтым бачу і добрую руплівасць. Дзякуй, дзякуй, пане завальня. Сказаўшы гэта, князь паехаў, а я вярнуўся да сялянаў. Праз колькі дзён камісар павіншаваў мяне, бо князь загадаў дадаць да мае пенсіі яшчэ 10 талераў. І з таго часу, атрымліваючы штогод 40 талераў, я мог жыць спакойна і бацькам сваім дапамагаў, пакуль Бог дазваляў ім жыць на гэтым свеце. Князь быў чалавек старасвецкі, пабожны і дабрачынны, царства яму нябеснае. Я заўсёды малюся за ягоную душу. Ён, бацька, быў сваім слугам, бедных і нешчаслівых цешыў і дапамагаў ім. Паслужыўшы гадоў 15 у такога шляхетнага і добрага пана, я ўзяў у арэнду маленькі фальварачак. Не шкадаваў хлеба людзям. Мая брама была адчынена суседзям і падарожным. Ажаніўся і купіў гэты кавалак зямлі і дамок, дзе і цяпер жыву. Калі так апавядаў мой дзядзька пра сваё жыццё, на падворку забрахалі сабакі. Нехта моцна пастукаўся ў браму і закрычаў: «Гаспадар, гаспадар, адчыні вароты, пусці нас хоць пагрэцца, саўсем прастылі, барані Бог, гэткая бурная ноч». Парабак адчыніў. Парыпваючы па снезе, заязджае некалькі вазоў. Пытаюцца, хто тут жыве. «Пан завальня», — адказвае парабак. Некалькі падарожных зайшло ў чалядны пакой. Дзядзька пасылае мяне, каб я папрасіў да яго пані Мальгрэту. Калі тая прыйшла, сказаў ёй: «Не гневайся вас, пані, на падарожных. А калі б і з нас каго спаткала ў дарозе такая бура, а ніхто б не хацеў гінуць на возеры, спяшаўся б як найхутчэй трапіць у цёплую хату. Жыццё кожнаму дарагое. Чалавек як можа ратуе сябе ад няшчасця. Сурова будзе судзіць Бог таго, хто перад нешчаслівым зачыняе дзверы. Дай вас, пані, ім вячэру, не хвалюючыся вельмі пра будучыню. Хлеб надзённы пасылае нам усімагутнасць Божая». Сказаўшы гэта, ён пайшоў у чалядны пакой. Прайшло паўгадзіны. Дзядзька вяртаецца, размаўляючы з падарожным у старым сурдуце, што некалі быў пашыты з добрага зялёнага сукна. Валасы коратка падстрыжаныя, густыя бакенбарды і вусы. Выраз яго твару і манеры казалі, што ён не просты селянін, а доўга служыў пры двары. «І што за прычына, — сказаў дзядзька, — такога далёкага падарожжа? Гэта ж не жарты, наведаць усе куткі інфлянтаў і курляндыі». «Пан ведае гэтую простую прыказку, — сказаў падарожны, — за дурной галавой і нагам не ў пакой». Вось, уласна, накшталт гэтага і маё цяперашняе падарожжа. Прыйшла ў галаву майму пану думка пабудаваць суконную фабрыку. Меркаваў, што такім чынам набудзе залатыя горы. Адгаворвалі яго суседзі, што добра разумелі гэтую справу, кажучы такія словы: «Не з фабрык трэба пачынаць беларускім панам, каб палепшыць свой быт, а з зямлі, бо сельская гаспадарка найбольш прыносіць карысці ў нас. Трэба рупіцца заводзіць жывёлу, угнойваць палеткі, павялічваць сенажаці і сваіх падданых навучыць лепшым маральным канонам, каб любілі сваю бацькаўшчыну. Не крыўдзіць, прысвойваючы іх уласнасць, менш будаваць корчмаў і старацца мець больш збожжа ў запасе». Гэтыя парады не мелі аніякага выніку. Пан заклаў у банку большую частку маёнтка, накупляў машын, выдаткоўваючы на гэта велізарныя грошы, прывёз іншаземца-фабрыканта, частку падданых паслаў у сталіцу вучыцца гэтаму рамяству, а іншых зарабляць грошы на ўтрыманне фабрыкі. Тым часам у гаспадарцы найвялікшыя страты. Селянін прыйшоў да жахлівай нэнзы. Я сам часта чуў у полі гэтую песню, якая сведчыць пра поўную роспач. «Не будзем жыці, пойдзем блудзіці. Селецце худые, паны ліхія. Кароў пабралі, у двор загналі. Нет хлеба, солі, нет шчасця, долі. Поле пусцеіць і нечым сеяць. Не будзем жыці, пойдзем блудзіці». І сапраўды,
За адзін толькі год амаль трэць падданых пакінулі свае хаты і пайшлі туляцца па свеце. Убачыў пан сваю памылку, бо і фабрыка ягоная яшчэ неўпарадкаваная, як трэба, пачала ўжо занепадаць. Бракавала грошай на воўну, на прывоз замежных фарбаў, на выплату пенсіі фабрыканту, зніклі ўсе надзеі. Дайшла вестка ад людзей, якія ездзілі з таварамі ў Рыгу, што яны сустракалі там сялян нашай воласці і размаўлялі з імі. Дык пан неадкладна паслаў мяне, каб я з дапамогаю мясцовых уладаў вярнуў тых людзей на ранейшае месца жыхарства. Арганісты з расонаў. У гэты момант нечакана адчыняюцца дзверы. Заходзіць увесь абсыпаны снегам арганісты з расонаў. Ледзь ступіў на парог, гучна прамовіў: «Лаўдэтур Езус Христус! Віншую з надыходзячым святам Божага нараджэння» і кладзе 100 саплатак розных колераў на стол. «А, дзякуй, вялікі дзякуй», — сказаў дзядзька. «Чакаў пана Андрэя і ўжо думаць пачаў, што сёлета ён, можа, забыў, дзе жыве завальня». «Як можна забыць пра пана завальню, асабліва ў такую лютую буру?» Змеціўшы зыркі ліхтар на доме, добры ветлы гаспадар, якога клапоціцца пра жыццё падарожных. У той толькі час і госць у мяне, калі пакрые нешчарду лёдам. Але за гэта вясной і летам жыву, нібы пустэльнік які, акружаны вадою і лесам». Арганісты звяртаецца да сляпога Францішка. «О, даўно не бачыліся! Грамадзянін усяго свету, а пра расоны ўжо зусім забыў. У нас і цяпер успамінаюць, як некалі ў час юбілею спяваў ты на хорах. Хто з ксёнжкі, а пан Францішак усе песні на памяць. Ну калі ж ты нас наведаеш? Жыву я цяпер вельмі далёка. Але ж ты жывеш там, дзе сустракаеш ласкавых і сапраўдных сяброў, а такіх у цябе шмат па ўсёй Беларусі. Цяпер з ласкі пана Б. маю свой дамок на выспе пасярод возера Рабло. Там маю намер пакласці канец свайму тулянню, пакуль мне пан Бог дазволіць жыць. Ведаю пана Б. Шляхетны ён чалавек. Маёнтак яго ля самага возера Рабло у Рабшчызне. Я бываў там некалі, не блізка адгэтуль, вёрст 60 будзе. Але як мяне трасе! Увесь змёрз, такі моцны вецер і мароз, што нельга вытрымаць. «Вып'ем гарэлкі, пане Андрэй», — сказаў дзядзька, «а там вячэру цёплую прынясуць на стол, то і сагрэешся». Добра было б гарэлачкі, бо людзі кажуць, што гэты трунак у гарачае лета халодзіць, а ў зімовыя маразы і вятры грэе. Пасля гарэлкі і закускі павесялелы арганісты сказаў: «Пан завальня сёння мае гасцей, мае і новыя апавяданні». Кожны чалавек нешта адрознае ад іншых сустракае ў сваім жыцці, дык кожны адрознае ад іншых і расказвае. І Янка, філосаф езуіцкай акадэміі, мусіў ужо распавесці шмат гісторый. Чуў я, што калі ён быў яшчэ ў школах, дык вельмі любіў чытаць кніжкі. Ягоныя гісторыі вучоныя. Расказваў мне пра нейкія паганскія народы, што жылі, Бог ведае ў якія даўнія часы. Імёны іх такія цяжкія, што на другі дзень ужо не памятаю. І я хадзіў да езуіта ў школу. Альвары цяпер ведаю на памяць. Перакладаў прамовы Цыцэрона і з Де Арта Поэтика. Гарацыя яшчэ памятаю гэты верш: «Omne tulit punctum quimusque tutile dulci». Але калі я ўбачыў, што гэта ўсё ванітас ванітатіс, не захацеў паглыбляцца ў далейшыя мудрасці. Навошта філасофстваваць? Лепш верыць сэрцам. Дык пачаў вучыцца музыцы, і цяпер, дзякуй Богу, маю месца пры касцёле і задаволены. І ўсё ж цяпер чарга пана Андрэя расказаць што-небудзь. А ці не будзе гэта ўжо позна? Колькі часу?
Не маю гадзінніка, сказаў дзядзька, але ведаю, што яшчэ далёка да поўначы. У мяне дома ёсць гадзіннік, памятка ад ксяндза пракуратара. Калі б'е, з'яўляецца зязюля і кукуе столькі разоў, якую выбівае гадзіну. Адзін падарожны начаваў мяне і, пачуўшы голас гадзінніка і зязюлін спеў, расказаў мне апавяданне пра роспачнага маладога чалавека і вогненных духаў. Апавяданне сёмае. Вогненныя духі. Усе селі ля арганістага. У пакоі ўсталявалася цішыня, толькі шум буры чуваць за сцяною. Арганісты пачаў сваё апавяданне так. Адзін малады чалавек, Альберт, добра выхаваны і адораны прыродай прыгожым абліччам, атрымаў спадчыну ад бацькоў некалькі тысяч талераў. Не задумваўся, што грошы лёгка страціць, а набыць цяжка. Не ашчаджаў, што меў, любіў гульні ды забавы і зразумеў нарэшце, што ўжо яго скарбонка як цела без душы. І сябры, якіх раней было шмат, зніклі. Мальвіна, яго каханая, нарадзілася і вырасла ў горадзе. Ведала свет і згаджалася з агульнай думкаю кабет, што сэрца можна аддаць таму, да каго мімаволі цягнецца душа, але руку толькі таму, хто золатам і пашанаю абяцае жыццёвы дабрабыт. Мальвіна кахала Альберта, любіла з ім доўга размаўляць. За такімі прыемнымі размовамі хутка ляцеў вечар, і гадзіннік часта біў на сцяне, лічачы гадзіны, а шэрая зязюля сумна кукавала з адчыненых дзверцаў. «Журботны зязюлін голас наводзіць на мяне невясёлыя думкі», – сказаў Альберт. «Здаецца, ён гаворыць сэрцу, што і вясна мае сваю горыч. Хутка час пралятае, хутка міне маладосць, а чалавек на схіле свайго жыцця на ўсё глядзіць холадна. Мальвіна, давай карыстацца часам, пакуль яшчэ маладое пачуццё робіць нам забавы прыемнымі. Вясна, лета і восень людскога жыцця маюць свае аздобы, сказала Мальвіна, калі чалавек не ведае беднасці і мае чым задаволіць усе свае жаданні. Ці ж багацце найбольшае шчасце? Без гэтага і каханне стыне. Ты любіш, як бачу, грошы, сказаў Альберт. Хто ж не любіць тое, што абавязкова патрэбна? Пачуўшы гэтыя словы, Альберт доўга сядзеў задуманы. Нарэшце ўзяў шапку і хоча выйсці. Што ж сёння так спяшаешся дадому? Спыталася Мальвіна. Я чалавек небагаты, трэба думаць, як жыць на свеце. Трэба было раней гэтым заняцца. Нездарма голас зязюлі наводзіў на мяне смутак. Яна мне нешта напрарочыла. Сказаўшы гэта, ён імгненна выйшаў. Вярнуўшыся дадому, Альберт кінуўся на ложак, але не мог заснуць. Свет паўставаў у ягоных марах зусім інакшы, чым раней. Зразумеў нарэшце, што сапраўдная прыхільнасць і сапраўднае каханне рэдка бываюць на свеце. Дзе ж людскія сэрцы? Розумы толькі пра тое дбаюць, каб апярэдзіць адзін аднаго, гонячыся за марнаю славай, жыць у раскошы і, ашукваючы блізкіх і саміх сябе, балбочуць пра веру і пра любоў да бліжняга. Гэтыя думкі страшна абурылі яго. Знелюбіў усіх знаёмцаў і ранейшых сяброў, пагарджаў каханнем, зайздрасць і злосць напоўнілі яго душу. Назаўтра Альберт, захоплены страшнаю думкаю, хадзіў самотны па полі. Нарэшце трапіў густы лес. Там,
блукаючы ў ценю высокіх ялін, ад цяжкага смутку прыйшоў да роспачы. О, калі ёсць злы дух, сказаў сам сабе, што абагачае людзей, які б дапамог мне хоць на кароткі час, я пакланюся яму цяпер. Ледзь ён гэта сказаў, бачыць перад сабою. Нехта сядзіць пад дрэвам на спарахнелым пні, велізарнага росту, нос доўгі, востры, твар шчуплы, румяны, барада і валасы на галаве чырвонага колеру. Вопратка, хоць і зелянялая, аднак адсвечвала яшчэ чырвонаю фарбаю. З трывогаю, пазіраючы на яго, Альберт застыў у маўчанні. «Убачыў твой смутак», – сказаў незнаёмы, – «і гатовы табе дапамагчы. Чаго хочаш?» «Лепшага жыцця, пакутую ад нэндзы, і сябры мне здрадзілі». «Пакланіся цемры, і дух агню будзе табе служыць, верне табе золата і сяброў. Будзь хітры і празорлівы, бо слабасць характару згубіць цябе». «Што трэба зрабіць, каб дух служыў мне?» «Слухай, адразу выконвай мае парады. Здабудзь кроплю крыві са свайго пальца». Альберт здабывае кроў з пальца. «Яна адна кропля», – сказаў незнаёмы, – «напоўніць вужаку атрутай. Дык ідзі цяпер з гэтаю крывёю. Выходзячы з лесу, узыдзеш на гару. Там поўзае вужака, якая хацела ўкусіць дзіця, але перапалоханая крыкам маці страціла атруту і цяпер, выгнаная іншымі гадамі, блукае адна. Пазнаеш яе лёгка. Жоўты хвост значыць адсутнасць сіл. Дай лізнуць ёй кроплю твае крыві. У момант займее атруту і сіл набярэцца, а потым ідзі за ёй, яна дасць табе сваю мудрасць і багацце. У кожнай скрынцы агню убачыш духа, а слугою тваім будзе Нікітрон. На кожны твой кліч ён народзіцца з полымя». Сказаўшы гэта, незнаёмы ўстаў, пайшоў у гушчар лесу і знік з вачэй. Праз дзікія бары ідзе Альберт у той бок, куды яму паказаў незнаёмы. Выйшаў з-пад лясных шатаў, калі быў самы поўдзень. Узышоў на вяршыню пясчанай гары, сустракае велізарную вужаку з жоўтым хвастом, якая, убачыўшы чалавека, не мела сілы ўцякаць, а толькі, падняўшы галаву, пазірала вогненнымі вачыма. Альберт на бярозавым лістку паднёс ёй кроплю свае крыві. Вужака праглынула, і адразу пачала знікаць жоўтая масць на ёй, а праз паўгадзіны яна і зусім акрыяла. Вылікаваная вужака пакінула гару, паўзе па хмызах і верасе, усё далей і далей паглыбляючыся ў лес, і Альберт ідзе за ёю хуткай ступою. Калі на захадзе тухла сонца і пачало вечарэць, ён убачыў між дрэў вялікі палац, дзе ў кожным акне было відаць святло запаленых агнёў. Вужака, хутка веючыся па прыступках, трапіла ў вялікую залу гасцёўню, а з ёю і Альберт. Там сталы застаўлены ежаю і віном, чуваць чароўная музыка, люстэркі і карціны на сценах у залатых каштоўных асадах. Доўга дзівіўся Альберт на загадкавыя дзівосы, разглядаючы ўсялякія аздобы гэтага палаца. Пачуўся голас, які запрашаў яго сесці пры стале, есці і піць, бо ўсё дзеля яго прыгатавана. Пасля вячэры з'явілася перад Альбертам вужака, трымаючы ў роце залаты дукат. Яна высока падняла галаву, каб аддаць яго госцю. Альберт узяў. На тым дукаце з аднаго боку выбіта полымя, а з другога карона і выява гадзюкі. Калі задумліва пазіраў на дукат, зноў пачуў голас: «Пакуль маеш яго, будзеш мець золата столькі, колькі захочаш». Вужака знікла, і ён адзін застаўся ў гасцёўні.
Успомніў параду незнаёмага, якога сустрэў у лесе, і, гледзячы на язычок свечкі, што стаяла на стале, паклікаў: «Нікітрон!» Полымя свечкі ўсё вышэй і вышэй падымаецца ўгору, і тут з яго ўзнікае высокая, лёгкая і гнуткая чалавечая постаць, саскоквае на падлогу, і вось ужо стаў перад ім чалавек у пунсовай вопратцы. «Якія ў пана будуць загады?» – спытаўся дух. «Хачу імгненна вярнуцца да хаты». Альберт ляцеў у небе вышэй гор і лясоў і праз колькі хвілін быў ужо ў сваім пакоі. Вярнуўшыся дадому, ён выняў з кішэні залаты дукат, які атрымаў ад гадзюкі, і, кладучы яго ў шкатулку, падумаў сам сабе: «Эх, каб была яна поўная золата!» І ўміг вока шкатулка напоўнілася дукатамі. Цешыцца ён, гледзячы на скарб гэткі, і не верыць, што бачыць тое наяве. Доўга стаяў, не адводзячы вачэй ад золата, баючыся, каб не знікла яно. Бачаць суседзі дзіва нечуванае. Альберт купляе найдаражэйшыя люстры, гадзіннікі, дом яго свеціцца золатам і срэбрам, коні і карэты шыкоўныя, лёкае ў дарагіх ліўрэях, быццам меў ён маёнтак з некалькімі тысячамі душ, запрашае да сябе гасцей, дае балі, найдаражэйшых вінаў у яго невычэрпная крыніца. Мальвіна, чуючы пра гэтую неспадзяваную перамену лёсу, дзівіцца, як і іншыя, адкуль узяліся ў яго такія вялікія грошы. Доўга спадзявалася, што ён, можа, калі наведае яе. Прамінула колькі месяцаў, не прыязджае. Перамяніўся ўжо, дарэмна чакаць. У яго душы цяпер толькі адна пыха. Прыйшла восень, доўгія вечары. Альберт, стомлены забавамі, у якіх доўга бавіў час з гуртам лісліўцаў, вырашыў застацца дома адзін. Сухія бярозавыя дровы гарэлі ў печы, настольны гадзіннік іграў мелодыю, за сцяною шумеў восеньскі вецер. Ён сеў перад агнём і, гледзячы на яго, аддаўся марам. Думаў пра сваё мінулае, пра няўдзячнасць і здраду сяброў, якія некалі кінулі яго, убачыўшы, што ён зазнаў няшчасця і роспачы. Калі так пераходзіў ад аднае думкі да другое, успомніў Мальвіну. Памяць ярка малявала яму прыемныя з ёю забавы да позняе ночы, і той апошні вечар, калі бой гадзінніка з зязюляй стаў пачаткам тае размовы, што давяла яго да невыноснай роспачы. Гэтыя ўспаміны абудзілі ў яго сэрцы рэшткі забытага кахання, і прыйшло жаданне абавязкова ўбачыць Мальвіну. Ужо вырашыў быў ехаць да яе, але крыху падумаўшы: «О не, — кажа, — яна любіць багацце, а я цяпер багаты і ўладар яе пачуццяў. Не буду зневажаць сябе сёння так, як некалі. Я кіну ёй багаты прэзент, і яна сама адразу з'явіцца ў маім доме». Сказаўшы гэта, паклікаў, гледзячы на полымя: «Нікітрон!» Бярозавыя дровы стрэлілі, быццам з пісталета. Вугельчык вылятае з печы, круціцца па падлозе, расце ўсё больш і больш, уздымаецца ўгору, ператвараецца ў чалавечую постаць, і вось стаіць перад ім вялізны мурын. «Слухаю загад», — сказаў ён, гледзячы на Альберта вогненным позіркам. «Не хачу бачыць цябе ў такім чорным і страшным абліччы», — сказаў Альберт. «Вярніся ў агонь і, выкупаўшыся ў белым полымі, з'явіся да мяне з белым тварам, з лагоднейшымі вачыма і ў пекным абліччы маладога чалавека». Мурын, як клуб дыму, кінуўся ў печ. Праз колькі хвілін адтуль вылецеў язык полымя, з якога ў момант утварыўся юнак, і стоячы чакаў загаду. «Пакуль я напішу ліст да Мальвіны,
Ты павінен прынесці мне сюды дыяментавыя завушніцы, дыяментавыя бранзалеткі і убор на галаву з рубінаў і дыяментаў. Толькі сказаў гэта, дух, як бліскавіца, вылецеў у акно, і яшчэ Альберт не дапісаў ліст, а ўжо ўсе тыя каштоўнасці ляжалі на стале, і ля яго стаяў дух у абліччы юнака. Альберт, заклеіўшы ліст, загадаў аддаць яго Мальвіне разам з каштоўнасцямі. Паслаў коні і карету сваю, каб тэрмінова прыехала. Самотны шпацыраваў па пакоі, думаў, з якой радасцю яна прыме яго дарункі, з якім пачуццём прывітае яго пасля такога доўгага расстання, бо ведаў, што калі кабета бачыць маладога чалавека шчаслівым, у багатым уборы, у пышных салонах, ставіць яго вышэй за іншых людзей. У гэты час ён у яе вачах становіцца кумірам. Мальвіна сядзела ў сваім пакоі з суседкаю, што прыйшла ў гэты вечар, і размаўляла з ёю пра розныя дзіўныя здарэнні. Нарэшце пачалі абгаворваць Альберта. Адкуль здабыў ён такія вялікія грошы, бо пра гэта разыходзіліся розныя чуткі. Адны казалі, што ён недзе далёка ездзіў і выйграў мільёны ў карты, другія, што нібыта выкапаў багаты скарб з зямлі, трэція, што навучыўся недзе чарнакніжніцтву і з дапамогаю злога духа стаў багаты. Але ўсё гэта былі толькі здагадкі. Таксама Мальвіна апавяла сваёй сяброўцы, як раней Альберт часта наведваў яе, нязменна паўтараючы пра сваё шчырае каханне. Успамінала і той апошні вечар, калі холадна даводзіла яму, што без грошай каханне стыне, а ён, угневаны, імгненна выйшаў з пакоя і больш не вярнуўся. У гэты момант яны пачулі, як нейкі аграмадны экіпаж спыніўся ля ганка. Падхапіліся абедзве, бачаць, карэта, а ззаду яе лёкай. З'яўляецца незнаёмы малады чалавек, аддае ліст і багатыя падарункі. Мальвіна глянула ў вочы пасланцу, і некая трывога пранікла ў яе сэрца. Хацела сказаць яму колькі слоў, але не паспела і азірнуцца, сталася нейкім чынам, што яго ўжо не было ў пакоі. Яна здзіўлена глядзіць на бляск дарагіх дыяментаў, такога вялікага багацця і ў сне не бачыла ніколі. Сарвала пячатку з ліста, глядзіць на Альбертаў подпіс. Дрыжучы дачытала ліст да канца і стаіць уражаная, не ведае, што рабіць. «Альберт прыслаў мне прэзенты», — сказала яна сваёй сяброўцы. «Піша, каб я ў гэтай карэце тэрмінова прыехала да яго. Не ведаю, што мне рабіць. Без сумневаў трэба неадкладна ехаць. Ці ж не страчу ягоныя павагі за такі смелы ўчынак? Ён не думаў пра гэта, пасылаючы да цябе коней і запрашаючы ў гэты самы вечар прыехаць. Як ён перамяніўся. Раней, калі наведваў мяне, дык кожнае слова яго лучылася з нейкай нясмеласцю, а цяпер такі саманадзейны. Прыслаў багатыя падарункі, мае права быць саманадзейным. Аднак у вялікім свеце не лічыцца ганьбаю, калі хто добра пакарыстаецца багаццем якога пана. Дык я еду, і трэба спяшацца, бо ад нецярплівасці зменіцца ягоны настрой і сустрэне нядобрым вокам. Мальвіна паспешліва пачала апранацца. Бярэ найлепшую сваю сукенку, сяброўка ўбірае ёй галаву, стараецца, каб усё ёй пасавала. Надзела на сябе і дыяменты, што прыслаў Альберт, сядае ў карету. Паўгадзіны ехалі і ўжо на месцы. У вітальні сустракае яе Альберт, запрашае ў гасцёўню, дзе ўсё зроблена з густам і багацце ззяе паўсюль. Дзівіцца Мальвіна з такое нечаканае перамены яго долі. Альберт у яе вачах зрабіўся зусім іншы. Яго постаць і твар набылі дзіўную прыгажосць. У яго размовах Мальвіна заўважыла
незвычайны розум і дасціпнасць. Імгненна дарагая садавіна і размаітыя сочывы з'явіліся на сталах. Ён просіць яе выбіраць сабе пад густ і ў час гэтае пачосткі расказвае, як у яго прачнулася жаданне абавязкова сёння яе ўбачыць. Кожнае слова каханага было ёй прысудам. «Ці ўспамінала ты хоць калі пра мяне?» – спытаўся Альберт, з тае пары, як мы апошні раз бачыліся. «Як жа не ўспамінаць, калі пра тваё шчасце ва ўсіх дамах штодня гавораць?» «А што гавораць?» «Рознае, але нічога пэўнага». «Няхай людзі мучаць сабе галовы. Я ж скажу толькі, што забагацеў, не крыўдзячы блізкіх». «І я не чула, каб каго-небудзь Альберт пакрыўдзіў». Застаючыся ў пакоі адны, яны размаўлялі, прыгадваючы ўсё тое, што было між імі раней. Гадзіннік на сцяне зайграў мелодыю, і ўжо прабіла поўнач. «Ці хочаш, Мальвіна, — сказаў Альберт, — убачыць мой хатні тэатр?» «Хто ж будзе іграць у тэатры, калі настолькі двое?» «Маю актораў, зачыненых у шкатулцы. Ураз усе з'явяцца перад табою». «Ці не будзе толькі чаго страшнага? Злітуйся, не палохай мяне, цяпер якраз поўнач». «Думаеш, я такі жорсткі, што магу жартаваць з твае палахлівасці? Не будзе ніякага страху, толькі пабачыш цуды, табе незразумелыя». Сказаўшы гэтак, ён узяў агатавы крэмень, крэсіва, і, стоячы ля яе, пачынае высякаць агонь. Нечуваныя цуды бачыць Мальвіна. Іскрынкі, што падаюць на падлогу, ператвараюцца ў язычкі полымя, а з гэтых язычкоў нараджаюцца дзеці. На іх галовах гарэлі кучары валасоў, як бавоўна ці лён, што ўзяліся агнём. Вочы, як іскрынкі, мігалі чырвоным святлом, і празрыстыя матылёвыя крылцы былі ў іх на плячах. Адны лёталі пад столлю, вырабляючы самыя неверагодныя фігуры. Іншыя сваволілі на сталах, канапах, на падлозе, каля люстраў і карцін, перакідваліся ў зверанятаў, птушак, жамяру. «Ах, досыць, досыць ужо!» – закрычала Мальвіна. «Не магу больш глядзець на гэтыя жахі. Нейкі страх мяне забірае». «Палахлівае стварэнне! Ці ж іх выгляд мае што-небудзь страшнае? Гэта ж купідоны, якіх ты, можа, не раз бачыла на карцінах пекной Венеры». «Ах, Альберт, полымя ў іх на галовах і гэтыя жахлівыя пагляды! Кроў мая замірае». Альберт махнуў рукою, і ўсё знікла. Быццам было гэта толькі ў сне. Перапалоханая Мальвіна доўга яшчэ не магла супакоіцца. Ён смяяўся з яе палахлівасці. Калі мінуўся страх і скончыліся жарты, яны бавілі час, пераходзячы ў размовах ад аднаго да другога, аж пакуль узышла на небе дзянніца. Мальвіна, вярнуўшыся дадому, не магла забыць тыя цуды. Расказала пад сакрэтам сваёй сяброўцы, і, размаўляючы між сабою пра гэта, вырашылі, што ў вобліку тых дзяцей з'яўляліся злыя духі. Альберт – чарнакніжнік, і праз гэта зрабіўся багаты. Такі сакрэт, пераходзячы ад сяброўкі да сяброўкі, у хуткім часе ўжо быў вядомы ў гарадах і вёсках. Усюды са страхам пра гэта гаварылі. Старыя нагадвалі маладым і недасведчаным, каб пазбягалі Альберта і сяброўства з ім. У яго доме непрыстойныя забавы, размовы і віно, што пілі без меры, нішчылі маральныя і цялесныя сілы ўсіх тых, хто збіраўся там бавіць час у ганебных уцехах. Прайшоў адзін год, другі. Альберт не шкадуе грошай. Усё робіцца паводле яго волі. Уцехі не спыняюцца. Мальвіна, хоць і не сумняваецца ў яго сувязях са злым духам, але падпарадкуецца ягоным жаданням. Аднаго разу Альберт з гуртам гультаёў пры картах і віне
бавіўся да поўначы. Гаспадар і госці былі ў гуморы. У жартаўлівых размовах адзін з гэтай грамады сказаў: «Ці праўда, Альберт, што ты чарнакніжнік, як сцвярджаюць некаторыя? Выкліч перад намі духа, мы яшчэ яго ніколі не бачылі». «Я ведаю», – сказаў Альберт, – «хто разнёс пра мяне такія пагалоскі. Але не хачу сёння хаваць ад вас гэтага і зараз усё пакажу вам». Глянуў на полымя свечкі і паклікаў: «Нікітрон!» Са страхам пазіраюць усе на гэты неспадзяваны цуд. Полымя свечкі выбухнула пад самую столь, і нечакана ў паветры утвараецца празрыстая хісткая асоба, спускаецца на падлогу ў абліччы юнака і чакае Альбертавага загаду. Як найхутчэй ляці да Мальвіны і запрасі яе да мяне. Дух вылецеў у акно. Прайшло не больш за паўгадзіны. Заходзіць у пакой Мальвіна, бледная ад сполаху, і гаворыць дрыготкім голасам: «Навошта ты, Альберт, прывёў мяне сюды? Хочаш выставіць адну на посмех перад гуртам тваіх бяседнікаў?» «Не будзеш адна». Ён глянуў на карціны з міфалагічнымі німфамі і кажа: «Вось табе таварышкі». Толькі ён сказаў гэта, як голыя німфы, пакінуўшы палатно на сцяне, у натуральнай постаці кабет пачалі хадзіць па пакоі. Усе знерухомілі, са страхам паглядаючы на гэтыя цуды. Перапалоханая Мальвіна закрычала жудасным голасам і ўпала непрытомная на падлогу. «Нікітрон!» – паклікаў Альберт. З'явіўся дух, і Альберт загадаў яму аднесці Мальвіну да хаты, дзе яна праз колькі хвілін ачулася, лежачы на ложку ў сваім пакоі, і дрыжала, успамінаючы тыя страхотныя праявы. Суседзям, таварышам і ўсім знаёмым было ўжо вядома, што Альберт – страшны чарнакніжнік. Бацькі, сваякі і сябры напамінамі стрымлівалі моладзь, каб яна не мела з ім аніякіх дачыненняў. Шляхетныя людзі стараліся рознымі спосабамі выбавіць яго з шаленства і павярнуць да цнатлівага і пабожнага жыцця. Дарэмныя парады і напаміны. У багатым альбертавым доме штодня поўна бязбожная і распусная моладзі. Ён сам усё больш і больш быў нястрыманы ў непрыстойных жадунках і ўчынках. Лічыў лухтою любоў да бліжняга, зводзіў і ганьбіў жанчын ды дзяўчат рознага саслоўя. Не пераводзілася ў яго золата, а перад золатам усё цьмее, і гэта яму было даспадобы. Ганаравалі яго лісліўцы і таварышы-распуснікі, але ад бацькоў, мужчын і пачцівых людзей сыпаліся на яго страшныя праклёны. Прайшло колькі гадоў. Ад усіх гэтых празмернасцяў Альберт адчуў слабасць ва ўсім целе. Раскоша, якую піў поўнаю чарай, зрабілася яму няўсмак, і ўсюды нечакана пачаў сустракаць невыносную горыч. Трывога і смутак пасяліліся ў яго багатых салонах. Аднойчы пачуў голас касцельных званоў. Нехта яму сказаў, што гэта звоняць па нябожчыку. Змяніўся з твару і неспакойны доўга хадзіў сюды-туды па пакоі і слова не сказаў прыяцелям. Адскочыў ад вакна, калі ўбачыў людзей у жалобных уборах з паходнямі ў руках, што ішлі за возам, на якім стаяла труна. Задрыжаў увесь, калі пачуў, што той, хто учора з ім баляваў, ужо не жыве на свеце. Неспакой і меланхолія штодзённым цяжарам ляжалі на яго думках. Гурт лісліўцаў нудзіў яго, жанчыны страцілі прывабнасць у яго вачах. У Мальвіны убачыў тысячы заганаў і не хацеў яе больш бачыць. Самотны і задуменны блукаў Альберт па полі. Зайшоў у густы лес, убачыў там чалавека з чырвонымі валасамі на галаве і ў пунцовым адзенні, які сядзеў на калодзе. Пазнаў яго
Гэта быў той самы, што вучыў яго, як набыць золата і кіраваць духам. «Чаму і цяпер ты незадаволены?» – спытаўся чырвоны чалавек. «Ні ў чым не маю прыемнасці. Нейкі неспакой зацьміў мае думкі. Можа, Мальвіна табе здрадзіла?» «Мальвіна любіла і любіць багацце. Яе каханне мне не патрэбна. Маеш дукат, на ім яркае полымя, што ўсё перамагае. Але спакою купіць не магу. Вогненны дух выконвае ўсе твае загады, але і ён спакою не можа прынесці. Не ўмеў ты карыстацца шчасцем, а я казаў, будзь хітры і празорлівы, бо слабасць характару загубіць цябе. Ужо не грэе ні залатое полымя, ні вогненны дух, ні погляд каханкі. Я пагарджаю ўсім, я хачу здранцвець, быць абыякавым, як труп, халодным, як ледзяная брыла. Дык паслухай апошнюю маю параду. Збяры ўсіх сваіх таварышаў і перш чым праб'е на вежы поўнач, ідзі на цвінтар. На магілах убачыш язычкі халодных агнёў. Прасі іх да сябе на забавы. Сказаўшы гэта, ён адышоў на некалькі крокаў і знік. Вярнуўшыся дадому, Альберт адразу пастараўся выканаць тое, што яму раіў у лесе той дзіўны чырвоны чалавек. Гасцей пакінуў адных, а сам заспяшаўся на цвінтар. Ноч была ціхая і цёмная, ледзьве відаць былі драўляныя крыжы і дзікія камяні, пастаўленыя сям-там на магілах. Свяціліся язычкі агнёў, нібы ад свечак, што дагаралі. «Халодныя духі», – сказаў Альберт, – «сёння вас запрашаю да сябе, хачу вашай дапамогі, хачу быць падобны да вас і пагарджаць светам». Толькі сказаў гэта, як з'явіліся перад ім белыя прывіды волата ў дзіўных і страшных абліччах. Яны кланяліся, даючы знаць, што ахвотна выканаюць ягонае жаданне. У доме Альберта шум і вясёлыя размовы чуваць у асвечаных салонах. Вярнуўся гаспадар, бледны, на твары неспакой. «Што з табою дзеецца, Альберт? Чаму ты такі маркотны? Які неспакой хвалюе твае думкі? Пра што турбуешся? 100 гадоў раскідваючы скарбы, што дала табе фартуна, не зможаш іх усё адно страціць». Гаворачы гэта, віталі яго адзін за адным госці. «Хто з нас будзе так доўга жыць?» – сказаў Альберт. «Не затрымае чалавек захаду сонца, каб дзень падоўжыць. І весялосць не прыкліча, калі яна прэч уцякае. Навошта зважаць на невясёлае? Хто ведае, якая будзе будучыня? Давайце жыць сённяшнім днём», – сказаў адзін з гасцей. «Выпі з намі, змрочныя думкі прэч уцякуць». «Вінум корлэйціфікат», – сказаў другі. «Што будзе пасля? Навошта думаць цяпер? Нясі віна мне жыва, хай пройдзе дзень шчасліва. Душой клянуся, дружа, што мушу піцца дужа». «Чакаю запрошаных гасцей», – сказаў Альберт. «Яны ўпершыню наведаюць мой дом». «Адкуль, якіх гасцей чакаеш?» «Убачыце і будзеце ведаць. Дык старайся іх прыняць з весялейшым тварам, чым маеш цяпер. Вып'ем за здароўе гаспадара». Пеніцца віно ў келіхах, грымяць віваты, няхай жыве Альберт. Падхмеленыя моцнымі трункамі, яны пахваляліся адзін перад адным, хто больш выпіць можа. Шум і гамана вясёлых гасцей адзываецца ва ўсіх пакоях. Сам гаспадар, захоплены вясёлай грамадою, асушыў не адзін келіх моцнага віна, але яно слаба падзейнічала на яго. Хвіліннае забыццё дало спачыць думкам, і зноў вярнуўся смутак мучыць ягоную душу. Поўнач. На далёкай вежы б'е 12. Прабіў гадзіннік у кутку гасцёўні і ледзь дайграў мелодыю. Нечакана патухлі васковыя свечы.
Адна толькі лямпа свяціла бледна, нібы пакрытая густою імжою. З'явіліся па кутах і пасярод салона жахлівыя монстры, велізарныя стварэнні ў белым. Вочы гарэлі, як агонь, гангрэнавыя плямы палілі іхнія твары. Учарнелыя шкілеты абапіраліся спарахнелымі рукамі на мэблю. Знік гарэлачны чад, перапалоханыя госці з крыкам уцякалі з дому, іншыя, знепрытомніўшы, пападалі на падлогу. Нямы і бледны Альберт пазіраў на гэтых пачвараў. Дрыготка прабегла па целе і адчуў гэты час, што нейкі мароз увайшоў у яго грудзі, і ён застыў увесь ад холаду. Зніклі гэтыя страшныя монстры. Апрытомнілі перапалоханыя бяседнікі, але не вярнулася цяпло, каб сагрэць Альберта. Увесь быў халодны, як кавалак золата. Жыў ён яшчэ некалькі гадоў, але ўжо нішто не магло яго сагрэць. Увесну і ў летнюю спякоту мароз прабягаў па ўсіх яго жылах, рукі і ногі былі заўсёды застылыя. Кажуць, што калі хто сядаў блізка ля яго, каб пра што-небудзь пагаманіць, з вуснаў яго ішоў такі холад, што нельга было вытрываць і колькі хвілін. Уначы прыходзілі да яго тыя самыя страшныя здані, якіх ён запрашаў да сябе з магіл, і часта чуў нейкія дзіўныя галасы, якія клікалі яго «Альберт! Альберт!» не толькі ў змроку, але і сярод белага дня. Пытаўся ён у людзей, што яго часам наведвалі, ці не чуе хто-небудзь з іх галасы, што клічуць яго па імені. Усе са здзіўленнем адказвалі, што не чуюць ніякіх галасоў. Абазнаныя ў сваёй справе медыкі, прывезеныя з далёкіх краёў, параіўшыся, прызначалі яму размаітыя лекі, але руплівасць і веды дактароў не маглі яму дапамагчы. Божая кара нарэшце кранула чарнакніжніка і спакусніка, паўтаралі старыя людзі. А між простым людам па вёсках і мястэчках хадзілі чуткі, што Альберта за бязбожнае жыццё мучаць усе трасцы разам, ні на хвіліну не даючы яму спакою. Найчасцей ён быў самотны. Назаўсёды зніклі балі і шумныя забавы. Рэдкі госць наведваўся, і той, змучаны халоднаю размоваю, стараўся як мага хутчэй пакінуць ягоны дом. Пакінулі ўсе. Часам толькі лёкай з'яўляўся на голас пана. Дзень быў хмурны, шумеў вецер, сонца закрывалі аблокі. У Альбертавым доме панавала цішыня, нібыта ў якой пустэльні. Чуваць былі галасы крумкачоў, вялікая чарада якіх кружылася ў паветры над яго дахам. У вечаровым сутонні вокны нібы жалобаю былі завешаныя. Доўга не з'яўляўся ў шыбах агеньчык свечкі. Знайшлі ягоны труп. Сканаў, седзячы на крэсле. Рукі і ногі здранцвелі, нібыта ад моцнага зімовага марозу. А з Мальвінай, каханкай яго, што сталася? — спытаў завальня. Мела дыяменты і грошы, лёгка і мужика знайшла. Гадзіннік з зязюлею не наводзіў на яе сумных думак. Выехала ў сталіцу і сярод шуму вялікага свету забылася пра мінулае і пра Альберта. «Заўсёды такая смерць тым людзям, — сказаў дзядзька, — што шукаюць шчасця на гэтым свеце, а пра будучае жыццё не дбаюць. Як жахліва памёр гэты няшчасны Альберт». Арганісты ўстаў з месца і сказаў, гледзячы ў вакно: «Некалькі зорак свеціцца на небе, і вецер сціх. Заўтра будзе добрае надвор'е. Перш чым вярнуцца да хаты, мне трэба яшчэ сюды-туды заехаць. Дык, пане завальня, дазволь ужо адпачыць па-дарожнаму. Мне трэба заўтра раненька ўстаць». Гасцям ужо падрыхтавалі пасцелі. Пасля пацераў патушылі агонь, і я, думаючы пра няшчаснага Альберта,
заснуў. Куцця. Я прачнуўся і, лежачы яшчэ ў пасцелі, прыгадваў апавяданні сляпога Францішка і арганістага, плачка, сын буры, вогненныя духі. Усе гэтыя цуды паўставалі ў маіх думках у дзівосных, маркотных і страшных карцінах. Тут дзядзька адчыніў дзверы і, гледзячы на мяне, сказаў: «Уставай, Янка, не прывыкай да ляноты. Зімовыя ночы доўгія, можна выспацца. Усе падарожныя яшчэ перад світаннем выехалі. Цяпер толькі паны спяць да дня. За іх іншыя думаюць і працуюць. Памятай, што ты чалавек бедны, мусіш сам служыць, дык адвыкай ад такіх звычак». Завальня надзеў футра, выйшаў на падворак, загадаў парабкам паадкідаць снежныя сумёты ад вокнаў дому і ад сцен спіжарні. Я хуценька ўстаў. У хаце было ціха і змрочна. Святло слаба прабівалася праз шыбы, пакрытыя лёдам і засыпаныя снегам. Уваходжу ў чалядны пакой. Там на лаве сядзеў сляпы Францішак, а пані Мальгрэта, гатуючы куццю, расказвала яму пра сваю гаспадарку, пра курэй розных парод, якіх яна разводзіла, маючы велізарнага пеўня на высокіх нагах, але ён быў такі нязграбны, што звычайны маленькі пеўнік яго перамагаў і не раз крывавіў. Пра гусей, якіх улетку хоць і заўсёды добра глядзела, але не магла ўпільнаваць ад лісіц. Казала, як аднаго разу на возеры паляўнічы адным стрэлам забіў некалькі свойскіх качак, мяркуючы, што гэта дзікія, і з таго часу трэба мець іх на воку, каб далёка не адплывалі ад дому. Калі і так размаўлялі, дзядзька пастукаў у вакно, кажучы: «Бачу здалёк, па возеры нехта едзе. Здаецца, гэта пан Марагоўскі з дзецьмі вяртаецца з Полацка. Загадай, каму вас, пані, хутчэй упарадкавацца ў пакоі. Дасюль яшчэ падлога не падмецена». Імклівыя коні павярнулі з вялікай дарогі, мінулі бераг возера і ўжо ля брамы. Дзядзька сустракае гасцей. У возе сядзеў пан Марагоўскі, ля яго трое дзяцей, ухутаных мядзвежым футрам і абвязаных хусткамі, так што толькі вочы відаць. Выбегла з дому пані Мальгрэта, і дзяцей унеслі ў пакой. На снеданне было пададзена падагрэтае піва. Шкаляры, пачуўшы цяпло, зашумелі, як пчолы ў вуллі. Кожны апавядаў пра сваю вучобу, пра таварышаў, настаўнікаў, пра розныя школьныя выпадкі і здарэнні. Сляпы Францішак далучыўся да іх, і яны пад сакрэтам расказвалі яму свае вершы, якія вывучылі на памяць, каб павіншаваць бацьку. Перада мною яны хваліліся ўзнагародамі за іспыты. Дасталі са скрыначкі абразкі клаўбера розных памераў, крыжыкі і медзяныя медалькі. Шмат расказалі вывучанага з альвара і шмат пераклалі з лаціны святое гісторыі. Пан Марагоўскі пацвердзіў бацьку, што Стасія і Юзіка за стараннасцю ў навучанні і за добрай паводзіны хвалілі і ўзнагародзілі ксёндз-прэфект і настаўнікі. Дзядзька цешыўся гэтым, абяцаў ім пашыць новыя капоты і даць грошай на розныя школьныя патрэбы. Доўга цягнулася размова пра полацкі кірмаш «Краснік». Марагоўскі апавядаў пра кошт жыта, аўса і ячменю, пра свойскіх птушак, якіх там шмат адусюль прадаецца, пра кошты льну, пянькі і пра купцоў, што прывезлі з іншых гарадоў хусткі, сукно, ядваб, баваўняную крамніну ды іншыя тавары для ўбораў. Пра знаёмых паноў, што прыехалі па сваіх справах і каб набыць патрэбныя ў гаспадарцы рэчы. У размовах прайшоў цэлы дзень. Сонца схавалася за лес, звечарэла. Некалькі суседзяў, што жывуць ля возера Нешчада, запрошаныя з жонкамі і дзецьмі на куццю, прыехалі да майго дзядзькі.
Паказалася першая зорка на небе. Пасярод пакоя паставілі доўгі стол, заслалі яго сенам і накрылі белым абрусам. На стол падалі постную ежу з мёдам і найлепшую рыбу. Завальня ламаў аплатку з панам Марагоўскім, а пасля па чарзе з кожным госцем. Апавядаў, як колісь князь Агінскі, добры і ласкавы пан, запрашаў да сябе на гэты вечар усіх суседзяў, не зважаючы, ці ён бедны, ці багаты, абы толькі шляхціц і прыстойны чалавек. З незвычайнай сардэчнасцю прымаў гасцей, шчыра і адкрыта з кожным размаўляў, бавіў іх, апавядаючы размаітыя даўнейшыя гісторыі. Марагоўскі прыгадваў, што раней гэтых абрадаў свята трымаліся ва ўсіх дамах нашага павета. Сёння ўжо не тое. У некаторых паноў змяніліся старыя звычаі і парадкі, за што Бог не дабраслаўляе, і часы ўсё горшыя і горшыя. За гэтаю размоваю асобныя госці, седзячы пры стале, падсоўвалі руку пад абрус, выбіралі на ўдачу даўжэйшую сухую сцяблінку, паказвалі адзін аднаму, загадвалі, ці высокі будзе наступную вясною расці лён, а паненкам прадказвалі хуткае замужжа. Шукалі пад сенам зярнятак жыта, пшаніцы ці іншага збожжа, бо яно выпадкам, знойдзенае ў гэты вечар пад сенам на стале, вешчавала вялікі ўраджай. Пасля вячэры, гледзячы на яснае з зорным сяйвом неба і на вогненныя дарогі метэарытаў, выказвалі надзеі на добрую вясну і на багаты збор садавіны і гародніны ўвосень. О, салодкія ўспаміны забаў і звычаяў роднай зямлі! Як кароткае шчасце, як прыемны сон, як вера бацькоў. Навек застануцца яны ў памяці. Яны — наймілейшая забава самотным думкам. Па іх, як выгнанніца з раю, сумуе заклапочаная душа. Думкі самотніка. На беразе фінскай затокі, дзівячыся чароўным малюнкам травеньскіх начэй, сядзеў я ад захаду да ўсходу сонца. Не было зорак на небе, белае святло заліло нябеснае скляпенне і ўсю марскую прастору. Травеньскія ночы чужое краіны. Вы заўсёды былі сведкамі маіх тужлівых і самотных песень, калі тут, на беразе затокі, агорнуты думкамі, успамінаў я горы і лясы родныя старонкі. Гараць залатым полымем вяршыні святынь сталіцы, якая цішыня пануе ў паветры. Зазваніў гадзіннік з вежы, і моцнае яго гучанне дасягае далёкіх ваколіц горада. Човен плыве па спакойнай вадзе, чую вясёлыя песні матросаў. У пышных садах гучыць музыка, да позняга часу доўжацца вясёлыя забавы і не скончыліся яшчэ прыемныя спатканні пад шатамі паркавых дрэваў. Травеньскія ночы радзімых ваколіц. Мілей мне было сустракаць захад сонца на беразе Нешчарды. Не параўнаеш самую вытанчаную музыку з пяшчотным і чароўным спевам салаўёў і самотным голасам зязюляў. Дзікія лясы, мілейшыя за пышныя паркі. Шум вашых галін акунаў мяне ў роздум. У засені вячыстых дрэў заўсёды адчуваў я нейкія неразгаданыя таямніцы прыроды. У народных апавяданнях сустракаў пачуццё і праўду, адчуваў у іх мудрасць і малітвы цэлага народа. Мілей гэта ў 100 разоў, чым халодныя забаўкі у багатых салонах. Мора. Я чытаў пра цябе вершы паэтаў, ціхія і бурапенныя твае хвалі параўноўваў з роднымі азёрамі,
калі яны зіхацяць, як крышталь, у зарослых берагах або шумяць у буру. Калі я быў яшчэ зусім малады, дык упрыгожваў людзей дабрынёю і справядлівасцю, а будучае надзеяю. І быццам у бяспечным порце ціхамірна марыў у той час пра навальнічнае неба і пра велізарныя акіянскія хвалі. Мора, у тваіх глыбінях быў для мяне іншы свет, шчаслівы і дзіўны, пра які столькі апавяданняў я чуў з вуснаў простага люду. Там жыла калісьці дзяўчына Ганна, дачка вялікага акіяна, каралева духаў, цуд хараства. Нябачная моц зямлі і мора імгненна выконвалі ўсе яе загады. Цуд дабрыні, яна ацаніла шляхетнасць хлопца, які спусціўся на дно і стаў перад вялікім акіянам, каб адслужыць яму за вяртанне свайго бацькі на родную зямлю. Але ён быў слабы чалавек і не мог выканаць наказы пана мора. І тады Ганна, выручаючы каханага, загадала духам, і за адну ноч з'явіліся палацы з караляў і дарагога жэмчугу. Ацаніў акіян дабрачыннасць і мудрасць хлопца, даўшы яму за жонку сваю дачку Ганну. Мора, сёння я не так ужо думаю пра цябе. Ты нагадваеш сляпую фартуну. Узбагачаеш людзей і кідаеш у бяздонныя глыбіні. Нішто не расчуліць тваё зімовае ўлонне, калі няшчасны ветразь, занесены хваляю далёка ад роднай зямлі, гіне, самотны, на пустэльных берагах вострава ад тугі або ад голаду. І ў яснае надвор'е не дрэмлюць на тваім дне ненажэрныя пачвары, пазіраючы з адкрытаю пашчаю на марскіх вандроўнікаў. О, мора, ты нагадваеш свет, па якім чалавек ідзе рознымі пуцінамі жыцця. Хутка зменіцца надвор'е, вецер з усходу, бялеецца над вадою надзьмуты ветразь. О, людзі вялікага свету, паглядзіце на неба з вашых высокіх і пышных гмахаў. Над морам і над горадам вісяць густыя воблакі, а з іх нараджаюцца ўгары дзіўныя прывіды. У паветры будуе нехта велізарны замак, валы і сцены акаляюць яго, вырастаюць высокія гмахі і вежы, непадалёк становяцца ў баявы парадак на конях волаты рыцары, але праз колькі хвілін відаць толькі руіны, а ўсё войска перамянілася ў клубы дыму. Як вужака прабегла вогненная маланка пасярод хмары. О, людзі вялікага свету, паглядзіце на неба з вашых высокіх і пышных гмахаў, зразумейце гэтыя знакі ў пэўных абрысах аблокаў, якія заўсёды перад вашымі вачыма. Божая рука папярэджвае вас, што няма нічога вечнага на зямлі. Гмахі вашы ператворацца ў руіны. Моц, багацце, гонар і слава рассеюцца і знікнуць, як лёгкі дым у паветры. Вясна. Кароткі твой смех, кароткі твой павеў лагоднага ветрыку. Нядоўга цешаць вока барвы садоў, вільготныя туманы застелюць зямлю, паляцяць птушкі ў вырай, пачнецца вецер і разнясе жоўтую лістоту па могілках, раскідваючы ля ўзножжа цудоўных помнікаў і нямых стодаў, якія стаяць на магілах знакамітых людзей. Калісьці фартуна на дарозе жыцця сыпала ім кветкі. Сёння халодны мармур заносіць пяском вецер, і імя іх сканае ў пустэльні нябыту, калі ў жыцці не ўвянчалі яны свае галовы каронаю праўды. Праўда, пасланніца неба ў гэтую доль цярпення, ты анёл-ахоўнік і настаўніца ў пілігрымцы жыцця. Асвятляй нас сваімі промнямі, калі праўдзівую веру, найдаражэйшы скарб нашых бацькоў, найчысцейшае святло неба, хочуць зацьміць туманы вытанчаныя мудрасці пыхлівых і хлуслівых філосафаў. Калі прырода спіць пад снегам, вые паўночны вецер, мінаюць доўгія цёмныя ночы, тысячы агнёў палаюць у вокнах гмахаў,
Не перапыняецца вясёлае жыццё сталіцы, і я, самотны, люблю аддавацца марам. Мая думка ляціць далёка да родных ваколіц, выклікае з магіл паважаных старых, бачыць іх забавы і чуе размовы пра шчаслівыя часіны, пра залаты век, калі чалавек араў сваё поле, будаваў дом сабе і сваім дзецям. Тады ўраджаі былі лепшыя, весела спяваючы, працаваў араты ў полі, у лясах вялося безліч ласёў і дзікіх коз, і паляўнічы лёгка знаходзіў звера, і рыбак з пэўнай надзеяй закідаў нерад у ваду. Але калі людзі размежылі жалезным ланцугом палі ды лясы, калі кожны захацеў стаць багатым панам, мець дарагую вопратку і пышныя карэты, усё змянілася на свеце. Багатыя пачалі прыгнятаць бедных, і ўгневаны Бог недабраславіў людскую працу. Змяніліся ўраджай, мядовая раса, падаючы страшную атрутую на травы перад узыходам сонца, не раз вельмі шкодзіла жывёле. І цяпер яшчэ старыя, апавядаючы маладым аповесці даўніх часоў, успамінаюць дзіўныя знакі на небе, калі на беразе Балтыйскага мора сышліся дружыны шведаў з велізарным войскам паўночнага Цэзара, дрыжала Нарва і іншыя фартэцы ад зброі пераможцаў. Зарыва страшных пажараў, плывучы ў аблоках ад марскіх берагоў, не раз апоўначы залівала крывёю неба над усёй Беларуссю. Люд, дрыжучы, пазіраў угору, дзе ў хмарах, што дыміліся крывёю, змагаліся палкі конных і пешых волатаў, і не раз гэты відзеж трываў на небе да ўзыходу сонца. Часта тэмаю іх размоў бывае лебедалевы год, калі падчас тае шведскай вайны валадарылі па ўсёй Беларусі голад і чума. Зямля тады была без снегу, пагоркі без травы падобныя былі да бясплодных стэпаў, паўночны вецер, пралятаючы над голымі палеткамі, нібы над пясчанымі стэпамі, змятаў сухую зямлю і забіваў сваім дыханнем кволую рунь. Ад моцных маразоў трэскалася зямля, гінула рыба ў скаваных таўшчэзным лёдам азёрах. Прыйшла вясна, ажылі дрэвы і лугі, але сэрца гаспадара працяў цяжкі смутак. Палі былі пакрытыя лебядою, жытнёвыя каласы раслі за некалькі сажняў адзін ад аднаго, на берагі азёраў хвалі выкідвалі мноства нежывой рыбы. Голад і чума распаўзіліся па цэлым краі. У вёсках апоўначы пад вокнамі некаторых хацін здараліся незвычайныя і страшныя цуды. Сонных абуджаў моцны крык дзіцяці, але калі хто выходзіў, каб забраць дзіця ў хату, дык нікога не бачыў на панадворку і плачу не чуў, а толькі вылі каля суседніх дамоў сабакі. Такія выпадкі, часта паўтараючыся, даводзілі ўсіх да найвялікшай роспачы. «Кара Божа за цяжкія грахі», казаў люд, і штодня перад абразом прачыстае маці заляваўся слязьмі. Успамінаюць у размовах сваіх з удзячнасцю і пачуццём і пра вас, вялікія душы, што былі дабрадзеямі вашым падданым, суседзям і няшчасным землякам. Падчас неўраджаю шчодраю рукою давалі вы дапамогу бедным сялянам, удовам і сіротам. Люд, гнаны жорсткім лёсам і несправядлівасцю, падтрымлівалі мудрую парадаю, уваскрашалі ў сэрцы надзеі, паказваючы ўсемагутнасць Божую і міласэрнасць. Ніхто без суцяшэння не выйшаў з вашага дому, і прыгрэты жабрак, пакідаючы вашы парогі, з уцехай у сэрцы дабраслаўляў неба. Не шукалі вы ўзнагароды на гэтай зямлі за дабрачыннасць, не шукалі вы марнае славы, за якою ганяюцца слабыя людзі, як дзеці за цацкаю. Вашы ўзнагароды, ваша слава перад тварам Бога. О, вялікія душы! Стаяць без аздобы вашы магілы, няма слупоў мармуровых, там бярозы рассыпалі цені жалобы,
па каменні імшыстым ды крыжах хваёвых. О, вялікія душы! Бог праўды анёла зноў пашле, каб усіх вас успомнілі дзеці, і натхніцца шляхетнасцю вашую моладзь, і вякі залатыя над краем засвецяць. Днём святога суда света горне трывога, збудзіць мёртвых сурма, і зямля скаланецца. Вось тады усе вы станеце тут перад Богам у пашане і славе навечна, здаецца. Госці ў хаце завальні. Перад Новым годам мой дзядзька, сляпы Францішак і двое суседзяў успаміналі мінулыя часы. Размаўлялі пра ўраджаі і пра няшчасці, якія зазнаў гэты край, калі пасеяны хлеб загінуў у полі і жывёла прапала ад пошасці. Гутарылі, як палепшыць палеткі і сенажаці, як завесці добры статак, пра выгаду, якую можа мець з гэтага дбайны гаспадар, і як прышчэпліваць садовыя дрэвы. Да полудня і папалуднаваўшы, нязменна гаварылі пра гэта. Нарэшце дзядзька сказаў гасцям: «На другі дзень калядаў я гасціў у пана Марагоўскага. Шмат там было асобаў, якіх я бачыў упершыню, а іх размовы не маглі мяне захапіць. Бог ведае, што там казалі, пераходзячы ад аднае тэмы на другую, размаўлялі пра сабакі, коней, пра шчасце і няшчасце ў картах, лаялі і хвалілі сваіх прыяцеляў, перайшлі нарэшце да Бібліі. Тут ужо сапраўды паказалі, хто яны, разважалі пра тое, чаго не разумелі, ды, можа, і не чыталі. Пан Марагоўскі не мог вытрываць і папрасіў іх, каб не паказвалі дурнога прыкладу моладзі і кабетам. Цудоўна баўлю я сённяшні дзень з добрымі суседзямі. Нашыя размовы не абражаюць Бога. Гэта залатая моладзь новага часу, сказаў пан Сівоха. Будзе мароз на маладую крапіву, а памятаюцца, як іх кране ў гневе рука Божая. Я заўважыў, сказаў дзядзька, што Янка ў час тых размоў сядзеў моўчкі і пазіраў здалёку, зусім не хацеў лезці ў тыя спрэчкі. Памятаю, дзядзечка, словы, якія чуў я ад майго настаўніка. Людзі робяцца недаверкамі не таму, што бачаць у веры нейкія недарэчнасці, а таму, што, маючы бездапаможны розум і прытупленыя распусным жыццём пачуцці, не могуць ні адчуваць, ні кахаць, ні разумець праўду рэлігіі. Дык я маўчаў, бо якая карысць спрачацца з людзьмі, якія маюць такія абмежаваныя веды і пачуцці. Гэта праўда. Яны не разумеюць, што значыць быць добрым чалавекам, а думаюць толькі пра заслугі ды гербы сваіх продкаў. Але чаму ж не пераймаць іх у даўніх цнотах? Даўней шанавалі веру, і Бог дабраслаўляў жыццё. Стась, перапыняючы размову, сказаў бацьку: «А хто сёння будзе апавядаць гісторыі?» «Твая чарга», — сказаў той, усміхаючыся. «Я, тата, раскажу пра Твардоўскага». «Добра, раскажы пра яго, будзем усе слухаць». «О, я шмат чуў пра Твардоўскага», — сказаў пан Латышевіч. «Гэта быў вялікі чарнакніжнік, але Стась, можа, раскажа нешта новае». Твардоўскі і вучань. «Гаспадар, у якога мы жывём, — сказаў Стась, — апавядаў нам, што Твардоўскі хадзіў у школы ў Полацку, вучыўся добра, ды толькі не слухаўся настаўнікаў, пакрыёма чытаў забароненыя кніжкі
і такім чынам дайшоў да таго, што зусім не баяўся смяротных грахоў. Нарэшце навучыўся чарнакніжніцтву і душу сваю прадаў злому духу, а прафесар і ксёндз-прэфект нічога пра гэта не ведалі і зрабілі яго дырэктарам некалькіх шкаляроў з пачатковых класаў. Твардоўскі у вольны ад заняткаў час бавіў даручаных яму вучняў, сяды-тады паказваючы ім дзіўныя рэчы. Аднаго дня надвор'е было яснае і ціхае. Вучні ў пакоі зачыненага вакна пускалі ў паветра мыльныя бурбалкі. Твардоўскі, стоячы побач, сказаў: «Глядзіце, на вашых бурбалках д'яблікі лётаюць у паветры». І сапраўды яны ўбачылі, што на мыльных бурбалках сядзелі нейкія стварэнні накшталт крылатых купідонаў. Вочкі маленькія, светлыя, робячы дзіўныя грымасы, пазіралі на ўсіх. Адзін перапалоханы шкаляр закрычаў: «Езус Марыя!» І ўсё вока мгненна знікла, а пра гэта ані ксёндз-прэфект, ані прафесары нічога не ведалі. Сярод тых шкаляроў быў Гугон, якога Твардоўскі любіў болей за іншых. На праходках за горадам найбольш з ім гутарыў, калі Гугон хацеў што купіць і прасіў грошай, ніколі яму не адмаўляў. Хваліў яго заўсёды, нібыта той вучыўся лепей за іншых. Твардоўскі а 9 гадзіне вечара, калі студэнты клаліся спаць, меў звычку выходзіць з дому і да поўначы бавіўся дзе-небудзь у горадзе, у сваіх знаёмых. Асобны пакой, дзе ён часам займаўся адзін, зачыняў на замок. Ніхто з калегаў не ведаў, якія ў яго былі кніжкі, і Гугону не дазваляў заходзіць туды аднаму. Неяк ён выйшаў з дому і, забыўшыся, пакінуў ключ у замку і дзверы незачыненымі. А 10 гадзіне усе пайшлі спаць. Гугон жа не тушыў святла і сядзеў адзін. Калі прабілі поўнач на званіцы езуіцкага касцёла, а Твардоўскі яшчэ не вярнуўся дадому, Гугон убачыў у замку ключ і незачыненыя дзверы. Уваходзіць у пакой. На стале бачыць велізарную кнігу ў старасвецкім пераплёце з пергаменту. Зірнуўшы ў яе, ён здзівіўся, бо першы раз у жыцці сустрэў белы друк на чорнай паперы. І ледзь прачытаў паўстаронкі, з'явіўся перад ім чараваты карузлік. Вочы свяціліся белым агнём, твар чорны, як вугаль. «Навошта ты мяне выклікаў?» – сказаў злы дух, гледзячы на Гугона, але таму заняло мову ад пярэпалаху. Угневаны шатан выцяў яго і забіў на месцы, а сам знік. Пасля поўначы Твардоўскі вярнуўся дадому і знайшоў у пакоі мёртвае цела свайго прыяцеля і разгорнутую кнігу. Зразумеў усё і хуценька выклікаў да сябе шатана. «Чаму ты забіў няшчаснага юнака?» – спытаўся гневна чарнакніжнік. «Таму, – сказаў злы дух, – каб не раскрыў тваю таямніцу ўсім, хто не павінен ведаць пра яе». Тут трэба было зрабіць іначай, ані ты, ані я ажывіць яго не можам. Цяпер мяне могуць пакараць як забойцу. Трэба затаіць гэтае злачынства. Залазь у яго цела. Будзеш Гугону замест душы, пакуль не прыйдзе яму час паміраць. Д'ябал імгненна залез у цела, і Гугон ажыў. Але стаў зусім іншым. Вочы блішчалі, ды гэты бляск быў прыкры. Твар у яго быў той самы, ды ў ім было штосьці агіднае. Прыйшоў ён у школу. Прафесары і аднакласнікі бачылі ў ім нейкую перамену, аднак ніхто не мог дазнацца таямніцы. На імшы паводзіў сябе нясціпла, смяшыў іншых, а калі ксёндз падносіў святое прычасце, дык ён не мог вытрываць і выбягаў з касцёла, прыкладваючы хусцінку да носа, нібыта спыняў кроў. Калі пакаранні і напаміны не дапамагалі, яго выгналі са школы, і ён заўсёды быў вялікім непрыяцелем усім езуітам. На ксяндзоў пісаў пасквілі,
філасофстваваў, выступаў супраць святой рэлігіі, усім паказваў паганы прыклад, хто толькі з ім пачынаў размову. Пасля пакінуў Полацак і невядома, дзе згінуў. «Брава, Стась!» – сказаў пан Сівоха. «Кароткае апавяданне, але добрае. Пэўна, сёй той з нашых маладых панічоў і цяпер яшчэ паўтарае думкі таго д'ябла, што быў у гугонавым целе». «Гэта навука, Стась», – сказаў дзядзька, – «што трэба ўнікаць злых людзей. Сяброўства з Твардоўскім загубіла гугона, і шатан атрымаў магчымасць распаўсюджваць зло». «О, калі б той пан Гугон, — сказаў Латышевіч, — у сваім жыцці на гэтым свеце быў суддзёю, сакратаром або іншым якім чыноўнікам, дык што б рабілася?» У час гэтай размовы пані Мальгрэта прынесла ліст з чаляднага пакоя і сказала: «Якуш прыйшоў, вось ліст ад пана Марагоўскага». Дзядзька прачытаў і, аддаючы мне, сказаў: «Пан Марагоўскі вельмі ласкавы да цябе, просіць, каб ты да яго прыехаў. Можаш сабе ехаць заўтра пасля святой імшы і пабыць дзён колькі. Але няхай зойдзе сюды Якуш. Гэта чалавек гаваркі, вельмі я ўпадабаў ягонае апавяданне пра ваўкалака». Калі той зайшоў у пакой, дзядзька загадаў даць яму выпіць, закусіць, а сам загаварыў пра гасцей, якіх бачыў у доме пана Марагоўскага. Найбольш дзіўным майму дзядзьку здаўся доўгавалосы, худы, вусаты пан Чубкевіч, які заўсёды бубнеў пра знакамітасць сваіх продкаў, пра намер ажаніцца, бо яго справы ў крытычным стане і абавязкова трэба шукаць жонку, якая б мела, прынамсі, хоць 200 душ пасагу. Пачуўшы пра Чубкевіча, Якуш пагардліва зморшчыўся і сказаў, ківаючы галавою: «Няхай бы той Чубкевіч перш глянуў на сябе, чаго вартая ягоная душа. Прадаваў маладых хлопцаў і дзяўчат бог ведае якім людзям, не зважаючы на слёзы бедных матак. Памучыў людзей, адкажа перад Богам. Хай бы сабе пашукаў белую сароку, адпаведная пара была б. Дзіўлюся, што наш пан, які пра сваіх падданых клапоціцца, як бацька пра дзяцей, запрашае яго да сябе». «Ты раскажы мне, — папрасіў дзядзька, — што гэта за белая сарока, пра якую згадаў?» «А ўжо лепей пану пра белую сароку распавяду, чым гаварыць пра Чубкевіча. Няхай яго Бог карае». Апавяданне 8. Белая сарока. Вы, панове, ведаеце акружанае цёмным лесам возера Язна, дзе мяжуюць 3 паветы – Полацкі, Себецкі і Невельскі. Недалёка ад гэтага возера быў вялікі маёнтак. Жыў ім пан, якога і цяпер, успамінаючы, называюць скамарохам, і ён меў падданых у тых 3 паветах. Дык вось, той пан скамароха быў надзвычай неспакойнага нораву, фанабэрлівы і хцівы, да суседзяў ездзіў толькі з прэтэнзіямі, меў грошы і заўсёды судзіўся, крыўдзіў бедных, удоў і сірот. Яго падданыя мелі пекла на гэтым свеце. Рэдка хто наведваў яго дом. Пры ім неадступна быў вялізны чорны сабака. Лёкаі заходзілі ў пакой толькі тады, калі ён свістам даваў ведаць, што нехта з іх патрэбны. Скамароха быў адзін у пакоі. Ён, як зазвычай, пазіраў люстэрка, падкручваў вус і уважліва прыглядаўся да свайго круглага твару, што, як кажуць, быў накшталт поўні. Пасля сеў у фатэль, закурыў люльку і задумаўся, а побач на падлозе заснуў чорны сабака. Між тым, калі ён перабіраў у думках розныя спосабы, як павялічыць свае ўладанні, на зямлю апусціўся вечар і шэры змрок. Нечакана над яго жытлом павіселі хмары, зашумеў за сцяною вецер,
і лінуў дождж. У пакоі цёмна, толькі цьмяна свяціліся шыбы. Ледзь скамароха ачнуўся ад думак, як бліскавіца асвяціла пакой, і ён убачыў, што некая дзіўная і страшная постаць стаіць у кутку ля дзвярэй. Пан спалохана закрычаў, стаў клікаць да сябе лёкаю, але грымота і шум ветру глушылі крык. Ніхто не пачуў яго і не прыбег. Высокая, худая постаць падышла да пана. «Не крычы», — сказала яна. «Ніхто не пачуе твой голас, і твой чорны сабака моцна спіць». «Хто ты і як сюды трапіў?» «Пачакай крыху, і пра ўсё даведаешся». Кажучы гэта, госць выкрасаў агонь і запаліў свечку, якая стаяла на стале перад люстэркам. Пры святле скамароха ўбачыў дзіўнае стварэнне. Чалавек на танюсенькіх нагах, худы, вочы круглыя, дробным і вострым тварам падобны да птушкі. Закрычаў пан дрыготкім голасам: «Які жахлівы твар! Бачу перада мною злы дух!» «Не крычы, я падобны да цябе і магу табе шмат добрага зрабіць». «Чаго ты сюды прыйшоў? Ды так ціха, што і сабака не ўчуў». «Чуеш шум навальніцы? Я схаваўся тут ад залевы і перуноў, а сабака зараз спіць моцным сном і датуль будзе спаць, пакуль я не абуджу яго. Скажы, хто ты?» «Сядзь у свой фатэль, супакойся на хвіліну, і ўсё раскажу табе. Я ўдзень адпачываю, а пасля захаду сонца блукаю па свеце і выведваю, пра што людзі думаюць, пра што гавораць, што ядуць і п'юць. Ведаю сакрэт, як наслаць моцны сон на сабакі варту. Слухаю, пра што гаворыць прасталюдзін, і выведваю думкі паноў. Маё вока хуткае, а слых такі тонкі, што за сцяною, няхай гэта будуць найтаўсцейшыя муры, магу чуць шэпт. Па рысах твару пазнаю характары людзей, змушаю іх гаварыць паміж сабою і памятаю пра ўсё. Заходжу праз маленькую шчылінку, і дзверы не рыпяць, калі я іх адчыняю». Скамароха свіснуў, клічучы да сябе людзей, і штурхануў нагою сабаку. «Дарэмна свішчыш, ніхто не пачуе. Шуміць вецер, ліе дождж, і сабаку не абудзіш. Чаго ты блукаеш па свеце? Навошта ты ўсё выведваеш?» «Я пасланец белае сарокі, даведаўся пра твае памысныя думкі і прывабныя намеры». «І хто ж тая белая сарока, якую ты ўзгадаў?» — спытаў стрывожаны гаспадар. «О, белая сарока мудрасцю свет здзіўляе. Яе твар цуд прыгажосці, постаць высокая, велічная, адзенне з дарагіх дыяментаў і перлаў, жыве ў палацы, якога ты яшчэ ніколі не бачыў. Ёй кланяюцца багатыя паны і мудрыя галовы. Духі па яе загадзе здабываюць скарбы з зямлі і мора. Дзікіх мядзведзяў прывучыла да сябе, і яны, як пакорлівыя сабакі, заўсёды гатовыя ёй служыць. Словам, яна мацнейшая за ўсіх чарнакніжнікаў. Толькі часам убіраецца ў пёры белыя птушкі, калі хоча бачыць тых, хто спрыяе ёй, і іх узнагароджвае, узбагачае, робіць шчаслівымі». Бледны скамароха, гледзячы на пасланца, вымавіў: «Дзіўныя і незразумелыя рэчы мне кажаш. Заўтра гэтай парою я буду ў цябе, і белая сарока прыляціць пад твой дах адпачыць. Пастарайся прыняць яе добра і будзь у размове абачлівы. А поўначы лёкай няхай не заходзяць у твой пакой, няхай першы візіт гэтае пані будзе таемны». Ён адчыніў вакно, паглядзеў угору. Хмары разышліся, толькі вецер шуміць. Здаецца, стрэлы перуноў не спаткаюць мяне на дарозе. Не міне і паўгадзіны, як буду размаўляць пра цябе з белаю сарокаю. Сказаў гэта і выскачыў у вакно.
Гаспадар бачыў толькі быццам нейкі чорны звер прабег праз панадворак. Імгненна знік страшны госць. Доўга скамароха стаяў, нібыта слуп сярод пакоя. Некая трывога апанавала думкі, і дрыготка прабегла па целе. Што значыць гэты прывід? Няўжо гэта відма? А можа, злы дух хоча ўблытаць яго ў нейкае няшчасце? На сцяне прабіў гадзіннік. Скамароха зірнуў на яго і ўбачыў, што ўжо поўнач. Свіснуў. Сабака прачнуўся, натапырыў поўсць, вочы загарэліся агнём, і ён, скуголячы, абышоў пакой. Прыбеглі лёкаі і, стоячы ля дзвярэй, чакалі панскага загаду. Таму з паўгадзіны, не больш, я клікаў вас да сябе, але аніводзін не з'явіўся. Што гэта значыць? Мружыце вочы на святле? Спалі? Мала вам ночы, гультаі? Першы лёкай. Не ведаю, пані, што гэта такое, але на нас напала некая туга. Мы доўга сядзелі моўчкі, не маглі слова прамовіць адзін да аднаго. Потым адчулі ў сабе незвычайны цяжар, стомленыя вочы не маглі глядзець, і мы ўсе мімаволі заснулі. Скамароха нейкі час стаяў задуманы. А ці мроілася вам што-небудзь у сне? Першы лёкай. Мне сніўся дзіўны сон. Бачыў старога пана, нябожчыка, быццам з ім пераходзіў некую пустэльню, дзе шмат было страшных вужакаў. Яны ўвесь час заступалі пану дарогу, нібыта хацелі утнуць. Ён журботны, не кажучы мне ані слова, ўсё далей і далей ішоў сярод нейкіх скалаў. Потым бачыў я мясцовасць зусім непадобную да нашых ваколіц і нейкія руіны. На захадзе ў чорных хмарах гасла сонца і шумеў голы лес. Я ўбачыў недалёка ад дарогі жахлівых звяроў і закрычаў: «Пане, давайте вернемся до хаты, нас напаткае цёмная ноч, а падарожжа небяспечнае». «О, доўгая і страшная будзе ноч», — адказаў ён мне плачучы. «Няхутка звон і ранішняя малітва прывітаюць узыход сонца. Гэтых звяроў я не баюся, але цябе яны могуць загрызці, дык не адыходзься ад мяне». Тут пачвары кінуліся на нас. Я перапалохаўся і страціў прытомнасць, а цяпер вось абудзіўся і яшчэ дрыжу ад страху. Другі лёкай. А мне здавалася, што я хадзіў ля каламутнай рэчкі, а на берагах з аднаго і другога боку тырчалі камяні, і яны былі падобныя да нейкіх сядзячых людзей у доўгіх брудных апранахах. Потым мне сустрэўся волат, тоўсты, шыракаплечы, вочы страшныя. Хацеў ад яго ўцячы, але ногі мае былі нібы закутыя ў кайданы, з месца зрушыцца не мог. Ён падышоў да мяне і выцеў так моцна, што я заляцеў амаль на самую сярэдзіну рэчкі. Калі мяне несла вада, я крычаў, просячы дапамогі, ды на мой крык толькі камяні адказвалі дзікім смехам, і гул ад іх здзекаў лунаў над берагамі. Пасля я ўбачыў, здалёк мой бацька падымаў да неба рукі, і маці млела, бо мне не маглі дапамагчы. Затым зноў нечаканая перамена. Я стаяў над некаю прорваю, і там мяне зноў спаткаў той страшны чалавек. Ён папхнуў мяне ў прорву, і я імгненна прачнуўся ў вялікім страху. Трэці лёкай. Мне снілася бура. Яна зрывала дахі з дамоў, а вецер нёс нейкага шатана і скінуў яго перад самым ганкам. Годзе ўжо слухаць гэтае глупства. Шум ветру, вільготнае паветра наслалі на вас цяжар і санлівасць, а гарачая кроў абудзіла ў галовах мудрагелістыя мроі. Ідзіце да сябе і кладзіцеся спаць. Скамароха зноў у адзіноце неспакойна хадзіў па пакоі. Дзіўныя думкі круціліся ў ягонай галаве. Жахлівая здань увесь час стаяла перад ім. Уздрыгваў, прыгадваючы агідную постаць, але золата любіў так, што хацеў мець яго як мага болей, няхай сабе і з шатанавых рук. І прыгажосць белае сарокі вабіла яго. Хацеў пабачыць яе як найхутчэй і быць у ліку яе прыяцеляў.
Ён то парывіста хадзіў па пакоі, то, задумаўшыся, стаяў як слуп. Браў кніжку і адразу кідаў яе ды гладзіў свайго сабаку. Спадзяваўся, што стомленыя думкі супакоіць сном, але імгненна ўскокваў з ложка, запальваў святло і думаў усё пра адно. Толькі перад узыходам сонца крыху задрамаў, ды і ў тым неспакойным сне мроіўся яму пасланец белае сарокі. Ціхі ранак. Ужо сонца было высока. На пагорках пасвіліся чароды, а ратыя працавалі ў полі. Пан Скамароха на ложку разважаў пра дзіўны ўчарашні выпадак і прарочыя сны. Нарэшце свіснуў. Прыбег лёкай і стаў чакаць загаду. Паспяшайце, каб сёння ўсе пакоі былі як найлепей прыбраныя. Вымыць падлогу, сцены і столь добра агледзець, каб не было пылу і павуціны. Таксама адпаліраваць мэблю і бронзу, люстры, каб адбівалі найяснейшае святло, абразы, рамы і шыбы ў вокнах старанна пачысціць, каб былі як новыя. Скажы эканому, каб паўсюль вакол маёнтка таксама быў парадак. «Пан сёння чакае нейкіх знакамітых гасцей?» – спытаў здзіўлены лёкай. «Не твой клопат ведаць, каго чакаю, выконвай, што чуў. Ідзі, гэты мой загад перадай іншым». Сказаўшы гэта, пан Скамароха выйшаў у парк, доўга хадзіў у задуменні, пад шатамі ліп, свіснуў, паклікаў сабаку да сябе і пайшоў у поле. Блукаючы паўсюль, нецярпліва чакаў вечара. Тым часам лёкай, гаворачы між сабою, дзівіліся нечаканай перамене пана, апавядалі адзін аднаму страшныя сны, якія бачылі ў час учарашнія буры. А між тым праца ў пакоях ішла спорна, і перад захадам сонца адпаліраваная мэбля, бронза і люстры былі як новыя. Вось ужо і вечарэе. Скамароха загадаў лёкаем вывесці сабаку і каб ніводзін з іх не заходзіў да яго, пакуль не пакліча. Самотна ходзячы па пакоі, паліў люльку. Пасля адчыніў вакно. Усюды панавала цішыня, і ўжо колькі зорак свяцілася на небе. Запаліў свечку, паставіў на стале. І тут убачыў у куце учарашняга госця. На тонкіх нагах вочы, як дзве іскрынкі, кідалі святло, і дзікая усмешка прабягала па яго брыдкім твары. Перапалоханы Скамароха адскочыў на некалькі крокаў і сказаў: «Не магу глядзець на цябе без агіды, твой твар мне страшны». «Слабыя нервы маеш. Калі пазнаёмімся бліжэй, дык на ўсё будзеш глядзець без прыкрасці ды страху, і лепш уладкуешся на свеце. Ты добра падрыхтаваўся прыняць госцю. Зараз яна прыляціць». Толькі сказаў гэта, залятае ў вакно сарока, большая і зграбнейшая за іншых сарок. Пёры на ёй белыя, як снег, вочы чорныя. Апусцілася на стол. Здзіўлены гаспадар пазірае на жвавыя і імклівыя рухі прыгожыя птушкі. Яна зляцела на падлогу, і вось ужо стаіць пасярод пакоя кабета чароўнае красы. Рост высокі, твар ружовы, вочы вялікія, поўныя прывабнасці, на галаве і на ўсім адзенні зіхацяць дыяменты і каштоўныя камяні. Скамароха аслупянеў, слова вымавіць не насмельваецца. Яна ж такімі словамі перапыніла маўчанне. Калі ляцела, дык бачыла прыгожыя горы і лясы гэтыя краіны. Тут вельмі шмат азёраў. Думаю, жыхарам нічога не бракуе. «Так, пані», – сказаў з паклонам ціхім голасам гаспадар. «Наш край прырода надзяліла ўсім, што толькі трэба чалавеку. Я даўно мелася пабываць тут, спазнаць гэты край, яго жыхароў. Спадзяюся, што знайду тут сабе зычлівых прыяцеляў. Шмат хто будзе мець за шчасце ўбачыць пані. А як маюцца тутэйшыя падданыя?» «І яны шчаслівыя. На лугах і пагорках даволі травы для вялікіх чародаў». Белая сарока села на крэсла,
а пан скамароха ля яе. Доўга апавядаў ёй пра ваколіцы, што ляжаць на берагах дрысы і дзвіны. Расказваў, хто і як жыве тут, якую славу мае сярод суседзяў, якія даходы з маёнткаў. Расказваў, як гандлююць з рыгаю, калі разальюцца вясною рэкі, і якая выгада ад таго жыхарам гэтага краю. Размова без перапынку цягнулася да поўначы. Я яшчэ наведаю гэты край. І ты пазнаёміш мяне са сваімі добрымі суседзямі. А зараз мушу спяшацца дадому. Ужо поўнач, а дарога далёкая. Сказаўшы гэта, пакланілася гаспадару, імгненна перамянілася ў белую сароку і вылецела ў вакно. Скамароха доўга стаяў здзіўлены і глядзеў туды, дзе схавалася яна ў начной цемры. Вярнуўшыся да крэсла, на якім сядзела гэтая прыгажуня, убачыў пасярод пакоя яе пасланца. Той трымаў велізарны мех золата. Белая сарока ахвяруе табе гэты падарунак, каб быў верны сам і іншых знайшоў адданых ёй. Яна наведае твой дом, калі тут ужо будзе некалькі тваіх суседзяў, сапраўды зычлівых да яе. Сказаўшы гэта, пасланец выскачыў у вакно і знік. Скамароха самотны хадзіў па пакоі. Дзіўныя мроі круціліся ў ягонай галаве. Багаты ўбор і незвычайная прыгажосць белай сарокі і цяпер стаялі ў яго ўваччу. Ні на хвіліну не мог забыць пра яе, і ад гэтых думак прапаў сон. Ні на волас не заснуў, а ўжо ўсё прачнулася, і сонца было высока. Свіснуў. На пана ў выкалік прыбег лёкай, і, скуголячы, ускочыў у пакой чорны сабака. Гладзячы сабаку, скамароха загаварыў да слугі. «А што, і сёння, можа, мучылі вас жахлівыя сны?» «Ах, пане, нейкая туга напала на нас і гэтыя начы», — адказаў лёкай. «Ва ўсіх нас сон быў кароткі і неспакойны. Вартаўнікі распавядаюць, што чулі яны ўначы, як па вёсках вылі сабакі, рыкала жывёла, і бачылі, як з поўначы, шугаючы полымем, ляцеў цмок, і іскры сыпаліся з яго. Пэўна, нёс золата для нейкай душы, што пабраталася з д'яблам. А аканом казаў, што некаторыя бачылі кабету, якая плакала на цвінтары, ды так, што яе голас наводзіў на ўсіх трывогу і смутак». Скамароха, крыху змяніўшыся з твару і задумаўшыся, шпарка прайшоўся па пакоі. «Не кажы мне больш такое лухты. У вас заўсёды ў размовах нейкія цуды і прароцтвы. Вы як тыя забабонныя бабы. Кожная рэч вас узрушае і пазбаўляе спакою. Скажы, каб запрагалі коней, паеду сёння да пана Л і пана С, а можа і іншых суседзяў наведаю». Ездзячы ад маёнтка да маёнтка, ён усюды з захапленнем апісваў прыгажосць, багацце, розум і шчодрасць белае сарокі. Са здзіўленнем усе слухалі гэтыя апавяданні і розныя пра іх казалі. Некаторыя даводзілі, тут схавана нейкая здрада і што заплацяць за яе вялікім няшчасцем. Іншыя радаваліся і прасілі пана скамароху, каб пахваліў іх перад белаю сарокаю, калі яна другі раз наведаецца ў ягоны дом, і з нецярплівасцю чакалі дня, калі змогуць яе ўбачыць. Прыехалі да скамарохі госці. Былі яны ўсе з ліку заўзятых прыхільнікаў сарокі, хоць бачыць яе яшчэ не мелі мажлівасці. З самага пачатку забаранілі лёкаем заходзіць у святыліцу, каб тыя не чулі сакрэтных панскіх размоў. Келіхі з цудоўным віном стаялі на стале. Скамароха весела апавядаў, якую гаворку меў некалі з белаю сарокаю. Натхнёна і з запалам гаварыў пра яе розум і хараство, даводзячы, што за ўсё жыццё не бачыў нават на дасканалых і дарагіх карцінах такіх высакародных і прыгожых кабетаў. Гадзіннік прабіў поўнач. Ноч была пагодная, ціхая, і поўня свяціла ў адчыненае вакно. Гаспадар наліў у келіхі віно.
Вып'ем за здароўе пані, якая ўвесь час была галоўнаю асобаю нашых прыемных размоў. Ледзь сказаў, з хуткасцю бліскавіцы залятае ў вакно белая сарока і апускаецца на стол пасярод поўных келіхаў. Уражаныя гэтым, усе, гледзячы на яе, паўскоквалі са сваіх месцаў. Нечаканае маўчанне ў пакоі. Зрабіўшы колькі хуткіх рухаў на стале, яна зірнула на гасцей, лёгка, як вецер, зляцела на падлогу, і вось ужо бачаць усе перад сабою кабету. Дзіўнае прыгажосці, усю ў дыяментах і перлах. Здалёк спяшалася да вас, спадзеючыся знайсці тут зычлівых сваіх прыяцеляў, сказала яна. Не памылілася ў спадзяваннях. Бачу ў гэтай грамадзе усе добрыя сэрцы. Я ўмею ацаніць іх жаданні і буду шчыра думаць пра ваша шчасце. Так, пані, сказаў гаспадар, імя вашай мосці увесь гэты час нязменна было на нашых вуснах. Усе, каго пані бачыць перад сабою, найшчырэйшыя вашы прыхільнікі і самыя адданыя лёкай да скону. Затым белая сарока села ў крэсла, ласкава размаўляла з кожным госцем, распытвала пра гаспадарку і прыбытак з маёнткаў, выказвала свае заўвагі і давала парады. Хутка бег у гэтых размовах час. Гаспадар узяў са стала поўны келіх і сказаў: «Давайце вып'ем за здароўе нашай пані». І ўсе госці з поўнымі келіхамі ў руках закрычалі разам: «Няхай жыве белая сарока!» і выпілі да дна. Яна ўстала з крэсла, дзякуючы ўсяму застоллю, пакаштавала віна і паставіла келіх на стол. Так амаль уся ноч прамінула ў размовах і віватах. Ужо заранка паказалася на небе, заружавеліся воблакі перад узыходам сонца. Яна падзякавала гаспадару за гасціннасць, а гасцям за іх зычлівыя пажаданні, перамянілася ў белую сароку і вылецела ў вакно. Кажуць, што яна гэткім чынам наведвала начамі ўсіх тых, з кім пазнаёмілася ў доме пана Скамарохі, і ўсюды за яе здароўе лілося віно і гучалі віваты. У хуткім часе пачалі спраўджвацца прадчуванні простых людзей. Тая страшная чараўніца патаемна разаслала ва ўсе бакі шкоднікаў, каб яны крыўдзілі бедных сялян. Раскажу панам выпадак, які ў той час здарыўся недалёка адсюль, у вёсцы Клішкова. Там усе пра гэта і зараз успамінаюць. Дойныя каровы усе адразу пачалі сохнуць, і малако ў іх зусім прапала. Бясспрэчна, чары. Па ўсіх ваколіцах былі чуваць скаргі і нараканні, ды няможна было ўведаць, адкуль прыйшло тое зло. Выпадкам адзін вартаўнік з Клішкова перад самым узыходам сонца, вяртаўшыся дадому, убачыў, што сарока, белая як снег, вылецела з хаты аднае кабеты, якой пан у той вёсцы пабудаваў новую хату з вялізнымі вокнамі. Вартаўнік расказаў гэта іншым. Сталі падазраваць, што там жыве чараўніца, пачалі сачыць рознымі спосабамі, каб вывесці на чыстую ваду гэта злачынства. Нарэшце пра ўсё даведаліся дзіўным чынам. Калі чараўніца на купалле, схаваўшыся ў дзікім лесе, брала ў прыгаршчы расу і заклікала злых духаў, каб яны, збіраючы з усіх ваколіц малако, напаўнялі яе посуп, а нанятая за колькі дзён перад тым пахолка, не ведаючы пра намеры свае гаспадыні, павымывала ўсе гліняныя збанкі і драўлянае начынне, перакуліўшы, паставіла сушыць. Злыя духі, не ўбачыўшы гэтага, цэлую ноч насілі малако, вылівалі на падлогу, і раніцай уся вёска ўбачыла, што з-пад чараўніцынай хаты плыве глыбокая малочная рака. Не мінула б чараўніцу смерць, ды калі даведалася пра ўсё, імгненна ператварылася ў птушку і адляцела недзе далёка.
Тады было шмат заломаў у жыце. З'явіліся такія порсткія звяркі, што забіць іх было немагчыма. І яны па аборах стрыглі авечак, а мядзведзі, нападаючы ўсюды на пчальнікі, нішчылі пчол. Яшчэ больш дзіўную рэч скажу панам. Паўсюль сноўдаліся такія зграі ваўкалакаў, што страх было выйсці ў поле. «Чаму ты іх называеш ваўкалакамі?» – спытаўся дзядзька. «А можа, гэта былі сапраўдныя ваўкі, што набеглі з іншых лясоў, ратуючыся ад пажараў? Гэтак мядзведзі і іншыя звяры пераходзяць з аднае мясціны ў другую». «Ведаю добра, – сказаў Якуш, – што гэта былі ваўкалакі, бо, як апавядаюць, шыі ў некаторых з іх былі белыя, чорныя і іншых колераў». «А чаму такія розныя?» «Бо яны людзі, перавернутыя ў звяроў, якога колеру раней насілі хусткі на шыях. Такая поўсць на шыях зрабілася». «Дзіўныя, кажаш, рэчы, але праўдзівыя. Нешчаслівы быў час, наракалі на гора сваё людзі, раздзірала сэрца выццё ваўкалакаў. Што ж потым здарылася з панам Скамарохам і іншымі прыхільнікамі белае сарокі?» Белая сарока, пачуўшы людскія праклёны і даведаўшыся ад д'яблаў, што стральцы з набітымі стрэльбамі сочаць за ёю, адляцела далёка і больш не з'яўлялася ў нашым краі. Але зло, якое яна пакінула, распаўзлося па наваколлі. Тыя, што пілі віно за яе здароўе, п'юць слёзы няшчаснага люду. Пан Скамароха выехаў з гэтай мясцовасці і, кажуць, быццам ён у палацы белае сарокі, у абліччы страшнага мядзведзя вартаваў яе незлічоныя скарбы. Тут Якуш скончыў сваю аповесць пра белую сароку, узяў шапку. «Куды спяшаешся?» – спытаўся дзядзька. «Ці табе пан казаў абавязкова сёння вярнуцца?» «Пан дазволіў мне зайсці ў карчму на ігрышча, пабачыцца са знаёмымі ды павесяліцца, а заўтра перад світаннем, перш чым устануць у маёнтку, абавязкова трэба быць дома. Ужо сонца нізка, хутка цямнець пачне. Кланяйся ад мяне пану і скажы, што Янка заўтра пасля святой імшы абавязкова ў яго будзе». Апавяданне 9. Пакутны дух. У час размовы завальні з гасцямі сляпы Францішак сядзеў моўчкі, а калі Якуш апавядаў пра белую сароку, заглыбіўся ў нейкія журботныя думкі. Але па твары можна было бачыць, што гэтае апавяданне моцна кранула ягоную душу. Дзядзька, каб перапыніць яго маўчанне, сказаў: «Пан Францішак доўга ўжо маўчыць, і, здаецца, яго нешта хвалюе. У дзяцінстве ўжо скончыліся мае вясёлыя забавы, калі дзень схаваўся ад мяне. Сярод ночы, якая ніколі не сканчаецца, увесь час чую скаргі няшчасных людзей. Пакуты іншых балюча раняць сэрца таго, хто і сам тое зазнаў. Ат, Бог міласэрны, усяму некалі будзе канец. Янка, папрасі прынесці нам гарэлкі і закускі. Ужо час падсілкавацца. Наш век кароткі, нап'ёмся водкі». Калі выпілі і закусілі, дзядзька сказаў гасцям: «Дзякуй Богу, праз некалькі гадзін прыйдзе Новы год. Міласэрны Бог дазволіў нам сустрэць яго ў добрым здароўі. Пакуль певень праспявае поўнач і міне апошняя гадзіна года, пан Францішак раскажа нам што-небудзь, калісьці ім чутае на свеце, бо ў сваім жыцці ён шмат сустракаў людзей і памятае ўсе размовы з імі. А пасля чарга пана Сівохі. Мае апавяданні наўрад ці могуць усім падабацца, бо я памятаю толькі сумныя.
Яны ў нашым краі ўсе сумныя, сказаў Сівоха, і мае гісторыі нікога не насмешаць. Няхай пан Францішак пачынае, а я тым часам, можа, што-небудзь прыгадаю. Згодны, калі ўжо такая воля гаспадара і гасцей, сказаў сляпы і пачаў апавяданне. Гадоў колькі таму ехаў я з Полацка ў Невель. Выехаўшы з горада, хутка апынуўся сярод лясоў. Над галавой шумелі дрэвы, конь мой ішоў паволі, быццам з нагружанай фурманкаю па пясчаных пагорках. Я сядзеў, марачы пра сёе тое, а таварыш мой ішоў пешшу. Перапыняючы мае думкі, ён сказаў: «Праехалі 25 вёрст. Ужо недалёка вёска і карчма бабавікі. Трэба, каб конь там адпачыў крыху. Яшчэ некалькі вёрст і будзе рэчка і добрая паша. Напасвіўшы добра каня, будзем ехаць усю ноч, бо дзённая спякота і нас мучыць, і каня мардуе». Я ахвотна згадзіўся з яго парадаю. Прыехалі ў вёску. Мой таварыш завіхаўся каля воза, а я, седзячы ў карчме, слухаў размовы і розныя думкі тутэйшых сялян пра нейкага незнаёмага чалавека. Потым завязалася між імі спрэчка. Адны даводзілі, што ён, гнаны лёсам, а таксама нявінна пакутуючы ад людзей, мусіць туляцца па свеце. Іншыя ж называлі яго гультаём і шкадлівым чалавекам, з якім страшна сустрэцца. І гэтая іх спрэчка такая была гарачая, што даходзіла да бойкі. «Ужо які тыдзень, — сказаў адзін з іх, — як ён з'яўляецца ў розных мясцінах нашай ваколіцы. Нібыта ёсць такія, хто ведае яго, ён бывае ў іх і, забавіўшыся там нейкі час, зноў выходзіць, каб блукаць па гарах і лясах. Ён спакойны і лагодны. Кажуць нават, што бачылі некаторыя, як, спаткаўшы убогіх, даваў ім кавалак хлеба або дзяліў між імі апошнія грошы. Пэўна, ён звар'яцеў, калі апошні кавалак хлеба або апошнія грошы аддае іншым, не думаючы пра заўтра. Разумны чалавек найперш павінен забяспечыць сябе. Век пражыць, не поле перайсці, дык няхай кожны думае пра сябе. Якое гэта жыццё, калі свае нары не маеш, каб схавацца ад дажджу і буры? Такі чалавек не заслугоўвае ў мяне і слова добрага». Трэці загаварыў да мяне: «Едзеш, як бачу, у Невель. Будзь асцярожны, каб не сустрэцца з якім няшчасцем. У нашых лясах бывае часам небяспечна. І пра таго незнаёмага Бог ведае, што думаць». «Я не баюся, — кажу, — скарбаў з сабою не вязу». «Калі так, то шчаслівыя дарогі». І ўся грамада, спрачаючыся, выйшла з карчмы. Неўзабаве прыйшоў мой таварыш. «Каня запрог, — кажа, — паедзем далей, лепей там, ля рэчкі, дзе шмат травы і вады, адпачнём болей». Сказаўшы гэта, ён дапамог мне дайсці да воза. Мы былі ўжо на прызначаным на папас месцы. Фурманка наша стаяла на беразе рэчкі. Таварыш мой павёў каня туды, дзе бачыў болей травы. Я сядзеў пад дрэвам. Дзень набліжаўся да вечара, надо мною тужліва скардзілася зязюля, і непадалёку ў кустоўі салоўка не спыняў сваіх пяшчотных і прыгожых песень. Я самотны акунуўся ў прыемныя ўспаміны. «Цудоўны вечар», — сказаў нехта побач, перапыняючы мае думкі. «Цудоўны вечар», — адказваю. «Ціха ўсюды, і як чароўна вакол спяваюць салоўкі». «Але бачу, ты маеш толькі палову прыемнага, бо чуеш птушыныя спевы, а блакіту неба, вясновыя аздобы гор і лясоў не бачыш?» «Даўно туляюся па свеце, не заўважаючы яго. Прыкра не бачыць свет, але прыкра таксама мець добрыя вочы і бачыць далёка. Чалавек не можа бачыць і чуць далей, як яму прырода дазволіла. А ці верыш, што ёсць цуды на свеце? Я не толькі бачу і чую вельмі далёка, але і перакідваюся ў розныя абліччы. Не разумею, як можа чалавек перамяняцца ў розныя абліччы.
Не бачыш мяне і ўбачыць не можаш. Хто ж ты такі? Ты тутэйшы ці таксама вандруеш? Я пакутны дух, вандрую да вечнасці шпарчэй за іншых. Нейкі неспакой ляжыць на тваёй душы. Так, неспакой. Пакутнаму цяжка быць спакойным. Хворы на ложку кідаецца з боку на бок, каб хоць крыху суцешыць боль. І я, каб знайсці палёгку, мяняю аблічча. Раскажу табе пра страшны мой грэх. Калі мяне падманулі надзеі і душа акунулася ў смутак, здалося мне, што лятучае зелле, якое прыносіць спакой і шчасце, можна знайсці толькі на могілках. Марачы пра яго і шукаючы тую кветку часам да ночы, як вурдалак, блукаў я між магіл, думаў пра духаў, зайздросціў іх шчасцю і спакою, саграшыў, ах! І, можа, той грэх атруціў кроў маю, расхваляваў усе нервы, страсянуў усю маю натуру. У цяжкай немачы цела напружыўся слых і вочы зрабіліся, як вочы духа. Бачу і чую далёка, жахлівая хвароба. Не могучы яе трываць, мяняю свае абліччы і не знаходжу палёгкі. Што ж ты чуў ці бачыў на свеце, кажу, што так мучыць душу тваю? Бачыў дзікіх пачвараў, якія рвалі дзяцей і кабет. Слухаючы лямант тых няшчасных, велізарныя скалы не рушыліся з месца, а водгулле толькі паўтарала енкі пакутных ахвяр і змаўкала. Гледзячы на гэтую страшэнную сцэну, я сам быў пачвараю. Я праклінаў зоркі, што абыякава глядзелі з неба на ўсё гэта, і хмары, што не стрэлілі ў пачвару вогненнымі перуновымі стрэламі. Яшчэ скажу табе. Людзі волаты на ўсіх пазіраюць зверху, быццам на нікчэмных карузлікаў, мараць пра славу, дрыжаць перад найменшаю непагодаю, ідуць з трывогай і асцярожнасцю шырокай дарогаю, баяцца ступіць на калючыя церні. Я сустракаў іх, бачыў малыя душы у велізарным целе. І страсянулася ўся мая натура. Не ведаю я, калі пачаў глядзець на тых волатаў зверху і пагарджаць іх вялікасцю. Вандруючы ў самы поўдзень, калі была наймацнейшая спякота, я сеў пры дарозе на траву, каб адпачыць у засені бярозы. Нейкі круцель ішоў дарогаю. Я здалёку бачыў у ім атрутную кроў. Ён не ашукаў мяне, хоць набліжаўся ў абліччы вужакі, хаваючыся сярод хмызняку і травы. Надзея яго падманула, бо ўжо і я быў таксама ў абліччы змяі. Зірнуў мне ў вочы, але не мог вытрымаць майго позірку, кінуўся ў хмызы і схаваўся ў гушчары лесу. Доўгае апавяданне атрымалася б, каб табе пералічыў усе постаці, якія неахвотна і з болем мусіў браць на сябе, блукаючы па вёсках, гарадах і мястэчках. Калі ў багатых дамах гарэла святло, гучала музыка і вясёлыя забавы, перадавалі з рук у рукі келіхі, а пад саламяную страхою селянін у галечы, галодны, падымаў да неба замглёныя слязьмі вочы, я ў абліччы звера хаваўся ад залеваў пад галінамі густой яліны, слухаючы, як вецер шумеў у цёмным лесе. Заўважыўшы гэтыя перамены ў маёй натуры, некаторыя мяне не зразумелі, называлі неспакойным і дзікім. Ціха. Чуеш галасы? Крычаць: «Воўк! Воўк!» Яны ўбачылі мяне. Я ў постаці воўка, стрэляць хутка. Бывай, я схаваюся ў лясных нетрах і пакіну назаўсёды гэты край. Там, куды ён пабег, пачуўся шум галін, а я думаў, седзячы, пра тую яго гаворку, як пра дзіўны сон. Прыйшоў мой таварыш. Ужо сонца нізка, кажа. Час каня запрагаць, паедзем далей. Ці бачыў ты ля мяне каго-небудзь? Тут не бачыў нікога.
адказаў ён, а бачыў толькі вельмі далёка. Хтосьці хутка прабег па гары. Не ведаю, ці звер, ці чалавек. Гэта, пэўна, той самы незнаёмы, сказаў Завальня, пра якога спрачаліся і была бойка ў карчме. Пэўна, ён, сапраўды, пакутны дух. Едучы цэлую ноч, я не мог ні на хвіліну пра яго забыць і, думаючы, нязменна бачыў яго перад сабою у размаітых абліччах. Успамінаў спрэчкі, якія чуў у карчме, лаянку і розныя думкі пра незнаёмага чалавека. Такія вось заўсёды абгаворы людскія. Аднаго пахваламі ўзносяць да неба, другога пераследуюць, называючы гультаём і нягодным чалавекам. Адзін толькі Бог, справядлівы суддзя. Прыйдзе канец свету, тады ўбачаць, хто як жыў і чаму перакідваўся ў розныя постаці. Апавяданне пана Францішка, сказаў Латышевіч, смутак наводзіць. Крый Божа мець такі характар. Чулы чалавек ніколі не будзе спакойны і шчаслівы. Усе яго апавяданні такія, сказаў дзядзька. Памятаю, апавядаў мне пра аднаго, што называў сябе сынам буры і туляўся па цэлым свеце, нідзе не знаходзячы спакою. Вечар перад Новым годам. Воблакі, нібы туман, закрывалі неба. Моўчкі стаялі ля дома майго дзядзькі клёны і бярозы. Аснежаныя яліны нагадвалі белыя слупы. Вечаровы змрок разліваўся ў паветры. У пакоі гарэла на стале свечка. Дзядзька, сляпы Францішак, пан Сівоха і пан Латышевіч ад апавяданняў перайшлі да размоў пра шчаслівае і нешчаслівае жыццё сваіх знаёмых і суседзяў. Вось пражылі мы, дзякуй Богу, і яшчэ год, сказаў Завальня. Я нарадзіўся і вырас у гэтым краі, не падарожнічаў нідзе далёка, аднак досыць пабачыў у жыцці. Колькі пераменаў розных памятаю. Калі б падняўся з магілы хто-небудзь з нашых дзядоў і ўбачыў цяперашнія звычаі, дык не пазнаў бы свае радзіны. Яму б здалося, што ўваскрэс недзе ў чужой краіне. Да якіх жа часоў дажывуць мае дзеці? Не шкадую выдаткаў на выхаванне. Раблю, што магу, але калі выйдуць на свет з-пад вока майго і настаўнікаў, няхай ужо Бог бароніць іх душы ад злых і бязбожных людзей. Ат, пане Завальня, сказаў Сівоха, мы самі вінаватыя, што д'яблы размножыліся ў нашым краі. Прычына ўсяму — глупства шляхты, хцівасць і нязгода паноў. Не буду доўга пра гэта гаварыць. Гісторыя ўсім вядомая. Да сённяшняга дня не забылі гэтых вершаў. Кошка цяліцу забіла. Жук-жаба кошку судзіла. А же справа была кепска, то прынеслі до Вітэбска. А што зрабілі ў Віцебску? Кошка быў з паноў, якія былі хцівымі да багацця і хацелі яго як найбольш мець. Абараняючыся сяброўскімі пратэкцыямі, ён не пакінуў, а яшчэ болей пачаў шкодзіць усім. Цяліца памёр за праўду, і пра яго заўсёды ўспамінаюць як пра добрага чалавека. Так заўсёды ў нас, сказаў пан Латышевіч. За дзвіною ва ўшачах сабраліся на раду. Але досыць ужо пра гэта. Калі я такое слухаю, мяне скруха забірае. Дойдзем хутка з такімі ўспамінамі да таго, што спаткаем Новы год са слязьмі. Тым часам у чалядным пакоі заспяваў певень. Брава, брава, сказаў Завальня. Не трэба плакаць. Хутка будзе перамена. Ледзь пачаўся вечар, а ўжо і певень заспяваў. Гэта знак, што ўсходзіцца вецер, і хто-небудзь з возера завітае да нас. Пачакаем. Абы толькі добры чалавек. Большай сябрынаю будзем сустракаць Новы год.
Сказаўшы гэта, паводле свае завядзёнкі, ён запаліў свечку, паставіў на падваконне і дадаў: знак, што гаспадар дома і запрашае ўсіх да сябе. Сівоха паглядзеў у акно. Бяспрэчна, будзе хутка перамена надвор'я, а ніводныя зоркі на небе, і я заўважыў, што ўлетку, калі певень праспявае, як сонца сядае, дык ужо назаўтра раніцою пасылай касцоў, абавязкова дождж, а тады тупая каса добра косіць. Досведчаны гаспадар на кожную рэч павінен зважаць, сказаў Латышевіч. Калі напрыканцы снежня і пачатку студзеня бывае бура і снег глыбокі, дык улетку багата травы на лугах і буйное збожжа вырасце на ніве. Гэтая зіма павінна цешыць гаспадара, бо мароз і паўночны вецер пад глыбокім снегам жыта і пшаніцу не вымаразяць. А ў мяне улетку пані Мальгрэта даведваецца пра перамену надвор'я, гледзячы на жывёлу, калі тая вяртаецца з пашы. Калі першая ідзе чорная карова, дык абавязкова будзе навальніца. Калі ж белая, яснае надвор'е. У час гэтай размовы ў пакой зайшла пані Мальгрэта. «А гэта што такое?» – пытаецца, убачыўшы свечку на падваконні. «Ноч ціхая, падарожныя не будуць блукаць па возеры». «Вас, пані, не чула, што нядаўна колькі разоў праспяваў певень? Вецер можа нечакана перамесці дарогу ды так усхадзіцца, што за 5 крокаў нічога перад сабою не ўбачыш. У нас здараліся няшчасці. На возеры замярзалі людзі, і ніяк нельга было ўжо вярнуць іх да жыцця. Дзіўны чалавек. Калі сам любіць бавіцца з мужикамі, дык думае, што гэта і гасцям прыемна». Сказаўшы гэтак, яна выйшла, ляпнуўшы дзвярыма. «Вот кабета», – прамовіў дзядзька. «Што ў яе галаве роецца? Такая іх натура. Кожная ганарыцца сваім тытулам. На маю думку, шляхетны той чалавек, які, жывучы на гэтым свеце, выконвае адно прыказанне Божыя». «Я ведаў і мужчын слабае волі», – сказаў сляпы, «што хваліліся знакамітасцю сваіх продкаў, а самі жылі так, што не вартыя былі людзьмі звацца. Адхіліліся далёка мы ў сваіх размовах. Пан Сівоха нядаўна абяцаў нам нешта распавесці». «Памятаю», – сказаў пан Сівоха і так пачаў апавяданне. Апавяданне 10. Валасы, якія крычаць на галаве. У Віцебску сустрэў я на вуліцы доктара з нашага павета, пана М. Выпала так, што мы абодва прыехалі ў горад са сваім клопатам. Пагутарыўшы пра сёе-тое, доктар сказаў: «А дзе ты будзеш палуднаваць?» «Ды дзе пан Бог дасць», адказваю. «З грашыма ў горадзе лёгка знойдзеш абед». Паехалі ў тракцір Карлісана, там заўсёды добра частуюць. «А ці не будзе задорага шляхціцу?» «Не даражэй, чым усюды. А калі крыху і больш заплацім, дык смачней паяму. Сабе шкадаваць не варта». Згадзіўся. Заходзім у велізарны пакой. Было там некалькі асобаў. Яны елі, курылі люлькі, смяшылі адзін аднаго, успамінаючы недахопы і дзівацтвы сваіх знаёмых. Здзекаваліся з усіх, не шануючы ні кабет, ні старых. Седзячы за сталом, здзіўлена паглядаў я на гэтых шылахвостаў. Як яны выхваляліся сваёй дасціпнасцю, рагаталі на ўсё горла і, падыходзячы да люстэрка, аглядалі сябе з галавы да ног. «Добра часам і ў тракціры пабываць», – сказаў доктар. «Тут людзі смялей здымаюць сябе маскі, і тут найдакладней можна ўбачыць, які хто ёсць». Ледзь гэта сказаў, заходзіць нехта высокі, валасы густыя, натапыраныя, вочы неспакойныя, твар поўны, бледны, быццам у ім і жоўць, і вада. Усе на яго паглядзелі. Ён сеў на канапу і, хапіўшыся за галаву, заенчыў: «Няма ім спакою».
Пасля папрасіў падаць яму шклянку рому, палову выпіў і быццам задуманы сядзеў колькі хвілін моўчкі. Потым падняўся і агледзеў сябе ў люстэрку. «Ох», кажа, паклаўшы руку на голаў, «цяпер прынамсі не варушацца», змоўкалі на нейкі час. Усе са здзіўленнем глядзелі на яго, а мой таварыш сказаў: «Ты, як бачу, нездаровы, мусіць, пакутуеш ад болю галавы? Не думаю, каб ром мог дапамагчы. Яшчэ больш нашкодзіць. Я не прасіў цябе рады. Я доктар, гэта мой абавязак. Доктар, а маіх пакут не ведаеш. Скажы мне лепей, якая смерць лягчэйшая, бо я, не маючы надзеі ачуняць, мушу памерці. Мая навука мае на мэце падаўжаць чалавечае жыццё, а не паказваць шляхі да смерці. Смерць сама да нас прыйдзе. Смерць сама да нас прыйдзе, гэта праўда, але хто пра гэта не ведае? Так гэтую праўду ўсе ведаюць, ды не ўсе пра яе думаюць. Тыя, каму жыццё любае. А хто так, як я, пакутуе, таму няма чаго на свеце шкадаваць. Аднак, якая ж у цябе хвароба? Валасы. Валасы атруцілі маё жыццё. Калі ён гэта казаў, дык з таго боку, дзе сядзела вясёлая кампанія, засмяяліся і пачуліся галасы. О, бо былі гэта валасы з прыгожае касы. Не трэба было адрэзваць, у іх сімпатыя, а без іх пачуцці рвуцца. Надакучылі яму валасы, адрэзаў ножніцамі, а яны ад месяцавага святла ажылі. Прыгожа валасы спявалі, ды не ўмеў іх шанаваць. Глядзіце, глядзіце, вунь яму на галаву сонца лягло, і валасы варушацца, як жывыя. Пачуўшы гэтыя жарты, небарака зірнуў гнеўна на бяседнікаў, усхапіўся моўчкі з месца і пачаў шпарка хадзіць па пакоі. Тыя панічы ўсе разам узялі свае шапкі і, выходзячы, адзін з іх кажа: «Бывай здаровы, пане Генрык, пі больш рому, і ўсё добра будзе». «О, да чаго дажыўся», – сказаў Генрык, павярнуўшыся да доктара. «Стаў нячулых людзей пасмешышчам, смяюцца з чужога няшчасця, дзе толькі іх не сустрэну, здзекуюцца з балючых выпадкаў майго мінулага, каб павялічыць мае пакуты». «Надта далікатныя ў цябе нервы», – сказаў доктар, «калі абураешся на людзей легкадумных. Я, седзячы тут ды слухаючы, як зухавата не шкадавалі яны з'едлівых ды зневажальных слоў для ўсіх сваіх знаёмых у горадзе, добра зразумеў, што гэта за людзі. Калісьці я быў зусім іншы, абыякава слухаў і смех, і енк, нішто не кранала мяне. Валасы парушылі ўсю маю натуру. Ён змоўк, нібыта прыслухоўваўся да нечага і раптам, паказваючы на свае валасы, сказаў: «Вось, адзін заспяваў, і іншыя заварушыліся. Хутка закрычаць усе разам. Вы не бачыце, што робіцца на маёй галаве». Тут ён схапіў шклянку, каб выпіць рэшткі рому. «Паслухай мяне», – прамовіў доктар. «Папрасі прынесці вады і цукру. Змяшай іх з ромам. Прынамсі, будзе менш шкоды, ды я раю бы табе зусім адмовіцца ад такіх лекаў». Генрык узяў шклянку, стаў перад люстэркам, памацаў рукою валасы, сціпануў плячыма. Пасля павярнуўся да доктара, паглядзеў на яго неспакойна і кажа: «Адмоўлюся. Калі вынайдзеш лепшыя лекі, а першую параду прымаю». І, папрасіўшы падаць вады, выпіў шклянку пуншу. «Раскажы мне пра сваё жыццё. Калі б я ведаў прычыну тваіх пакутаў, мо прыдумаў бы, чым табе дапамагчы? Можа, ведаеш, як вярнуць мінулае? Мінулае вучыць нас, як жыць сёння. Мая хвароба новая. Ані простыя людзі інстынктыўна, ані медыкі навукова не знайшлі зёлак, каб яе вылікаваць. Аднак бачу, што ты шчыра хочаш, каб я ачуняў. Дык раскажу пра тое, што выпала мне перажыць. Адзін я быў у бацькоў. У дзяцінстве не зазнаў, каб мне ў чым-небудзь адмовілі. Лёка і кожнага слова майго слухаліся. Хатні настаўнік выкладаў французскую мову такім чынам, каб я
займаючыся 1 гадзіну, не ведаў аніякае прыкрасці і не затлуміў у сабе вясёлых думак, якія цэняць у свеце больш за адукаванасць. У 15 гадоў бацька завёз мяне на 1 год у Рыгу, каб я там вывучаў нямецкую і французскую мовы у лепшых настаўнікаў, ды каб пабачыў і даведаўся ўсё тое, што спатрэбіцца мне сярод людзей, пра якіх ідзе слава ў свецкіх салонах. Грошай бацька пакінуў больш, чым вымагалі мае патрэбы, і я збіраў там толькі кветкі вясёлага жыцця. Ніхто мне не нагадваў, што ўсё незваротна мінецца, чалавечае здароўе слабое і зменлівае, а весялосць шчаслівых гадоў нагадвае мрой. Калі вярнуўся з горада дадому, ад раніцы да вечара бавіў час на ловах. Мой бацька не шкадаваў сродкаў на паляўнічых, хартоў і ганчакоў. Мне было дазволена трымаць столькі лёкаю, колькі захачу. Былі ў мяне добрыя коні, выпісваў модныя карэты. Праз некалькі гадоў мяне выбралі ад шляхты на пасаду ў нашым павеце. У горадзе знайшоў шмат прыяцеляў. Часта ладзіў у сваім доме вясёлыя забавы, сустракаючы з гасцямі ўзыход сонца пры віне або за картамі. Прайшло 4 гады. Бацькі мае пакінулі гэты свет, і я вярнуўся дадому з намерам заняцца гаспадаркаю. Маёнтак быў увесь у даўгах, з'язджаліся да мяне бацькавы крэдыторы і з пагрозамі нагадвалі пра пазыкі. Суд вымагаў незаплачаныя скарбовыя падаткі за колькі гадоў. Я адчуў небяспеку і тады ўпершыню задумаўся пра страшную будучыню. «Трэба табе жаніцца», — сказаў мне сусед. «Панна Амелія, дачка камісара, які цяпер кіруе маёнткамі пана Г, дзяўчына прыгожая, добра выхаваная, да таго ж я чуў, што мае ў пасах больш за 10 000 срэбных рублёў. Бацька яе назапасіў ніштаваты капітал, займаючы пасаду камісара і ўпаўнаважанага, а што не ў сваяцтве з тутэйшымі яснавяльможнымі панамі, якія робяць, што хочуць падчас выбараў мясцовых чыноўнікаў. Ты на гэта не зважай. У тваім становішчы трэба грошы, а не фамільныя сувязі, якія, на маю думку, табе не прыдадуцца. Бачу, парада майго суседа слушная. Я згадзіўся з гэтай прапановаю і папрасіў яго дапамагчы. 10 000 срэбных рублёў, а мо крыху менш, было б даволі, каб вызваліць ад прыкрых дамаганняў мой маёнтак. А да таго ж пра вартасці камісаравыя дачкі я і раней шмат ад каго чуў. Карацей, паехалі мы з суседам да яе бацькоў. Сустрэўшы першы раз Амелію, сапраўды ўбачыў яе цудоўныя вартасці. Стройны стан. Мастак мог бы напісаць з яе найпрыгажэйшы абраз. Твар сведчыць пра лагодны характар. У блакітных вачах ціхая меланхолія і нейкія чароўныя мроі. Размаўляючы з ёю пра будучыню і пра зменлівае шчасце гэтага свету, даведаўся. Выхавалі яе так, што пакорліва верыла ў прадчуванні і неўразгаданыя таямніцы прыроды. Мой сусед адкрыта распавёў яе маці і бацьку пра ўсе патрэбы майго маёнтка. Згадзіліся і бацькі, і дачка. Пасля вяселля я быў найшчаслівейшы з людзей, прывёз жонку дадому і заплаціў усе пазыкі. Ах, чаму я не даваў веры прадчуванням? Доктар, ці згодзішся з тым, што чулая чалавечая душа чуе ў ціхім голасе анёла перасцярогу нашмат лепей, чым навукаю і вопытам набытая мудрасць? Заўважаў гэта і я, сказаў доктар, але такі інстынкт бывае не ва ўсіх людзей. Чаму ж я не хацеў верыць сэрцу чулая Амеліі? А што здарылася і чым гэта ўсё скончылася? 3 гады мы былі шчаслівыя абое, хоць розніца асобных нашых думак і ўяўленняў і нараджала часам спрэчкі, аднак заўсёды ўсё сканчалася спакойна. Калі Амелія бачыла маю упартасць, хутка знаходзіла іншую тэму, абы толькі ўнікнуць нязгоды.
Аднойчы ўвесну, у пагодны вечар мы выйшлі на праходку да блізкага лесу. Вакол чуваць былі птушыныя спевы. Амелія па дарозе часта замаўкала і нібыта аддавалася нейкім сумным марам. «Бачу, — сказаў я, — што нейкае прадчуванне шэпча табе на вуха, бо перапыняеш размову, як унаішся ў сумныя думкі». Сапраўды, напаў на мяне нейкі смутак, не ведаю чаму. Спевы салаўёў і зязюль дзейнічаюць на твае нервы. Можа і так, адказала яна ціхім голасам. У гэты час бачу я, як злева, ідучы праз лес вузенькай сцежкаю, набліжаецца да нас нейкі згорблены старац у чорнай вопратцы. Твар бледны, ясныя вочы свяціліся з-пад густых броваў, за плячыма вісеў накрыты старою чорнаю світкаю кош. Цікава было даведацца, хто гэты дзіўны чалавек і адкуль ідзе. Параўняўшыся з ім, я спытаўся: «Хто ты, дзеду, і адкуль ідзеш?» Ён, здымаючы з галавы стары пакамечаны капялюш і нізка кланяючыся, сказаў: «Жыву на цэлым свеце, шукаю ласкавых да мяне дабрадзеяў і заўсёды змагаюся з забабонамі і людскімі прыдумкамі». Гэты ягоны адказ абудзіў жаданне да далейшай размовы. Як жа, кажу, пачалася тая вайна з забабонамі і людскімі прыдумкамі? Бо яны не зразумелі ні мяне, ні свае выгады. Я абышоў цэлы свет, ведаю ўсе чалавечыя патрэбы, дазнаўся пра самыя пакрыёмыя таямніцы прыроды, хацеў прынесці палёгку жыхарам гэтага неўраджайнага і убогага краю, але яны, замест узнагароды, засыпалі мяне праклёнамі, нідзе не даючы мне спакойнага прытулку. Што ўсё ж такі чыніў ты жыхарам нашай зямлі? Хацеў зрабіць дабро, але за дабрыню сваю двойчы мусіў ратавацца ўцёкамі. Не магу забыць, хоць ужо прайшло больш за 20 гадоў. Вынайшаў я спосаб рабіць золата. Хацеў яго ўдасканаліць і адкрыць тутэйшым жыхарам. Пан, багаты чалавек, меў непадалёк ад Полацка маёнтак і дом у горадзе, дзе сам жыў і мне адвёў маленькі пакойчык дзеля заняткаў і ўдасканалення мае навукі. Там са мною здарыўся жудасны выпадак. Выходзячы, я пакінуў незамкнёныя дзверы, а на стале ляжалі ў паперках белыя парашкі, патрэбныя мне ў маёй навуцы. Жонка пана зайшла ў мой пакойчык, узяла адну паперку з парашком, думаючы, што гэта лекі. Пакутуючы ад болю галавы, яна загадала падаць шклянку вады, усыпала туды парашок, выпіла і ў момант памерла. Я не быў вінаваты, але, ратуючыся ад суда, мусіў уцякаць адтуль і шукаць прытулку ў іншым месцы. Перабраўся да пана і хацеў паказаць яму свае таямніцы. Апоўначы на могілках была ў нас проба, але гэты пан і ягоны лёкай, які павінен быў дапамагаць, абодва, не маючы сіл вытрываць пробу вялікае справы, самлелі. Баючыся пераследу, пакінуў я іх там, на могілках, уцёк, ніколі ўжо не паказваўся ў тых мясцінах і вырашыў ніколі не адкрываць людзям сваіх таямніцаў. Тут, перапыняючы апавяданне пана Сівохі, Завальня сказаў: «Памятаю, нядаўна адзін падарожны распавядаў мне пра чарнакніжніка, які вучыў пана рабіць золата, а лёкай яго карпа насіў пад пахаю яйка, знесенае пеўнем, і выгадаваў цмока. Чарнакніжнік, відаць, той самы. Дык, калі ласка, апавядай далей, слухаем з цікавасцю». Генрык, заўважыўшы, што мы з доктарам уважліва слухаем гісторыю ягонага жыцця, не зважаючы на тракцірную прыслугу, што, стоячы паблізу, смяялася і пра нешта гаманіла, не ўставаў з месца і казаў далей. «А што там у цябе ў кашы пад сярмягаю?» – запытаўся я. «Трусоў», – адказвае, нясу з сабою. «Калі які дабрадзей дазволіць мне заняць дзе-небудзь самотны дом,
Дык буду іх там гадаваць. Яны хутка расплодзяцца, і ў мяне будзе чым харчавацца ў маім убогім стане. Адкрый кош і пакажы нам сваіх трусоў. Ледзь адкрыў кош, як Амелія адступіла назад і закрычала ад спалоху: «Ах, ах, якія жахлівыя кажаны! Схавай, схавай іх хутчэй, глядзець не магу на гэтых пачвараў!» Я глянуў на яе са здзіўленнем, бо сапраўды бачыў маладых чорных трусоў. І старац, хутка зірнуўшы на яе, сказаў: «Прыгледзься, пані, лепей, гэта маладыя чорныя трусы, адно што яшчэ малыя!» І, узяўшы аднаго з іх за вушы, падняў з каша. «Ах, ах, які страшны кажан! Злітуйся, не паказвай, схавай яго ў кош! Не хачу і не магу глядзець на гэтую брыдоту!» Думаючы, што прычына гэтага недарэчнага страху нейкі дзіўны капрыс і упартасць Амеліі, я загадаў старцу, каб ішоў і пераначаваў у фальварку, а раніцаю яму будзе дом. Ён пакланіўся і пайшоў проста ў маёнтак. З праходкі мы вярталіся дадому моўчкі. Амелія была надзвычай усхваляваная, бледная, са слязьмі на вачах. Я глядзеў на яе са здзіўленнем і думаў, чаму яна пярэчыла такой відавочнай праўдзе. Я ж на свае вочы бачыў маладых трусоў. Нарэшце, парушыўшы маўчанне, сказаў: «Дык што, Амелія, і цяпер яшчэ будзеш даводзіць, што той старац нёс у кашы кажаноў? Дзіўны капрыс прыйшоў табе ў галаву. Здзекавацца са старога чалавека, абвінавачваючы яго ў хлусні. Не хацела я, кажа, вінаваціць яго, але хіба ж не даваць веры сваім вачам? Прыкра мне, што ты засмуціла беднага старца, бо заўважыў па яго гаворцы, што гэты чалавек надзелены ад прыроды розумам і адукаваны. Шкада толькі, што нешчаслівы. Пагляд і твар страшныя. Навошта было яго спыняць? Няхай бы ішоў далей. Дзівяць мяне твае сённяшнія нечаканыя ўчынкі. Затрымаў я гэтага чалавека не на кароткі час. Дам прытулак беднаму і будзе жыць у маім маёнтку, колькі захоча». Амелія і слова на гэта не сказала. Скончылася наша спрэчка, і мы абое моўчкі вярнуліся да хаты. Непадалёку ад маёнтка ля рэчкі стаяла ў яловым лесе самотная хаціна. Яшчэ пры маім бацьку жыў там са сваёй сям'ёй селянін, якога я пазней перасяліў у бліжэйшую вёску, а поле, якое ён урабляў, далучыў да свае зямлі. Наступнага дня я прачнуўся рана, прывёў старца ў тую хаціну, каб меў там прытулак на схіле сваіх гадоў. Ён падзякаваў мне і выпусціў з каша сваіх трусоў пасярод хаты. Жыў ён самотна, часам блукаў адзін па полі або пад шатамі лясоў, уначы не спаў, паказваўся ў розных мясцінах у чорнай вопратцы, нібы страшны прывід. Сяляне, сустракаючы яго ў месяцовым святле, баяліся набліжацца, уцякалі, як ад вурдалака, і пра яго па ўсёй ваколіцы хадзілі дзіўныя чуткі. Апавядалі адзін аднаму, быццам бачылі апоўначы над яго хацінаю велізарную чараду кажаноў, і на ягоны кліч прыляталі туды совы і крумкачы. Пачуўшы такія прыдумкі простага люду, я смяяўся, наведваў самотны прытулак старца, часам любіў пагаманіць з ім колькі гадзін. Увосень слухаў там, як шумелі старыя яліны над страхою, узіраўся ў ягоны твар, на якім застыла навек вясёлая усмешка. На пясчаным пагорку сярод хвояў перад ягоным вакном жыў велізарны выпладак чорных трусоў, якія то хаваліся пад зямлёю, то зноў выбягалі са сваіх нораў. Гледзячы на ўсё гэта, адчуваў я ў сабе перамены, і душу агортвалі змрочныя думкі. Амелія не хацела яго бачыць і не любіла, калі хто-небудзь успамінаў пра яго. Я, наадварот, з прыемнасцю размаўляў з ім, і праз некалькі месяцаў ён атрымаў нада мною такую ўладу, што я верыў усяму, што ён казаў. У канцы верасня, перад самым захадам сонца,
заходжу ў старцаву хату. Восеньскі вецер выў за сцяною, ён, успёршыся на рукі, пазіраў на сваіх трусоў, якіх было шмат і ў хаце, і на падворку. Убачыўшы мяне, сказаў: «Дзіўна, за ўвесь той час, як я жыву ў маёнтку пана, наведаўшы ўсе тутэйшыя мясціны, бачу ў гэтых лясах розныя дрэвы, але дубоў тут паблізу зусім няма. Знайшоў за некалькі вёрст адсюль толькі 2 100гадовыя дрэвы гэтае пароды, а вакол маладыя дрэўцы, якія, я думаю, выраслі з жалудоў, што параскідваў там вецер». «Я зусім не зважаў на гэта», — сказаў я. «Дзеля гаспадарчых патрэб у нас ёсць і іншыя. На ўжытак прыдатныя вяз і бяроза, але што можа быць цудоўней, як бачыць дуброву? Гэтыя дрэвы растуць стагоддзямі, і я раіў бы пану, каб цяпер увосень загадаў іх выкапаць і пасадзіць усе на пагорку, які бачу ў парку за азярынаю і на якім дагэтуль не расце аніводнае дрэва. Шмат гадоў трэба чакаць, пакуль яны вырастуць вялікія, і, пэўна, я не пабачыў на тым пагорку разлогіх і высокіх дубоў, бо чалавечае жыццё надзвычай кароткае». Ён зірнуў на мяне сурова, так што дрыжыкі прабеглі па целе, і, як бы здзекуючыся, паўтарыў мае словы: «Чалавечае жыццё надзвычай кароткае. Навошта думаць пра гэта? Пан яшчэ малады, мае добрае здароўе, гадоў 100 жыць мне на гэтай зямлі і ў засені тых дубоў весяліцца з прыяцелямі. Пакінь сумнявацца, ты чалавек, і ўсё павінна служыць табе». Я паслухаў яго рады. Назаўтра загадаў садоўніку ісці да старца, што жыве каля рэчкі побач з яловым лесам, каб той паказаў маладыя дубкі, якія трэба перанесці ў парк і пасадзіць на пагорку. Садоўнік, пачуўшы мой загад, перапалохаўся, змяніўся з твару і сказаў не сваім голасам: «Адкуль тое, пану? Дуб не цвіце, і з пладоў яго няма аніякае карысці. Дзеля аздобы парку лепей пасадзіць на пагорку ліпы». «Парады твае не прашу», — сказаў я. «Слухай, што табе загадваю, і выконвай. Ад старых людзей я чуў, што той, хто сее жалуды ці садзіць дуб, і года не пражыве. Калі яшчэ раз кажу, пачую гэтую лухту, дык загадаю ўсыпаць табе 500 розгаў. Ідзі, рабі тое, што загадана». Садоўнік, баючыся далей пярэчыць мне, выйшаў засмучаны і шукаў выпадку, каб прасіць маю жонку, ці не здолела б яна ўгаварыць мяне адмовіцца ад таго намеру. Увечары, калі я на нейкі час пакінуў дом, ён сам, не свой, зайшоў у пакой да Амеліі, са слязьмі на вачах укленчыў перад ёю і ўсё расказаў. Калі я вярнуўся, Амелія сустрэла мяне з усмешкаю. «Генрык, чаму ты вырашыў пасадзіць у парку дубы? Я не бачу ў гэтым ні патрэбы, ні аздобы таксама. Бедны садоўнік прыйшоў да мяне страшэнна засмучаны, кажучы, што перасаджваць дубы – найвялікшае няшчасце, бо гэтае дрэва забірае сілы і скарачае жыццё таму, хто яго вырошчвае. Ведаю, што забабоны ад невуцтва. Але ці ж маем мы права жорстка абыходзіцца з людзьмі за тое, што яны цёмныя, бо неадукаваныя? Трэба ўжываць больш лагодныя спосабы, каб адвучыць іх ад дурных забабонаў, бо чыніць несправядлівасць сваім бліжнім – вялікі грэх». «Як бачу», – сказаў я, гневна глянуўшы на яе, – «і ты, падобная на садоўніка, падахвоцілася глупства бараніць, але марнае будзе тваё заступніцтва». «Пэўна, той жахлівы старац даў табе гэтую раду. Дык даручы яму самому садоўнікава месца, і няхай усё тое зробіць сам, бо ж нічога не робіць днямі, адно блукае па полі і лесе. Людзі мае, як хачу, так і будзе». Калі я гэта сказаў, з вачэй Амеліі паліліся слёзы, і яна адразу выйшла ў другі пакой. Садоўнік, пабачыўшы, што яго надзеі не спраўдзіліся, прывёз з лесу маладых дубкоў і пасадзіў на прызначаным месцы. Пасля гэтага ўвесь час быў маркотны.
Дарэмна ўсе даводзілі, што дубы не маюць аніякага ўплыву на чалавечае здароўе, аднак ён сох, сілы яго пакінулі, і наступнай вясны, як толькі тыя дрэўцы зазелянелі, садоўнік сканаў. Пасля ягонае смерці, калі я апавядаў старцу пра наіўнасць таго чалавека, пра забабоны і пра слабасць яго характару, ён зірнуў на мяне, зморшчыўся, як бы выяўляючы сваю пагарду, і сказаў: «То і добра, не варта шкадаваць. Маючы безліч дурняў, страціў толькі аднаго». Другое злачынства гэтага старца парушыла яшчэ больш згоду і мір паміж мною і жонкаю. Меўся я пабудаваць новы драўляны дом, ды крыху не хапала цэглы на падморак. Каб папоўніць недастачу, выйшаў я ў поле і, ходзячы там, выбіраў добрае месца на цагельню. Старец, спаткаўшыся са мною, сказаў, паказваючы на могілкі і на старую каплічку, якая стаяла на відавоку блізка ад маёнтка: «На якім неадпаведным месцы зрабіў нехта гэтыя могілкі. З панскага вакна заўсёды відаць драўляныя крыжы і каплічка. Во ўжо дзе прыкры краявід. Наведваюць пана суседзі, сярод іх шмат маладых ды вясёлых, а гэтыя крыжы і каплічка усё перад вачыма, кожнага могуць давесці да маркотных думак і меланхоліі. Раіў бы пану прызначыць сялянам месца пад могілкі дзе-небудзь далёка за лесам, каб не так часта чалавечае вока іх бачыла. Цэглу з капліцы можна пусціць на падмурак, на гэтым жа месцы пасеяць авёс, каб і знаку не было, што тут гніюць нечыя косткі». Я пахваліў добры старцаў густ і яго здольнасці ў вызначэнні характару чалавека і таямніц прыроды. Загадаў, каб як мага хутчэй знеслі драўляныя крыжы, сабралі надмагільныя камяні ў крушню, зруйнаваўшы капліцу, звезлі цэглу ў маёнтак. Дарэмна мае падданыя, сабраўшыся з усіх вёсак, прасілі, каб я не нішчыў святыні і не кранаў таго месца, дзе спачываюць астанкі іх бацькоў і сваякоў. Дарэмна натурыўся ксёндз-плябан, стараючыся давесці, што я бяру на сваю душу вялікі грэх. Дарэмна старэйшыя суседзі ў вочы папракалі мяне, што адступаю ад дзедаўскіх звычаяў. Нарэшце Амелія, убачыўшы, што ўсе просьбы і напаміны марныя, моцна засмуцілася і сказала: «Генрык, аднак жа пры жыцці бацькі і дзеда твайго гэтая каплічка і могільнік былі на гэтым самым месцы. Бацьку і дзеду гэтыя крыжы і магілы не заміналі і не наводзілі жахлівых думак. Не раз яны там, калі ўзыходзіла ці заходзіла сонца, укленчыўшы, старанна маліліся за сваіх памерлых сялян. Такі звычай усюды ў нашым краі. Могілкі навідавоку або блізка дарогі, каб людзі, сустракаючы вокам крыжы і магілы, тварылі малітвы за душы нябожчыкаў. Пэўна, той жахлівы старац даў табе гэтую бязбожную параду. Але памятай, Генрык, што Бог будзе судзіць нашыя ўчынкі». «Не лезь не ў сваё», — адказаў ёй у гневе. «Я ведаю, што раблю. Старац, якога ты называеш жахлівым, смяецца з вашай дурноты. Занадта вы клапоціцеся пра тых, каго ўжо даўно няма на гэтым свеце». І гэтак настаяў на сваім. Праз 2 дні і следу не засталося ад могілак, а цэглу з капліцы паклалі ў падмурак новага дома, у які праз пару месяцаў я перасяліўся. З гэтага часу пачаў заўважаць, што Амелія яшчэ больш перамянілася. Яе вочы і твар заўсёды былі асмужаныя смуткам. Казала, што бачыла прывіды ў гэтым новым доме. Мроіліся ёй страшныя сны, а апоўначы чула часам нейкія стогны. Паколькі гадзін раніцай і ўвечары яна малілася, укленчыўшы, і так змянілася з твару, што знаёмыя ледзь пазнавалі яе цяпер, хоць прайшло ўсяго некалькі тыдняў. Калі я распавядаў старцу пра жончыны пакуты, ён зірнуў на мяне і кажа, ківаючы галавою: «Як, пані, яшчэ мала ты ведаеш, што такое кабета.
Гэта адны толькі злосць ды упартасць, бо не можа яна камандаваць мужиком і рабіць паводле свае волі. Паведаміў бы пану адзін сакрэт, але няхай ён лепей застанецца вечнаю таямніцаю мае душы, бо скажуць, што я вінаваты ў вашых нязгодах. Зелітуйся, скажы, бо каго ж гэта можа датычыць болей за мужа? Шмат за што ўдзячны пану. Зрабіў ён дабрадзейства, даўшы гэты прытулак старцу, які прайшоў жахлівымі пуцявінамі жыцця праз усе выпрабаванні, навучыўся халодным сэрцам глядзець і заўважаць усе таямніцы людскіх думак і ўчынкаў. Адкрыю пану гэты сакрэт, які ведаю ўжо некалькі месяцаў, нікому пра яго не кажучы. У твае жонкі жывыя валасы на галаве. Не чуў яшчэ ніколі пра такія цуды і не разумею, што ўсё гэта значыць. Дык раскажу спярша, якім чынам я гэта даведаўся. Памятаю, з'ехаліся раз госці ў маёнтак. Дзень быў ціхі і ясны, выйшлі ўсе тады з дому і, цешачыся добрым надвор'ем, гулялі ў полі. З панам ішлі два пажылыя мужчыны, і былі вы вельмі занятыя нейкай размоваю. А панава жонка ішла наперадзе ў атачэнні моладзі, што гамонячы часта пазірала на яе касу. Калі падышлі да гаю, я, схаваўшыся за дрэвам, таксама зацікавіўся, чаму гэта яны так пільна глядзяць на яе касу. Маё вока зоркае, і я заўважыў, што на сонцы валасы ў панавай жонкі рухаліся ў касе і па ўсёй галаве. О, гэту рэч мусіш, пане, мець на ўвазе, бо ёсць дзівы і чары на свеце. Моладзь заглядваецца, не разумеючы, якою сілаю запалілася пачуццё ў іхніх сэрцах. «Хіба можа гэта быць?» – спытаўся я са здзіўленнем. «Несумненна. Раскажу пану, якім чынам можна ў гэтым пераканацца. Гэта не ўсё, што ў яе жывыя валасы. Ёсць яшчэ адзін валасок, які пасля захаду сонца, калі змрок ахутае зямлю, крычыць цэлую ноч аж да белага дня, і таму яна можа заснуць толькі на кароткі час, часта прачынаецца, вечарамі стогне і плача. Калі пойдзе ў асобны пакой, дзе мае звычку укленчыўшы маліцца, ціха падыдзі і, стаўшы каля яе, прыслухайся добра. А яшчэ лепей паслухай зблізку ў начной цішы, як той волас спявае найгаласней». Я быў невыказна здзіўлены і неспакойны. Вырашыў не спаць усю ноч, абы толькі даведацца праўды. Увечары, калі Амелія, запаліўшы свечку, пайшла ў асобны маленькі пакой памаліцца, я падкраўся на пальчыках да прачыненых дзвярэй, прыслухаўся і пачуў піск такі тонкі, нібы камар, гудучы, лётае ля скроні і шукае, дзе б утнуць. Слухаў некалькі хвілін, не сыходзячы з месца, і гэтаксама ціха зноў адышоў, не чакаючы, пакуль яна дагаворыць свае пацеры. Пасля паўночы не клаўся спаць, а ў асобным пакоі за сталом сам-насам раскладваў карты, быццам варажбою хацеў вызнаць, ці спраўдзяцца размаітыя мае жаданні і намеры. Калі ўсе заснулі і ўсюды зрабілася ціха, я патушыў свечку, заходжу ў спальню, як начны страх. Вакно там напалову было зачынена. Амелія, стогнучы ў сне, ляжала ў ложку. Каля ног яе, падаючы праз квадрат шыбіны, адбілася месяцавае святло, а ў галовах пачуў нібыта піск мухі, што трапіла ў павуціну. Дрыжыкі прабеглі па маім целе, падумаў сам сабе, вось цяпер дазнаўся праўды. І цэлую ноч і на хвіліну не заплюшчыў вочы. Назаўтра раніцай я прыйшоў да старца і ўсё распавёў яму. «Верыш, пане, цяпер? Я казаў праўду», – прамовіў старец. «Але гэта яшчэ не ўсё. Трэба зрабіць так, каб гэтыя жывыя валасы не прыцягвалі да сябе юначых вачэй. Загадай, пане, сваёй жонцы адрэзаць касу і ўначы, пакуль певень праспявае, прынясі яе да мяне,
А я паруплюся, каб ты яшчэ раз пабачыў цуды на свае вочы. Не ведала Амелія і нават не падазравала пра нашу умову і пра жахлівыя мае намеры. Сустрэўшы мяне, сказала спакойным голасам: «Што з табою, Генрык? Здаецца, у гэтую ноч бяссонне цябе мучыла. Да позняга сам-насам бавіўся з картамі, і на світанні ўжо не было цябе ў доме. Не спаў уначы і раніцай уцёк з дому, бо твае валасы, што крычаць на галаве, нідзе мне спачыну не далі». Не разумею гэтыя загадкі, бо першы раз чую пра крыклівыя валасы. Рух тваіх валасоў спадабаўся ўсім гасцям. «Кажы, Генрык, ясней», — сказала яна, — «бо я на такія загадкі няздатная». «Скажу і ясней. Хачу, каб ты абрэзала валасы. Замужняй кабеце прыстойней быць з пакрытаю галавою». «Дзіўны капрыз убіўся табе ў галаву». «Можа, і дзіўны, але справядлівы», — сказаў я. «Не хачу, каб ты ганарылася цудоўнаю касою, якая чарадзейскаю сілаю прыцягвае да сябе ўсе вочы. Дык будзь ласкавая, калі хочаш, каб я быў спакойны, загадай абрэзаць сабе валасы». «Разумею цяпер», — сказала Амелія. «Усё дзеля твайго спакою». Паклікала прыслугу, загадала, каб тая адрэзала ёй касу, і, заліўшыся слязьмі, выйшла ў іншы пакой. Каля поўначы, маючы з сабою касу Амеліі, я пайшоў да самотнай хаціны старца. Ён не спаў. Я бачыў, што ў акне свяціўся агонь. Заходжу ў дом. Ён сядзеў каля стала, успёршыся на руку, быццам паглыбіўся ў нейкія думкі. У кутах варушыліся чорныя трусы, вочы якіх гарэлі рубінавым агнём. Ён падняўся з месца і кажа: «А што, зрабіў пан так, як я раю?» «Зрабіў усё, як належыць. Вось жончыны валасы». Дастаю з кішэні касу і кладу перад ім на стале. «Хутка, пане, — кажа ён, — пабачыш цуды». Узяў вялікую драўляную міску, наліў вады, частку валасоў з касы паклаў гэтую пасудзіну, стаяў нейкі час, утаропіўшыся на валасы. Агонь на стале гарэў цьмяна, нібы дагараў. Месяц выглянуў з-за чорных воблакаў, засвяціў бледным святлом у вакно. Нечакана ўсхадзіўся вецер, лес парушыў сваё глухое маўчанне шумам. Глянуў я на старца. Здавалася, што яго вусны, бледныя, як у нябожчыка, варушыліся, быццам ён штосьці шаптаў. Трывога агарнула мяне, дрыжыкі прабеглі па целе. Нарэшце ён сказаў: «Падыдзі і зірні, што дзеецца». Глянуў у міску. Цуд! Жывыя валасы, уючыся ў розныя бакі, нібы п'яўкі, бегалі ў вадзе. Доўга я глядзеў задумана на гэта. Нарэшце ён вынес з хаты намочаныя валасы і частку касы, і ўсё гэта кінуў у рэчку. І здалося мне, быццам бачыў я ў месяцавым святле, што ўсе яны плавалі, звіваючыся наверсе. Пасля гэтыя страшныя пробы ён сказаў мне: «Будзь, пане, спакойны. Ужо валасы не будуць таемнаю сілаю прыцягваць да сябе вочы гасцей». Пасля гэтага майго страшнага ўчынку Амелія доўга ў потай плакала, і здароўе яе з кожным днём горшала. Уначы не магла заснуць. Як толькі прыплюшчвала вочы, адразу мроіліся ёй нейкія прывіды, што ўставалі з магіл. Перад захадам сонца здарыўся страшны выпадак. Амелія сядзела адна ў парку, але калі пачаў насоўвацца вечаровы змрок, упала раса на травы. Паветра стала халоднае, вільготнае, вярнулася ў свой пакой. Ледзь ступіла на парог, нема закрычала і упала, нібы мёртвая. Збегліся ўсе, паднялі яе. На твары і кроплі крыві не было. Паклалі на ложак і з цяжкасцю змаглі вярнуць ёй дыханне. Як апрытомнела, расказала, што ўбачыла тады перад сабою таго чорнага старца ў жахлівым абліччы. Крывавым агнём свяціліся ягоныя вочы, у руцэ трымаў велізарны нож і пагражаў ёй смерцю.
Калі я ўбачыў стан яе здароўя і што ў яе зусім хворыя нервы, у маім сэрцы з'явілася нарэшце літасць. Паслаў хутчэй па доктара. Штодня лёталі пасланцы ў горад з рэцэптамі. Усё, што можна, рабілі, каб падмацаваць яе. Прайшло некалькі дзён. Лекаванне было безвыніковае, не прынесла ніякае палёгкі, і Амелія яшчэ больш пакутавала і слабела. Бацькі, даведаўшыся пра небяспечную доччыну хваробу, прыехалі пераведаць. Яна хацела, і доктар гэта раіў, каб лекавацца ў бацькоўскім доме. Можа, там хутчэй супакояцца яе думкі і лекі будуць лепей уздзейнічаць. Пагадзіўся я з гэтым, і Амелія з бацькамі выехала з майго дома, абяцаючы вярнуцца, як толькі дазволіць здароўе. Праз 3 дні атрымаў ліст з чорнаю пячаткаю і ўбачыў там такія словы. Амелія самотнае сваё жыццё скончыла ўчора а 5 гадзіне пасля паўдня. Калі гэта прачытаў, знячэўку ўсе валасы на маёй галаве заварушыліся і пачалі страшна крычаць. Люты страх апанаваў мяне. Я нарэшце ўбачыў, да якога няшчасця давёў мяне той жахлівы старац. Хапаю набіты пісталет, бягу з намерам забіць яго на месцы, ледзь адчыніў дзверы. З пустое хаты вылецела велізарная чарада кажаноў і са страшным піскам пачала кружляць над гэтаю хацінаю і вакол дрэў, а старца і яго трусоў ужо і звання не было. Пакінуў я свой дом. Страшна ў ім жыць, страшна выйсці ў поле і бачыць лугі, пагоркі і лясы, бо там усюды з'яўляецца перад маімі вачыма чорная, як у д'ябла, постаць жахлівага старца. Вось, доктар, споведь майго жыцця. Крыху памаўчаўшы, ён паклаў руку на галаву і, гледзячы ў люстэрка, сказаў: «І цяпер валасы варушацца і крычаць. Ну, ці ведаеш, як дапамагчы мне ў няшчасці?» Доктар, стараючыся яго суцешыць, запрасіў да сябе, даў адрас, і мы з ім неўзабаве выйшлі з тракціра, а Генрык застаўся там. Праз 2 дні я выехаў з Віцебска і больш яго не бачыў. «Жахлівы старац», — сказаў Завальня. «Ці не той гэта шатан, якому Твардоўскі загадаў ажывіць цела Гугона? З'яўляецца цяпер у розных канцах свету, каб шкодзіць роду людскому». «Пра страшнае здарэнне распавёў пан Сівоха. У мяне няма такой добрай памяці», — заўважыў Латышевіч. «Шмат чуў розных аповедаў, але што сёння пачую, тое заўтра забуду». Цыган Базыль. Калі мы так гаманілі і кожны выказваў пра апавяданні гэтага вечара сваю думку, вецер нечакана пачаў шумець за сцяною ў дрэвах, якія акружалі дом. Дзядзька зірнуў на свечку, што дагарала на падваконні, і сказаў: «Нездарма певень спяваў адразу пасля захаду сонца. Вось ужо і перамена надвор'я. Усхадзіўся вецер, і цяпер самае галоўнае, каб ясна гарэў агонь у вакне». Ён падняўся, замяніў свечку і звярнуўся да мяне. «Янка, папрасі пані Мальгрэту, каб прыйшла сюды. Дзіўная гэта кабета. Здаралася ў мяне, як і сёння, што госці апавядалі найцудоўнейшыя гісторыі. Я слухаю нібыта прыкуты да месца, а яна не мае да гэтага аніякай цікавасці, ды яшчэ гневаецца, не хоча заходзіць у гэты пакой, даводзячы, што не толькі апавядаць, але і слухаць пра д'яблавы чары грэх». Калі прыйшла пані Мальгрэта, дзядзька прамовіў: «Вас, пані, заўсёды самотная, не хацела паслухаць цудоўную аповесць, якую нядаўна так прыемна бавіў нас пан Сівоха. Бачыў ён у Віцебску чалавека з валасамі,
якія крычалі на галаве. Отведаю я ваши гісторыі. Хто дасць веры, каб калі-небудзь валасы крычалі? Няхай будзе по-твойму. Вас пані не хоча верыць, а ўсё адно. Папросім пра адну рэч. Загадай нам прынесці добрыя гарэлкі, мёду і прыгатаваць журавін. Палёнкаю развітаемся са старым годам і спаткаем новы. А цяпер гэта пітво будзе яшчэ прыемнейшае, бо мароз мацнее і вецер паўночны. На падворку дзьмуў вецер, на стале палілася гарэлка. Завальня рупіўся, каб дадаць неабходную колькасць усялякіх патрэбных прыправаў і добры прыгатаваць напой. Пан Латышевіч гутарыў са сляпым Францішакам. Стоячы каля пана Сівохі, Стась і Юзік апавядалі пра сваіх школьных таварышаў, пра майскія прагулянкі ў полі ды пра студэнцкі тэатр. Я, гледзячы на блакітны агонь гарэлкі, прыгадваў размаітыя гісторыі, якія чуў у дзядзькавай хаце, а найбольш у гэты час. Мне мроілася ў галаве апавяданне арганістага Андрэя пра вогненных духаў. Здавалася, з гэтага полымя на кліч адразу б выскачыў Нікітрон. Раптам адчыняюцца дзверы і заходзіць у пакой мужчына, якога я ўбачыў упершыню. Высокі, смуглатвары, чорнавалосы, вочы як дзве жарынкі, апрануты коратка, як казак, і бізун за поясам з левага боку. «Падаю да ног пана гаспадара дабрадзея», — гучна абвясціў ён. «А, як маешся, Базыль? Адкуль цябе Бог прыслаў?» «Далёка быў, дабрадзею. Быў і тут, і там, у маёнтку ксяндзоў дамініканаў блізу Гарбачэва. Едучы праз возера, замёрз увесь. Моцны мароз і вецер прадзімае наскрозь. Убачыўшы агонь у вакне панскага дома, спяшаўся сюды, як да найбліжэйшага месца, дзе можна пагрэцца». «А можа таму, — сказаў Сівоха, — што конь ужо далей бегчы не можа?» «О, не, конь мой яшчэ прабег бы мілі 4. Добра зрабіў, што прыехаў да мяне. Будзем разам сустракаць Новы год». «А цяпер самы час варажыць, — сказаў Сівоха. — Дык скажы ўсім нам, каго які лёс спаткае ў наступным годзе?» «Навошта варажыць? Што каму лёс прызначыў, так і будзе. Мне, цыгану, ездзіць з кута ў кут або жыць у намёце сярод поля, а пану кіраваць гаспадаркаю. А ці шмат у гэтым годзе збыў старых коней і выгандліваў маладых? У гэтым краі і людзі не горш за цыганоў абазнаныя ў конях. Не дадуць ашукаць». «Скажы ж мне, Базыль, — прамовіў дзядзька, — чаму ты не асядзеш на гаспадарцы? Спакайней жыў бы на свеце». «Так жылі нашы продкі. Пэўна, яны прыкладвалі да скроні жабер траву і, даведаўшыся будучыню, пагарджалі ўсім, і нам такія свае звычаі пакінулі». «Што гэта за трава?» — запытаўся я. «Ці расце яна дзе-небудзь у нашым краі, ці мо ў іншым якім месцы?» «Распавядзе пасля пра гэтую траву, — сказаў дзядзька, — а цяпер няхай пагрэецца. Сядай, пане Базыль, можа, ты яшчэ і не вячэраў?» «Пра вячэру, дабрадзею, яшчэ не думалі ані я, ані мой конь. Конь не будзе галодны. Маю сена, маю яшчэ, дзякуй Богу, і хлеб, каб пакарміць падарожнага». І завальня загадаў прынесці цыгану вячэру. Базыль, седзячы пры стале, еў з добрым смакам. Калі сагрэўся і падхарчыўся, пачаў размову пра мінулае. Хваліў зычлівасць і лёгкую руку сваіх знаёмых, у якіх некалі выгадна набываў добрых коней. Жаліўся і наракаў на сябе, што лёгка верыў іншым, а таму меў страты ў гандлі, не раз страціў надзею і адступаўся ад важных намераў, не маючы магчымасці быць на конскіх кірмашах у Бешанковічах і Асвеі. Хваліў некаторыя мясціны ў Беларусі, а менавіта берагі Дрысы і Дзвіны, дзе ён, маючы ўлетку багатую пашу, гадаваў добрых коней і жыў там у намёце часта да позняй восені. Апавядаў пра свае зімоўкі і пра зімоўкі іншых цыганоў, як яны, маючы ўладу над агнём, раскладаюць велізарнае вогнішча пад саламянай страхою, і агонь салому не паліць.
Тым часам палёнка ўжо была гатовая. Завальня паналіваў шклянкі, падвёў да стала сляпога Францішка, паставіў перад ім гарачае пітво і іншых гасцей запрасіў бліжэй. Кожны з іх, каштуючы, хваліў смак і колер палёнкі, якая ў святле свечак мела цёмна-рубінавы колер. І тут пачалася размова пра кошт і якасць мясцовых трункаў і замежных вінаў. «Як неразумна, — сказаў пан Сівоха, — прывозіць з Рыгі аракі і замежнае віно, у якое, як я чуў, дзеля смаку, немцы дадаюць не вельмі добрыя для здароўя прыправы і яшчэ дорага за яго плаціць. Лепей выкарыстаць грошы на што іншае. У нас ёсць свае, выдатныя на смак і няшкодныя для здароўя напоі. Напрыклад, гэтая палёнка. Хвораму чалавеку можна выпіць шкляначку, не пашкодзіць, а дапаможа. Ад ліхаманкі, ад прастуды, у часе зімовага падарожжа. Адзіныя лекі». «Правда, дабрадзею», — сказаў Базыль, трымаючы ў руках напалову выпітую шклянку і пазіраючы ў місу. «Беднае наша жыццё цыганскае. Калі марознаю зімою шукаем прытулку ў пустой будове, дзе няма ні печы, ні столі, а толькі сцены, і ў тых вецер свішча праз шчыліны, калі пры вогнішчы курчыцца жонка і дзеці пішчаць, круцячыся з боку на бок, абы толькі бліжэй да цяпла, о, каб даць тады жонцы і дзецям па шклянцы такое палёнкі! Забылі б на холад, ім бы салоўкі заспявалі ўзімку, нібы цёплай вясною». «Гэта праўда», — сказаў пан Латышевіч. «А што ж казаць пра нашае сакавіцкае піва, пра мёд трайняк? Летась перад калядамі паехаў я ў горад купіць сёе-тое на розныя хатнія патрэбы. У дарозе заспела мяне лютая бура, у Полацку начаваў у жыда ў халодным пакоі, відаць, таму і застудзіўся. Наступнага дня балела галава і трэсла мяне ліхаманка, аднак, не маючы часу сядзець спакойна, цягаўся па горадзе і купіў усё, што хацеў. Меў яшчэ інтэрас быць у кляштары езуітаў. Там, на калідоры, спаткаў мяне айцец Попе, якому быў даручаны нагляд за піўніцаю, дзе ў велізарных дзежках быў выдатны стары мёд. Ён, зірнуўшы на мяне, сказаў: «Чаму ты змяніўся з твару і такі неспакойны? Відаць, нездаровы?» «Нездаровы», — адказваю, «ехаў непахаць, а цяпер маю халодны пакой у жыда, дык і прастудзіўся». «Я вылікую», — сказаў ён. Завёў мяне ў піўніцу, наліў велізарны кухаль трайняку. Калі я выпіў, адчуў, што па ўсім целе разлілося цяпло, выступіў пот, і прастуда прайшла. «Прыемныя лекі», — сказаў Завальня. Але нядаўна Базыль успамінаў пра нейкую дзіўную жабер-траву, якую прыкладаюць да скроні. Тут нешта цікавае. Зрабі ласку, распавядзі нам. Будзем, не марнуючы часу, слухаць. Што такое піва і мёд, ужо даўно ўсе ведаюць. О, жабер-трава шмат паказвае цудаў, і дзіўныя ад яе дзівосы. Перад ёю траціць сілу агонь. Чалавечае вока іначай глядзіць на свет і бачыць будучыню. Сказаўшы гэта, цыган пачаў сваё апавяданне. Апавяданне 11. Жабер-трава. Жыў некалі ў гэтым краі абазнаны цыган Шылка, які ведаў сілу духаў, што маюць уплыў на людское здароўе, лекаваў хворых, выведваў таямніцы лёсу, прадказваў будучыню. Варожачы ніколі не памыляўся, а таму адусюль сыходзіліся да яго параіцца старыя і маладыя.
Увечары, пакуль яго сям'я, што разышлася па наваколлі, збіралася ў шацёр, ён раскладаў розныя сухія зёлкі, што дапамагаюць жывёле і людзям, і калі ўрупіўся ў сваю працу, малады чалавек, якога звалі Адольф, ціха падышоў і перапыніў яго маўчанне. «Як маешся, Шылка? Прыйшоў да цябе даведацца, які мяне лёс чакае, якая будучыня ў Альмы і што яна пра мяне думае». Шылка ўзяў Адольфаву руку, нахмурыў лоб і, моўчкі гледзячы колькі хвілін на далонь, ківаў галавою і паціскаў плячыма. Нарэшце глянуў яму ў вочы і сказаў: «Не пытай, пане, ні пра лёс Альмы, ні пра сваю будучыню». «Чаму? Хачу ведаць, хачу як найхутчэй сарваць заслону з вачэй». «Прыкладзі да скроні жабер траву, у такія маладыя гады спадзе з вачэй сатканая з пекных колераў заслона, што закрывае ад цябе будучыню». «Хачу мець гэтую траву». «Маеш шмат цікавасці, але ці столькі ж у цябе адвагі?» – спытаў Шылка. «Скажы, дзе расце, дайду і апоўначы і сярод дзікіх звяроў». «Ідзі туды, дзе бачыш з левага боку дзве пясчаныя гары, а ўнізе, на ім шарыне, растуць дробныя бярозы і вербы. Бераг возера парос густым трысцём, а на тым месцы, адкуль пачынаецца галявіна, убачыш палю. Вытыркаецца з-пад вады, нібы шчогла. Рыбакі зрабілі гэты знак на возеры, каб ніхто блізка гэтага месца не вудзіў рыбу, бо заўсёды пасля нерад парэзаны нібыта ножом. Там з глыбіні вытыркаюцца велізарныя вострыя камяні, а сярод іх, ясная як зорка, свеціцца пад вадою жабер трава. Дух Фарон зладзіў там сабе жытло, упадабаў ён гэтыя зёлкі. Калі ціхае надвор'е і яснае паўдзённае сонца свеціць на небе, ён самотны. Сядзіць у глыбіні, успёршыся правай рукой на дзікі камень і, пазіраючы на ясную жабер траву, засынае ў чароўных малюнках будучыні. Калі сядае сонца, гэты дух пакрывае жабер траву моцнаю сеткаю з раслін, якія там накшталт хмелю спляліся вакол дзікіх камянёў так, каб рыбы і верлівая вада не маглі калыхнуць яе лістоты. Сам жа выходзіць з возера, на вадзяных туманах выплывае ў поле, наведвае лагі і ўзлескі. Заўтра, калі воблакі не схаваюць сонца і возера будзе спакойнае, як шыба, у самую спякоту, дапільнуй гэтую хвіліну, зайдзі ў возера і ідзі пад вадою да самага фаронавага прытулку. Ён будзе спаць, успёршыся на камень, а адкрытая жабер трава свяціцца на сонцы. Сарві лісток, але не вяртайся назад, бо трэба перайсці ўсё возера. На другім баку, прыклаўшы жабер траву да скроні, хутка ўбачыш дзівы і даведаешся сваю прышласць. «Ці ж я рыба, — сказаў Адольф, — каб здолеў перайсці пад вадою ўсё возера». «Трымай вось гэта ў роце, і нічога благога з табою не будзе». Кажучы так, Шылка даў яму кавалачак нейкае кары. Паўдня. Адольф усё глыбей заходзіў у ваду, нарэшце схаваўся зусім. Праходзячы там, дзе жывуць нямыя і халодныя стварэнні, ён страчаў дзіўных стогаловых і станогіх празрыстых істотаў, якія прачыналіся ад здранцвення, узнімалі плечы і зноў засыналі на дне. Калі падышоў да месца, убачыў жабер траву. Як крышталь на сонцы адбівалі яе лісткі яркае святло, а дух Фарон, схаваўшыся ў зеляніне і ўспёршыся на камень, адпачываў, нагадваючы вялізны куст багавіння. Над ім і над жабер травою мітусіліся тысячы вадзяных істотаў. Адольф сарваў лісток і, не будзячы духа, пакінуў гэтае месца і пайшоў далей. Выбраўшыся з вады,
дыхнуў на поўныя грудзі, выйшаў на другі бераг возера, адпачыў на зялёнай лугавіне і, прыклаўшы да скроні халодны лісток жабер травы, у момант адчуў сабе перамены. Перад яго вачыма з'явіліся зусім іншыя краявіды. Там, на пагорку, сярод бярэзін, стаяў мураваны касцёлік. А цяпер ад дрэў тых толькі пянькі тырчаць з зямлі, касцёл у руінах, без дзвярэй і даху. Дзе была вёска, цяпер пустка. Дзве толькі засталіся старыя грушы, якія нядаўна ён бачыў у садзе. Тут жа ля яго некалі каласілася буйное жыта. Цяпер тая ніва пакрыта дзікаю травою, быццам некалькі гадоў не бачыла ратая. Трывога агарнула яго сэрца. Адышоўся ад возера і пайшоў далей аглядаць тую ваколіцу, якую колькі дзён таму перамераў нагамі са стрэльбаю за плячыма і ўсюды бачыў вялікія перамены. Зайшоў далёка, забыўся, якою дарогою вяртацца, а сонца ўжо нізка. Ідучы хуткай ступою, пазіраў, ці не сустрэнецца дзе чалавечае жытло, каб адпачыць, пераначаваць ды распытаць, у які край заблукаў. Калі дзень ужо патух і густы змрок лёг на лагі, Адольф падышоў да зусім незнаёмае вёскі. Каля аднаго дома грала музыка, скрыпач і дудар выціналі вясёлы танец, а некалькі маладзёнаў скакалі на вольным паветры. Адольф, стаўшы непадалёку, глядзеў на танцораў. І тут ён пачуў, як колькі пажылых незнаёмых людзей так гаманілі між сабою. «Ці не сорам ім скакаць», — сказаў першы. «Цяпер такія цяжкія часіны, усюды нястача». «Думаеш, яны маюць душу?» — кажа другі. «Кажуць, часам добра, а робяць зусім інакш, не разумеюць, што гэта кара Божая». Сустрэча гэтая так уразіла Адольфа, што ён не мог ім і слова сказаць. Хутчэй пакінуў гэтую мясціну, абмінуў усе хаты і заначаваў у карчме пры вёсцы. На ўзыходзе сонца ён падрыхтаваўся да падарожжа, паведаміў гаспадару, дзе жыве, і запытаўся ў яго, якою дарогаю трэба яму вяртацца дадому. «Першы раз чую пра гэты край», — адказаў той. «Відаць, пан жыве дзесьці далёка ад нас». Здзіўлены Адольф пачаў распытваць вяскоўцаў і ад усіх чуў тое самае, што ўжо паведаміў яму карчмар. Тады падрыхтаваўся да далёкага падарожжа, купіў на некалькі дзён ежы і з клункам за плячыма пайшоў далей, кіруючыся на поўдзень. Тым часам надвор'е перамянілася. Загрымела ў небе, і Адольф убачыў чорныя хмары, падзьмуў вецер. Не ўбачыўшы блізка ля дарогі чалавечага жытла, ён паспяшаўся ў лясны гушчар, каб хоць пад шатамі ялін схавацца ад залевы. Бачыць, там нейкага старога. Сядзеў ён на спарахнелым пні, угары шумелі хвоі, а на галаве ягонай вецер кудалаціў белыя валасы. Падышоў бліжэй і, угледзеўшыся добра, пазнаў цыгана Шылку. Стары падняўся і, кланяючыся, сказаў: «Дзень добры, пане Адольф». «Ах, гэта ты, Шылка! Ледзь пазнаў цябе. Чаму ты так хутка пастарэў? Колькі дзён таму назад бачыў цябе, дык не меў ты яшчэ сівізны на галаве, а цяпер валасы як малако». «Не, пане Адольф, не колькі дзён таму. Ужо мінула больш за 10 гадоў, як ты мяне бачыў. Скажы, паніч, куды ідзеш?» «Не ведаю, дзе мой дом? Дзе я цяпер? Куды выведзе гэтая дарога? І неба хаваецца за хмары, і навальніца над галавою. Не хутка будзе такое добрае надвор'е, якое было тады, як я апавядаў табе пра жабер траву і пра духа Фарона. Панскі дом далёка, знаёмыя і прыяцелі ўжо рэдка ўспамінаюць тваё імя. Мяркуюць, што даўно развітаўся ты з гэтым светам. Скажы ж мне, Шылка, якою дарогаю ісці мне да хаты?» Ідучы праз гэты дзікі лес, убачыш 3 дарогі. Злева і справа шырокія шляхі, а між імі
вузкая і ўтравелая сцежка, што ідзе праз камяністае поле і цёмныя бары. Не бойся ісці далей па гэтай вузкай сцежцы, не глядзі на шырокія дарогі злева і справа. Раскажу, што сустракаюць людзі, якія едуць і ідуць туды, каб падарожнічаць з выгодамі. Леваруч цудоўныя малюнкі чаруюць вока. Зелянеюць пагоркі, на дрэвах даспявае салодкая садавіна, лугі раскашуюць духмянымі краскамі, азёры спакойныя і ясныя, як люстэркі. У вадзе люструюцца воблакі і дрэвы, што растуць на беразе, звіняць крыніцы, чыстыя, як крышталь, і гамоніць ад подыху лагоднага ветрыку лістота ў пекных гаях. Але там, на лугах і ў гаях, гуляюць русалкі. На галовах у іх пекныя вянкі з валошак, вусны іх каралавыя, вочы ясныя, доўгія валасы падаюць на плечы, яны ветліва страчаюць вандроўнікаў. Адны з іх легкадумныя, заўсёды вясёлыя, скачуць і спяваюць, вабяць да сябе, смешаць жартоўнаю гаворкаю, завабліваюць у цёмныя лясы. Заблукаўшы там, няшчасны падарожны ніколі не выйдзе на дарогу. Іншыя маркотныя, у вачах меланхолія, словы іхнія хвалююць, пяшчотныя песні раняць сэрца, як страла, акунаюць думкі ў смутак і, давёўшы гэтымі чарамі да роспачы, уцякаюць прэч. Праваруч высокія горы, а на іх велічныя замкі, там шмат золата і срэбра. Гаспадары гэтых гмахаў пагарджаюць беднасцю і пакутамі, але і самі пакутуюць, бо апоўначы у іх салонах скачуць шкілеты, палохаючы лютым страхам і гасячы ўвесь бляск велічы. Дык бывай, пане, не магу я ісці з табою, бо кіруюся ў супрацьлеглы бок. Сказаўшы гэта, Шылка закінуў за плечы клунак і пайшоў павольнаю ступою. Адольф заходзіць у лес. Дзень быў хмурны, вецер шумеў у густых галінах. Юнак задумліва ўспамінаў мінулае, якое здавалася яму ўчарашнім днём. Выняў лісток жабер травы, які нёс з сабою загорнутую паперу, падзівіўся з незразумелай яго сілы, пашкадаваў, што наважыўся ісці ў падводную краіну да духа Фарона, зразумеўшы, да чаго давяло яго жаданне ведаць будучыню. Схаваў зноў свой лісток, уздыхнуў і пайшоў далей. Прыйшоў на тое месца, пра якое апавядаў Шылка, і, не зірнуўшы на дзве шырокія дарогі справа і злева, пайшоў вузкаю сцежкаю праз камяністыя палі і цёмныя бары. Ішоў самотны, не меў каму і слова сказаць. Рэдкі чалавек насмеліцца ісці праз гэтае месца. Бачыць толькі, як перапалоханы дзікі звер хаваецца ў гушчары, чуе толькі стук дзятлаў на сухіх хваінах і крыкі соек. Прыйшоў вечар. Змардаваны дзённым падарожжам, Адольф прылёг на пагорку і, паклаўшы галаву на камень, заснуў. Спаў моцна, але нядоўга. Ледзь заранка ўзышла на небе, заспяшаўся, каб дзе-небудзь напаткаць чалавечую хаціну і пераначаваць пад страхою. Ідучы далей, узышоў на гару, але і адтуль не ўбачыў нідзе людзей, адно густы, як імгла дым падымаўся недалёка за бярозавым гаем. Ледзь падышоў да таго месца, як выходзіць з гаю нейкая кабета. Высокага росту, у белай сукні, твар заліты слязьмі і, трымаючы ў руцэ меч, спыняецца каля дарогі. Заспяваў певень. Вось цяпер ужо не на перамену надвор'я, сказаў дзядзька. Самая поўнач, прыйшоў новы год, страчайма госця, але якімі навінамі ён нас пацешыць? Сказаўшы гэта, ён наліў шклянкі палёнкі, і ўсе пілі, узаемна зычыўшы шчасця ў доме, здароўя і багатых ураджаяў на нівах.
Пан Латышевіч, выпіўшы да дна, паставіў шклянку на стол і сказаў: «Мы не ведаем, што будзе, у адным толькі пэўныя. З кожным годам нас, старых людзей, усё меней. Абы толькі Бог захаваў маладых, каб былі шляхетныя і не забывалі звычаі і звычкі сваіх продкаў. Ат, пан Латышевіч, успамінаючы пра смерць, псуе нам добры настрой. Такое рабіць не варта, сказаў Базыль. Нават на мяне напаў смутак, і, здаецца, быццам і не піў нічога. Навошта казаць цяпер пра такія рэчы? Я цыган, маю адно каня, а яшчэ не хачу ехаць на той свет. Сказаўшы гэта, ён наліў сабе яшчэ шклянку і выпіў, пазычыўшы ўсім здароўя і гумору. Базыль, як я заўважыў, сказаў Сівоха, чалавек чуллівы, яго кранае кожнае слова. Аднак трэба памятаць, што ён яшчэ не скончыў свайго апавядання. Праўда, не скончыў. Можа, калі-небудзь скончу. Дзядзька зноў наліў шклянкі і, падаючы адну сляпому Францішку, сказаў: «Пан Францішак увесь час задумлівы і журботны. Выпі з намі і спадзяваймася на Бога. Жадаю вам і дзецям вашым шчасця. Няхай неба дабраславіць усіх добрых людзей, пашле нам ураджай і шчаслівыя дні». Яснасць на небе. Нечакана зыркае святло ударыла ў вакно і асвяціла пакой. Усе змоўклі, перапалоханыя гэтым раптоўным дзівам, пасля выскачылі з хаты, думаючы, што недзе ў суседзяў пажар. Убачылі на небе такую зыркую яснасць, што ледзь вока трывае. Разлілася яна кшталтам велізарнай ракі. Палі, лясы і горы, пакрытыя снегам і асветленыя агністым небам, мелі дзіўны і захапляльны выгляд. Хмары, распаленыя чырвоным полымем, ляжалі на даляглядзе. Здавалася, што там тонуць у пажарах велічныя гмахі і стромкія вежы. Доўга моўчкі стаялі і паглядалі мы на гэты дзіўны і страшны малюнак неба. Нарэшце яснасць вогненнай ракі пачала цьмець і нікнуць у паветры. Патухлі хмары, і сутонне зноў ахінула неба і зямлю. «Дай Божа, — сказаў дзядзька, вярнуўшыся ў хату, — каб гэты знак нам спрыяў. За сваё жыццё трэці раз бачу падобнае дзіва, і заўсёды ў той год, калі бачылі такія пажары на небе, бывалі нейкія неспадзяванкі. Я ведаў старога, што памятаў лебедылевы год, — сказаў пан Латышевіч, — і часта апавядаў пра дзівы, якія сам бачыў на небе. Гарэлі тады замкі ў паветры, і войскі біліся ў полымі. Страшэннае гора было ўсім. Людзі жывіліся адной травою. Аднак жа праз год злітаваўся Бог над галоднымі, і паўсюль спіжарні напоўніліся жытам. «Беднасць у нашым краі не навіна, — сказаў Сівоха. Прыйдзе вясна, і рэдкі селянін, сеўшы пры стале, пакладзе хлеб перад сабою і будзе мець, чым засеяць поле. А гэтая заўсёдная нядоля да таго запала ўсім у памяць, што ўсё незразумелае ў нас заўсёды знак няшчасця. Будзьма больш ашчадныя і руплівыя. Хто працуе і просіць Бога, той і сам жыве заможна, і людзям дапамагае». Сляпы Францішак уздыхнуў. «Мы сустракаем і праводзім усе гады з адной і той самай песняй. Свет нам пілігрымка, а неба напамін. Летам, калі я чую гром, што скаланае ўсю зямлю, думаю пра ўсемагутнасць Творцы і пра ягоную міласэрнасць. Няхай будзе воля яго. Наша будучыня ў яго руках.
Я чуў некалі такое апавяданне, сказаў Сівоха. Летам, пасля захаду сонца, перад нядзеляю, ноч была ціхая і пагодная. Сяляне пасля дзённай працы дапазна размаўлялі пра сваю гаспадарку. Адны парабкі пагналі коней на начлег, іншыя спявалі ў полі, вяртаючыся з паншчыны. Раптам убачылі ўгары дзіўнае відовішча. На ўсю сваю прастору раскрылася неба, і быццам бы сярод гэтага святла бачылі анёлаў, адзенне якіх было бялейшае за снег, а вакол галавы німб, яснейшы за сонца. Усе ўпалі ніцма, і хто маліўся шчыра, таму Бог такія шчодрыя даў дарункі, што ўсё жыццё тыя людзі не ведалі нэндзы. Чуў я гэтую гісторыю, сказаў Завальня. На маю думку, праўдзівую і шчырую малітву заўсёды неба пачуе. Але дзе ж Базыль? Ён яшчэ не скончыў свайго апавядання. Азірнуліся ўсе, але Базыля ўжо ў пакоі не было. Пэўна, сон яго адолеў, абазваўся Сівоха, бо я даўно заўважыў, што ён ледзь сядзеў і ўсё пачынаў драмаць. Але, пане гаспадару, час бы і нам ужо адпачыць. Заўтра не цэлы дзень спаць, трэба быць на святой імшы. Але ж апавяданне пра жабер траву не скончана. Сказаўшы гэта, дзядзька выйшаў і загадаў падрыхтаваць гасцям ложкі. Патушаны агонь, усе моцна спяць. Таварыш у падарожжы. Усюды прырода дзіўная, прыгожая і разнастайная, чаргуюцца навальніцы і пагодныя дні. Здзіўлены пілігрым пазірае на змрочныя, вясёлыя і дзікія малюнкі гор і лясоў, страчае людзей, якія, разумеючы яго думкі і пачуцці, радыя падзяліцца з ім цяжкай сваёй тугою. Усюды ёсць шчасце і нядоля, усюды незразумелая наканаванасць вядзе нас па розных дарогах жыцця. Чаму ж чалавек заўсёды сумуе па сваёй роднай зямлі, як дзіця па маці? Такія думкі агортвалі мяне, калі на самоце падарожнічаў праз палі і цёмныя лясы далёка ад бацькаўшчыны. Было ўжо каля паўдня. Чыстае неба, ціхі дзень, спёка. Зняможаны падарожжам і сонцам, я сеў каля дарогі ў засені бяроз. Непадалёку звенеў крынічны струмень, лашчылі мяне лёгкія подыхі ветрыку, што плыў з поля. Аддаўшыся марам, я ўспамінаў прыгоды мінулых гадоў і не заўважыў, як нехта падышоў да мяне. Быў ён высокага росту, клунак на плячах, смуглы ад сонца і ветру твар, худы, змучаны цяжкім падарожжам. Пачаў ён так. Прыемна адпачываць тут, у засені бяроз, каля крыніцы. Цяжка ісці ў такую спякоту, адказваю. А да вёскі ці да якой-небудзь аўстэрыі, магчыма, яшчэ далёка. Найлепей ісці, калі сонца схіліцца да захаду і абзавуцца спевамі саловак лясы. А цяпер усюды глуха. І птушкам дакучае спёка. Куды ты ідзеш? Запытаўся я ў незнаёмца. Туды, далёка, паказаў ён рукою. Будзеш мне спадарожнікам, бо я таксама іду ў той бок. Добра, але, здаецца, бачыў цябе калісьці. Ці не на берагах Двіны? Можа, мы землякі? Ну і так, бо там прамінулі найшчаслівейшыя дні майго жыцця. Я севярын, сказаў вандроўнік. Смутак і час змянілі мой твар, і вясёлыя думкі назаўсёды развіталіся са мною. Сёння я ўжо не той. Такія вось пуцявіны нашыя. Успамінаю цяпер. Ты вёў некалі рэй у вясёлых забавах, пакуль не паглядзеў вакол сябе. А як убачыў і ўсё спасціг, вандрую па свеце і нідзе не знаходжу спакою. Пуцявіны нашага жыцця, сказаў я, як пуцявіны жахлівых сноў.
і цяжка дачакацца світання, якое пабудзіла ад гэтых страшных грозаў. Ці даўно, пытаюся, бачыў родныя горы і лясы? Нядаўна, адказвае, наведваў той край. Бачыў, горы на сваім месцы, а лясы разрасліся яшчэ болей. Шмат перамен. Змрочны час, неўраджайныя гады, зніклі вясёлыя забавы сялян, і ў полі не пачуеш песні аратага ці пастуха. Толькі плачка на могілках сумным голасам кранае душы тых, хто ідзе блізка таго месца. Калісьці былі лепшыя часы. Люба было бачыць строі і забавы людзей на свяце або на вяселлі. Ці памятаеш? — спытаўся Севярын. Вёску на беразе рэчкі Обаль, ці памятаеш? Калісьці там заможны гаспадар Лукаш выдаваў дачку замуж. У той час мы абодва цікавіліся народнымі забавамі і вясельнымі песнямі. Усяго там ставала гасцям. Багата было і ежы, і пітва. Памятаеш гэтую песню? Наехала гасцей, поўны двор, выбірай, Марынка, который твой. Да што ў сінім, на каню сівым, то сват мой, а што ў атласе, у жоўтым паясе, то дзевер мой, пышна ўбраны, а конь буланы, то свёкер мой, конь вараненькі, сам маладзенькі, то мілы мой. Самі словы гэтыя песні праўдзіва малявалі дабрабыт мінулых часоў. Людзі калісьці мелі ядвабныя хусткі, вопратку з добрага сукна, пекныя паясы, рослых і добра ўкормленых коней, мелі ўсё дзеля аздобы і выгодаў, былі шчаслівыя. А цяпер зірнеш вакол, смутак бярэ за сэрца. Дом Лукашоў стаіць пусты, без дзвярэй і вокнаў, здзічэлі вішні, засохлі яблыні, якія ён сам некалі прышчапіў. Сад без гаспадарскага нагляду парос дзікаю травою. Рэчка Обаль не змяніла свайго шляху, у тых жа берагах спяшаецца да дзвіны, але вусны людзей даўно ўжо кранала усмешка, на бледных і змрочных тварах адбіваюцца маркотныя думкі. Я пытаўся, дзе тыя старыя, што славіліся ў гэтых краях дабрынёю і ветлівасцю. Іх дзверы заўсёды былі адчынены суседзям і вандроўнікам, у сваіх дамах ладзілі вясёлыя забавы. Ніколі не адмаўлялі яны бедным, удовам і сіротам. Іх няма. Адно ўспаміны засталіся пра гэтых дабрадзеяў. Шмат наш край, сказаў я, зазнаў розных перамен, шчасця і няшчасця. Знікнуць тыя чорныя хмары і цёмная бура, дасць Бог закрасуе вясна. Прыйдзе заможнасць і на нашы лугі ды палі. Шмат праўды ў народных паданнях, сказаў Севярын. Памятаю, у полацкім павеце, у гаворцы сялян пра схаваныя ў зямлі скарбы, пачуў я такую гісторыю, якая добра стасуецца з нашай сённяшняй размоваю. У сітнянскіх лясах, недалёка ад рэчкі Страдань, ёсць горы, якія нібыта насыпалі самі людзі. Кажуць, там быў калісьці горад, разбураны ворагамі, а праз некалькі стагоддзяў на тым месцы стаяў маёнтак. Жыў ім пан, імя яго Дамінік, і дасюль яшчэ памятаюць людзі. Там, на гары, блізу маёнтка, правалілася зямля. Заўважыўшы гэтае дзіва, слугі адразу ж далажылі пану. Той загадаў памераць глыбіню, але найдаўжэйшая жэрдка не дастала да дна гэтае прорвы. «Там мусяць быць багатыя скарбы», — сказаў пан. «Хачу паслаць у тую падземную схову. Няхай хто-небудзь спушчаны на вяроўцы з ліхтаром у руках агледзець тыя цёмныя лёхі». Але калі ўбачыў, што ўсіх апанаваў страх і не было ахвотнікаў выканаць яго волю, паслаў аднаго свайго чалавека, кажучы, што калі не паслухаецца, дык загіне і на зямлі. Той мусіў выконваць панскі загад. Калі апынуўся на самым дне ямы з ліхтаром у руках, убачыў адчыненыя дзверы, скляпенне на слупах, усюды магільная ціша.
Са страхам мінае ён пустыя залы і ўрэшце заходзіць у велізарны пакой. Тут асветленыя агнём ліхтара зіхацелі на сценах срэбным і залатым бляскам зброяй розныя аздобы. На крэсле каля стала спала кабета, абапёршы галаву на правую руку. Доўгія валасы бязладна падалі на плечы, на бледным твары, відаць, былі кроплі слёз, яе чорны ўбор быў знакам цяжкай жалобы, ля яе ног спалі велізарныя страшныя мядзведзі. І яшчэ бачыў Дамінікаў пасланец незлічоныя скарбы ў адчыненых жалезных скрынях. І пакуль на ўсё гэта паглядаў спалохана, прачнулася кабета і кажа: «Ты шукаеш скарба ў гэтым падземным палацы. Ад вашай хцівасці нідзе мне няма спакою». Пасля яе слоў прачнуліся лютыя звяры. Гарэлі іх страшныя вочы і тапырылася поўсць на спіне. «Прабач, пані!» – залямантаваў той бедны чалавек. «Я не хачу скарбаў, але воля раз'юшанага пана паслала мяне ў гэты падземны палац. Я мусіў выканаць загад, бо загінуў бы за непаслушэнства». Кабета супакоіла велізарных звяроў, вочы яе заліліся слязьмі, і сказала яна засмучаным голасам: «О, нешчаслівыя! Яшчэ не выкінулі са свайго сэрца пыхі і лютасці. Загінуў бы ты на гэтым месцы, калі б прыйшоў сюды па сваёй волі. Дарую табе, ідзі і скажы жорсткім людзям, не дадуць ім шчасця скарбы, калі міласэрнасць не змякчыць іхнія сэрцы. Гэтыя зямныя дарункі узбагачаюць тых, хто ў іншым чалавеку бачыць бліжняга свайго і брата». Так, адпачываючы пад шатамі дрэваў, доўга размаўлялі мы пра зменлівасць лёсу. Як некалі Бог дабраславіў працу продкаў, шчодрыя былі ўраджаі на палях і велізарныя статкі пасвіліся на пагорках, як пасля беднасць і голад распаўзліся па цэлым краі, пра цяперашнія ўраджаі, пра людскія пакуты, пра старых, што выправіліся ў вечнасць, і пра тых, што шукаюць шчасце ў далёкіх чужых краях. Сонца хілілася да захаду. Севярын устаў, падрыхтаваўся ісці і сказаў: «Хадзем далей. Пакуль сонца сядзе, буду табе таварышаваць. А там прыйдзем на месца, дзе разыходзяцца дзве дарогі, яны нас і разлучаць». Ідучы лясамі і палеткамі, Севярын апавядаў мне пра ўсходнія і паўднёвыя краіны, якія прыгожыя краявіды сустракаў там, у далёкіх краях, якія вялікія чароды пасуцца ў стэпах і на гарах, як зямля, не вымагаючы вялікай працы, кожны год узнагароджвае багатым ураджаем, і пра выгоды тамтэйшых жыхароў. У размовах хутка праляцеў час. І вось я ўжо бачу перад сабою могілкі, каплічку, драўляныя крыжы і дзве дарогі. Адна ў густы лес, другая далей праз палі і пагоркі. «Тут і канец нашай супольнай вандроўкі і нашым размовам», – сказаў Севярын, сеўшы на магільны камень. Ён зірнуў неба і аддаўся нейкім маркотным думкам. І мяне апанаваў смутак. У гэты час мы абодва нагадвалі журботныя магільныя помнікі. Хавалася на захадзе за рубінавым воблакам сонца, неба было пагоднае, рэчка свяцілася здалёку, як люстэрка. Паветра такое ціхае, што чуваць было, як дзесьці пераляталі начаваць на далёкае возера качкі. Зайграла ў пушчы музыка лясных птушак, заспяваў чароўным голасам салавей у блізкім хмызняку. «Як шчыра ўся прырода цешыцца вясною ў такое ціхае надвор'е», – сказаў Севярын. «Чалавеку не дадзена сапраўдныя весялосці. Багатыя, калі сонца сядае, маркоцяцца, што як адзін дзень, так і цэлае жыццё іх міне. Схаваецца ад іх назаўсёды. Смерць забярэ ў іх уцехі і вясёлыя забавы. Бедныя засмучаюцца, калі сонца ўсыходзіць, што абудзіла іх да пакутаў і працы. А той, хто зазірнуў у таямніцы людскога жыцця,
узважыў, ацаніў іх жаданні і пачуцці, пашкодзіў свой розум, прытупіў зрок, вандруе па свеце, не бачыць зоркі надзеі. Шлях усюды высыпаны цернямі, і пад ранішнім сонцам абыякава паглядае гэты чалавек на магілы. Вось ужо і скончыўся дзень. На лагі апусцілася смуга, і змрок ахутаў зямлю. Вось і канец нашага кароткага падарожжа. Вось і канец нашым размовам. Сёння не так, як некалі. Развітваемся ля магілы, убачымся пасля смерці. Сказаўшы гэта, ён паціснуў мне руку, пайшоў шпарка сваёю дарогаю і хутка схаваўся ў пушчы, якая, як чорная хмара, хавала далягляды. Яшчэ нейкі час я, моўчкі, як помнік, пастаяў над магілаю і самотны пайшоў далей з цяжкім смуткам на душы. У смутку. Сціжмы зорак уверсе то гаснуць, то ззяюць. Хмары ночы схавалі нябёсаў скляпенні. У цямрэчы ўсё навакол патанае. Мне ж заснуць не даюць даўніх дзён маіх цені. Гэй, сябры, мы жылі шчаслівейшай парою. Сёння ж церні і глогі жыццё ўздымае. Колькі люду шукае на свеце спакою, след крывавы гаркоты ў сэрцы трымае. Той няшчасны, і гэта яго прызначэнне, хто чытае ў сэрцах і годнасць, і ваду, хто навек успаміны свае імкненні затаіў у грудях, як атрутнага гада. Гэты свет яму дзікай пустэльняй здаецца, ні душу, ані вока няма чым спатоліць. Жаль у сэрцы, а думка бязлітасна б'ецца ў бяссонныя ночы, а ўдзень яшчэ болей. Надзея. Адчыняецца чорныя хмары заслона, абшар нябёс бялее там, на ўсходнім краі, і як запаленая лямпа ў хмарах сонных, ярчэй за іншыя нам гэта зорка ззяе. Вяселяр, стамлёны штормам у водах акіяна, плыве пад зоркаю надзеі без трывогі. Пяскамі Афрыкі вандруюць караваны, што ў неба глянуўшы, выходзяць у дарогі. О, зорка! Да цябе заўжды ўзносіць вочы блукалец, што камень тугі нясе ў сэрцы, калі жалобы хмара светач думкі змрочыць, часінай буры супыніўшы ў паняверцы. Дарма халодны розум шчасця дзесь шукае, дарма магутны розум лічыць слух бясконца, сумленнага прадбачнасць акрыляе, што ў ночы зоркі, то і ў дзень запаліць сонца. Бог. Ранак высвеціў поле і бор напаўсонны, а на ўсходзе аблокі гараць, як рубіны. Шмат чуваць журавоў над вазёрным затонам і ў зялёнай гушчэчы хароў салаўіных. Божа, колькі падзякі табе ў прыродзе! Загадаеш, і краскай вясна насвітае, загадаеш, як слотная восень прыходзіць, і ў вырай вандроўнае птаства злятае. А даброты твае ўсе стварэнні зазналі. Там, дзе моры пяскоў пад адвечнай спякотай, там, дзе моры ільдоў назаўсёды паўсталі, ёсць апека твая над найменшай істотай. На дарогах жыцця церні раняць глыбока. Спіш, вандроўнік самотны ў пустэльным спакоі, бачыць гадаў атрутных тут Божае вока, і ягоны анёл назаўсёды з табою.
Рада. Быў змрочны дзень у палове сакавіка. На панадворку падаў мокры снег. У хаце дзядзька размаўляў з рыбаком Родькам пра лоўлю рыбы, пра гаспадарку ды пра клопаты бедных сялян, якім не будзе чым сёлета сеяць, калі палеткі вызваляцца з-пад снегу. Я падчас тае гаворкі думаў пра падарожжа і марыў, што ў чужых краях зусім іншы свет, пякнейшыя краявіды, прыгажэй цвітуць лугі, больш багатыя ўраджаі на палетках і людзі стакроць шчаслівейшыя. Дзядзька парушыў мой одум, кажучы: «Янка доўга гасцяваў у пана Марагоўскага, бываў і ў іншых дамах заможных нашых суседзяў, палюбіў іх ветлівасць, пасябраваў з чым тым з маладзёнаў і нібыта назаўсёды з імі развітаўся. Заўсёды маркотны, задуманы і гэтай вясною хоча нас пакінуць, мяркуючы, што дзесьці там, у далёкіх краях, багацце плыве ракою». Я не шукаю багацця, адказваю, а хачу пазнаёміцца з думкамі і жыццём людзей у тых далёкіх краях. У маладосці трэба вучыцца, трэба пабачыць свет. Убачыш, зазнаеш і спасцігнеш, што і там, дзе зямля шчодра адорвае аратага, дзе лясы цвітуць накшталт зямнога раю, людзі ўсюды такія самыя. Там толькі шчасце, дзе чалавек жыве так, як Бог загадаў. Працуе рупліва і без хцівасці, не забывае бліжніх і спадзяецца на лепшае. У нашым краі доўгая і зменлівая зіма, часам мокрая, часам марозная і завеяная, у лагчынах вада, а на пагорках паўночны вецер нішчыць пшаніцу і жыта, аднак жа дбайнасць і праца можа перамагчы ўсё. Калі я набыў гэты фальварак, зямля тут нагадвала дзікую пустэчу. Аднак я не паддаваўся роспачы, імкнуўся ўсё палепшыць, выкапаў канавы, асушыў балацявіны, і на тым месцы вырас у мяне прыгожы бярозавы гай. Маю добрыя сенажаці, завёў жывёлу, цяпер, дзякуй Богу, і палеткі родзяць. Паны, што маюць прыгонных, марнуюць багацце на карэты, уборы і карты. Не раз вясною, калі ім бракуе чаго-небудзь, ідуць да шляхціца-завальні. Хто працуе і спадзяецца на Бога, можа і тут быць шчаслівы і спакойны. Я гэта добра ведаю, дзядзечка, але жывучы ў гэтым краі, не чую і не бачу, што дзеецца на свеце, быццам вочы мае заслоненыя. Сумнае такое жыццё. Вось, што такое навука. Ужо неспакойны, хочаш яшчэ больш даведацца і лятаеш думкамі недзе там далёка, хочаш бачыць вялікі свет і таму цесна табе тут з намі, хочаш, як птах, вырвацца з клеткі. Родзька маўчаў і уважліва слухаў гэтую размову. Нарэшце, зірнуўшы на мяне, сказаў: «Нашы продкі не зайздросцілі багатырам, што жылі недзе там, у далёкіх краях. Яны мелі ежу і вопратку са свае працы, а цяпер хцівасць прывяла злых духаў, каб здабывалі грошы з-пад зямлі, а таму смутныя гады і смутнае жыццё». «Родзьку, — сказаў я, — нязменна мрояцца злыя духі, а ўсё ж такі сам іх не бачыў». «Ці ж людзям не верыць?» — сказаў рыбак. «Паніч, пэўна, не чуў, што здарылася на Сітнянскім возеры. А пра тое шмат хто апавядаў. Не ведаю, што там было. То я раскажу. Каля таго возера з аднаго боку вёска Сітна і дарога з Полацка на Невель, а з другога густы і цёмны яловы лес. Летам у ціхае надвор'е схавалася сонца і зоркі паказаліся на небе. Сяляне, вярнуўшыся з поля, завіхаліся ля хаты, чуюць раптам, як нехта за возерам каля самага берага, закрыты цёмным лясным гушчаром, спявае. І так моцна ды вусцішна, што чароды перапалоханых качак падняліся ў паветра, звяры, выгнаныя з лесу, бегалі па палях і па горках, а сабакі скуголілі, нібыта перад вялікім няшчасцем. Жыхароў гэтае вёскі апанавала трывога, і дрыготка працінала іх целы, бо выразна пачулі словы тае песні. «І сітна маё, і глубокае маё, і скобрые маё,
і шевіна маё, і язна маё, і нешчыдра маё, і няведра маё, і невельское маё, як маё, дак маё і ўсё маё. Так спяваў нехта не адзін раз з вечара да самае паўночы, называючы ў гэтай песні не толькі азёры, але і ўсе рэчкі. Ісці туды, каб даведацца, хто гэта так жахліва спявае, усе баяліся. Нарэшце, адзін смялейшы рыбак адважыўся, узяў дубовы кій, некалькі камянёў і ўвечары, калі той толькі пачаў спяваць, падышоў і з-за дрэва ўбачыў, што нехта вопраткаю і тварам зусім падобны на Асташа, барада шырокая, твар круглы, вялікі, у скураным фартуху, сядзеў на гнілым пні і крычаў на ўсё горла. Думаючы, што гэта сапраўдны Асташ спраўляе свае чарадзейскія абрады, рыбак сказаў: «Не прыўлашчай сабе нашыя азёры і рэчкі». І з усяе моцы шпурнуў камень, трапіў чараўніку ў самы бок. «Ах, ах, паламаў мне скабы!» – закрычаў шатан і кінуўся ў ваду. Ускалыхнулася ўсё возера, і хвалі пачалі плёскаць у берагі. Рыбак спалатнеў і затрымцеў ад страху, але і шатан з таго часу ўжо больш ніколі не спяваў, прысвойваючы сабе нашы азёры і рэчкі. «О, каб такім чынам, — сказаў дзядзька, — можна было пакараць усіх злых духаў, што шкодзяць людзям». «Спалохаўся каменя шатан, — сказаў Родзька, — але ёсць яшчэ на небе перуны страшнейшыя за яго. А таму, паніч, не пакідай нашую зямлю. Будуць лепшыя часіны, і лепей будзе жыць між сваіх». «Часы мяняюцца, і ў людзях перамена, — сказаў дзядзька. Даўней наша моладзь не ведала і ведаць не хацела, што там дзеецца дзесьці ў далёкіх краінах. Жылі ўсе спакойна і шчасліва. Цяпер і на адукаваных нападае нейкі смутак. Ледзь скончыў вучобу, ужо яму самотна. Пакідае родныя палеткі, выпраўляецца ў далёкае падарожжа, мяркуючы, што чужы вецер развее яго неспакойныя думкі. Маю сыноў, і ім, пэўна, гэты мой дамок будзе цесны. Уробленыя маёю працаю палі і гэтыя гаі не задаволяць іх жаданняў. Не буду, аднак, пярэчыць ім, абы толькі Бог падмацаваў іх сэрцы любасцю да звычаяў нашых продкаў. Даўней і пра тых Асташоў нікому і не снілася, а цяпер хутка забяруць у нас зямлю і ваду, так што і нам трэба будзе ўжо уцякаць куды далей». Родзька ўздыхнуў, узяў шапку і сетку, якой прынёс рыбу. «Спяшаешся да хаты? Аднак яшчэ не так позна, — сказаў дзядзька. Ужо схавалася сонца, неба змрочнае, ноч будзе цёмная, трэба спяшацца. Цяпер вялікі пост, калі зловіш што-небудзь, не забывай на мяне». Падарожныя. Як было ўжо зусім цёмна, усхадзіўся і шумеў за сцяною моцны вецер. Падаў мокры снег. «Нешчаслівы той падарожны, — сказаў дзядзька, — якога заспела гэтая завейная ноч пасярод возера. Дарога цяпер цяжкая, ды і яе можна згубіць, блукаючы ў такой цямрэчы». Прамовіўшы гэта, ён паставіў запаленую свечку на падваконні, але, убачыўшы, што мокры снег наліп на шыбы і ўсё в акно белае, быццам замураванае, паклікаў да сябе парабка і загадаў: «Запалі свечку ў ліхтары, прымацуй яго да доўгае жэрдкі і добра, каб не сарваў вецер, прывяжы да брамы. Выходзь часцей з хаты, і як пачуеш галасы падарожных, адразу паведамі мне. Ноч цёмная і завеяная, лёгка можа спаткаць іх няшчасце». Калі парабак прымацаваў ліхтар, завальня надзеў футра і сам выйшаў з дому прасачыць, каб усё было зроблена хутка і як мае быць. Праз гадзіну
на панадворку пачалі скуголіць сабакі, і хоць выў вецер, ды шумелі густыя дрэвы вакол дома, можна было, аднак, пачуць галасы падарожных на самым беразе возера, і доўга на адным месцы паўтараліся крыкі, як быццам людзей там нешта трымала. Дзядзька паслаў парабкаў на дапамогу. Вада падмыла багністы бераг возера, і першы конь з цяжкім возам, збіўшыся з дарогі, трапіў на тое месца і ўваліўся ў ваду, ды так, што яго ледзь выцягнулі ўсе разам на бераг. Пасля гэтага заязджае на падворак некалькі белых ад снегу вазоў. Выпраглі коней, падарожныя зайшлі ў хату. Дзядзька, каб іх сагрэць і падмацаваць, кожнаму наліў ёмісты кілішак гарэлкі і загадаў даць вячэру з умоваю, каб кожны з іх апавёў байку або гісторыю са свайго жыцця. Пасля вячэры дзядзька прыладзіўся на ложку, я каля яго, парабкі паселі на лаве. Адзін з тых падарожных, ужо ў вяку, з бледным тварам, але ў моцнай і стройнай постаці, відаць была фізічная і маральная моц, пачаў сваё апавяданне. Апавяданне 12. Стагадовы стары і чорны госць. У маладосці я ведаў старога, які жыў па суседстве з домам маіх бацькоў. Зваўся ён Гараська і быў сапраўды старасвецкі чалавек. Цяпер такіх людзей ужо я не страчаю ў нашым краі. Прамінула больш за 20 гадоў, як ён памёр, але жыццё і смерць яго былі такія дзіўныя, і так запалі ў маю памяць, што, здаецца, нібыта учора ўсё гэта бачыў. Жонка і ўся яго сям'я даўно ўжо выбраліся на той свет. Адзін толькі ўнук быў яму памочнік у штодзённай працы на полі, а нанятая кабета гатавала есці і даглядала адзіную карову, якой досыць было травы вакол самотнага дома, што стаяў на пагорку і быў цераз поле за вярсту ад нашае вёскі. Гараська добра памятаў сваю маладосць. У святы або ўвечары, калі вернуцца з поля ратыя і касцы, ён прыходзіў да нас і, седзячы на прызбе, апавядаў, як жылі даўней нашыя продкі, проста, без прыдумак і усялякіх пышных аздобаў. Палеткі і авечыя чароды задавальнялі ўсе іхнія жаданні, не зайздросцілі яны жыхарам далёкіх краін, не ішлі да іх набываць багацце, бо не мелі ў тым патрэбы, без таго былі шчаслівыя і спакойныя. У 80 гадоў ён быў яшчэ не змардаваны працаю, з сошкаю на полі і з касою на сенажаці апярэджваў маладых. Сілу меў, нечалавечую, калі не было добрага ўлову, складваў нерад у човен і, несучы яго на плячах, пераходзіў з усімі сваімі прычындаламі на другое возера. У такой сіле і заўсёды з добрым здароўем прычакаў 100-ы год жыцця і быў яшчэ моцны, як вячысты зялёны дуб. Прыйшла маркотная восень. Доўгімі і цёмнымі вечарамі ўся наша сям'я, сабраўшыся пры лучыне, рабіла тое, што адпавядае гэтай пары года. Мой бацька плёў нерад, кабеты пралі, а я гнуў абручы да розных дзежак. У часе работы пачалася гаворка пра старога Гараську. Чаму гэта, сказаў мой бацька, Гараська так даўно не быў у нас? Добры стары, калі з ім размаўляю, час ляціць хутка і прыемна. О, як бы я хацеў, каб ён прыйшоў зараз да нас. Баржджэй мінуўся б гэты восеньскі вечар. Ледзь сказаў так, бачым дзіва дзіўнае. Дзверы не адчыняліся, а Гараська стаіць пасярод хаты. Як ён увайшоў сюды? Са страхам глядзім на яго. Ён стаіць моўчкі, нерухома, твар яго смутны і выказвае штосьці незразумелае. Уся постаць лёгкая і, здаецца, вышэйшая, чым зазвычай.
З кожнаю хвілінаю ён робіцца ў вачавіткі лягчэйшы ды танчэйшы і растае ў паветры. Ува ўсіх нас апусціліся рукі, дрыготка прабегла па целе. Пазіраем адзін на аднаго, не разумеючы, што ўсё гэта значыць. Нарэшце мой бацька перапыніў маўчанне. Трэба будзе заўтра даведацца, што дзеецца ў гараськавай хаце. Ці здаровы ён? Гэтая здань прадказвае нешта благое. Толькі сказаў гэта мой бацька, заходзіць у хату сусед, хата якога стаяла на другім баку вуліцы, і такую апавядае гісторыю. У гэты вечар былі ў яго госці. Пасеўшы на лавах, госці і гаспадары гаманілі пра сёе ды тое. Нарэшце пачалася гаворка пра некаторыя апавяданні гараські, як ён згадваў сваю маладосць, даўнейшых паноў і даўнейшае жыццё. Раптам адчыніліся дзверы, нібыта разнасцежыў іх моцны вецер. Суседаў сын падбег да парога і толькі хацеў зачыніць, зайшоў гараська. Нікому не пакланіўся, ціха, як цень падышоў да стала і зноў вярнуўся ў сенцы. Насупраць, у другую палову хаты таксама адчыніліся дзверы, і ён зайшоў туды. Дзівіліся ўсе, не ведаючы, што гэта такое. Узялі запаленую лучыну, каб пасвяціць, бо цёмна было, але не знайшлі там аніводнае жывое душы. Устрывожыліся ўсе, дзеці і жанчыны баяліся выйсці за дзверы. Пасля гэтага апавядання яшчэ некалькі чалавек прыйшлі да майго бацькі і таксама апавядалі цуды пра старога гараську, якіх і таксама шмат да каго з'яўляўся. Нехта бачыў яго і ўдзень, сядзеў на прызбе самотны і задуманы, а калі падышлі да таго месца, нікога не знайшлі. «Заўтра нядзеля, вольны дзень», – сказаў сусед. «Пасля святой імшы пойдзем усе і даведаемся пра гараськава здароўя. Стагадовы стары хоць на выгляд дужы і здаровы, аднак у такім вяку бывае лёгкая і хуткая перамена». Наступнага дня, перад самым полуднем, мой бацька, я і іншыя людзі з нашай вёскі наважылі ісці да гараські. І толькі падышлі да дзвярэй, як заходзіць яго ўнук і кажа: «Дзед паслаў мяне прасіць усіх вас, каб вы сёння яго пераведалі». «Як ён маецца, ці здаровы?» – спытаўся мой бацька. Засумавалі ўжо ўсе без ягоных гісторый, нават турбавацца пачалі, ці здаровы. «Здаровы. Праўда, цяпер больш маўчыць, нейкі задуманы, і апошнім часам шмат працаваў». «Што ж ён там рабіў?» – спытаўся сусед. «І на каго ж гэта працаваў?» «На сябе». «Што ж ён усё-такі рабіў? Убачыце, калі пераведаеце». «Ну, дык хадзем, не бавячыся доўга», – сказаў мой бацька. «Там задаволім нашу цікаўнасць». І ўсе мы выйшлі за дзверы. Заходзім у гараськаву хату і бачым. Стаіць пасярод пакоя на двух зэдліках дубовая труна. У хаце ўсё прыбрана, падмецена, і лавы чыста вымытыя. Гаспадар у новым палатняным адзенні і ўвесь белы, як лебедзь. Сустракаючы нас на парозе, сказаў: «Проша, проша ў маю хату. Запрасіў сёння вас да сябе паказаць вам дом вечнасці, які сабе збудаваў сваімі рукамі. Хутка думаю перабрацца ў гэтую вечную хату». «О, яшчэ дзеду моцны», – сказаў мой бацька. «Можа, раней каго-небудзь з нас пахаваеш». «Малады можа, а стары мусіць паміраць. Але яшчэ пачакаем пра гэта гаварыць. Сядайце, дарагія госці, рады буду пабавіць з вамі колькі гадзін у мілых размовах». Сказаўшы гэта, ён запрасіў усіх нас сесці пры стале. Унук прынёс гарэлку, а наймічка паставіла перад намі розныя пачастункі. Гараська, сеўшы ля нас, прымушаў піць і есці, а сам не крануў ані ежы, ані пітва. «Як гэта сталася, дзеду?» – спытаўся адзін госць, выпіўшы кілішак гарэлкі. «Што ты учора з хаты не выходзіў, а людзі цябе ўсюды бачылі». «Быў і ў мяне ў хаце», – сказаў бацька. «Я, дзеці і жонка ўсе добра бачылі. Твая постаць з'явілася пасярод пакоя і ў момант знікла. Заходзіў і да мяне, не пакланіўся ані гасцям, ані гаспадару,
а потым хутка выйшаў у сенцы і схаваўся ў цёмнай палове хаты, а там цябе і за агнём не знайшлі. Гараська неспакойна глянуў на гасцей, твар яго спахмурнеў. Крыху падумаўшы, стары сказаў: «Будуючы сабе гэты дом, я думаў пра вас. Душа моя вас адведвала. Успамінаў мінуласць, і дух мой лётаў па тых ваколіцах, дзе я нарадзіўся, вырас, хадзіў па жыццёвых пуцявінах, зазнаў шчасце і гора, вясёлыя і сумныя гады. Але ўсё гэта мінулася, як сон кароткі. Але, пэўна, і не снілася старасветскім людзям, сказаў мой бацька, тое, што мы цяпер зазналі. Паны любілі гаспадарыць, і лепей было за сённяшняе». «Шмат якім панам глядзеў я ў вочы», — сказаў стары. «Адгадваў іх думкі, выконваў загады, дагаджаючы ўсялякім іх жадункам. За мае паслугі, дзякуй Богу, мне верылі і давяралі. Нашы вёскі калісьці колькі разоў перапрадавалі. Шмат тут было гаспадароў, і кожны кіраваў па-свойму, ды за тым часам яшчэ жылі нішто сабе. А вось калі пан З па смерці сваіх бацькоў запанаваў у гэтым маёнтку Казуліна, усе мы зазналі гора. Хацеў здзівіць суседзяў сваёй раскошаю. Прывозіў дарагія кветкі і садовыя дрэвы з далёкіх краін, ездзіў у шыкоўных экіпажах, трымаў мноства лёкаяў, а парадку ў доме не было. Збіраліся госці, пілі дарагое віно, штогод выдаткі былі большыя за прыбытак з маёнтка, дык і пачаліся крыўды і рабункі. «Дрэнны будзе з гэтага канец», — казалі абазнаныя людзі пану З. Але ён не слухаў добрай рады. Больш да душы былі яму намовы несумленных людзей, якія стараліся пакарыстацца з ягонае някемнасці. У той самы час з'явіўся ў нашым маёнтку невядома адкуль дзіўны чалавек. Я забыў яго прозвішча, але твар як сёння бачу. Худы, заўсёды бледны, нос велізарны, бровы густыя, пагляд як у вар'ята, вопратку меў чорную, доўгую і некую дзіўную. Не выпадала мне ў жыцці нікога ў такім уборы бачыць. І гэты госць, як неадступны цень, нязменна быў з панам З, хваліў ягоныя ўчынкі, маўляў, ён бавіцца і весяліцца, як і належыць сапраўднаму пану, нашчадку знакамітых продкаў. Абяцаў паказаць яму нейкія цуды і адкрыць крыніцу бяздоннага багацця. Апавядаў пра цуды, што дзеюцца дзесьці на краі свету. Кпіў з нашых звычаяў і абрадаў, якія нам дасталіся ад продкаў. Былі такія паны, што ухвалялі яго думкі, а лёкаі і сяляне пракліналі яго і з пагардаю называлі чорным госцем. Мінае год, мінае другі, і робіцца ўсё горш і горш. Сяляне пана З да звання згалелі, кінуўшы хаты, блукалі па свеце і шукалі сабе спажывы, ды і ў панскім доме панавала бяда. Суседзі і знаёмыя, едучы па блізкіх дарогах, міналі наш маёнтак. Чорны госць прыходзіў толькі часам, раіў прадаваць людзей і такім чынам збіраць грошы. Паслухаўся пан, шмат вывез моладзі ў далёкія краі, але з гэтага не забагацеў, а госць той чорны хутка знік. Даймалі пана праз суд крэдыторы, вымагаў нясплочаныя за колькі гадоў падаткі ўрад. Суд апісаў маёнтак і перадаў яго прызначанаму апекуну, а пану З дазволілі мець пры сабе да паслуг колькі лёкаяў. Сярод іх быў тады і я. Мы жылі ў далёкім фальварку, пан быў самотны. Праз колькі месяцаў я заўважыў у ім дзіўныя перамены. Почасту ён гадзінамі сядзеў моўчкі на адным месцы, часта задуманы, нібыта ў роспачы, хапаўся за галаву і размаўляў сам з сабою. Ходзячы па пакоі, не спаў ад захаду да ўсходу сонца. Аднаго разу, акурат апоўначы, пачуў я панаў голас, убачыў агонь у вакне, падумаў, кліча каго-небудзь з нас, і заходжу ў пакой.
Пан гаворыць сам з сабою так гучна, быццам з нейкім спрачаецца. Здзіўлены я доўга глядзеў на яго, а ён мяне не заўважаў. Нарэшце я сказаў: «Пачуў панскі голас і падумаў, што клічаш каго з нас», а пан быў самотны і размаўляў сам з сабою. Ён зірнуў на мяне неспакойным вокам і сказаў, паказваючы рукою на сцяну: «Самотны? А гэта хто?» Бачу, на сцяне цень у рост чалавека, нос доўгі, валасы натапыраныя. Пазнаю чорнага госця. Апанаваў мяне страх, дрыготка скаланула цела. Стаю на месцы, як скамянелы, а цень той пасунуўся па сцяне да дзвярэй і знік. «Пайшоў, не дае мне спакою», — сказаў пан. «А ты ідзі, няма табе тут чаго рабіць». Я выйшаў адтуль увесь агорнуты страхам. Здавалася, што той страшны цень стаіць перада мною, і я ўсю ноч не мог заснуць. А калі апавядаў іншым пра той жахлівы прывід, ніхто мне не верыў. Усе смяяліся, кажучы, што я перапалохаўся свайго ценю, але я думаў іначай і забыць гэтага не мог. Прайшло колькі тыдняў. Пан заўсёды быў маркотны і неспакойны. Аднаго разу ўвечары ён сказаў мне: «Сёння я блага пачуваюся. Пасля вячэры адразу прыходзь і будзеш спаць тут, бо можа здарыцца якая патрэба, а ты ў сваім пакоі моцна заснеш і мяне не пачуеш». Я паслаў сабе пасцель на падлозе, патушыў агонь. Ноч была ціхая і ясная, свяціў месяц. Пан не мог заснуць, уздыхаў, уставаў, сядаў і зноў клаўся. Доўга я чуў кожны яго рух і толькі заснуў, моцны голас абудзіў мяне. Усхопліваюся і бачу, пан, седзячы на ложку, гучна гаворыць, як бы сам з сабою, але я той гаворкі зразумець не мог. Поўня свяціла ў самае вакно, бледнае святло разлівалася па ўсім пакоі так, што ўсе рэчы можна было добра бачыць. Раптам я заўважыў жахлівы цень у рост чалавека, што быў на сцяне насупраць самага ложка, і, павярнуўшыся тварам да вакна, рухаўся, нібы жывы. Нос доўгі, валасы натапыраныя, пазнаў чорнага госця. Ахапіў мяне люты страх, і я, як непрытомны, ускочыў з месца і закрычаў: «Кажы, пане, запаліць агонь!» «Навошта запальваць агонь?» — сказаў пан. «Цяпер яшчэ толькі поўнач. Гэты жахлівы цень палохае мяне», — адказваю. «Не табе, а мне не дае ён спакою». Сказаўшы гэта, ён устаў з ложка і паходжваў па пакоі, а мне загадаў не сыходзіць з месца. Тут заспяваў певень. Цень пасунуўся па сцяне да дзвярэй і знік. Пан сядзеў нерухомы, як камень. Я лёг на сваё месца і пазіраў на яго. Дрыжыкі прабягалі па маім целе, і да самага світання я ўжо не заснуў. Аднаго разу той жахлівы цень з'явіўся на сцяне апоўдні пры ясным сонцы. Я заўважыў на твары ў пана страшную перамену. Ён быў бледны, як навец, і шпарка ходзячы казаў нейкія няўцямныя словы. Я перапалоханы ледзь змог прамовіць: «Загадай, пане, паклікаць ксяндза, каб прачытаў малітвы і свянцоную вадою пакрапіў сцены. Відаць, гэты дом доўга стаяў пусты, вось нячысцік тут і пасяліўся. Або нейкі чарнакніжнік выклікаў яго сюды, каб ён нас мучыў не толькі ўначы, але і ўдзень». Пан здзекліва зірнуў на мяне і сказаў: «Стары дом, можа, не раз ужо крапілі свянцонаю вадою, не з тваім розумам сюды лезці». Неяк, калі заходзіла ўжо сонца, пан, вярнуўшыся смутны са шпацыру, зайшоў у пакой, сеў і ашчаперыў рукамі галаву. «Пэўна, у пана моцна галава забалела?» — пытаюся. «Ужо даўно так шуміць у галаве», — сказаў ён, «што месца сабе не знаходжу. Параіў бы пану, як вылечыцца, ды не ведаю, ці паслухае мяне пан». «Паслухаю, калі што добрае скажаш». Кажуць, што калі мучыць шум у галаве, найлепей пастаяць ля самае званіцы, паслухаць касцельных званоў, як на імшу звоняць.
Потым зайсці ў святыню, укленчыць перад алтаром, шчыра памаліцца і паслухаць святую імшу. Такім чынам шмат хто вылікаваўся. Няхай і пан паспрабуе. Ён зірнуў на мяне, і здзеклівая усмешка з'явілася на хваравітым твары. Табе гэтыя лекі, можа, і дапамаглі б. А мяне музыка касцельных званоў не вылікуе. Я шмат бачыў няшчасцяў і страшных дзіваў, жывучы на гэтым свеце, сказаў стары. Але гэтае самае жахлівейшае не вытрымаў пан. Памёр ад несупынных пакутаў. Сказаўшы гэта, ён схіліўся перад абразом Божай Маці і ціха маліўся, а ўсе госці моўчкі глядзелі на яго. Ужо вечар. Сонца схавалася за лесам. Гараська, скончыўшы малітву, паглядзеў у вакно. На небе свяцілася адна вячэрняя зорка. Ён нейкі час сачыў за ёю. Сляза пакацілася па гараськавым твары. Нарэшце, павярнуўшыся да гасцей, сказаў: «Хутка ляціць час у размовах з добрымі сябрамі. Так і ўсё жыццё наша мінаецца. Колісь у маладыя гады любіў я глядзець на гэтую вечаровую зорку. Там шукаў у смутку надзеі і ўцехі. Ён запаліў васковую свечку, паставіў яе ля труны і казаў далей. Збудаваў сабе дамок, без дзвярэй і без вокнаў. Тут адпачну спакойна. Сон мой не перапыніць ні смутак, ні трывога, ні клопаты. На Бога мая надзея». Сказаўшы гэта, стары паставіў труну на падлогу і хацеў легчы ў яе. «Што ты робіш?» – закрычаў адзін з гасцей, хапаючы яго за руку. «Навошта, здаровы і моцны, лезеш у дамавіну? Прыйдзе пара, самі цябе туды пакаладзём». «Але больш ты ўжо не вырасцеш», – сказаў мой бацька. «А цяпер бачым, труна акурат па табе. Не нагадвай нам, што некалі цябе страцім. Давай пагамонім лепей пра тое, што было даўней». «Хачу адпачыць пасля працы. Ужо ноч. Зоркі свецяцца на небе». Сказаўшы гэта, Гараська лёг у труну. Стоячы вакол, глядзім на яго. Твар смяротна збялеў, і вочы заплюшчыліся. «Досыць, досыць гэтае пробы. Падымайся», – сказаў мой бацька, беручы яго за руку. «Уставай, уставай, Гараська!» – крычалі госці. Хацелі падняць яго з труны, але як убачылі, што ён ужо не жывы, збялелі ўсе і доўга стаялі вакол уздранцвенні. «Дзіўны стары», – сказаў Завальня. Ведаў, што жыве апошнія гадзіны і, развітваючыся з гэтым светам, запрасіў да сябе ў гасціну знаёмых, каб у іх на вачах пайсці ў свой вечны дом. Пэўна, ён усё жыццё памятаў пра смерць. За гэта ў старасці літасцівы Бог і абвясціў яму часіну свайго суда і міласэрнасці. А вось той чорны госць, што не даваў спакою пану, ужо трэці раз з'явіўся на сцэне ў нашых гісторыях. Не спіць злы дух, усюды шкодзіць людзям і заўсёды сябруе з тымі, хто забывае пра бліжніх сваіх. То кара Божая. Паслухаем жа цяпер, што твой таварыш скажа. Апавяданне 13. Чараўнік ад прыроды і кот Варгін. «Бывалі цуды даўней», – сказаў другі падарожны. «Чуў і я ад старых пра незвычайных людзей. Апавяданні пра аднаго з іх наймацней захаваліся ў маёй памяці. Жыў у нашым краі просты селянін Тамаш. Пра яго казалі, быццам нарадзіўся, маючы ўсе зубы, а калі вырас, ведаў усе сакрэты чараўнікоў, хоць чараваць не вучыўся. Нячысцік ад яго не мог схавацца. У кожнай перамене, у любым абліччы ён заўсёды яго бачыў і пазнаваў. Да ўсіх людзей ён меў прыязнасць, ведаў нейкія сакрэтныя словы, якімі перамагаў злога духа, дапамагаючы пакутным і нешчаслівым людзям.
Змучаныя цяжкай хваробаю паны, калі вучоныя дактары дарагія лекі не давалі ім палёгкі, пасылалі па Тамаша, і той нейкім таемным словам хутка вяртаў ім здароўе і спакой. Раскажу пра некалькі такіх выпадкаў. Аднаго разу пан Н вярнуўся з горада і прывёз дадому кота. Дзе і як яго набыў, я не чуў, толькі ведаю, што кот той быў незвычайны. Калі пан занёс яго ў пакой і пасадзіў на падлогу, усе сямейнікі абступілі госця і здзіўлена глядзелі, як той паважна пахаджваў па хаце, падыходзіў, варкочучы да кожнага, і з усімі быў такі ласкавы, быццам гадаваўся ў гэтым доме. Пан Н сказаў жонцы: «Зірні, Антося, які цудоўны кот, вялікі, поўсць блішчастая, увесь чорны, як вугаль, вочы гараць. Ды гэта сапраўдны кашэчы кароль Варгін. Прывёз я яго, як найвялікшую рэдкасць». Кот ускочыў на стол. Пані пагладзіла яго рукою, ён прымружыў вочы, выгнуў дугою чорную спінку і, муркаючы, паважна пахаджваў па стале. Пані ўзяла яго на рукі. Пекны, ласкавы кот быў ёй да душы. Кот гэты атрымаў сялякія выгоды. Піў смачнае малако, спаў на мяккай пасцелі, на кліч «Варгін», бег да пані, бавіў яе, і ўсе ў доме яго любілі. Прайшоў месяц, прайшоў другі. Кот быў фаварытам цэлага дому і жыў як сапраўдны кашэчы кароль. Але праз некалькі месяцаў усе пачалі заўважаць нейкую перамену ў пані. У яе з'явіліся дзіўныя капрызы. Ніхто не мог адгадаць, чаго яна хоча. Нудная, неспакойная, сварлівая, карала без віны пакаёвак і лёкаяў, лаяла суседак, крычала на мужа. Ва ўсім маёнтку адзін кот быў добры і шчаслівы. Што гэта такое, думае сам сабе пан Н. Такая нечаканая перамена ў Антосі. Параіўся са старымі і дасведчанымі людзьмі. Усе пагадзіліся на тым, што пані хворая, бо часта плача, наракае, хапаецца за галаву, нібыта мучыць яе моцны боль і падае на ложак. Хворай ніхто не мог дагадзіць. Толькі кот спакойна варкатаў ля яе. «У яе, напэўна, спазмы», — сказаў пан. «Трэба клікаць доктара». Прыязджае доктар, пасылае па лекі. Лекі дарагія, выдаткі вялікія, а рады няма. Задумаўся доктар, не можа паставіць дыягназ, дык пан Н запрашае яшчэ некалькіх медыкаў. Сабраліся, пагаманілі між сабою, перамянілі лекі. Але і гэта не памагло, бо ніхто з іх не мог зразумець хваробу. Калі ўжо дактары з усёй сваёй навукай не далі палёгкі, хворая зрабілася яшчэ больш слабая і неспакойная, знаёмыя і суседзі параілі пану паслаць па Тамаша. Тамаш, казалі, нарадзіўся з зубамі, умее ад прыроды лячыць сілаю слоў, трэба верыць у таямніцы і ў цуды, хоць і не спасціг яшчэ іх чалавечы розум. Паслухаў пан Н і паслаў па чараўніка. Пані ляжала на пасцелі. Каля яе сядзела Паручнікава, што прыехала тым часам пераведаць хворую. Пакаёўкі стаялі ля дзвярэй, кожную хвіліну гатовыя выканаць загад, і чорны кот сядзеў, варкочучы побач. Заходзіць пан з Тамашом. Кот зірнуў на чараўніка агністым вокам, натапырыўся, пырхнуў і скочыў пад ложак. Тамаш, гледзячы на хворую і мовячы свае таемныя словы, падышоў да яе. Пані, убачыўшы чараўніка, усхапілася ўгневаная з ложка і толькі раскрыла рот, каб нешта сказаць, як рой восаў вылеціў з яе вуснаў і разляцеўся па пакоі. Яны джалілі ўсіх і блыталіся ў валасах у людзей. Кот, жахліва лямантуючы, бегаў па сталах, кідаўся на вокны і сцены, нарэшце схаваўся за грубкаю і пранізліва мяўкаў. Страх агарнуў усіх, пані ўпала на ложак. Чараўнік адчыніў дзверы, і ўся тая куслівая жамяра
знікла. Няхай цяпер хворая крыху адпачне, сказаў Тамаш. Праз колькі гадзін будзе зусім здаровая. Скажы, Тамаш, з чаго пачаліся тыя страшныя пакуты мае жонкі? Адкуль і як у яе галаве завяліся тыя восы? Дактары не маглі вызначыць яе хваробу. Няма тут нічога дзіўнага, адказаў Тамаш. Пані любіла бавіцца з катом, і ён сваім нячыстым варкатаннем распладзіў яе галаве, як у гняздзе атрутных восаў. Кот! Варгін! Закрычаў пан. Ці можа такое быць? Такі пекны, такі лагодны звярок, усе яго любілі, і ўсё ў яго было. Раю пану быць асцярожным. Каты, асабліва чорныя, маюць атруту. Сказаўшы гэта, ён узяў шапку і выйшаў з пакоя. «Павесіць ката!» – закрычаў пан Н. І гэты поўны гневу загад перапалохаў усіх. «Паклікаць сюды каго-небудзь, няхай выцягне ката з-за грубкі, павесіць яго!» «Сорам!» – сказала пані Паручнікава. «Даваць веры чараўніку, які тут нас усіх сваім шарлатанствам падмануў! Хіба маглі ад гэтага ката нарадзіцца атрутныя восы ў галаве? Не чыні, пан, такой жорсткасці! Я яго забяру з сабой! Кот рэдкі, і ён у маім доме, пэўна, ніякае шкоды не ўчыніць!» «Павесіць ката неадкладна!» – крычаў пан Н у гневе. Заходзіць у пакоі лёкай, шукае за грубкаю ката, але таго там ужо не было. Пан і лёкая гледзелі ўсе куты, глядзелі пад сталамі і пад ложкамі, шукалі за мэбляй, і нідзе Варгіна знайсці не маглі. Дзверы і вокны былі зачыненыя. Як ён уцёк? Стаяць здзіўленыя. Кот знік, нібы дух пракляты. Пані ўжо была здаровая і спакойная. Ва ўсёй ваколіцы дзівіліся з гэтага здарэння. Дактары не верылі і кпілі з людской прастаты, але люд верыў у сілу Тамашовых слоў, ішоў да яго па параду і заўсёды меў палёгку ў пакутах. Пані Паручнікава хацела мець Варгіна ў сваёй хаце. Дужа шкадавала, што не ведае, дзе гаротнік хаваецца ад несправядлівага гневу. Аднаго разу, бавячы час дома з суседкамі, яна так апавядала гасцям пра ката Варгіна. «Я не бачыла нічога пякнейшага, як той незвычайны звярок, чорны і як вугаль, поўсць бліскучая, гладкая, мяккая, як аксаміт, касматы хвост, як у собаля, вочы, поўныя агню, гараць, як свечкі, сам велізарны. О, калі б магла дзе-небудзь такога ката знайсці, дорага заплаціла б за такую рэдкасць». Падчас гэтай размовы забягае Зося, старэйшая дачка пані Паручнікавая, і крычыць: «Ах, мама, які велізарны кот сядзіць у вітальні!» Адчыняюць дзверы і бачаць. У цёмным куце чорнага ката, вочы зіхацяць, як свечкі. Гаспадыня адразу пазнала Варгіна і ледзь сказала: «Варгін!» Як ён, варкочучы, падышоў да яе. Пані ўзяла яго на рукі, занесла ў пакой і пусціла на падлогу. Варгін паважна пахаджваў па пакоі, а дзеці і госці, стоячы вакол, глядзелі са здзіўленнем і хвалілі незвычайнага ката. «Табе, Зося, трэба клапаціцца, каб Варгін быў заўсёды накормлены і дагледжаны», – сказала Паручнікава. «Цешыць мяне, што ён з'явіўся ў маім доме. Тут такое няшчасце, якое ён зазнаў нядаўна ў доме пана Н, яго не напаткае. Ці ж праўда, што такі прыгожы кот мае атруту і шкодзіць сваім варкатаннем?» Колькі тыдняў Варгін быў найшчаслівейшы з катоў.
Меў добрае малако, усе яго любілі, а найбольш дзеці. Яны кідалі кату мячык, а той спрытна лавіў яго лапамі, бегаў з дзецьмі па пакоі, скакаў па крэслах, сталах і канапах, гуляў з малымі ў садзе, забаўляў іх, лазячы па дрэвах. Пасля забаў і прамінадаў ён ляжаў з дзецьмі на траве пад шатамі густых ліп. А калі вяртаўся ў пакой, яго сустракала Зося, брала на рукі, гладзіла белую ручкаю і не раз шчаслівы Варгін, варкочучы, засынаў яе на каленях. Нарэшце дзіўныя перамены заўважаюць усе. Дзеці, раней спакойныя, цяпер лезуць на сталы, на камоды, страшна крывелюцца, часам мружаць вочы, як совы, баючыся святла, глядзяць, як пачвары выкрыўляюцца целам, кідаюцца ў вокны, бягуць да вады, усіх лаюць. Зося зусім змянілася. Часам угневаецца на ўсіх, сядзіць смутная, наракае на ўсіх людзей, на цэлы свет, а часам занадта вясёлая, танцуе адна, кружляе па пакоі, пляце лухту, зрабілася легкадумнаю, пераборлівую, ніхто ёй дагадзіць не можа. Аднаго дня пані Паручнікава бавілася з гасцямі, дзеці коўзаліся на падлозе. Зося павярнулася колькі разоў у пакоі і села ў куце, самотная і сумная, а Варгін прымайстраваўся ў фатэлі і варкатаў, прымружыўшы вочы. «Дзіўныя перамены бачу я ў тваім доме», — сказала прыяцелька пані Паручнікавая. «Дзеці, асабліва твая старэйшая дачка, не падобны да саміх сябе. Чула я пра чорнага ката, што ён вельмі шкодзіць. Ці не Варгін гэта іх заразіў? У такім няшчасці, як кажуць людзі, дактары не дапамогуць. Прасі Тамаша, ён адзін можа вылікаваць». Калі сказала гэта, то кот Варгін завішчаў некаціным голасам, скочыў у вакно і вокам гненна знік. Паручнікава збялела, і ўсіх гасцей ахапіў страх. Раскрыліся ў маці вочы, зразумела яна сваю памылку і нешчаслівыя вынікі яе. Хутка пасылае карэту па Тамаша, просячы, каб паспяшаўся і ўратаваў яе ад няшчасця. Прыехаў Тамаш. Маці расказала яму пра бяду, што прыйшла ў дом. Чараўнік глянуў на паненку, на дзяцей, паціснуў плячыма і кажа: «Будзь, пані, спакойная, хоць дзеці ўжо хворыя, але яшчэ не позна. З іх галоў лёгка можна выгнаць пачвар, што завяліся ад кацінага варкатання». Ён загадаў паставіць усіх дзяцей пасярод пакоя, а сам, наблізіўшыся да іх, прашаптаў таемныя словы. Страх агарнуў усіх, хто глядзеў на гэта. З дзяцей сыпаліся некія дробныя, страшныя і дзіўныя звяркі накшталт жаб і мышэй. Поўзалі па пакоі і шукалі схова ў шчылінах. Пранізлівы іх піск закладаў людзям вушы. З галавы шпаненкі Зосі выляталі матылі размаітых памераў і расфарбоўкі, мітусіліся пад столлю, а маці, гледзячы на гэта, дрыжэла ад страху і была як непрытомная. Тамаш, пабачыўшы яе пакуты, махнуў рукою, і адразу зніклі матылі і ўсе пачвары. Нарэшце Тамаш, каб яшчэ больш супакоіць расхваляваную маці, запэўніў, што дзеці яе не захварэюць больш на гэтую немач, калі яна не забудзе цяперашніх пакут і будзе пільнаю, баронячы дзяцей ад гэткіх забаваў. Калі пасля чараў дзеці пайшлі ў свой пакой, а Тамаш узяў шапку, каб ісці дадому, прыехаў суддзя Дадэмуха. Чалавек багаты і, кажуць, разумны, бо ўсе суседзі і знаёмыя заўсёды ў яго прасілі рады ў судовых справах. Пан суддзя зайшоў у пакой, прывітаўся з гаспадыняю, зірнуў на Тамаша і сказаў: «А гэты чараўнік чаго тут?» Пані Паручнікава расказала пра няшчасце, якое яна зазнала ад чорнага ката. Дадэмуха смяяўся да ўпаду, слухаючы пра такія цуды, і сказаў, звяртаючыся да Тамаша: «Добры ты, круцель, я не раз чуў пра твае чары, але сцеражыся, каб не зазнаў праз іх бяды». «Аднак я нікому зла не зрабіў», — адказаў Тамаш. «Людзей ашукваеш». Госці і гаспадыня, баронячы Тамаша,
даводзілі, што ў тых цудах, якія яны бачылі на свае вочы, не было ніякага ашуканства. «А дзе ж усё-такі той варгін?» – спытаўся суддзя. «Хачу яго пабачыць. Гэта звер незвычайны. А можа, пані Паручнікава, не жадаючы мець у сваім доме ката, што, як люты вораг, учыніў ёй столькі гора, дазволіць мне ўзяць яго сабе? Я люблю такія рарытэты. Чуў гісторыі, што дзесьці ў пекных садах каты апавядалі байкі і розныя старыя паданні. Прыязджалі туды багатыя паны і князі, каб пабачыць і пачуць такія цуды. І гэты кот у мяне не менш здзівіў бы ўвесь свет, творачы сваім варкатаннем рознакаляровых матылёў, жамярыц і розных звяркоў. З далёкіх краёў прыязджалі б да мяне паглядзець на такія дзівосы». «Ахвотна аддала б пану суддзю, але ж ён уцёк у вакно». «Ах, як шкада», – сказаў Дадэмуха, а, павярнуўшыся да Тамаша, дадаў: «Ці не можаш ты злавіць яго якімі чарамі і прывесці мне? Можаш, пані, узяць яго і цяпер з сабою». Толькі Тамаш гэта сказаў, як раптам з'явіўся кот-варгін. Змоўкалі ўсе і дзівіліся на яго. Кот стаяў ля печы, натапырыўшы выгнутую дугою спінку, кашлаты хвост, як вужака, звіваўся на падлозе, вочы гарэлі, як два распаленыя вугельчыкі. «Да яго страшна падысці», – сказаў суддзя. «Пэўна, ён быў жорстка пакараны, што так гневаецца. Але ж які велізарны кот! Бяры, пані, цяпер смела, потым толькі будзь асцярожны». Суддзя Дадэмуха загадаў лёкаю занесці ката ў карету і сам, трохі забавіўшыся, развітаўся з пані Паручнікавай. Тамаш таксама заспяшаўся да хаты. Прайшло няшмат часу. Дзіўныя гісторыі пра пана суддзю папаўзілі па павеце. Што з ім зрабілася? Абрыд усім, усіх падазраваў, што раяць яму дрэннае, зычаць злое, хочуць яго загубіць, выдумляюць некую страшэнную здраду. Штовечар аглядаў зброю, набіваў стрэльбы і пісталеты, уначы не спаў, быццам баяўся некага нападу. Гнеў яго быў страшны, жорстка і часта без усялякае віны караў лёкаяў. Ва ўсім яго доме не было жывое душы, якая чулася б у бяспецы і спакоі. Толькі кот-варгін, найлепшы прыяцель, седзячы ля яго, свяціў вачыма і нязменным варкатаннем бавіў пана. А найбольш мроілася пану суддзі, нібыта ўсе маёнткі ў полацкім і невельскім паветах належалі калісьці яго фаміліі. А прыкраў панам, выклікаючы іх у суд, ганарыўся знакамітасцю роду Дадэмухаў, апавядаў, як некалі раскашавалі яго продкі, добра пілі, добра елі, жылі пышна, як сапраўдныя паны. Аднаго дня за нейкаю патрэбаю прыехала да пана Дадэмухі некалькі чыноўнікаў. Не ведаю, што там было, але кажуць, пан суддзя быў на той час вясёлы, гасцей прымаў ласкава. За жартамі і размоваю адзін з іх убачыў на крэсле ката-варгіна. А гэта ж той самы кот, які некалі быў у доме пана Н і пані Паручнікавае. І там, быццам бы ад яго варкатання, завяліся ў галовах восы, матылі, розныя звяркі. Вучоныя дактары не маглі даць рады, а Тамаш, шэпчучы нейкія сакрэтныя словы, вылікаваў усіх. «Ха-ха-ха!» – рваў смехам бакі пан суддзя. «Ці можна верыць такой лухце? Ужо колькі месяцаў гэты кот заўсёды са мною, аднак я зусім здаровы, і ніводзін паразіт не дакучае мне ў галаве». «Аднак, пані суддзя, – сказаў жартуючы другі госць, – ці не кот гэты параіў распачаць справу аб маёнтку з панам ротмістрам Ц? Мне здаецца, што гэта скончыцца нічым, бо я не бачу ў патрабаваннях пана ніякай слушнасці». «Гэты кот не вучыўся праву, – сказаў суддзя, – я сам ведаю, што раблю». «Я не бачыў ніколі таго Тамаша, – сказаў адзін з гасцей, – а пра яго апавядаюць столькі цікавых рэчаў. Ці не можна паклікаць яго сюды? Здаецца, недалёка дзесьці жыве. Няхай бы пашаптаў свае чарадзейскія словы. Можа, і мы ўбачылі б якія цуды.
Пэўна, хочаце даведацца, сказаў смеючыся суддзя, ці ёсць у мяне ў галаве якая-небудзь жамяра. Каб задаволіць вашу цікаўнасць, зараз пашлю па яго. Няхай прыйдзе і лекуе мяне самога. Убачым, ці здолее нас ашукаць сваім шэптам. Калі суддзя загадаў лёкаю ісці па тамаша, кот пырхнуў, скочыў з крэсла і, седзячы пад сталом, дзікім і неспакойным варкатаннем выказваў свой гнеў. Яго вочы гарэлі агнём, на спіне і хвасце тапырылася поўсць, здавалася, кот бачыць перад сабою ворага. «Баргін баіцца тамаша», — сказаў нехта з гасцей. Толькі ўспомнілі пра яго, а кот ужо месца сабе не знаходзіць. Суддзя ўзяў яго на рукі, пасадзіў каля сябе, гладзіў, каб супакоіць, але вочы ў ката ўсё адно гарэлі, і поўсць тапырылася на спіне і хвасце. Неба закрылі воблакі, а зямлю зацьміў вячэрні змрок. У доме ў пана суддзі гарэлі свечкі і не перапыняліся размовы і спрэчкі пра розныя судовыя справы. Гаспадар імпэтна даводзіў законнасць усіх сваіх юрыдычных патрабаванняў, сцвярджаў, што павінен абавязкова дамагчыся свайго, што не пашкадуе на гэта выдаткаў, каб завалодаць маёнткамі сваіх ворагаў, а іх прымусіць жыць на жабрачым хлебе. Знячэўку здзіўляе ўсіх нечуванае дзіва. Кот вырастае да сабакі і вые лютым сабачым голасам. Гаспадар і госці, уражаныя гэтым, скамянелі. Ад спалоху не маглі і слова вымавіць. Адчыніліся дзверы, зайшоў Тамаш. Кот скочыў і з такім імпэтам сігануў у акно, што зламаная рама ўпала за сцяною, шыбы разляцеліся на друзачкі, і ён знік у начным цемрыве. Тамаш падышоў да гаспадара, і калі той глядзеў на яго як непрытомны, пачаў казаць чарадзейныя словы. І тут можна было ўбачыць яшчэ страшнейшае відовішча. З усіх адтулін з галавы пана суддзі выляталі пухіры накшталт мыльных бурбалак і, лопаючыся пад столлю, перамяняліся ў жахлівых пачвараў. Тут і крылатыя вужакі, і цмокі, і іншая брыдота, падобная да спарахнелых шкілетаў. Усё гэтае страхоцце лётала над галовамі, на падлогу падалі косці і чарапы. Ад жаху госці самі нагадвалі трупаў, што паўставалі з магіл. Нарэшце Тамаш махнуў рукою. Усе тыя вужакі, цмокі і шкілеты зніклі, і ён сам выйшаў за дзверы, пакінуўшы гаспадара і гасцей знямелымі ад страху. Праз выламанае вакно вецер кранаў полымя свечак на сталах, недзе далёка заспяваў певень, і гадзіннік выбіў поўнач. Гаспадар і госці пасля доўгага маўчання нарэшце апрытомнілі. Яны пабачылі на свае вочы цуды, ад якіх яшчэ бегалі ў іх па спінах мурашкі, і цяпер паверылі ў сілу тамашовых слоў, якіх слухаюцца нават духі. Суддзя Дадэмуха са слязьмі на вачах прызнаўся, што ўсе яго намеры і вымогі былі несправядлівыя, і прысягнуў, што жыцьме з усімі ў згодзе і сяброўстве і не прымусіць болей сваіх бліжніх плаціць непатрэбныя выдаткі. Тамаш шмат дапамагаў няшчасці і простым сялянам. Немагчыма нават усё распавесці. Шкада толькі, што ён пакінуў нашу старонку і пайшоў у далёкі край. Якая прычына, спытаўся Завальня, што ён пакінуў сяброў і бацькаўшчыну? Розныя пра гэта засталіся думкі між людзей. Кажуць, нібыта некаторыя паны і вучоныя лекары даводзілі ўсім, што слова — вецер, які не можа ані дапамагчы, ані таксама пашкодзіць, што ўсе чалавечыя хваробы яны ўжо даследавалі, вывучылі, і ў аптэках кожны знойдзе патрэбныя яму лекі, што такіх атрутных шкадлівых катоў на свеце няма, што Тамаш ашукваў усіх, творачы цуды, і карыстаўся з людской наіўнасці. Нарэшце дайшло да таго, што чараўніку пачалі чыніць розныя ўціскі. Ён уцёк і схаваўся ад непрыяцеляў. Іншыя ж даводзяць, што быццам і сябры яго нават згадзіліся з думкаю вучоных галоў і крычалі: «Не словы нам патрэбны, пакажы нам зёлкі, мы самі збяром іх і будзем сябе лячыць».
Тамаш ведаў моц кожнай травы і тым дагаджаў сябрам, што па лугах, балотах, берагах рэчак і азёр збіраў зёлкі, вучыў, якія з іх атрутныя, а якія лекавыя, расказваў, дзе якая трава расце і як яе карыстаць. Так, дбаючы пра сваіх прыяцеляў, у травені, калі весяліцца ўся прырода, спяваюць птушкі ў полі і ў гаях, задуманы Тамаш блукаў па гарах і лугах, збіраючы травы і кветкі. На захадзе сонца, на даліне сярод лёгкай празрыстае смугі, ён убачыў русалку незвычайнае прыгажосці. На галаве яна мела сплецены з кветак вянок, на валасах зіхацелі кроплі расы, сукенка, белая як снег, была высыпаная размаітымі кветкамі. Яна, спяваючы чароўным голасам, завабіла Тамаша да сябе. Ён пайшоў за ёю і не вярнуўся да хаты. А ці з'яўляўся яшчэ дзе-небудзь той атрутны кот Варгін? — спытаўся дзядзька. З'яўляецца і цяпер. Нядаўна ў нашым маёнтку, калі паніч з людзьмі прыйшлі апоўначы да афіцыны, дык убачылі ў першым пакоі велізарнага чорнага ката. Дзверы і вокны былі зачыненыя, і ўсе дзівіліся, якім чынам ён туды залез. Калі хацелі яго злавіць і выкінуць, кот, ратуючыся, не зрабіў аніводнага шораху, а як лёгкі вецер пералятаў цераз сталы, шафы і канапы, нідзе не затрымліваючыся. Нарэшце сеў у куце, і калі яго акружылі, каб схапіць, імгненна знік. Усіх агарнула трывога, і дрыжыкі пабеглі па целе. Часам, у навальнічную ноч, калі вецер вые за сцяною, можна пачуць жахлівае варкатанне таго ката, і цяжкая туга лажыцца на душу. Бачаць сяды-тады апоўначы яго агнёвыя вочы, нібы дзве свечкі. Трывожна тады на сэрцы. Але не ўсе даюць веры гэтым страхам. Толькі просты люд моліцца, просячы Бога, каб збавіў ад таго нячысціка. «Бура на падворку», — сказаў дзядзька. «Шуміць вецер за сцяною, замятае ўсе дарогі снегам. Заўтра не паедзеце вельмі рана. Ды і няма вам патрэбы спяшацца. Хлеб і сена, дзякуй Богу, маю. Дык можам яшчэ нейкі час пагаманіць, пакуль певень заспявае. Што ж нам раскажа цяпер ваш трэці таварыш?» Апавяданне 14. Дзіўны кій. Трэці падарожны быў яшчэ малады. Вусы і барада ў яго кароткія і мяккія. Твар паказваў на моцнае здароўе і добрую памяць. Пачаў ён так. «Я нічога яшчэ не сустрэў у жыцці такога, што было б вартым асаблівай увагі. Але чуў некалькі гісторый, якія апавядаюць у нас у доўгія зімовыя вечары. Адну з іх пра дзіўны кій раскажу пану. Калісьці ў багатага чалавека служыў малады, працавіты і пачцівы парабак Алешка. Быў ён дбайны, паслухмяны і стараўся ва ўсім дагадзіць свайму гаспадару. Гады 3 праслужыў ён без усялякіх спагнанняў. На 4-тым годзе за ўсю сваю працу атрымаў толькі 3 талеры і пайшоў з імі шукаць іншыя службы. Як цяжка жыць на свеце беднаму чалавеку, думаў ідучы. О, калі б я меў грошы, шмат на свеце добрага зрабіў бы. Ёсць людзі, засмучаныя старасцю і калецтвам, якія і працуючы не могуць зарабіць сабе ні грошай, ні хлеба. Я іх забяспечыў бы, каб маглі спакойна жыць да самай смерці. Калі гэтак падумаў, убачыў жабрака. Той быў без рукі, змучаны падарожжам і голадам. Алешка дастаў талер, даў бедаку і пайшоў далей. Прайшоўшы крыху яшчэ, заўважыў сляпога, якому быў за павадыра 10гадовы хлопчык. Сляпы просіць, каб злітаваўся над яго калецтвам. Алешка дастаў другі талер і аддаў жабраку. Ідучы далей, убачыў трэцяга старца, зусім згорбленага, барада і валасы на галаве белыя, як снег. Успёршыся на кій, дрыготкім голасам
прасіў той міласціну. Алешка выняў апошні талер і, аддаючы яго жабраку, сказаў: «Бяры мой апошні талер. Сёння ён мне не трэба, але не ведаю, які лёс выпадзе мне заўтра». «Не турбуйся за заўтрашні дзень», – сказаў жабрак. «Аддаю табе гэты кій. Ён служыў маёй старасці, і ты, калі будзеш мець якую-небудзь патрэбу, падымі да неба той канец кія, якім абапіраешся на зямлю, і адразу зробіцца ўсё, што ты захочаш». Сказаўшы гэта, ён аддаў кій, а сам імгненна знік. Алешка доўгі час стаяў задуманы, разважаў пра дзіўную здань у вобліку беднага старца, пра таямнічую сілу кія, які трымаў у руках, і, агорнуты гэтымі думкамі, пайшоў далей. Бачыць перад сабою лес, спавіты дымам, нібы густым туманам. Падыходзіць бліжэй. Страшны пажар у бары. Полымя, гнанае ветрам, запальвае галіны высокіх хвояў. Ласі, дзікія козы, ратуючыся ад агню, кідаюцца ў ваду і плывуць на другі бок возера. Сяляне ў роспачы дарэмна спрабуюць утаймаваць імклівае полымя, якое ўжо дасягае палеткаў і пагражае паглынуць усе пасевы. Алешка згадаў старцавы словы і падняў канец кія ўгору. У момант пажар ачах, нібыта заліты вадою. Толькі чорныя клубы дыму падымаліся ў неба. Людзі здзіўлена глядзелі на гэта, а Алешка пайшоў далей. Раптам пацямнела, схавалася сонца ў аблоках, з-за гор паднялася страшная хмара і закрыла большую частку неба. Бесперапынна ўспыхвалі бліскавіцы і стралялі адзін за адным перуны. Падзьмуў вецер, жывёла ўцякала з пашы, страх ахапіў усіх сялян. Алешка падняў кій да неба. Клубы чорных воблакаў вецер разнёс у розныя бакі, і навальніца не ўчыніла аніякае шкоды. Калі сонца паліла ў полі працу земляробаў, высыхала трава на лугах і паплавах. Алешка чароўным кіем выклікаў з далёкіх краёў хмары, і шчодры дождж ажывіў зямлю. Шмат ён дапамагаў бедным і нешчаслівым, і людзі дзякавалі лёсу. Нарэшце Алешка пайшоў у далёкі край, дзе за лясамі, за водамі, за гарамі ёсць велізарная краіна, у якую страшны чарнакніжнік заслаў злых духаў і ператварыў яе ўсю ў жахлівую пустэльню. Колькі дзён і тыдняў Алешка з кіем у руках ішоў далей і далей, мінаў вёскі і гарады, мінуў велізарныя з даўніх часоў некранутыя сахою пусткі і прыйшоў на месца, дзе хавалася ў цёмных лясах вузкая ўтравелая дарога. Там ён убачыў велізарнага асілка. Найвышэйшыя бярозы ледзь маглі вершалінамі дастаць да яго шырокіх рамёнаў. Ён адной рукою выдзіраў з зямлі стагадовыя дубы і, перанёсшы іх на новае месца, саджаў зноў зямлю. Калі ўбачыў вандроўніка, пагрозліва закрычаў: «Чаго ты прыцягнуўся ў гэтыя цёмныя лясы? Загінеш, як нікчэмны чарвяк». «Я не такі палахлівы, як табе здаецца», – адказаў Алешка і ўзняў канец кія ў неба. Зашумеў лес, і вокам гненна ўпалі велізарныя дрэвы, вырваныя з зямлі, нібыта прайшла па іх страшная бура. Сам асілак, пакараны незразумелаю сілаю, паваліўся, як стагадовы дуб, на дол і папрасіў літасці. «Хто ты і што робіш у гэтай глухой пустэльні?» – спытаўся Алешка. «Тут недалёка мяжа царства вялікага чарнакніжніка», – сказаў асілак. «Я, дубіня, яго лёкай, вартую гэтыя цёмныя лясы, а цяпер хачу служыць табе». «Устань і вартуй лясы, але не нападай на вандроўнікаў, а дапамагай ім». Сказаўшы так, Алешка пайшоў далей. Ідзе праз цёмныя бары, бачыць перад сабою толькі хвоі, а над сабою неба. Сустракае толькі дзікага звера, часам адзываецца здалёку пугач.
Калі прайшоў цёмныя пусткі, нечакана адкрылася яго воку велізарная даліна, пасярод якой плыла шырокая рака, зарослая па берагах густым чаротам, і, бегучы з розных бакоў, уліваліся ў яе ручаіны. На высокім беразе сядзеў асілак, падобны да велізарнай скалы. На яго галаве раслі такія цвёрдыя валасы, што вецер не мог варухнуць іх. З-пад носа тырчалі велізарныя вусы. Ён закідаў іх на самую сярэдзіну ракі і выцягваў вялікія рыбіны, што былі яму за ежу. Калі гэтая пачвара ўбачыла Алешку, дык закрычала: «Чаго ты прыцягся сюды? Ані човен рыбацкі, ані дзікі звер не пераплывалі гэтыя ракі. Толькі птушкі бяскарна могуць ляцець на той бок. Загінеш тут за свае дурное смеласці». «Я не баюся тваіх пагрозаў», — адказваў Алешка і ўзняў кій у неба. Завірылася вада, і рака, нібыта падаючы з высокіх гор, пачала змываць імкліваю плынню берагі. Паваліўся асілак, як скала, падмытая вадою, скарыўся і папрасіў літасці. «Ты хто? Навошта, жывучы тут адзін, забараняеш хадзіць іншым?» – спытаўся Алешка. «Тут недалёка мяжа царства вялікага чарнакніжніка. Я пруд яго лёкай, вартую гэтую рэчку, каб ніхто не пераплываў яе. А цяпер хачу служыць табе. Устань, можаш лавіць рыбу ў гэтай рацэ, але не чапай вандроўнікаў, не забараняй пераплываць на той бераг, а нешчаслівым дапамагай. А цяпер пакажы, дзе можна перайсці на другі бераг ракі». Калі так сказаў, супакоілася вада, а пруд перакінуў вуз на другі бераг. Алешка прайшоў па ім, нібыта па плывучым мосце, падняўся на высокі бераг і рушыў далей. Неўзабаве ўбачыў ён перад сабою вяршыні велізарных гор, што ўздымаліся над усёй зямлёю, нібыта хмары перад рабінавую ноччу. Падышоў бліжэй і ўбачыў асілка, які быў мацнейшы і страшнейшы за дубіню і пруда. Гэты волат збіраў горы і скалы ў адно месца і, стаўляючы іх адна на адну, будаваў мур, які быў ужо вышэй за аблокі. Убачыўшы вандроўніка, ён закрычаў страшным бэгрымоты голасам так, што задрыжала ўся ваколіца. «Куды ідзеш, небарака? Не пералятае праз гэтае месца ні арол, ні сокал, і воблакі далей не плывуць. Загінеш, як нікчэмны чарвяк». «Я не баюся тваіх пагрозаў», — адказваў Алешка і ўзняў кій у неба. Абваліліся скалы і горы, скаланулася зямля. Перапалоханы асілак зваліўся на дол і папрасіў літасці. «Ты хто? Каму ты служыш, носячы гэтыя скалы і горы на плячах? Навошта трэба гэтая сцяна, вышэйшая за аблокі?» «Я гарыня, лёкай вялікага чарнакніжніка. Тут мяжа яго царства. Ён не любіць птушак, хмар і ветру, хоча патушыць на небе сонца і зоркі, каб была вакол толькі цемра. Але табе само неба спрыяе, ты мацнейшы за майго гаспадара. А таму я хачу кінуць гэтую цяжкую працу, служыць табе і ісці туды, куды ты загадаеш. Хадзем у царства вялікага чарнакніжніка, будзеш мне там паказваць дарогу». І вось бачыць Алешка перад сабою смутную краіну, дзе знямела ўся прырода, ані звера, ані чалавека. На пагорках узвышаліся руіны старых замкаў, а ў далінах відаць былі нейкія скамянелыя постаці, падобныя да жабракоў у сумным одуме. Дзе-нідзе ў тумане стаяць на грудах ніцыя бярозы, а над зацвілую вадою самотныя вербы. У некаторых мясцінах былі чорныя лясы, але аніводная птушка не абзывалася ў тых лясах, толькі паўсюль лёталі крумкачы. Чорныя птушкі сабраліся ў чараду і віселі над лесам, нібы чорная хмара.
Цёмны туман з усёй прасторы аддаляўся ўсё больш і больш, і з яго ўтвараліся дзіўныя і страшныя постаці. Нібыта войска на конях плыло ў паветры і, як дым, гінула воддаль. «Што гэта за здані?» – спытаўся Алешка. «Гэта сілы вялікага чарнакніжніка, якія слабеюць ад ветру, што блукае па свеце». «Што гэта за нямыя камяні, якія здалёк нагадваюць скамянелых людзей?» «То жыхары гэтае зямлі, ніцыя бярозы і вербы над вадою, іх жонкі, маткі і сёстры. Ты, моцаю свайго кія, можаш адчараваць іх». Алешка ўзняў кію неба, павеяў лагодны ветрык, неба распагодзілася, разлілося вясенняе святло, зашумеў лес, ажылі дрэвы, зазелянелі пекнымі барвамі. Нечакана ў паветры і ў гушчарах загучалі птушыныя песні. Людзі, што былі падобныя на камяні, уздымалі рукі і вочы да неба. Ніцыя бярозы ды вербы на берагах рэчак перамяніліся ў прыгожых кабет і хадзілі па квяцістых лугах, звінелі крыніцы, рэкі ды азёры свяціліся, як люстэркі, вёскі ды замкі напоўніліся людам. Неўзабаве увесь гэты край заквітнеў шчасцем і дастаткам. Алешка пасяліўся там, ажаніўся з прыгожай і багатаю князёўнаю. Было гучнае вяселле ў палацы, які свяціўся золатам і срэбрам. Сабралася шмат князёў, графаў і іншых знакамітых гасцей. Некалькі дзён і начэй гучала музыка. І я там быў. Мёд і віно піў і весела гуляў. «Добрае апавяданне», – сказаў Завальня. «За 3 талеры, ахвяраваныя жабракам, вызвалі ўвесь край ад няшчасця. І сам стаў шчаслівы. Але яшчэ не поўнач. Можа, што раскажа нам і 4-ы ваш таварыш?» Гаспадарчыя клопаты. Рады быў бы распавесці пану да ўзыходу сонца якія байкі або даўнія гісторыі, калі б на душы было спакайней. Не мінулая, а прышласць кранае мне сэрца. Толькі гэтым думкі і занятыя. І цяжка гаварыць пра нешта іншае. «Мусіць, чакаеш нейкай бяды, калі так маркоцішся?» – сказаў дзядзька. «Ужо сакавік, блізка вясна, а гэтая пара года ў нашым краі не ўсіх цешыць. Сяму таму і ўначы спачыну не дае. Увесну ні адзін гаспадар дбае, каб падчас сяўбы было чым сеяць. Пэўна, і твае клопаты пра гэта. У нас адна бяда не ходзіць. Няшчасці з розных бакоў нападаюць на чалавека так, што ўсё з рук валіцца, і няма надзеі калі-небудзь адпачыць пасля цяжкай працы. Мой сын, жывучы цэлую зіму ў горадзе, зарабіў 10 срэбных рублёў. За гэтыя грошы я цяпер у Полацку купіў насення. Дзякуй Богу, маю што пасеяць. Але хто будзе араць ніву? Хто пойдзе на паншчыну? У сям'і толькі 3 мужчыны могуць працаваць, аднак я сам мушу кожны год выжыльвацца, бо сыноў маіх пасылаюць недзе далёка зарабляць грошы, ад якіх хата не мае аніякага прыбытку. Не ведаю, ці змагу сёлета сам працаваць, бо здароўе дрэннае і сіла слабее, а наняць парабка не маю грошай. Не ведаю, адкуль гэтая хцівасць завялася ў нашым краі, сказаў дзядзька. Паны хочуць мець усе выгоды, а на гэта грошай ніколі не хопіць. Я заўсёды паўтараю ўсім, зямля, толькі адна зямля задаволіць усе патрэбы. На яе павінны звяртаць мы ўсю нашу ўвагу, яе павінны старацца палепшыць. Жылі б, як нашы добрыя гаспадары. Заборы і з поля маюць невычэрпны скарб, жывуць добра і людзям дапамагаюць. Даўней не было звычаю пасылаць людзей у далёкія краі зарабляць грошы, бо кожны пан меў дукаты ў скарбонцы, і ў сялян было шмат талераў.
плацілі падаткі, мелі ўсяго досыць і жылі спакойна. Так і наш стары пан паўтараў часта, каралеўства яму нябеснае. Уся воласць яго забыць не можа. Ведаў ён пра кожнага гаспадара ў сваім маёнтку, як хто працуе, як хто рупіцца пра зямлю, дбаў пра сваіх сялян, заўсёды думаў, як палепшыць ім жыццё. Тады кожны меў увесну столькі насення, колькі яму трэба. У гэты момант пачалі брахаць сабакі на панадворку, і нехта моцна пастукаў у браму. Дзядзька адразу паслаў парабка адчыніць. Арганісты Андрэй. Адчыняюцца дзверы, заходзіць у пакой Андрэй, увесь зацярушаны мокрым снегам. Атрасаючы шапку і адзенне, кажа: «Пахвалёны Езус Хрыстус, мір гэтаму дому. На векі вякоў, аман, і таму, хто гаворыць». «Але, відаць, пане Андрэй, — сказаў дзядзька, — што на дварэ няма спакою. Няхай Бог бароніць, што там дзеецца. Дождж, снег, вецер, завіруха. Едучы праз лес, яшчэ паўбяды было, але як выехаў у поле, згубіў дарогу і загінуў бы, пэўна, калі б не ўбачыў таго ліхтара, што свеціць цяпер над брамаю пана завальні. Убачыўшы гэтае святло, дзякаваў Богу, што блізка ўжо порт, дзе можна схавацца ад буры». «Я ўдзячны, што не забываеш пра мяне», — сказаў дзядзька. «Гіне зімовая дарога, хутка прыйдзе той час, калі буду жыць тут як пустэльнік. Рэдка хто мяне адведае». У часе гэтай размовы падарожныя і парабкі ўсе разам пайшлі ў чалядны пакой. «Я перапыніў прыемныя забавы, пэўна, госці апавядалі пану завальню розныя цікавыя гісторыі. Няхай ужо адпачываюць», — сказаў дзядзька. «Вецер шуміць на падворку, цяжка пачуць спеў пеўня, а можа ўжо і поўнач». «Яны ехалі па возеры? Думаю, лёд яшчэ моцны. Я цяпер вяртаюся да хаты, і заўтра таксама буду ехаць цераз Нешчарду. Лепей іншаю дарогаю, хоць гэта і далей, але бяспечней, бо на самы бераг ужо цяжка выехаць. Конь у гэтых падарожных уваліўся ў ваду, ледзь выцягнулі яго ўсе разам. Аднак падарожнаму трэба сагрэцца і пад'есці. Янка, папрасі панну Мальгрэту, каб згатавала госцю вячэру. У мяне ёсць выдатная рыба. Сёння прынёс рыбак Родзька. Добры ён чалавек, не забывае пра мяне. Я чуў, нібыта Родзька чараўнік. Пра гэта такая гісторыя ходзіць між людзьмі. Недалёка ад Гарадзецкай гары, дзе рэчка ўпадае ў возера, Родзька часта перад захадам сонца закідваў нерад і заўсёды з поўным чоўнам рыбы вяртаўся да хаты. Адзін рыбак, які жыў там недалёка, пазайздросціў ягонаму шчасцю, паскардзіўся, што Родзька ловіць рыбу ў чужой частцы возера і такім чынам забараніў яму плаваць блізка каля тых берагоў. Родзька прыгразіў, што пакарае зайздросніка так, што той не толькі ніякае карысці ад возера мець не будзе, але і такое ўбачыць страхоцце, што давеку не забудзе. Так і выйшла. Той рыбак пасля захаду сонца ў ціхае яснае надвор'е выплыў на возера і закінуў нерад. Цягне яго з вады, цешыцца і думае, што злавіў добрую чараду ляшчоў, і тут бачыць у нерадзе жахлівых пачвар, велізарныя галовы, вогненныя вочы, з піскам і крыкам б'юць скуранымі крыламі па вадзе, а некаторыя ўзляцелі ў паветры і лётаюць над яго галавой. Задрыжаў рыбак, валасы ўздыбіліся, крычаў, як вар'ят. Пэўна, выпаў бы з чоўна і патануў, але суседзі, пачуўшы пранізлівы крык, паспяшалі яму на ратунак. Не вер, пане Андрэй, такім плёткам. Гэта відавочная хлусня. Родзька добры і пабожны чалавек. Я маю пэўныя доказы. Ён новым нератам не пачне лавіць рыбу, аж пакуль ксёндз свянцонаю вадою не пакрэпіць. У святы дзень заўсёды бывае ў касцёле, у Гарбачове і ў расонах. Калі адбываліся набажэнствы падчас юбілею, Родзька як найлепей сябе паводзіў і быў на святой споведзі. Акрамя таго,
Вядома ўсім, як ён не любіць асташоў, якія выкарыстоўваюць бязбожныя чары ў сваім рамястве. Пасля дзядзька апавядаў пра дачыненне асташоў са злым духам і пра ўсё тое, што чуў пра іх ад родзькі. Пакуль скончылася размова, сабралі на стол. Павячэраўшы, Андрэй сказаў: «Дзякуючы гаспадару за гасціннасць, перад сном добра было прасказаць што-небудзь цікавае, але тым часам анічога мне на памяць не прыходзіць. Дык ахвярую пану кніжку, цікавейшую і карыснейшую за ўсе апавяданні. Гэта віленскі каляндар на гэты 1817 год. Тут прачытаеш шмат разумных рэчаў, карысных і цікавых. Тут ёсць парады гаспадару, тут сакрэты, якіх, пэўна, яшчэ пан Завальня не ведае. Напрыклад, як ахаваць капусту ад вусеняў, як бяліць палатно, як гадаваць свойскіх птушак і як гатаваць воцат, як палепшыць розныя садовыя дрэвы. Апрача таго, ёсць тут загадкі, показкі і апавяданні. Вялікі дзякуй. Гаспадару гэтая рэч вельмі патрэбная. Там пішуць і пра змены надвор'я, хоць і не заўсёды ўдала, аднак жа часам каляндар вельмі дапамагае сваімі парадамі адносна сенажаці і жніва. Але раскажы, пане Андрэй, што значаць гэтыя фігуркі? Бык, леў, рак, паненка, шалі, блізняты. Заўсёды сустракаю іх у календарах, а не разумею, навошта яны тут патрэбныя. Гэта планеты на небе, пад якімі нараджаюцца людзі і якія маюць уплыў на іх жыццё. А ўрэшце, не ведаю добра. Усе школы не сканчаў і па небе яшчэ не падарожнічаў. Янка гэта павінен ведаць лепей. У гэтым годзе будзе зацьменне сонца, сказаў дзядзька, чытаючы каляндар далей. Зацьменні сонца людзі прадказваюць, адказаў Андрэй, але не могуць прадказаць тое зацьменне, якое можа акунуць іх сэрцы ў смутак. У цябе ёсць нейкія непрыемныя весткі? Спытаўся дзядзька. Вельмі непрыемную вестку пачуў ад ксяндза пракуратара. Сумная вестка. Але мушу паведаміць пану Завальню. Дай Божа, каб яна не спраўдзілася. І нешта сказаў па сакрэту. Бачу смутак на дзядзькавым твары, перапынілася размова, доўга ён сядзеў, апанаваны нейкімі думкамі. Нарэшце прамовіў: «Час ужо і спаць. Можа, прысніцца што-небудзь лепшае. Ужо, пэўна, поўнач мінулася». Прынеслі ложак у пакой. Андрэй, стомлены дарогаю, хутка заснуў. Дзядзька, даўжэй, чым звычайна, шаптаў вячэрнія малітвы і патушыў агонь перад світаннем, калі певень заспяваў другі раз. Ад'езд. Вясна. Веяў цёплы ветрык, грэў сонечны прамень, з кожным днём цямнеючы раставаў на нешчардзе лёд. Пуста на ўсім возеры. У паветры лёталі толькі белыя крачкі. Ручаі збягалі з пагоркаў, шумела, заліваючы ўсю абалонь, рака. Вада пакрывала прыбярэжныя лугі і лясы. Высокія бярозы і вербы люстраваліся ў чыстым крышталі. Над палямі спявалі жаўрукі, а ўдалечыні адзываліся жураўліныя крыкі. У канцы красавіка зямля ўбралася зялёным кілімам. Ужо пастух выгнаў на пашу статак, ужо араты працаваў да захаду сонца. Ясным днём захаплялі вока пекным краявідам горы і лясы. Увечары адзываліся ў гаях птушыныя хоры і чароўныя песні салаўёў. Уначы на берагах нешчарды раскладвалі вогнішчы рыбакі, крычалі ў густым чароце качкі і вадзяныя куры. Сярод весялосці прыроды, сярод добрага надвор'я я быў журботны. Мае думкі азмрочыў смутак. Развітваючыся з веснавою роднаю зямлёю, адведваў палеткі і лясы.
Будучыня паўставала ў маіх думках як далёкая, дзікая і страшная пустэльня, дзе мяне могуць спаткаць прорвы, звяры і вужакі. Калі сонца хілілася да вечара, дзядзька, вяртаючыся з поля, паклікаў мяне да сябе і сказаў: «Чаму ты такі змрочны і задуманы? Думаю пра дарогу. Калі ты збіраешся пакінуць наш край? Хацеў бы заўтра. Ужо наважыўся, і няхай усё спомніцца хутчэй. Апрача таго, такое вясновае надвор'е — найлепшы час для падарожнікаў. Не трымаю, калі ўжо вырашыў. Будзеш мець заўтра каня і прыпасы на дарогу. Але цяпер, перш чым назусім ад'едзеш з гэтага краю, пабудзь у пана Марагоўскага, пана Сівохі і ў сляпога Францішка. Едзеш у той бок, і ад дарогі недалёка трэба будзе ад'язджаць. Яны любяць цябе, шчыра зычаць шчаслівага жыцця». Раніцай, калі ўсё ўжо было падрыхтавана, пан Завальня сказаў: «Янка, я паўтару табе напамін, які калісьці сам чуў ад свайго бацькі. Ідзі ў свет, шукай сабе долі, любі Бога, бліжняга і праўду. Апека Творцы цябе не пакіне. Служачы, будь адданы і працавіты, калі зазнаеш няшчасце, цярпі. У бядзе не паддавайся роспачы. Памятай, што на свеце няма нічога вечнага. Толькі на небе ад стварэння свету свеціць тыя самыя зоркі і тое ж самае сонца. Калі спаткаеш дзесьці там далёка шчаслівейшых ад нас людзей, калі ў вёсках і ў гарадах у іх заўсёды песні, музыка і вясёлыя забавы, калі ўся зямля нагадвае пышны сад і штогод добра ўзнагароджвае земляробаў, не забывай пра пакуты сваіх землякоў. Няхай твая малітва да Бога лучыцца з іх малітвамі. Можа, калі-небудзь і нашыя дзікія бары і лясы загучаць вяселлем. Бог магутны і міласэрны. Пра шмат гадоў, можа, калі-небудзь наведаеш гэты край, ужо, пэўна, не ўбачыш тых старых людзей, з якімі столькі разоў размаўлялі ў маім доме. І мяне ўжо на свеце не будзе. Магілу маю, можа, хто-небудзь пакажа табе. Бывай здаровы. І памятай гэтыя мае словы». Праз гадзіну ўжо схаваўся ад мяне высокі лес, што акаляў сядзібу майго дзядзькі. Схаваліся чыстыя воды і зялёныя берагі возера Нешчарда.